хлопчык, які выжыў. Містер і місіс Дурслі, якія жылі ў доме нумар 4 па Private Drive, вельмі ганарыліся тым, што могуць любы час заявіць: яны нармальныя людзі. Яны проста не маглі быць замяшанымі ў чымсьці незвычайным і тым больш загадкавым, і цярпець не маглі усялякіх дзівацтваў. Містер Дурслі, буйны мужчына, у якога амаль цалкам адсутнічала шыя, а пад носам раслі вельмі доўгія вусы, працаваў дырэктарам фірмы пад назвай «Гранінгс», якая вырабляла дрылі. Місіс Дурслі, худая блондынка з вельмі вялікай шыяй, любіла зазіраць за чужыя платы і шпіёніць за суседзямі. У іх быў маленькі сын, якога звалі Дадлі. Па меркаванні бацькоў, у свеце яшчэ не нараджалася дзіця больш цудоўнае за іх сына. У гэтай сям'і было ўсё, чаго толькі можна пажадаць, але меў месца і адзін сакрэт. Прычым, больш за ўсё на свеце яны баяліся, што хто-небудзь пра яго даведаецца. Дурслі нават уявіць сабе не маглі, што з імі будзе, калі хтосьці дазнаецца праўду пра Поттэраў. Місіс Поттэр была сястрой місіс Дурслі, але яны не сустракаліся ўжо некалькі гадоў. Місіс Дурслі нават рабіла выгляд, што ў яе няма ніякай сястры, бо сястра і яе нікчэмны муж былі поўнай супрацьлегласцю сям'і Дурслі. Дурслі уздрыгвалі ад адной думкі, што сказалі б суседзі, калі Поттэры з'явіліся ў іх на вуліцы. Дурслі ведалі, што ў Поттэраў таксама ёсць маленькі сын, але яны яго ніколі не бачылі. І яны катэгарычна не жадалі, каб іх Дадлі меў зносіны з хлопчыкам такіх бацькоў. Калі містер і місіс Дурслі прачнуліся сумнай шэрай раніцай, таго дня, калі пачынаецца наша гісторыя, нішто, уключна з пахмурным небам за вакном, не прадвяшчала, што па ўсёй краіне адбудуцца таямнічыя, загадкавыя падзеі. Містер Дурслі нешта спяваў сабе пад нос, завязваючы самы жудасны гальштук, а місіс Дурслі паспешліва пераказвала ўчарашнія плёткі, адначасова упіхваючы Дадлі ў высокае дзіцячае крэсла. Ніхто з іх не ўбачыў вялікую рудавата-карычневую саву, якая праляцела паблізу вокнаў. А палове 9-й містер Дурслі ўзяў партфель, цмокнуў місіс Дурслі ў шчаку і паспрабаваў пацалаваць на развітанне Дадлі, але прамахнуўся, таму што ў гэты самы момант Дадлі нібы звар'яцеў, а гэта з ім адбывалася даволі часта. Ён раскалыхваўся ўзад-уперад на крэсле і адчайна шпурляўся аўсянкай. «Ух ты, мой маленькі!» са смеха выпусціў сябе Дурслі, выходзячы з дому. Ён сеў у машыну і выехаў са двара. На вуглу вуліцы містер Дурслі зазначыў, што адбываецца нешта дзіўнае. На тратуары стаяла кошка і уважліва вывучала карту, якая ляжала перад ёй. У першую секунду містер Дурслі нават не зразумеў, што менавіта ён убачыў, але затым, ужо абмінуўшы кошку, прытармазіў і рэзка азірнуўся. На вуглу Private Drive сапраўды стаяла паласатая кошка, але ніякай карты відаць не было. «І здасца ж такое», – буркнуў містер Дурслі. Мусіць, ва ўсім вінаватыя панурая раніца і бляклае святло ліхтара. На всялякі выпадак містер Дурслі заплюшчыў вочы, потым зноў расплюшчыў іх і ўтаропіўся на кошку. А кошка ўтаропілася на яго.
Містер Дурслі адвярнуўся і паехаў далей, працягваючы сачыць за кошкай у люстэрка задняга віду. Ён зазначыў, што кошка чытае шыльду, на якой была напісана «Private Drive». «Не, вядома ж, не чытае», — хутка выправіў ён самога сабе, «а проста глядзіць на шыльду, бо кошкі не ўмеюць чытаць, роўна як і вывучаць карты». Містер Дурслі паківаў галавой і паспрабаваў выкінуць з яе кошку. Пакуль яго аўтамабіль ехаў да Лондана з прыгарада, ён думаў пра буйны заказ на дрылі, які разлічваў сёння атрымаць. Але калі ён пад'ехаў да Лондана, дрылі вылецелі з яго галавы ў імгненнае вока, бо, патрапіўшы ў звычайную ранішнюю аўтамабільную пробку, няма чаго рабіць, містер Дурслі пачаў глядзець па баках і заўважыў, што на вуліцах з'явілася мноства вельмі дзіўна апранутых людзей. Людзей у мантыях. Містер Дурслі не пераносіў людзей у недарэчнай вопратцы, ды ўзяць хаця б цяперашнюю моладзь, якая расходжвае чорт ведае ў чым. І вось зараз гэтыя, апранутыя па нейкай дурацкай модзе. Містер Дурслі забарабаніў пальцамі па рулі. Яго погляд спыніўся на дзіўных тыпах, што стаялі непадалёк ад яго і ажыўлена шапталіся адно з адным. Містер Дурслі прыйшоў ярасць, убачыўшы, што некаторыя з іх зусім не маладыя. Падумаць толькі! Адзін з мужчын выглядаў нават старэй за яго, а дазволіў сабе апрануць ізумрудна-зялёную мантыю. Ну і тып. Але тут містера Дурслі ахінула думка, што гэтыя незразумелыя асобы, напэўна, збіраюць ахвяраванне або што-небудзь гэтага кшталту. А, так яно і ёсць. Машыны нарэшце крануліся з месца, і праз некалькі хвілін містер Дурслі заехаў на паркоўку фірмы «Гранінгс». Яго галава зноў была забітая дрылямі. Кабінет містера Дурслі, дзе ён заўсёды сядзеў спінай да акна, знаходзіўся на 9-м паверсе. Калі б ён сядзеў да акна тварам, то яму хутчэй за ўсё цяжка было б гэтай раніцай засяродзіцца на дрылях. Але ён сядзеў усё ж такі спінай, а таму і не бачыў соў. Падумаць толькі, соў, якія лёталі не ноччу, як звычайна, а днём. І гэта ўжо не кажучы пра тое, што совы лясныя птушкі, і ў гарадах, тым больш такіх вялікіх, як Лондан, не жывуць. У адрозненне ад містера Дурслі, людзі, якія знаходзіліся на вуліцы, выдатна бачылі гэтых соў, што імкліва праляталі паблізу іх адна за адной і шырока раздзяўлялі раты ад здзіўлення і паказвалі на іх пальцамі. Большасць гэтых людзей ніколі ў жыцці не бачылі ніводнай савы. Увогуле, у містера Дурслі была цалкам нармальная, пазбаўленая ад соў раніца. Ён накрычаў на падначаленых, зрабіў некалькі важных званкоў і некалькі разоў павысіў голас на сваіх тэлефонных субяседнікаў. Так што настрой у яго быў проста выдатны, пакуль ён не вырашыў трохі прайсціся і купіць сабе пончык у булачнай насупраць. Містер Дурслі ўжо забыўся пра людзей у мантыях і не ўспамінаў пра іх, пакуль не сутыкнуўся з групкай дзіўных тыпаў непадалёк ад булачнай. Ён не разумеў, чаму пры адным толькі поглядзе на іх яму станавілася не па сабе. Гэтыя тыпы ажыўлена шапталіся, і у іх руках не было ніводнай кружкі для збору ахвяраванняў. Вяртаючыся з булачнай, містер Дурслі зноў быў вымушаны прайсці паблізу гэтых дзіўных асоб. Раптам ён выпадкова пачуў: «Так, гэта Поттары, менавіта так мне расказвалі. Так, іх сын Гары». Містер Дурслі спыніўся. У яго перахапіла дыханне. Ён адчуў, як на яго накатвае хваля страху.
І он азірнуўся на тыпаў, якія шапталіся, нібы жадаў сказаць ім нешта, але перадумаў. Містер Дурслі перайшоў праз дарогу, паспешна падняўся ў офіс, раўкнуў сакратарцы, каб яго не турбавалі, сарваў тэлефонную трубку і ўжо набіраў перадапошнюю лічбу свайго домашняга нумара, калі раптам раздумаў і паклаў трубку назад, думаючы пра тое, што... Не, вядома, гэта было глупства. Поттер не такое ўжо рэдкае прозвішча. Містер Дурслі лёгка ўпэўніў сябе ў гэтым. У Англіі жыве мноства сем'яў, якія носяць прозвішча Поттер і маюць сына з імем Гары. І ён нават не можа на 100% сцвярджаць, што яго пляменніка завуць менавіта Гары, бо ён ніколі не бачыў гэтага хлопчыка. Магчыма, што яго завуць Гэры або Гаральд. Містер Дурслі вырашыў, што яму зусім не абавязкова турбаваць місіс Дурслі, тым больш, што яна заўсёды не любіла, калі размова заходзіла пра яе сястру. Містер Дурслі не папракаў жонку. Калі б у яго была такая сястра, як у місіс Дурслі, ён бы... Але, тым не менш, гэтыя людзі ў мантыях і тое, пра што яны казалі, усё гэта было... дзіўным. Пасля паходу за пончыкам містеру Дурслі было куды складаней засяродзіцца на дрылях. Калі о 5 гадзіне вечара ён пакідаў будынак фірмы, то так усхваляваўся, што, выходзячы з дзвярэй, не заўважыў чалавека, які праходзіў паблізу, і ўрэзаўся ў яго. «Прашу прабачэння», – прамовіў ён, бо маленькі старэча піскнуў і ледзь не зваліўся. Містеру Дурслі спатрэбілася некалькі секунд, каб усвядоміць, што дзядок быў апрануты ў фіялетавую мантыю. Дарэчы, старэча ніколькі не пакрыўдзіўся, што яго ледзьве не збілі з ног. Насупраць, ён шырока усміхнуўся і вымавіў пісклявым голасам: «Не прасіце, мой дарагі дружа, нават калі б вы мяне павалілі, я не пакрыўдзіўся б. Радуйцеся таму, што самі ведаеце, хто нарэшце знік. Нават такія маглы, як вы, павінны наладзіць свята ў гэты самы шчаслівы дзень». З гэтымі словамі стары абхапіў містера Дурслі дзесьці ў раёне жывата, дужа сціснуў яго і знік. Містер Дурслі літаральна прырос да зямлі. Падумаць толькі, яго абняў абсалютна незнаёмы чалавек. Мала таго, яго назвалі нейкім маглам. Што б там не азначала гэтае слова, містер Дурслі быў узрушаны. Урэшце ён здолеў крануцца з месца і хуткім крокам пайшоў да машыны, спадзяючыся, што ўсё, што адбывалася сёння, толькі яго хворае ўяўленне. Калі ён збочыў з прайвет-драйв на дарогу, што вяла да дома нумар 4, зноў бачыў ужо знаёмую паласатую кошку. Настрой яго пагоршыўся. Містер Дурслі не сумняваўся, што гэта тая самая кошка. У яе была тая ж афарбоўка і тыя ж дзіўныя плямы вакол вачэй. Зараз кошка сядзела на плоце, які аддзяляў яго дом і сад ад суседзяў. «Псік!» – гучна вымавіў містер Дурслі. Але кошка не зварухнулася. Больш за тое, яна вельмі сурова паглядзела на містера Дурслі, так што ён нават падумаў, можа быць, кошкі заўсёды сябе так паводзіць. Сабраўшыся з духам, ён увайшоў у хату, вырашыўшы, што яму ні ў якім разе не варта ні пра што распавядаць жонцы. Для місіс Дурслі гэты дзень быў, як заўсёды, вельмі прыемным. За вячэрай яна ахвотна распавяла мужу пра тое, што ў іх суседкі сур'ёзныя праблемы з дачкой, і напрыканцы паведаміла, што Дадлі вывучыў новае слова «хачу». А містер Дурслі ўвесь час імкнуўся паводзіць сябе як звычайна.
Калі миссис Дурслі паклала Дадлі ў ложак, містер Дурслі пацалаваў яго, пажадаў дабранач і пайшоў у гасцінную глядзець тэлевізар. Па адным з каналаў якраз заканчваліся вячэрнія навіны. І ў завяршэнні нашага выпуску пра дзіўныя паводзіны соў па ўсёй Англіі. Хоць совы звычайна лятаюць уначы і амаль ніколі не паказваюцца днём, сёння мы атрымалі каля сотні паведамленняў ад людзей, якія з самага ранку ў розных кутках краіны бачылі бязмэтна лётаючых соў. Эксперты не могуць растлумачыць, чаму совы вырашылі змяніць свой распарадак дня. Тут дыктар дазволіў сабе усміхнуцца. Вельмі загадкава. А цяпер я перадаю слова Джиму Макгафіну з яго прагнозам надвор'я. Як ты думаеш, Джиммі, ці не будзе сёння ўвечары новых дажджоў соў? Не ведаю, Тэд. На экране з'явіўся метэаролаг. Аднак сёння не толькі совы паводзілі сябе незвычайна. Нашы гледачы з такіх далёкіх куткоў Англіі, як Кент, Йоркшыр і Данді, тэлефанавалі мне, каб паведаміць, што замест дажджу, які я абяцаў, учора ўвечары у іх быў сапраўдны зарапат. Магчыма, хтосьці ладзіў феерверкі з нагоды надыходзячага свята. Хоць да свята яшчэ цэлы тыдзень. А што тычыцца надвор'я, сённяшні вечар абяцае быць дажджлівым. Містер Дурслі застыў у сваім крэсле. Знічкі, совы сярод белага дня, дзіўныя людзі ў мантыях. Яшчэ незразумелае перашэптванне пра гэтых потараў. Миссис Дурслі ўвайшла ў гасцінную з 2 кубачкамі гарбаты, і містер Дурслі адчуў, як растае яго рашучасць ні пра што не казаць жонцы, і ён зразумеў, што хаця б нешта яму распавесці прыйдзецца. Пятуння, дарагая, а ці даўно ты не атрымоўвала звестак ад сваёй сястры? Як ён і чакаў, миссис Дурслі здзівілася, а потым на яе твары з'явілася злосць. Звычайна ж яны рабілі выгляд, што ў яе няма ніякай сястры, таму падобная рэакцыя на пытанне містера Дурслі была цалкам зразумелай. Даўно, адрэзала миссис Дурслі. А чаму ты пытаеш? У навінах казалі пра ўсялякія загадкавыя рэчы, прамармытаў містер Дурслі. Нягледзячы на вялізную розніцу ў габарытах, ён усё ж пабойваўся жонку, бо менавіта яна была гаспадыняй у хаце. Совы, знічкі, па горадзе ходзяць натоўпы дзіўна апранутых людзей. І што? Рэзка перапыніла яго миссис Дурслі. Я падумаў, можа быць, гэта неяк звязана з... ты разумееш, з такімі, як яна. Миссис Дурслі сціснула вусны і паднесла кубак да рота. А вось містер Дурслі задумаўся, ці адважыцца ён сказаць жонцы, што чуў сёння прозвішча Потар, і вырашыў: не адважыцца. Замест гэтага ён вымавіў, як бы між іншым: іх сын, ён жа аднагодак Дадлі. Мяркую так. Голас миссис Дурслі быў халодным, як лёд. Не нагадаеш мне, як яго завуць? Гаральд, здаецца. Гары. На мой погляд, брыдкае прастанароднае імя. Так, вядома. Містер Дурслі адчуў, як ёкнула сэрца. Я з табой цалкам згодны. Больш ён нічога не сказаў, і яны пайшлі рыхтавацца да сну. Пакуль миссис Дурслі прымала ванну, містер Дурслі на цыпачках падкраўся да акна і паглядзеў на садовую агароджу. Кошка ўсё яшчэ сядзела там. Яна ўважліва глядзела на Private Drive, як быццам чагосьці чакала. Усё ж такі ў яго разгулялася ўяўленне. Якім чынам гэта можа быць звязана з Потарамі? Але калі звязана, калі высветліцца, што яны ў сваяцтве з... Не, ён проста не можа гэтага вынесці. Нарэшце сямейства ўладкавалася ў ложку. Миссис Дурслі імгненна заснула, а містер Дурслі ляжаў, таропіўшыся ў цемру, шырока расплюшчанымі вачыма, і думаў.
Апошняй думкай, якая супакоіла яго, была, што нават калі потры і маюць дачыненне да ўсіх гэтых незразумелых здарэнняў, то зусім не абавязкова, каб яны сталі ўблытваць у гэтую справу яго з місіс Дурслі. Поттары выдатна ведаюць іх з пятунняй стаўленне да іх саміх і да тых, хто на іх падобны. Ён пазяхнуў і павярнуўся на бок. Не іх гэта справа. Ох, як жа ён памыляўся. Доўгачаканы і неспакойны сон ужо прыняў свае абдымкі містера Дурслі. А вось кошка, што сядзела на ягоным плоце, спаць зусім не збіралася. Яна сидзела нерухома, як статуя, і не міргаючы глядзела ў канец Private Drive. Не зварухнулася яна, і калі на суседняй вуліцы гучна пляснула дзвярыма машына, і не міргнула вокам, калі над яе галавой пранесліся дзве савы. Толькі апоўначы бы скамянелая кошка нарэшце ажыла. У далёкім канцы вуліцы, якраз там, куды неадрыўна глядзела кошка, з'явіўся чалавек. З'явіўся нечакана, бясшумна, быццам вырас з-пад зямлі або матэрыялізаваўся з паветра. Кошкін хвост тузануўся з боку ў бок, а вочы звузіліся. Ніхто на Private Drive ніколі не бачыў гэтага чалавека. Ён быў высокім, хударлявым і вельмі старым, мяркуючы па срэбры барады і валасоў такіх доўгіх, што іх можна было заправіць за пояс. На незнаёмцы была ліловая мантыя, а на нагах красаваліся чаравікі на высокім абцасе. Вочы за прыцемненымі акулярамі былі блакітнымі і вельмі жывымі, а нос доўгі і крывы, нібы яго ламалі не меней за 2 разы. Звалі гэтага чалавека Альбус Дамблдор. Падавалася, Альбус Дамблдор абсалютна не разумее, што з'явіўся на вуліцы, дзе яму і ўсяму, звязанаму з ім, не рады. Аднак відавочна, што яго гэта зусім не турбавала. Ён нешта шукаў у кішэнях сваёй мантыі і адчуваў, што за ім сочыць. Ускінуўшы вочы, ён паглядзеў на кошку, якая назірала за ім з іншага канца вуліцы. Дзіўна, але выгляд кошкі чамусьці развесяліў яго. «Гэтага варта было чакаць», – сказаў ён, усміхнуўшыся. Нарэшце, ва ўнутранай кішэні ён знайшоў тое, што шукаў. Гэта быў прадмет, падобны да срэбнай запальніцы. Альбус Дамблдор падкінуў срэбнае авечка, падняў запальнічку і пстрыкнуў. Бліжэйшы да яго вулічны ліхтар імгненна згас. Ён зноў пстрыкнуў запальнічкай, і наступны ліхтар знік у цемры. Пасля 12 пстрычак на Private Drive згасла ўсё, акрамя 2 далёкіх малюсенькіх калючых агеньчыкаў, вачэй кошкі, што сачыла за Дамблдорам. І калі б у гэты момант хто-небудзь зірнуў са свайго вакна, нават місіс Дурслі, ад якой ніхто і нішто не магло выслізнуць, то нічога б не ўбачыў з таго, што адбываецца на вуліцы. Дамблдор засунуў сваю запальніцу, дакладней гасілку, назад ва ўнутраную кішэню мантыі і рушыў да дома нумар 4. Дайшоўшы да яго, сеў на плот побач з кошкай і, нават не зірнуўшы на яе, сказаў: «Дзіўна бачыць вас тут, прафесар МакГонагал». Ён усміхнуўся і павярнуўся да паласатай кошкі, але тая ўжо знікла. Замест яе на плоце сядзела даволі суровага выгляду жанчына ў акулярах, форма якіх была надзіва падобная да метак вакол каціных вачэй.
Жанчына таксама была ў мантыі, толькі ізумруднай. Яе чорныя валасы былі сабраныя ў прудкі вузел на патыліцы. І адразу было прыкметна, што выгляд у яе раздражнёны. «Як вы мяне пазналі?» – спытала яна. «Мой дарагі прафесар, я ў жыцці не бачыў кошкі, якая б сядзела гэтак нерухома. Станеш тут нерухомай, цэлы дзень праседзець на цагляным плоце», – прарвала прафесара МакГонагал. «Цэлы дзень? У той час, як вы маглі святкаваць разам з іншымі? На шляху сюды я стаў сведкай як мінімум тузіна вечарынак і гулянак». Прафесар МакГонагал злосна чмыхнула. «Так, сапраўды, усе святкуюць», – незадаволена вымавіла яна. «Ім варта было быць крыху асцярожней». Але не, нават маглы прыкмецілі, што нешта адбываецца. Гэта было ў іхніх навінах. Яна рэзка кіўнула галавой у бок цёмнага акна, за якім знаходзілася гасцінная сям'і Дурслі. «Я чула, зграі соў, знічак». Што ж, яны не поўныя ідыёты. Яны проста абавязаныя былі нешта прыкмеціць. Падумаць толькі, зарапат у Кенце. Не сумняваюся, гэта праца Дзедалуса Дінхла. Ён ніколі не адрозніваўся адмысловым розумам. «Вы не павінны сердаваць», – мякка папракнуў Дамблдор. «За апошнія 11 гадоў нам рэдка даводзілася радавацца». «Ведаю», – раздражнёна сказала прафесар МакГонагал. «Але гэта яшчэ не значыць, што трэба з'язджаць з глузду. Усе папросту страцілі пільнасць. Падумаць толькі, сярод белага дня збіраюцца ў натоўпы, абменьваюцца чуткамі і пры гэтым нават не спрабуюць апрануцца як маглы». Яна зірнула на Дамблдора, нібы чакаючы пярэчанняў. Але ён нічога не сказаў. І тады яна працягвала. «Будзе проста цудоўна, калі ў той самы дзень, калі, самі ведаеце, хто нарэшце знік, маглы пазнаюць аб нашым існаванні. Мяркую, ён і праўду знік. Гэта так, Дамблдор?» «Цалкам відавочна, што гэта так», – адказаў той. «Так што гэта сапраўды святочны дзень. Не жадаеце лімонны ледзянец?» «Што?» «Гэта такія прысмакі, якія ядуць маглы. Асабіста яны мне вельмі падабаюцца». «Не, дзякуй». Голас прафесара МакГонагал быў вельмі халодны, нібы і зараз было зусім не да ледзянцоў. «Такім чынам я спынілася на тым, што нават калі самі ведаеце, хто сапраўды знік, мой даражэнькі прафесар, я ўпэўнены, што такая разумная дама, як вы, можа сабе дазволіць зваць яго па імені. Гэта поўнае глупства. Самі ведаеце хто, 11 гадоў я спрабую ўпэўніць людзей не баяцца вымаўляць ягонае імя. Вольдэморт». Прафесар МакГонагал здрыганулася, але Дамблдор, які ў гэты час займаўся раздзяленнем дзвюх зліпшыхся ледзянцоў, гэтага не прыкмеціў. «Усё толькі мацней заблытваецца, калі мы завем яго самі ведаеце хто. Я не бачу ніякіх прычын, чаму б мы не маглі вымаўляць імя Вальдэморта». «Так, вядома». Прафесар МакГонагал адначасова і жахалася, і захаплялася адвагай Дамблдора. «Але вы адрозніваецеся ад астатніх. Усім вядома, што вы адзіны, каго самі ведаеце хто». «Ну, добра, Вальдэморт баяўся». «Вы мне ліслееце», – спакойна адказаў Дамблдор. «У Вальдэморта былі такія магчымасці, якіх у мяне ніколі не будзе. Толькі таму, што вы занадта высакародны, каб імі скарыстацца». «Ой, як добра, што зараз цёмна. Я не чырванеў так з тых часоў, як пачуў ад мадам Помфры, што ёй падабаюцца мае новыя навушнікі». Прафесар МакГонагал кінула на Дамблдора востры погляд. «Совы? Нішто ў параўнанні з чуткамі, якія ходзяць. Вы ведаеце, што ўсе гавораць пра тое, чаму ён знік, пра тое, што ўрэшце яго спыніла». Было прыкметна, што прафесар МакГонагал нарэшце падышла да тэмы, якая хвалюе яе больш за ўсё і якая была сапраўднай прычынай, чаму яна ўвесь дзень праседзела на халодным каменным плоце. Ні ў выглядзе кошкі, ні ў выглядзе жанчыны яна яшчэ ні разу не глядзела на Дамблдора больш пільна. Было зразумела, што незалежна ад таго, што
што гавораць усе, сама яна не збіраецца верыць гэтаму, пакуль не атрымае пацверджання ад Дамблдора. Дамблдор між тым моўчкі паклаў сабе ў рот ледзянец. «Гавораць, — настойліва працягвала прафесар МакГонагал, — што мінулай ноччу Вальдэморта бачылі ў Годрыкавай лагчыне. Калі верыць чуткам, ён прыйшоў за Потарамі. Лілі і Джеймс, яны загінулі». Дамблдор кіўнуў галавой. Прафесар МакГонагал войкнула: «Лілі і Джеймс? Не можа быць! Я не хачу гэтаму верыць! Ох, Альбус!» Дамблдор паляпаў яе па плячы. «Я разумею, — здушана вымавіў ён. Прафесар МакГонагал працягвала гаварыць, але голас яе дрыжэў. «Гэта яшчэ не ўсё. Гавораць, ён спрабаваў забіць сына Потара, Гары, але не змог. Не змог забіць маленькага хлопчыка. Ніхто не ведае, як і чаму, але гавораць, што калі Вальдэморт не змог забіць Гары, яго чары нейкім чынам рассеяліся, і таму ён знік». Дамблдор змрочна кіўнуў. «Гэта праўда?» — дрыжэчым голасам вымавіла прафесар МакГонагал. «Пасля ўсяго, што ён зрабіў, пасля таго, як ён забіў столькіх з нас, не змог забіць маленькае дзіця? Гэта проста дзіўна, каб яго чары спыніў маленькі хлопчык. Але якім цудам Гары выжыў?» «Нам застаецца толькі здагадвацца», — адказаў Дамблдор. «Магчыма, мы гэтага так ніколі і не даведаемся». Прафесар МакГонагал дастала карункавую насоўку і прынялася выціраць вочы пад акулярамі. Дамблдор гучна ўсхліпнуў, выцягнуў з кішэні залаты гадзіннік і паглядзеў на яго. Гэта быў вельмі дзіўны гадзіннік. На ім было 12 стрэлак і ніякіх лічбаў. Замест лічбаў рухаліся маленькія выявы планет. Тым не менш, Дамблдор, мабыць, добра разбіраўся ў сваім гадзінніку, таму што неўзабаве прыбраў яго ў кішэню і прамовіў: «Хагрыд спазняецца. Між іншым, гэта ён сказаў вам, што я буду тут?» «Так», — адказала прафесар МакГонагал, — «і думаю, вы наўрад ці прызнаецеся, чаму менавіта тут?» «Я прыйшоў, каб аддаць Гары яго дзядзьку і цётцы. Гэта адзіныя сваякі, якія ў яго засталіся». «Толькі не яны! Толькі не тыя людзі, што жывуць у гэтым доме!» — ускрыкнула прафесар МакГонагал, ускокваючы на ногі і паказваючы на дом нумар 4. «Дамблдор, вы не можаце! Я назірала за імі ўвесь дзень. Немагчыма знайсці людзей, якія былі б менш падобныя да нас. І яшчэ гэта іхні сын. Я бачыла, як ён штурхаў маці нагамі, патрабуючы цукерак усю дарогу, пакуль яны ішлі па вуліцы. Каб Гары Потар жыў з імі!» «Тут яму будзе лепш за ўсё», — адрэзаў Дамблдор. «Яго дзядзька і цётка змогуць растлумачыць яму ўсё пазней, калі ён трохі падрасце. Я напісаў ім ліст». «Ліст?» — слабым голасам прашаптала прафесар МакГонагал, зноў апускаючыся на агароджу. «Вы што, Дамблдор, думаеце, што гэта можна растлумачыць у лісце? Гэтыя людзі ніколі не зразумеюць яго. Ён будзе знакамітасцю, легендай. Я не здзіўлюся, калі ў будучыні сённяшні дзень назавуць днём Гары Потара. Пра гэты дзень напішуць кнігі, яго імя будзе ведаць кожнае дзіця». «Згодны», — Дамблдор сур'ёзна паглядзеў з-пад акуляраў. «І гэтага дастаткова, каб ускружыць галаву кожнаму. Стаць знакамітым раней, чым навучышся хадзіць і гаварыць. Знакамітым з-за чагосьці, чаго сам не можаш успомніць. Хіба вы не разумееце, наколькі яму будзе лепш, калі ён вырасце па-за межамі падобнай шуміхі і даведаецца праўду тады, калі будзе ў стане сам ва ўсім разабрацца?» Прафесар МакГонагал
Жадала было нешта запярэчыць, але раздумала. Памаўчаўшы, яна сказала: «Так, вядома, вы маеце рацыю, Дамблдор. Але як хлопчык патрапіць сюды?» Яна падазрона гледзела яго мантыю, як быццам шукаючы пад ёй абрысы дзіцячага цела. «Яго прывязе Хагрид». «Вы думаеце, гэта разумна? Давяраць Хагрыду такія важныя рэчы?» «Я б даручыў Хагрыду сваё жыццё», — сказаў Дамблдор. «Я не кажу, што ў яго няма сэрца», — неахвотна растлумачыла прафесор МакГонагал, «але вы не можаце заплюшчваць вочы на тое, што ён вельмі неасцярожны. Ён заўсёды імкнуўся...» «А гэта яшчэ што такое?» Нізкі ракочучы гук парушыў цішыню вуліцы. Пакуль Дамблдор і прафесор МакГонагал азіраліся па баках, чакаючы ўбачыць святло фар, гук станавіўся ўсё грамчэй. Неўзабаве ён стаў сапраўдным ровам. Тады яны паглядзелі ўверх. І тут з неба на дарогу зваліўся вялізны матацыкл. Матацыкл быў вялізны, але падаваўся малюсенькім у параўнанні са сваім наезднікам. Наезднік гэты быў прыкладна разы ў 2 вышэйшы і прынамсі ў 5 разоў таўсцейшы за звычайнага чалавека. Ён выглядаў неяк занадта больш дапушчальнага і падаваўся дзікім. Доўгія кудлы кусцістых чорных валасоў і кашлатая барада амаль цалкам зачынялі твар. Далоні былі памерам звечка смеццевага бака, а ногі у скураных ботах нагадвалі дельфінят-пераросткаў. У велізарных, мускулістых руках ён трымаў штосьці загорнутае ў коўдру. «Хагрид», — з палягчэннем вымавіў Дамблдор. «Нарэшце. А дзе ты ўзяў матацыкл?» «Пазычыў, прафесор Дамблдор», — адказаў гігант, асцярожна злазячы з матацыкла. «Юны Сірыус Блэк даў яго мне, сэр». «Па дарозе ніякіх праблем?» «Не, сэр. Дом амаль цалкам разбураны, але хлопчыка атрымалася выцягнуць да таго, як маглы сталі хадзіць туды-сюды. Поўны парадак». Ён заснуў над Брысталем. Дамблдор і прафесор МакГонагал схіліліся над скруткам. У ім моцна спало немаўля. Пад пасмай вугальна-чорных валасоў на ілбе быў прыкметны шрам незвычайнай формы, які нагадваў зігзаг маланкі. «Гэта сюды?» – прашаптала прафесор МакГонагал. «Так, гэты шрам застанецца ў яго на ўсё жыццё». «А нельга што-небудзь з гэтым зрабіць, Дамблдор?» «Нават калі б было магчыма, я б не стаў. Шрамы могуць апынуцца карыснымі. У мяне, напрыклад, ёсць шрам над левым каленам, дык ён у выглядзе схемы лонданскай падземкі. Што ж, давай яго сюды, Хагрид. Трэба завяршыць справу». Дамблдор узяў Гары на рукі і павярнуўся да дома Дурслі. «А можна развітацца з ім, сэр?» – папрасіў Хагрид. Ён схіліў вялікую кудлатую галаву над Гары і пацалаваў яго вельмі калючым пацалункам. Потым нечакана Хагрид завыў, як паранены сабака. «Ш-ш-ш!» – спыніла яго прафесор МакГонагал. «Пабудзеш маглаў». «І прабачце», – зарыдаў Хагрид, вымаючы гіганцкую перапэцканую насоўку і хаваючы ў ёй сваю фізіяномію. «Я не магу. Лілі з Джеймсам памерлі. Малога Гары адпраўляюць да маглаў». Вядома, гэта вельмі сумна. Але толькі вазьмі сябе ў рукі, Хагрид. Не тое нас прыкмеціць, зашаптала прафесор МакГонагал, падбадзёрваючы Хагрыда дотыкам рукі, у той час як Дамблдор пераскочыў праз нізенькую садовую агароджу
і накіраваўся да ўваходных дзвярэй. Ён акуратна паклаў Гары на парог, выцягнуў з кішэні манты ліст, прасунуў яго паміж коўдрамі і вярнуўся да сваіх спадарожнікаў. Цэлую хвіліну яны моўчкі глядзелі на малюсенькі скрутак. Плечы Хагрыда склыналіся ад рыданняў. Прафесор МакГонагал адчайна міргала, каб не заплакаць, а мігатлівае святло, якое звычайна струменілася з вачэй Дамблдора, падавалася, згасла. «Што ж, справа зроблена», — нарэшце сказаў Дамблдор. «Заставацца больш няма чаго. Лепш пойдзем і далучымся да свята». «Ага». У Хагрыда быў заплаканы голас. «Мне яшчэ трэба вярнуць Сірыусу яго калымагу. Да пабачэння, прафесор МакГонагал». «Прафесор Дамблдор, сэр». Абціраючы ручаі слёз скураным рукавом, Хагрыд перакінуў нагу праз сядзенне, завёў рухавік, з ровам матацыкл узняўся ў паветра і знік уначы. «Спадзяюся, хутка ўбачымся, прафесор МакГонагал», — пакланіўся Дамблдор. Прафесор МакГонагал у адказ высмаркалася ў насоўку. Дамблдор павярнуўся і пайшоў прочкі ўздоўж вуліцы. На вуглу ён спыніўся і выцягнуў срэбную гасілку. Ён пстрыкнуў усяго адзін раз, і 12 светлавых шароў імгненна ўкаціліся ў колбы вулічных ліхтароў, так што Private Drive зазяла аранжавым святлом, і ён змог убачыць паласатую кошку, якая зварочвала за вугал на іншым канцы вуліцы. На парозе дома нумар 4 ледзьве віднеўся маленькі скрутак. «Поспехаў табе, Гары», — прамармытаў Дамблдор, разгарнуўся на абцасах, мантыя прасвістала ў паветры і знік. Лёгкі ветрык паварушыў акуратна падстрыжаныя кусцікі Private Drive, маўклівай і ахайнай пад чарнільнымі нябёсамі. У любым іншым месцы, але толькі не тут, можна было чакаць загадкавых і дзіўных падзей. Гары Поттер зварухнуўся ў коўдры, але не прачнуўся. У маленькай далоньцы ён сціскаў ліст, што ляжаў побач, і моцна спаў, не ведаючы, што ён асаблівы, не здагадваючыся, што ён знакаміты, не прачуваючы, што праз некалькі гадзін ён прачнецца ад ляманту місіс Дурслі, якая выйдзе на ганак за малочнымі бутылькамі, не маючы ніякае ўяўленне пра тое, што наступныя некалькі тыдняў ён бесперапынна будзе піхаць. Яго бесперапынна будзе піхаць і шчыкаць стрыечны брат Дадлі. Ён не ведаў, што ў гэты самы час людзі, якія сабраліся па ўсёй краіне на таемныя святы, падымаюць бакалы і прамаўляюць прыглушанымі галасамі: «За Гары Поттера, хлопчыка, які выжыў!» Шкло, якое знікла. Амаль 10 гадоў мінула з таго часу, як Дурслі прачнуліся раніцай і знайшлі на ганку ўласнага дома пляменніка. А Private Drive зусім не змянілася. Сонца асвятляла ўсё той жа акуратны садок, запалівала бронзавым святлом шыльду з нумарам 4 на ўваходных дзвярах, зазірала ў гасціную, якая абсалютна не змянілася з тых часоў, як містер Дурслі глядзеў па тэлевізары лёсавызначальны выпуск навін пра соў. Толькі фатаграфіі на каміннай паліцы дазвалялі зразумець, як шмат вады ўцякло. 10 гадоў таму тут стаялі дзесяткі здымкаў нечага падобнага да вялікага ружовага мячыка ў рознакаляровых чэпчыках.
Але Дадлі Дурслі ўжо не быў немаўляткам. Зараз з фатаграфіі глядзеў кормлены светлагаловы хлапчук, які ўпершыню садзіцца на веласіпед, катаецца на каруселі, гуляе на камп'ютары з татам, і яго абдымае і цалуе маці. У пакоі не было ніякіх прыкмет прысутнасці ў сям'і яшчэ аднаго дзіцяці. І ўсё ж Гары Поттер па-ранейшаму жыў тут. У гэты момант ён спаў. Але спаць яму заставалася нядоўга. Цётка Пятуння ўжо ўстала, і яе голас стаў для Гары першым гукам надыходзячага дня. «Уставай! Уставай, хутчэй!» Гары так і падскокнуў у ложку. Цётка забарабаніла ў дзверы. «Уставай!» – галасіла яна. Гары пачуў, як яна прайшла ў кухню і бразнула патэльняй па пліце. Ён перакаціўся на спіну і паспрабаваў успомніць сон, які толькі што бачыў. Ой, добры сон. У сне ён лётаў на матацыкле. Падаецца, аднойчы яму ўжо снілася штосьці падобнае. Цётка зноў апынулася за дзвярыма. «Ну што, ўжо ўстаў?» – грозна клікнула яна. «Амаль што!» – адказаў Гары. «Варушыся! Мне трэба, каб ты прагледзеў за беконам і глядзі, каб ён не прыгарэў. У дзень нараджэння Дадлі ўсё павінна быць ідэальна». Гары прамармытаў штосьці невыразнае. «Што ты сказаў?» – рэзкім голасам перапытала цётка Пятуння з-за дзвярэй. «Нічога, нічога!» У Дадлі дзень нараджэння! Як гэта ён мог забыць? Гары сонна вываліўся з ложку і пачаў шукаць шкарпэткі. Яны былі пад ложкам. Прагнаўшы павука, Гары надзеў іх. Ён не баяўся павукоў. Ён даўно звыкся з імі. У каморы пад лесвіцай было шмат павукоў, а менавіта там Гары і спаў. Апрануўшыся, ён пайшоў праз хол на кухню. Стол амаль цалкам хаваўся пад скрынкамі і скруткамі. Мяркуючы па ўсім, Дадлі, як і жадаў, атрымаў падарунак новы камп'ютар, не кажучы ўжо пра другі тэлевізар і гоначны веласіпед. Навошта Дадлі гоначны веласіпед? Заставалася загадкай для Гары, бо Дадлі быў страшэнна тоўсты і не любіў спорт, акрамя хіба што барацьбы, калі гаворка ішла аб тым, каб уляпіць каму-небудзь. Любімай баксёрскай грушай Дадлі быў Гары. Праўда, апошняга трэба было спачатку злавіць, а Гары, нягледзячы на свой выгляд, вельмі хутка бегаў. Магчыма, гэта было неяк звязана з жыццём у цёмнай каморы. Гары заўсёды быў занадта маленькім і худым для свайго ўзросту. З-за таго, што яму прыходзілася даношваць за Дадлі старую вопратку, ён выглядаў яшчэ меншым і худзейшым. Дадлі разы ў 4 пераўзыходзіў Гары па ўсіх параметрах. У Гары быў худы твар, вострыя каленкі, чорныя валасы і яркія зялёныя вочы. Ён насіў круглыя акуляры, перамотаныя пасярэдзіне тоўстым пластом клейкай ленты. Аправа часта ламалася, таму што Дадлі увесь час імкнуўся ўрэзаць Гары па носе. Адзінае, што падабалася Гары ва ўласнай знешнасці, дык гэта вельмі тонкі шрам на ілбе ў форме зігзагу маланкі. Гэты шрам быў у яго з тых часоў, як ён сябе памятаў, і першае пытанне, якое ён задаў цётцы Пятунні, тычылася гэтага шрама. Адкуль ён узяўся? «Гэта з-за той аварыі, у якой загінулі твае бацькі», – адказала цётка Пятуння. «І не задавай лішніх пытанняў». Не задавай лішніх пытанняў – галоўнае правіла дома Дурслі. Дзядзька Вернан увайшоў у кухню ў той момант, калі Гары пераварочваў бекон. «Прычашыся!» – раўкнуў ён у якасці ранішняга прывітання. Прыблізна раз на тыдзень дзядзька Вернан глядзеў на Гары і крычаў, што хлапчука трэба пастрыгчы. Гары стрыглі часцей, чым усіх астатніх хлапчукоў у класе разам узятых, але безвынікова. Яго валасы імгненна адрасталі зноў і зноў ва ўсе бакі.
Калі Дадлі са сваёй маці прыйшлі на кухню, Гары ўжо кінуў на патэльню яйка. Дадлі быў вельмі падобны да дзядзькі Вернана. Вялікі, чырванаваты твар, амаль ніякай шыі, маленькія вадзяністыя блакітныя вочкі і густыя светлыя валасы, якія роўна ляжалі на вялікай тоўстай галаве. Цётка Пятуння часта звала Дадлі анёлкам, а Гары лічыў, што той быў падобны да свінні, на якую надзелі парык. Гары з цяжкасцю расставіў талеркі з яечняй, бо на стале амаль не было месца. Дадлі тым часам пералічваў падарункі. Твар яго спахмурнеў. 36! Абвінавачана сказаў ён, падымаючы вочы на бацькоў. На 2 менш, чым летась. Маленькі, ты не палічыў падаруначка ад цёткі Мадж. Бачыш, ён тут, пад вось гэтай вялікай скрыначкай ад мамулі і папулі. Ну, добра, значыць 37. Дадлі пачаў барвавець тварам. Гары, які адразу распазнаў прыкметы істэрыкі, пачаў як воўк заглынаць яечню, каб з'есці пабольш, пакуль Дадлі не паспеў перавярнуць стол. Цётка Пятуння, безумоўна, таксама пачула небяспеку і адразу ж забалбатала. І мы купім табе яшчэ 2 падарункі, калі пойдзем у зоапарк, так, Пончык? Як табе гэта? Яшчэ 2 падарункі, добра? Дадлі задумаўся. Цяжка задумаўся. І нарэшце павольна вымавіў. Так што, у мяне будзе 39... Мой саладзенькі, падказала цётка Пятуння. Ага, Дадлі апусціўся на крэсла. Тады добра. Дзядзька Вернан захіхікаў. Гэты малы ведае сабе кошт. Увесь у тату. Малайчына, Дадлі. Гэты малы ведае сабе кошт. Увесь у тату. Малайчына, Дадлі. У гэты час зазваніў тэлефон. Цётка Пятуння кінулася да апарата, а Гары і дзядзька Вернан назіралі, як Дадлі здымае упакоўку з гоначнага веласіпеда, відэамагнітафона, відэакамеры, самалёта з дыстанцыйным кіраваннем і дастае 16 новых камп'ютарных гульняў. Ён ужо разрываў паперу з залатога наручнага гадзінніка, як увайшла цётка Пятуння, злосная і заклапочаная. «Дрэнныя навіны, Вернан», — сказала яна. «Місіс Фіг зламала нагу. Яна не зможа пасядзець з ім». І цётка Пятуння пагардліва кіўнула галавой у бок Гары. Дадлі ад жаху раззявіў рот. Затое сэрца Гары падскочыла ад радасці. На дзень нараджэння Дадлі бацькі бралі яго і каго-небудзь сяброў у парк пакатацца на атракцыёнах, вадзілі іх есці гамбургеры або хадзілі ў кіно. І кожны год Гары ў гэты час заставаўся з місіс Фіг, шалёнай бабулькай, якая жыла праз 2 вуліцы ад Дурслі. Гары ненавідзеў заставацца з місіс Фіг. У яе ў доме моцна пахла капустай, і яшчэ місіс Фіг прымушала Гары разглядаць альбомы з фатаграфіямі шматлікіх кошак, якія ў розныя часы жылі ў яе. І што цяпер? Цётка Пятуння абурана глядзела на Гары, быццам бы ён гэта падстроіў. Гары разумеў, што павінен паспачуваць місіс Фіг і яе зламанай назе, але гэта было нялёгка, улічваючы тое, што наперадзе цэлы год, перш чым ізноў яму давядзецца ўбачыць Сняжка, містера Лапку і Чупка. «О, давай патэлефануем Мардж», — прапанаваў дзядзька Вернан. «Не гавары глупства, Вернан, ты ж ведаеш, яна ненавідзіць хлапчука». Дзядзька з цёткай часта гаварылі пра Гары ў яго прысутнасці так, быццам яго не было побач. Дакладней, так, быццам ён...
быццам ён быў зусім дурным і няздольным іх зразумець. А як наконт, як яе, тваёй сяброўкі, Івон? Адпачывае на маёрцы, адрэзала цётка Пятуння. Вы можете пакінуць мяне дома, з надзеяй уставіў Гары, спадзяючыся, што тады ён зможа паглядзець па тэлевізары перадачы, якія хочацца менавіта яму, а можа і пагуляць на камп'ютары. Цётка Пятуння скрывілася, быццам толькі што з'ела лімон, а потым вярнуцца і ўбачыць, што дом разбураны, гыркнула яна. Я буду добра сябе паводзіць, паабяцаў Гары, але яго не слухалі. Думаю, мы можам узяць яго ў зоапарк, павольна сказала цётка Пятуння, і пакінуць у машыне. Я не пакіну яго аднаго ў новай машыне. Дадлі гучна зарумзаў. Не, насамрэч ён зусім не плакаў. Апошні раз слёзы каціліся з яго вачэй шмат гадоў таму, але ён ведаў, што калі скрывіць рот і ён завое, маці зробіць усё, што заўгодна. Дадлі, не плач, матуля не дазволіць сапсаваць табе свята, ускрикнула цётка Пятуння, моцна абдымаючы сына. Я не хачу, каб ён ішоў з намі, лямантаваў Дадлі ў паўзах паміж няшчырымі ўсхліпамі. Ён заўсёды ўсё псуе. І зларадна усміхнуўся Гары з-пад мамчыных рук. У тую ж секунду раздаўся званок у дзверы. Боже мой, яны ўжо прыйшлі, ускрикнула цётка Пятуння. Праз момант на парозе з'явіўся лепшы сябар Дадлі, Пірс Полкіс з маці. Пірс быў кашчавым хлопчыкам з тварам пацука. Менавіта ён часцей за ўсё выкручваў рукі за спінай тым, каго Дадлі збіраўся адлупцаваць. Дадлі адразу перастаў ліць прытворныя словы. Праз паўгадзіны Гары, які дагэтуль не верыў свайму шчасцю, сядзеў на заднім сядзенні разам з Дадлі і Пірсам і ўпершыню ў жыцці ехаў у зоапарк. Дядька з цёткай так і не прыдумалі, куды б яго сплавіць. Але перад выхадам дядька Вернан адвёў Гары ў бок. Папярэджваю, пагрозліва наблізіўшы свой вялікі барвовы твар да твару Гары. Папярэджваю цябе, хлопец, хоць адзін фокус, і ты не выйдзеш з каморы да каляд. Ты, я і не збіраўся, запэўніў яго Гары. Праўда? Але дядька Вернан не паверыў яму. Яму ніхто ніколі не верыў. Бяда ў тым, што з Гары вечна адбывалася нешта дзіўнае, а ён быў ні пры чым. Аднойчы, напрыклад, цётцы Пятунні надакучыла, што Гары заўсёды прыходзіць з цырульні такім, быццам і не стрыгся зусім. Яна схапіла кухонныя нажніцы і абкарнала яго настолькі, што ён стаў амаль лысым, калі не лічыць пасмы пакінутай, каб схаваць гэты агідны шрам. Дадлі ледзь не лопнуў ад смеху, калі ўбачыў Гары, а той правёў бяссонную ноч, уяўляючы наступны дзень у школе, дзе з яго і так усе смяяліся з-за мехаватага адзення і заклееных скотчам акуляраў. Аднак наступнай раніцай выявілася, што валасы сталі дакладна такімі ж, як і да эксперыментаў цёткі Пятунні. За гэта яму цэлы тыдзень забаранілі выходзіць з каморы, хоць ён і спрабаваў растлумачыць, што не ведае, як валасы змаглі адрасці так хутка. Іншым разам цётка Пятуння хацела апрануць яго ў брыдкі стары світар Дадлі, карычневы з рудымі плямамі. Чым мацнее намагалася яна, каб нацягнуць світар на Гары, тым меншым ён станавіўся, пакуль не стала зразумелым, што ён не налезе нават на ляльку, не тое, што на Гары. Цётка Пятуння вырашыла, што світар, мабыць, сеў пры мыцці, а Гары уздыхнуў з палёгкай. Яго не пакаралі.
З другога боку, Гары атрымаў вялікія непрыемнасці, калі яго знайшлі на страсе школьнай сталовай. Дадлі са сваёй бандай, як звычайна, ганяліся за ім, і раптам зусім незразумелым чынам і для Гары, і для ўсіх астатніх хлопчык апынуўся на трубе. Сямейства Дурслі атрымала вельмі незадаволены ліст ад дырэктара, які сведчыў, што хлопчык праяўляе ў вышэйшай ступені падазронае імкненне да даследавання школьнай страхі. А хлопчык усяго толькі, Гары спрабаваў растлумачыць дзядзьку Вернану праз зачыненыя дзверы каморы, хацеў скочыць на смеццевыя бакі за сталовай. Гары меркаваў, што, пэўна, занадта моцны вецер падхапіў яго, калі ён падскочыў. Але сёння не павінна было здарыцца нічога дрэннага. Можна было нават змірыцца з прысутнасцю Дадлі і Пірса, каб правесці дзень не ў школе, не ў каморы і не ў зале з водарам капусты ў місіс Фіг. Усю дарогу дядька Вернан скардзіўся цётцы Пятунні. Ён увогуле любіў скардзіцца на падначаленых, на Гары, на мясцовую раду, банк і зноў на Гары. Вось толькі некаторыя з яго любімых тэм. Аднак сёння ў цэнтры ўвагі аказаліся матацыклы. «Носяцца, як вар'яты, бандыты», – прабурчаў ён, калі іх абагнаў матацыкл. «О, а я ў сне бачыў матацыкл», – раптам успомніў Гары. «Ён ляцеў». Дядька Вернан ледь не ўрэзаўся ў машыну, якая ехала перад ім. Ён рэзка абярнуўся і залямантаваў. Яго твар нагадваў гіганцкі бурак з вусамі. «Матацыклы не лятаюць!» Дадлі з Пірсам падавіліся смехам. «Я ведаю, што не лятаюць», – пагадзіўся Гары. «Гэта ж быў сон». Ён ужо пашкадаваў, што загаварыў аб гэтым. Калі было на свеце нешта больш ненавіснае яго сваякам, чым пытанне, якія ён задаваў, дык гэта толькі яго гутаркі аб чымсьці, што паводзіла сябе не так, як след. Прычым неважна, было гэта ў сне або ў мультфільме, сваякам падавалася, што ў Гары з'яўляюцца небяспечныя думкі. Субота выдалася на рэдкасць сонечнай, і ў заапарку было шмат сем'яў. Дадлі і Пірсу купілі па вялікім шакаладным марожаным. А паколькі усмешлівая прадаўшчыца паспела спытаць Гары, чаго ён жадае, раней, чым яго адцягнулі ад фургончыка, Дурслі давялося і яму купіць фруктовы лёд. Таксама нядрэнна, вырашыў Гары, аблізваючы лёд і назіраючы за Гарылай, якая часала галаву і нагадвала Дадлі. Толькі стрыечны брат быў бялявым. Гэта была лепшая раніца ў жыцці Гары. Ён увесь час асцярожна трымаўся крыху ў баку ад астатніх, каб Дадлі і Пірс, якім заапарк ужо пачаў надакучваць, не ўзгадалі пра сваё любімае хобі – лупцоўку Гары. Яны паабедалі ў рэстаране на тэрыторыі заапарка, і калі Дадлі ўчыніў скандал, сцвярджаючы, што ў яго дэсерце пакладзена занадта мала марожанага, дядька Вернан купіў яму яшчэ адну порцыю, а Гары дазволілі даесці першую. Пасля Гары думаў, што ўсё неяк занадта добра, а доўга так працягвацца не магло. Пасля абеду яны адправіліся ў тэрарыум. Там было цёмна, прахалодна,
а ўздоўж сцен цягнуліся асветленыя акенцы. За шклом, паміж камення і бярвення, поўзалі і выгіналіся разнастайныя змеі і яшчаркі. Дадлі з Пірсам хацелі ўбачыць гіганцкіх ядавітых кобр і тоўстых пітонаў, здольных задушыць чалавека. Дадлі хутка знайшоў самую вялікую змяю. Яна б магла б двойчы абвіцца вакол машыны дзядзькі Вернона і раздушыць яе. Але ў гэты момант яна была не ў гуморы. Па сутнасці, яна моцна спала. Дадлі прыціснуўся да шкла, гледзячы на бліскучыя карычневыя кольцы. «Чаго яна не поўзае?» – заныў ён. Дзядзька Вернон пастукаў па шкле, але змяя не зварухнулася. «Пастукай яшчэ!» – загадаў Дадлі. Дзядзька Вернон моцна пастукаў па шкле кулаком. Змяя працягвала спаць. «Ой, не цікава!» – праенчыў Дадлі і пайшоў прэч. Гары падышоў да акенца і пільна паглядзеў на змяю. Ён не здзівіўся б, калі б даведаўся, што тая памерла ад суму. А які сэнс назіраць за натоўпам людзей, якія цэлы дзень барабаняць па шкле і непакоіць яе? Гэта яшчэ горш, чым спаць у каморы. Яго адзіная наведвальніца, цётка Пятуння, грукае ў дзверы, каб разбудзіць яго, але ён хаця б можа хадзіць па доме. Раптам змяя расплюшчыла вочы пацеркі. Павольна ўзняла галаву, пакуль яе вочы не апынуліся насупраць вачэй Гары і падміргнула. Гары ўтаропіўся на яе. Потым хуценька аглядзеўся, каб упэўніцца, што ніхто за ім не сочыць. Упэўніўшыся ў гэтым, ён павярнуўся да змяі і таксама падміргнуў ёй. Змяя кіўнула галавою бок дзядзькі Вернона і Дадлі, а пасля закаціла вочы. У Гары склалася ўражанне, што погляд гаварыў: «Ой, і так увесь час». «Разумею», – прамармытаў Гары, хаця і не быў упэўнены, што змяя пачуе яго. «Напэўна, вельмі раздражняе». Змяя энергічна заківала. «Дарэчы, а адкуль ты?» – пацікавіўся Гары. Змяя пастукала хвастом па шыльдачцы, прымацаванай побач з акном. Гары прачытаў: «Ба-канстрыктар, Бразілія». «А там добра ў Бразіліі?» Ба-канстрыктар зноў пастукаў па шыльдачцы, і Гары прачытаў далей: «Гэты экзэмпляр нарадзіўся ў заапарку». «А, вось як! Значыць, ты ніколі не была ў Бразіліі?» Змяя адмоўна затрэсла галавой, і адначасова за спінаю Гары пачуўся такі аглушальны крык, што яны абодва падскочылі. «Дадлі! Містер Дурслі! Ідзіце сюды! Паглядзіце на гэтую змяю! Вы не паверыце! Што яна робіць?» Дадлі ўжо чыкігілікаў да іх так хутка, як мог. «Прэч з дарогі, ты!» – крыкнуў ён, ткнуўшы Гары пад рэбры. Ад нечаканасці Гары зваліўся на бетонную падлогу. Далей усё адбылося настолькі хутка, што ніхто нават не зразумеў, што здарылася. Толькі што Пірс з Дадлі стаялі, прыціснуўшыся да шкла, і ў наступную секунду яны ўжо адскочылі ў бок, узвылі ад жаху. Гары сеў і разявіў рот ад здзіўлення. Шкло, за якім сядзеў ба-канстрыктар, знікла. Вялізная змяя, імкліва разгортваючы кольцы, выпаўзла на падлогу. Людзі загаласілі па ўсім тэрарыуме і пабеглі да выхаду. Калі змяя хутка праслізнула ля Гары, ён мог паклясціся, што пачуў ціхі свісцячы голас: «У Бразілію! Дзякуй, сябра!»
захавальнік тэрарыума быў у шоку. «Шкло!» – паўтарыў ён, як заведзены. «Куды падзелася шкло?» Дырэктар заапарка уласнаручна заварыў для цёткі Пятунні моцнай салодкай гарбаты, у соты раз просячы прабачэння. Дадлі і Пірс нешта невыразна мармыталі. Хаця, наколькі бачыў Гары, канстрыктар усяго толькі гулліва шчоўкнуў іх хвастом па пятках, прапаўзаючы міма, але калі ўсе селі ў машыну, Дадлі, ўжо захлёбваючыся, распавядаў, як пітон ледзь не адкусіў яму нагу, а Пірс бажыўся, што яго ледзь не задушылі. Самае горшае, прынамсі для Гары, пачалося тады, калі Пірс, крыху суняўшыся, заявіў: «А Гары размаўляў з ім, праўда, Гары?» Дзядзька Вернан пачакаў, пакуль Пірс апынуўся на бяспечнай адлегласці ад дома, і стаў разбірацца з Гары. Ён быў такім раз'юшаным, што ледзь мог гаварыць, выдавіўшы: «Прэч у камору, будзеш сядзець без ежы!» Паваліўся ў крэсла. Цётка Пятуння прынесла яму вялікую порцыю брэндзі. Шмат пазней Гары ляжаў у каморы і марыў пра гадзіннік. Ён не ведаў, якая зараз гадзіна, і не мог быць упэўнены, што ўсе паснулі, а да гэтага ён не мог выйсці з каморы і прабрацца на кухню, каб хоць што-небудзь з'есці. Ён жыў у Дурслі амаль 10 гадоў, 10 няшчасных гадоў, роўна з таго часу, як яго бацькі загінулі ў аўтакатастрофе. Ён не памятаў, што таксама быў у той машыне. Часам, калі ён моцна напружваў памяць падчас доўгатэрміновых зняволенняў у каморы, да яго прыходзіў дзіўны ўспамін. Асляпляльны пробліск зялёнага святла і пякельны боль у ілбе. Гэта па ўсім і быў успамін аб аварыі, хоць ён і не мог сабе ўявіць, адкуль узялося зялёнае святло. Ён зусім не памятаў бацькоў. Дзядзька і цётка ніколі не гаварылі пра іх, і, безумоўна, яму было забаронена задаваць пытанні. Фатаграфіі бацькоў Гары у доме таксама не было. Калі Гара быў маленькі, ён усё марыў пра якіх-небудзь невядомых сваякоў, якія прыедуць і забяруць яго, але акрамя Дурслі у яго нікога не было. І ўсё з часам яму падавалася, ён спадзяваўся, што незнаёмыя людзі на вуліцы пазнаюць яго. Вельмі, дарэчы, дзіўныя незнаёмыя людзі. Аднойчы, калі яны хадзілі па крамах з цёткай Пятунняй і Дадлі, яму пакланіўся малюсенькі чалавек у фіялетавым цыліндры. Пасля лютых роспытаў, адкуль Гары ведае гэтага чалавека, цётка падхапіла дзяцей і памчалася на вуліцу, так нічога і не набыўшы. Іншым разам у аўтобусе яму весела памахала рукой дзікага выгляду старая, уся ў зялёным. Недалей, чым заўчора, лысы мужчына ў вельмі доўгім пурпуровым плашчы павітаўся з ім за руку і, не сказаўшы ні слова, сышоў. Самае дзіўнае, што ўсе гэтыя людзі знікалі, як толькі Гары спрабаваў разглядзець іх лепш. У школе у Гары сяброў не было. Усе ведалі, што Дадлі з прыяцелямі ненавідзіць гэтага дзіўнага Гары Поттера у старым мехаватым адзенні і зламаных акулярах. Ніхто не жадаў ісці супраць Дадлі і яго банды. Лісты невядома ад каго. Уцёкі бразільскага ўдава
дорага каштавалі гары. Калі яму дазволілі выходзіць з каморы, пачаліся летнія канікулы. Дадлі паспеў зламаць новую відэакамеру, разбіць самалёт і ў першы ж дзень катання на гоначным веласіпедзе збіць з ног старую місіс Фіг, якая пераходзіла private drive на мыліцах. Гары радаваўся, што школа ўжо скончылася, але цяпер ад Дадлі і яго прыяцеляў, якія прыходзілі кожны дзень, падзецца было няма куды. І Пірс, і Дэніс, і Малькальм, і Гордан былі здаровыя і дурныя, як на падбор. Але Дадлі быў самым здаровым і самым дурным, а таму ён быў важаком. Астатнія з задавальненнем далучаліся да Дадлі, калі ён займаўся любімым спортам – паляваннем на гары. Вось чаму Гары імкнуўся праводзіць як мага больш часу не дома. Ён блукаў па наваколлі і думаў пра канец канікул. Новы навучальны год нёс з сабою кволую надзею. У верасні Гары пойдзе ўжо не ў пачатковую, а ў сярэднюю школу. І першы раз у жыцці без Дадлі. Дадлі залічылі ў прыватную школу пад назвай Смэльтінгс, куды калісьці хадзіў дзядзька Верн. Туды ж пойдзе і Пірс Полкіс. А Гары запісалі ў Стоунвол Хай, мясцовую агульнаадукацыйную школу. Дадлі лічыў гэта вельмі смешным. Аднойчы ў ліпені цётка Пятуння разам з Дадлі адправілася ў Лондан купляць форму, якую насілі вучні Смэлтінгс, пакінуўшы Гары ў місіс Фіг. У яе было не так жудасна, як раней. Як высветлілася, місіс Фіг зламала нагу, спатыкнуўшыся на аднаго з катоў. І гэта некалькі паменшыла яе захапленне жывёламі. Яна дазволіла Гары паглядзець тэлевізар і нават дала кавалачак шакаладнага пірага, смак якога казаў, што ён ляжаў у місіс Фіг ужо некалькі гадоў. У той жа вечар у гасціннай Дадлі дэманстраваў новую з іголачкі форму. У Смэлтінгс хлопчыкі насілі барвовыя пінжакі, аранжавыя брыджы і плоскія саламяныя капелюшы – канатье. Акрамя таго, ім належала гузаватыя палкі, каб біць адно аднаго, калі настаўнік за імі не сочыць. Лічылася, што гэта дае карысныя для дарослага жыцця здольнасці. Гледзячы на новыя брыджы сына, дзядзька Вернан надламаным голасам вымавіў, што гэта самы ўрачысты момант у яго жыцці. Цётка Пятуння расплакалася і скрозь слёзы сказала, што проста не можа паверыць, што бачыць перад сабою яе любага малечу Дадліка. Ён такі прыгожы і сталы. Гары не адважыўся нічога сказаць. Ён і так баяўся, што зламаў пару рэбраў, стрымліваючы рогат. Раніцай, калі Гары выйшаў да сняданку, у кухні стаяў агідны пах. Крыніцай смуроду аказалася вялікае цынкавае карыта, якое стаяла ў ракавіне. Ён падышоў паглядзець. У шэрай вадзе плавала штосьці падобнае на брудныя анучы. «Што гэта?» – спытаў ён у цёткі Пятунні. Яна сціснула вусны, як зрэшты і заўсёды, калі ён адважваўся задаваць пытанні. «Твая новая школьная форма», – адказала яна. Гара яшчэ раз паглядзеў карыта. «Ой», – сказаў ён, –
Я і не ведаў, што яна павінна быць такая мокрая. «Не прыкідвайся ідыётам!» – раззлавалася цётка Пятуння. «Я перафарбоўваю для цябе старыя рэчы Дадлі ў шэры колер, каб было як ва ўсіх». Гары моцна сумняваўся, што ва ўсіх будзе менавіта так, але вырашыў не спрачацца. Ён сеў за стол і пастараўся не думаць аб тым, як будзе выглядаць 1 верасня, калі пойдзе ў Стоунвол-Хай. Увайшлі Дадлі з дзядзькам Вернанам і грэбліва зморшчылі насы з запаху, які ішоў ад новай школьнай формы Гары. Дзядзька Вернан, як заўсёды, разгарнуў газету, а Дадлі стаў барабаніць па стале смэлцінскай палкай, якую зараз паўсюль цягаў з сабою. Ля ўваходных дзвярэй шчоўкнула вечка паштовай скрыні, і праз секунду некалькі лістоў упалі на падлогу. «Прынясі пошту, Дадлі», – загадаў дзядзька Вернан з-за газеты. «Хай Гары прынясе!» «Прынясі пошту, Гары!» «Хай Дадлі прынясе!» «Торкні яго палкай, Дадлі!» Гары ухіліўся ад палкі і пайшоў па пошту. На падлозе ляжалі 3 прадметы. Паштоўка ад Марч, сястры дзядзькі Вернана, якая адпачывала на востраве Вайт, карычневы канверт, хутчэй за ўсё з рахункамі, і ліст для Гары. Гары ўзяў ліст у рукі і не мог адвесці ад яго вачэй. Сэрца хлопчыка трапятала ў грудях. Ніхто ніколі за ўсё яго жыццё не пісаў яму лістоў, ды і хто б стаў яму пісаць? У яго не было ні сяброў, ні сваякоў, і ён не быў запісаны ў бібліятэку, так што не атрымліваў нават няветлівых запісак з патрабаваннямі вярнуць кнігу. І ўсё ж, вось ён, ліст з адрасам, які даказваў, што ніякай памылкі няма. Графства Сурэй, горад Літл Уінгінг, Private Drive, дом нумар 4, камора пад лесвіцай містеру Г. Поттеру. Канверт быў тоўсты і цяжкі, жаўтаватага пергаменту, а адрас быў напісаны ізумрудна-зялёнымі чарніламі. Марка адсутнічала. На адвароце Гары ўбачыў пурпурную сургучную пячатку з гербам леў, арол, барсук і змяя, што атачалі вялікую літару «Х». «Ну, дзе ты там?» – крыкнуў дзядзька Вернан. «Што, правяраеш, ці няма бомб?» Ён засмяяўся свайму жарту. Гары вярнуўся на кухню, усё яшчэ разглядваючы ліст. Ён працягнуў дзядзьку Вернану паштоўку і рахункі, а сам сеў і пачаў павольна ўскрываць жоўты канверт. Дзядзька Вернан хутка праглядзеў рахункі, раздражнёна чмыхнуў і пераключыўся на паштоўку. «Марч захварэла», – паведаміў ён цётцы Пятунні. «З'ела некую...» «Тата!» – усклікнуў Дадлі. «Тата, глядзі, што гэта ў Гары!» Гары амаль ужо разгарнуў ліст, напісаны на такім жа цвёрдым пергаменце, з якога быў зроблены канверт, але тут дзядзька Вернан груба выдраў ліст у яго з рук. «Гэта маё!» – закрычаў Гары, спрабуючы вярнуць ліст. «Хто гэта стане табе пісаць?» – здзекліва кіўнуў дзядзька Вернан, разгортваючы ліст узмахам. Ён зірнуў на тэкст, і колер яго твару змяніўся з чырвонага на зялёны, хутчэй, чым змяняецца ліхтар у светлафора. Але на зялёным справа не скончылася. Літаральна праз секунду твар дзядзькі Вернана набыў шараватае адценне засохлай аўсянай кашы. «Пятуння!» – задыхаючыся, прашаптаў ён. Дадлі паспрабаваў выхапіць і прачытаць ліст, але дзядзька Вернан трымаў яго высока, так што Дадлі не мог дацягнуцца. Цётка Пятуння з цікаўнасцю ўзяла пергамент у дзядзькі з рук і прачытала першы радок. З хвіліну яна стаяла калыхаючыся, быццам вось-вось страціць прытомнасць. Потым схапілася за горла і выдала прыдушаны хрып. «Вернан!
Боже милосердны, Вернан! Яны глядзелі адно на аднаго, нібы забыліся на тое, што Дадлі і Гары ўсё яшчэ знаходзяцца на кухні. Дадлі не прывык да таго, каб яго ігнаравалі. Ён з усіх сіл трэснуў бацьку палкай па галаве. «Я хачу прачытаць ліст!» – заявіў ён гучна. «Гэта я хачу прачытаць ліст!» – гневна перапыніў яго Гары. «Ён мой!» «Прэч адсюль, абодва!» – прахрыпеў дзядзька Вернан, запіхваючы ліст назад у канверт. Гары не адступаў. «Аддайце мне ліст!» – закрычаў ён. «Дай мне паглядзець ліст!» – запатрабаваў Дадлі. «Прэч!» – узроў дзядзька Вернан і за шкірку выкінуў абодвух хлапчукоў у калідор, зачыніўшы кухонныя дзверы ў іх перад носам. Гары і Дадлі тут жа шалёна і бязгучна пабіліся за месца ля адтуліны замка. Дадлі перамог. Таму Гары, не паправіўшы акуляры, якія боўталіся на адным вуху, лёг на жывот і прыпаў да шчыліны паміж падлогай і дзвярыма. «Вернан», – казала цётка Пятуння дрыготкім голасам, – «паглядзі на адрас. Адкуль яны маглі даведацца, дзе ён спіць? Ты ж не думаеш, што за намі сочыць?» «Сочаць, шпіёняць, можа быць, нават праследуюць», – дзіка мармытаў дзядзька Вернан. «Што нам рабіць, Вернан? Напісаць ім, сказаць, што мы не хочам?» Гары бачыў, як бліскучыя чорныя туфлі дзядзькі Вернана крочаць сюды-туды па кухні. «Не», – нарэшце вырашыў ён, – «мы не будзем звяртаць на гэта ўвагі. Калі яны не атрымаюць адказу, так, будзе лепш за ўсё, так мы нічога не будзем рабіць. Але мне не трэба нічога такога ў маім доме, Пятуння. Хіба мы не пакляліся, калі пакінулі яго ў сябе, што будзем змагацца з усім гэтым небяспечным глупствам?» Увечары, вярнуўшыся з работы, дзядзька Вернан зрабіў тое, чаго ніколі раней не рабіў. Ён прыйшоў да Гары ў камору. «Дзе мой ліст?» – выпаліў Гары, ледзь толькі дзядзька Вернан праціснуўся ў дзверы. «Хто мне напісаў?» «Ніхто. Гэты ліст трапіў да цябе памылкова», – адрэзаў дзядзька Вернан. «Я яго спаліў». «Добренькая памылка», – злосна буркнуў Гары. «Там было нават напісана, што я жыву ў каморы». «Ціха!» – узроў дзядзька Вернан, і са столі зваліліся пара павукоў. Дзядзька некалькі разоў глыбока ўдыхнуў, а затым прымусіў сябе усміхнуцца, што выйшла ў яго хваравіта. «Гары, наконт каморы. Мы з тваёй цёткай падумалі, ты занадта вялікі. Мы падумалі, будзе добра, калі ты пераедзеш у другую спальню Дадлі». «Навошта?» – спытаў Гары. «Не задавай пытанняў», – грыкнуў дзядзька. «Збірай свае рэчы і хутчэй наверх». У доме Дурслі было 4 спальні. Адна належала дзядзьку Вернану і цётцы Пятунні, другая была пакоем для гасцей, часцей за ўсё ў ёй спынялася Марч, сястра дзядзькі Вернана, у трэцяй спаў Дадлі, а ў чацвёртай захоўваліся рэчы і цацкі Дадлі, якія не змяшчаліся ў яго першым пакоі. Гары спатрэбіўся адзін паход на другі паверх, каб перанесці туды ўсю сваю маёмасць. Ён прысеў на ложак і агледзеўся. Практычна ўсе рэчы ў пакоі былі зламаныя. Усяго месяц таму набытая відэакамера валялася на цацачным танку, якім Дадлі неяк пераехаў суседскага сабаку. У куце пыліўся першы ўласны тэлевізар Дадлі, разбіты нагой у той дзень, калі адмянілі яго любімую перадачу. Тут жа стаяла вялікая птушыная клетка, дзе калісьці жыў папугай, якога Дадлі абмяняў на духавое ружжо, якое ляжала на верхняй паліцы амаль пагнутым, таму што Дадлі сеў на яго.
Астатнія паліцы былі забітыя кнігамі, якія выглядалі новымі і некранутымі. Знізу даносіліся крыкі Дадлі. «Не хачу, каб ён там жыў! Мне патрэбны гэты пакой! Выганіце яго!» Гары ўздыхнуў і расцягнуўся на ложку. Яшчэ учора ён аддаў бы ўсё, каб апынуцца тут. Сёння ён хутчэй пагадзіўся б зноў вярнуцца ў камору, але з лістом, чым тут і без ліста. Наступным ранкам за сняданкам усе паводзілі сябе ненатуральна ціха. Толькі Дадлі быў у шоку. Ён крычаў, лупцаваў бацьку палкай, штурхаў маці нагамі, прыкідваўся, што яму млосна, і нават кінуў чарапаху так, што яна разбіла шкло ў аранжарэі. Але так і не атрымаў назад свой пакой. У гэты час Гары думаў, што трэба было учора прачытаць ліст у холе. Дзядзька Вернан і цётка Пятуння ўсё яшчэ змрочна глядзелі адно на аднаго. Калі прыйшла пошта, дзядзька Вернан, які ўвесь час стараўся быць ветлівым з Гары, паслаў за ёй Дадлі. Яны чулі, як Дадлі на дарозе калашмаціць рэчы ў холе сваёй палкай. Потым раздаўся крык: «Яшчэ адзін! Private Drive, дом нумар 4, самая маленькая спальня містеру Г. Поттеру!» З прыдушаным хрыпам дзядзька Вернан выскачыў з-за стала і панёсся ў хол. Гары кінуўся за ім. Дзядзьку Вернану давялося паваліць Дадлі на падлогу і сілай вырваць ліст. Зрабіць гэта было вельмі складана, бо Гары ў гэты момант схапіў дзядзьку ззаду за шыю. Пасля некалькіх хвілін хаатычнай бойкі, у якой кожнаму дасталася мноства удараў палкай, дзядзька Вернан выпрастаўся, хапляючы ротам паветра, і пераможна сціскаў ліст у руцэ. «Ідзі ў камору! У пакой!» – прахрыпеў ён Гары. «Дадлі, проста ідзі адсюль!» Гары кругамі хадзіў па новым пакоі. Хтосьці ведае не толькі аб тым, што ён пераехаў, але і аб тым, што ён не атрымаў першы ліст. Пэўна, яны паспрабуюць напісаць яшчэ раз. І ўжо гэтым разам ён пастараецца, каб ліст дайшоў да адрасата. У яго нарадзіўся план. Наступнай раніцай стары будзільнік зазвінеў о 6. Гары хутка выключыў яго і бесшумна апрануўся. Галоўнае, нікога не пабудзіць. Не запальваючы святла, Гары пракраўся ўніз. Ён вырашыў пачакаць паштальёна на вуглу Private Drive, каб уласнаручна забраць пошту для дома нумар 4. Ён прабіраўся па цёмным холе да дзвярэй. Яго сэрца калацілася, як звар'яцелае. Раптам Гары падскочыў. Ён наступіў на нешта вялікае і мяккае на падлозе ля дзвярэй. Нешта жывое! Наверсе запалілася святло, і Гары да свайго жаху зразумеў, што вялікім і мяккім быў дзядзькаў твар. Дзядзька Вернан начаваў пяд дзвярыма ў спальным мяшку, каб перашкодзіць Гары здзейсніць задуманае, чым бы гэта ні было. Прыкладна паўгадзіны дзядзька крычаў на Гары, пасля чаго загадаў зрабіць кубак гарбаты. Гары сумна паплёўся на кухню, а вярнуўшыся зразумеў, што пошта ўжо прыйшла і ляжыць у дзядзькі на каленях. Гары разглядзеў 3 канверты, падпісаныя ізумруднымі чарніламі.
Я хачу, пачаў было Гары, але дядька Вернан дэманстратыўна парваў лісты на дробныя шматкі. У гэты дзень дядька Вернан не пайшоў на працу. Ён застаўся дома і забіў цвікамі шчыліну для лістоў. «Разумееш, — тлумачыў ён цётцы Пятунні скрозь цвікі ў роце, калі яны не змогуць даставіць іх, яны проста здадуцца». І я ў гэтым не ўпэўнена, Вернан. «О, Пятуння, у гэтых людзей дзіўная логіка, яны не такія, як мы з табой», — сказаў дядька Вернан і стукнуў па цвіку кавалкам пірага, які падала яму цётка Пятуння. У пятніцу прыйшло не менш за 12 лістоў. Паколькі іх не змаглі апусціць у паштовую шчыліну, то прасунулі пад дзверы, уставілі ў бакавыя шчыліны, а яшчэ некалькі засунулі праз акенца ваннай на першым паверсе. Дядька Вернан зноў застаўся дома. Ён спаліў лісты, узбраіўся малатком і цвікамі і забіў дошчачкамі ўсе шчыліны на ўваходных дзвярах і на заднім ганку, так што ніхто ўжо не мог выйсці з дома. Падчас працы ён спяваў сабе пад нос і ўздрыгваў ад любога шорагу. У суботу сітуацыя стала выходзіць з-пад кантролю. 24 лісты для Гары прабраліся ў дом, скручанымі ўнутры кожнага з 2 тузінаў яек, якія цётка Пятуння прыняла з рук вельмі збянтэжанага малочніка праз акно гасціннай. Пакуль дядька Вернан абурана тэлефанаваў на пошту і ў малочную краму, спрабуючы адшукаць вінаватых, цётка Пятуння змалола лісты ў кухонным камбайне. «Каму так прыпякло з табой пагаварыць?» — здзіўлена запытаў Дадлі ў Гары. Раніцай у нядзелю дядька Вернан спусціўся да сняданку з выглядам стомленым і хваравітым, але ўсё-такі шчаслівы. «Па нядзелях мне прыносяць пошту», — весела праспяваў ён, намазваючы мармелад на газету. «Так што гэтых чортавых лістоў». Пры гэтых яго словах нешта са свістам вылецела з коміна і стукнула дзядзьку па патыліцы. Следам з каміна, як кулі, паляцелі лісты, 30 ці нават 40 штук. Дурслі прыгнуліся, і толькі Гары падскочыў, каб злавіць хаця б адзін. «Прэч! Прэч!» Дядька Вернан схапіў Гары ў паветры і выкінуў яго ў хол. Цётка Пятуння і Дадлі вылецелі з кухні, прыкрыўшы твары рукамі, і дядька Вернан з трэскам зачыніў дзверы. Было чуваць, што лісты працягвалі сыпацца з коміна, адскокваючы ад падлогі і сцен. «Значыць так», — сказаў дядька Вернан, імкнучыся захоўваць спакой, вышчыпваючыся сабе вусы. «Каб праз 5 хвілін усе былі сабраныя. Мы з'язджаем. Возьміце толькі самае неабходнае і не пярэчыць». З выскубленымі вусамі ён выглядаў так небяспечна, што ніхто і не наважыўся пярэчыць. Праз 10 хвілін яны ўжо прадзіралі сабе шлях скрозь забітыя дзверы і імчалі ў машыне па шашы. На заднім сядзенні цмыхаў носам Дадлі, які атрымаў ад бацькі за тое, што затрымаў ад'езд, спрабуючы ўпіхнуць у спартыўную сумку тэлевізар, відэамагнітафон і камп'ютар. Яны імчалі і імчалі. Нават цётка Пятуння не адважвалася спытаць, куды ж яны едуць. Час ад часу дядька Вернан рэзка разварочваўся і некаторы час ехаў у адваротным напрамку. «Збіць іх са следу, ад хваста,
мармытаў ён пры гэтым. Цэлы дзень яны не спыняліся нават для таго, каб перакусіць. Увечары Дадлі ўжо выў голас. Гэта быў самы кашмарны дзень у яго жыцці. Ён прагаладаўся, прапусціў цэлых 5 перадач па тэлевізары і ўвогуле яшчэ ніколі не рабіў такія доўгія перапынкі паміж сутычкамі з камп'ютарнымі прышэльцамі. Нарэшце, на ўскрайку вялікага горада дзядзька Вернан затармазіў каля нейкай панурай гасцініцы. Дадлі і Гары пасяліліся ў адным пакоі з 2 ложкамі і сырымі нясвежымі прасцінамі. Дадлі тут жа захрапеў, а Гары сядзеў на падваконні, назіраючы за святлом фар, і разважаў. Снедаць давялося затхлымі кукурузнымі шматкамі з халоднымі кансерваванымі памідорамі. Не паспелі яны даесці, як падышла гаспадыня гасцініцы. «Прабачце, хто з вас тут будзе містер Гаррі Поттер? Тут прыйшло каля 100 вось гэтых». І яна паказала ліст, на якім яны прачыталі напісаны ізумруднымі чарніламі адрас. «Коўквард, гасцініца ля чыгункі, нумар 17, містеру Г. Поттеру». Гары пацягнуўся было за лістом, але дзядзька Вернан стукнуў яго па руцэ. Гаспадыня гасцініцы ўтаропілася. «Я возьму іх», — сказаў дзядзька Вернан, хутка ўстаў і выйшаў са сталовай следам за ёй. «Можа быць, лепш паехаць дадому, дарагі?» – баязліва спытала цётка Пятуння праз некалькі гадзін пасля ад'езду з гасцініцы, але дзядзька Вернан па ўсім не чуў яе. Чаго ён увогуле імкнуўся дамагчыся, ніхто зразумець не мог. Яны заехалі ў лес, дзядзька Вернан выйшаў, агледзеўся, патрос галавой, зноў лез у машыну, і яны паехалі далей. Тое ж адбылося і пасярод узаранага поля, і на вісячым мосце, і на верхнім ярусе шматпавярховай стаянкі. «Тата здурэў, так, мам?» – сумна спытаў Дадлі ў маці ўвечары таго ж дня. Дзядзька Вернан прывёз іх на бераг мора, замкнуў у машыне і знік. Пайшоў дождж. Буйныя кроплі барабанілі па даху. Дадлі хлюпаў носам. «Сёння панядзелак», – паведаміў ён цётцы Пятунні. «Сёння шоў вялікі Умберта. Я хачу, каб мы спыніліся ў нумары з тэлевізарам». «Панядзелак». Гэта Гары нешта нагадала. Калі сёння панядзелак, ужо што адні тыдні Дадлі ведаў добра, інакш як бы ён глядзеў тэлевізар, значыць заўтра, у аўторак, Гары будзе 11. Вядома, для Гары дзень нараджэння ніколі не быў вясёлым. Мінулым разам, напрыклад, яму падарылі вешалку для паліто і старыя шкарпэткі дзядзькі Вернана. Але ўсё ж не кожны дзень табе спаўняецца 11. Дзядзька Вернан вярнуўся усміхаючыся. У руках ён нёс доўгі тонкі пакет, але нічога не адказаў, калі цётка Пятуння спытала, што гэта ён купіў. «Я знайшоў выдатнае месца», – абвясціў ён. «Вылазьце, хадзем!» На вуліцы было вельмі холадна. Дзядзька Вернан паказваў кудысьці, дзе высілася штосьці падобнае да скалы ў моры. На вяршыні скалы турілася няшчасная маленькая хаціна. Можна было б з упэўненасцю сказаць, што там няма тэлевізара. «Сёння ўначы абяцаюць шторм»,
выклікнуў дзядзька з застылай усмешкай і пляснуў у далоні. А гэты джентльмен ласкава пагадзіўся пазычыць нам свой човен. Да іх, прытанцоўваючы, наблізіўся бяззубы стары і са злой усмешкай паказаў на стары човен, які гойдаўся на хвалях шэрастальной вады. «Я ўзяў сёе-тое пад'есці», — сказаў дзядзька Вернан, «так што усе на борт». У чоўне было яшчэ халадней, чым на беразе. Ледзяныя пырскі марской вады і кроплі дажджу траплялі з-за каўнер, вецер хвастаў па твары. Падавалася, прайшло шмат гадзін, перш чым яны дабраліся да скалы, дзе дзядзька Вернан, спатыкаючыся і сасхлізваючы, праклаў шлях да крывой хаціны. Падавалася, прайшло шмат гадзін, перш чым яны дабраліся да скалы, дзе дзядзька Вернан, спатыкаючыся і саслізгваючы, праклаў шлях да крывой хаціны. Унутры было агідна. Пах гнілых водарасцей, вецер свісцеў у вялізных шчылінах, а ў каміне было мокра і пуста. У хаце было ўсяго 2 пакойчыкі. Сёе-тое пад'есці — гэта пачак чыпсаў на ўсіх і 4 бананы. З дапамогай пустога пакета ад чыпсаў дзядзька Вернан паспрабаваў развесці агонь, але пакет толькі падыміў і зморшчыўся. «Ось, дзе лісты б спатрэбіліся», — весела пажартаваў дзядзька. І он знаходзіўся ў выдатным настроі. Відавочна, быў упэўнены, што ніякія лісты не здолеюць дабрацца сюды, да таго ж у шторм. Гары пра сябе згаджаўся з ім, хоць яго самога такая думка не радавала. Наступіла ноч. Пачаўся шторм. Пырскі ад высачэзных хваль білі ў сцены хаціны, ад лютага ветру бразгаталі аконныя рамы. Цётка Пятуння знайшла ў суседнім пакоі некалькі коўдр з цвіллю і паклала Дадлі на пабітай моллю канапе. Сама яна разам з дзядзькам Вернанам адправілася спаць на праваленым ложку ў суседні пакой. А Гары не заставалася нічога іншага, акрамя як адшукаць найменш цвёрдае месца на падлозе і згарнуцца там, пад самай танюткай, самай старой коўдрай. Шторм станавіўся ўсё мацнейшы, і Гары не мог заснуць. Ён дрыжэў і варочаўся з боку на бок, імкнучыся ўлегчыся ямчэй. У жываце бурчэла. Храп Дадлі заглушалі аддаленыя грымоты, якія пачаліся дзесьці каля поўначы. Падсветлены цыферблат гадзінніка на тоўстай руцэ Дадлі, якая звісала з канапы, паказваў, што праз 10 хвілін Гары споўніцца 11. Хлопчык ляжаў і глядзеў, як з ціканнем гадзінніка дзень нараджэння падыходзіў усё бліжэй, думаў аб тым, ці ўспомніць аб гэтым дзядзька і цётка, і уяўляў, дзе зараз можа знаходзіцца невядомы аўтар лістоў. Яшчэ 5 хвілін. Раздаўся трэск. Гары вельмі спадзяваўся, што страха не праваліцца, хоць, магчыма, ад гэтага хаця б стане цяплей. 4 хвіліны. А раптам, калі яны вернуцца, дом на прайвет-драйв будзе настолькі запоўнены лістамі, што яму як-небудзь удасца сцягнуць 1. 3 хвіліны. Цікава, гэта мора так ударыла аб скалу. 2 хвіліны. Што гэта за дзіўны гук, нібы нешта захрустала. Можа быць, скала абвальваецца ў ваду. Яшчэ хвіліна, і яму будзе 11. 30 секунд. 20. 10. 9. Пабудзіць мо Дадлі, хай пазлуецца.
3, 2, 1. Вум! Хаціна задрыжала. Гары сеў і паглядзеў на дзверы. Хтосьці грукаў знадворку, хочучы увайсці. Ключник. Пастукалі яшчэ раз. Дадлі здрыгануўся і прачнуўся. «Дзе птушка?» – з дуру спытаў ён. Ззаду раздаўся трэск. Гэта дзядзька Вернан уварваўся ў пакой. У руках у яго была стрэльба. Толькі цяпер стала зразумела, што хавалася ў доўгім плоскім пакеце. «Хто там?» – крыкнуў ён. «Папярэджваю, я ўзброены!» Наступіла паўза. А потым... У дзверы стукнулі з такой велізарнай сілай, што яны саскочылі з завес і з заглушальным грукатам прызямліліся на падлогу. На парозе стаяў самы сапраўдны гігант. Яго твар амаль цалкам хаваўся за кудлатай грывай зблытаных валасоў і няхайнай заблытанай барадой, але вочы ўсё ж такі можна было разгледзець. Яны блішчэлі з-пад усяго гэтага валосся, нібы два вялікія чорныя жукі. Гігант праціснуўся ў хаціну, згорбіўшыся так, што толькі злёгку прайшоў галавой па столі. Ён нахіліўся, падняў дзверы і без намаганняў паставіў іх на месца. Грукат буры адразу стаў цішэйшы. Ён павярнуўся і агледзеў прысутных. «Гарбаткі не знойдзецца, а?» – спытаў ён. «Нялёгка да вас дабрацца». Ён ступіў да канапы, дзе застыў ад страху Дадлі. «Пасунься, боўдзіла», – сказаў незнаёмец. Дадлі завішчаў і ўцёк, каб схавацца за спінай маці, якая прытулілася за дзядзькам Вернанам. «Вось і Гары», – сказаў велікан. Гары зазірнуў у люты, дзікі, змрочны твар і ўбачыў, як вочы жукі звузіліся ва ўсмешцы. «Апошні раз я бачыў цябе ось такім немаўляткам», – паказаў рукамі волат. «Глядзіш ты, выліты бацька, а вочы маці». Дзядзька Вернан выдаў дзіўны скрыпучы гук. «Я патрабую, каб вы зараз жа пакінулі гэты дом, сэр», – запатрабаваў ён. «Вы ўзламалі і ўварваліся ў прыватную ўласнасць». «Заткніся, Дурслі», – адмахнуўся гігант. Ён дацягнуўся праз спінку канапы, выхапіў стрэльбу ў дзядзькі Вернана, з лёгкасцю звязаў яе ў вузел, быццам яна была гумавай, і зашпурнуў у далёкі кут пакойчыка. Дзядзька Вернан, нібы прыдушаная мыш, выдаў яшчэ адзін дзіўны гук. «Карацей, Гары», – згаварыў велікан, павярнуўшыся спінай да Дурслі, – «віншую з днём нараджэння. Вось прынёс тут табе нештачка, толькі, пэўна, сеў на яго недзе па дарозе, ну ды нічога, усё адно смачна». З унутранай кішэні чорнага паліто ён выцягнуў злёгку прыдаўленую кардонку. Гары дрыготкімі пальцамі адкрыў яе. Унутры быў вялікі, ліпкі шакаладны торт, на якім былі выведзеныя зялёныя літары «З днём нараджэння, Гары». Задраўшы галаву, Гары паглядзеў у твар велікану. Ён хацеў сказаць «дзякуй», але словы згубіліся па дарозе да рота, і замест гэтага ён прамовіў зусім іншае. «А вы хто?» Велікан засмяяўся. «Сапраўды, не пазнаёміліся. Рубіус Хагрид, ляснік і ключнік у Хогвартсе». Працягнуўшы неварагодных памераў далонь, ён паціснуў руку Гары. «Ну як там з гарбатай?» – нагадаў ён, паціраючы рукі. «Дарэчы, калі ёсць што мацней, таксама не адмоўлюся». Яго погляд упаў на пусты камін, дзе валяўся скручаны пакет з-пад чыпсаў. Ён фыркнуў і схіліўся над ачагом.
Яны не бачылі, што ж ён зрабіў, але калі праз секунду велікан выпрастаўся, там ужо гудзеў агонь. Па сырой хаціне заскакалі водбліскі святла, і Гары адчуў, як яго ахінула цяплом, быццам ён апусціўся ў гарачую ванну. Велікан разваліўся на канапе, якая прыгнулася пад яго цяжарам, і пачаў выкладваць з кішэняў паліто разнастайныя рэчы: медны чайнік, прыціснутую упакоўку сасісак, качаргу, імбрычак, некалькі абколатых кружак і бутэльку бурштынавай вадкасці, да якой ён сур'ёзна прыклаўся, перш чым прыступіць да заварвання гарбаты. Неўзабаве хатка напоўнілася пахам смажаных сасісак, якія весела шыпелі на агні. Пакуль Хагрыд працаваў, усе маўчалі. Але як толькі ён зняў з качаргі першыя 6 штук тлустых, сакавітых, злёгку падгарэлых сасісак, Дадлі закруціўся на месцы. Дзядзька Вернан рэзка перасцярог: «Не бяры ў яго нічога, Дадлі!» Гігант панура засмяяўся: «Твайму вялізнаму Дурслі няма куды далей таўсцець, так што не хвалюйся!» Ён перадаў сасіскі Гары, які так прагаладаўся, што яму здалося, быццам у жыцці ён не еў нічога смачнейшага. Але хлопчык не мог адарваць вачэй ад волата. Урэшце, паколькі ніхто нічога не тлумачыў, Гары сказаў: «Я так і не зразумеў, хто вы?» Велікан глынуў гарбаты і выцер рот тыльным бокам рукі. «Кліч мяне Хагрыд», — сказаў ён. «Як усе. Я ўжо гаварыў, я ключнік у Хогвартсе. Ты, вядома ж, ведаеш пра Хогвартс?» «Не», — прызнаўся Гары. Хагрыд выглядаў узрушаным. «Выбачайце», — хутка дадаў Гары. «Выбачайце?» — узроў Хагрыд, грозна гледзячы на Дурслі, якія адскочылі ў цень. «Гэта яны павінны прасіць прабачэння. Я ведаў, што ты не атрымаў свае лісты, але я ніколі не мог падумаць, што ты не ведаеш пра Хогвартс. Ну а сам ты што, ніколі не пытаў, дзе твае продкі ўсяму навучыліся?» «Чаму ўсяму?» — спытаў Гары. «Чаму ўсяму?» — прагрукатаў Хагрыд. «Секундачку». Ён усхапіўся. У гневе ён, здавалася, запоўніў усю хаціну. Дурслі ўціснуліся ў сцяну. «Это ж як разумець!» — прарычаў Хагрыд. «Гэта што значыць? Гэты хлопец, вось гэты вось самы, нічога не ведае ні пра што?» Гары вырашыў, што гэта ўжо залішне. Урэшце, ён жа хадзіў у школу, і адзнакі ў яго заўсёды былі не такія дрэнныя. «Сёе-тое я ведаю», — умяшаўся ён. «Я ўмею лічыць і ўсё такое». Хагрыд толькі адмахнуўся. «Пра наш свет я кажу. Твой свет, мой свет, свет тваіх бацькоў». «Які свет?» Відаць было, што Хагрыд гатовы ўзарвацца. «Ну, Дурслі!» — прагудзеў ён. Дзядзька Верн, змярцвела бледны, нешта прамармытаў. Хагрыд дзіка паглядзеў на Гары. «Як жа гэта ты не ведаеш пра мамку з таткам?» — ускрыкнуў ён. «Яны ж знакамітыя, і ты знакаміты». «Што? Хіба мае маці з татам знакамітасці?» «Не ведае, не ведае!» Хагрыд, запусціўшы рукі ў валасы, збянтэжана ўтаропіўся на Гары. «І ты не ведаеш, хто ты такі?» — спытаў ён пасля доўгай паўзы. Да дзядзькі Вернана раптам вярнуўся голас. «Маўчыце!» — запатрабаваў ён. «Маўчыце, сэр! Я забараняю вам распавядаць хлопчыку, што б там ні было!» І больш адважны чалавек, чым Вернан Дурслі, сціснуўся пад лютым позіркам, якім узнагародзіў яго Хагрыд у адказ. А калі велікан загаварыў, літаральна кожная літара у кожным яго слове дрыжала ад гневу. «Вы яму не сказалі? Не сказалі пра ліст Дамблдара, які той пакінуў яму? Я там быў, я бачыў, як Дамблдар яго пакінуў, Дурслі, і вы ўвесь час маўчалі». «Пра што маўчалі?» —
узбуджана перабіў Гары. «Маўчаць! Забараняю!» У паніцы залемантаваў дядька Вернан. Тётка Пятуння ахнула ад жаху. «Схадзі, падыхай паветрам, можа астынеш», параіў ім абодвум Хагрыд. «Гары, карацей, ты чараўнік». У хаціне стала ціха. Чуваць было толькі, як грухоча мора і свішча вецер. «Я... хто?» – ахнуў Гары. «Чараўнік, вядома ж», – паўтарыў Хагрыд, зноў сядаючы на канапу, якая са стогнам правалілася яшчэ ніжэй. «І яшчэ які? З такімі продкамі, кім табе яшчэ быць?» «Мабыць, самы час прачытаць вось гэта». Гары працягнуў руку да жаданага жаўтаватага канверта з надпісам ізумруднымі чарніламі. «Мора, хаціна на скале, містеру Г. Поттеру, які спіць на падлозе». Ён разгарнуў ліст і прачытаў: «Хогвартс, школа вядзьмарства і чараўніцтва, дырэктар Альбус Дамблдар, кавалер ордэна Мерліна першай ступені, вялікі чараўнік, вярхоўны чарадзей, прэзідэнт міжнароднай канфедэрацыі чараўнікоў. Шаноўны містер Поттер, з радасцю паведамляем, што вы залічаны ў школу вядзьмарства і чараўніцтва Хогвартс. Спіс неабходнай літаратуры і абсталявання прыкладаецца. Пачатак заняткаў 1 верасня. Чакаем саву з адказам не пазней за 31 ліпеня. Шчыра вашая, Мінерва МакГонагал, намеснік дырэктара». У галаве ў Гары, як феерверк, успыхнуў цэлы шэраг пытанняў, і ён не мог вырашыць, у якой паслядоўнасці іх задаваць. Пасля некаторага роздуму ён выдавіў з сябе: «А што значыць «чакаем саву з адказам»?» «Імклівыя гаргоны, ледзьве не забыў», – выклікнуў Хагрыд, пляснуўшы сябе па ілбе з сілай, дастатковай, каб збіць з ног каня, і дастаў з чарговай кішэні саву. Сапраўдную, жывую, натапыраную саву, доўгае пяро і пергаментны скрутак. Высунуўшы язык, ён надрапаў запіску, якую Гары прачытаў верх нагамі. «Шаноўны прафесор Дамблдар, аддаў Гары ліст. Заўтра едзем за пакупкамі. Надвор'е жудаснае. Спадзяюся, з вамі ўсё добра. Хагрыд». Хагрыд скруціў пасланне і сунуў саве ў дзюбу, падышоў да дзвярэй і выкінуў птушку ў шторм. Вярнуўся і сеў на канапу. Выгляд у яго быў такі, быццам здзейсніў штосьці самае звычайнае, накшталт паразмаўляў па тэлефоне. Тут Гары усвядоміў, што сядзеў шырока адкрытым ротам і хуценька закрыў яго. «Дык аб чым гэта я?» – узгадаў Хагрыд. Але ў гэты момант дядька Вернан, па-ранейшаму шэры, як попел, але жудасна злосны, уступіў круг святла перад камінам. «Ён не паедзе!» – сказаў дядька Вернан. Хагрыд рохнуў. «Хацеў бы я паглядзець, як толькі вялікі магл, як такі вялікі магл, як ты, яго спыніць». «Хто?» – з цікавасцю перапытаў Гары. «Магл», – паўтарыў Хагрыд. «Так мы называем усіх нечараўнікоў. Табе, вядома, не падфарціла вырасці ў такіх жудасных маглаў, якіх яшчэ пашукаць трэба». «Калі мы взялі яго, мы пакляліся пакласці канец усяму гэтаму мярзоццю», – заявіў дядька Вернан. «Пакляліся знішчыць у ім гэта. Чараўнік, ці бачыце?» «Вы ведалі?» – здзівіўся Гары. «Ведалі, што я чараўнік?» «Ведалі?» – раптам засвішчала тётка Пятуння. «Яшчэ бы не ведалі! Кім жа яшчэ ты мог быць з такой маці, як мая праклятая сястра? Яна таксама ў свой час атрымала такі ж ліст і знікла ў гэтай школе, вяртаючыся дадому толькі на канікулах з кішэнямі поўнымі жабінай ікры. Яна ператварала кубкі ў пацукоў. І толькі я адна бачыла, якая яна ненармальная. А бацькі, ну што вы? Яны без канца захапляліся, ахлілі тое, лілі сёе. Яны ганарыліся, у іх сям'і нарадзілася ведзьма». Яна перавяла дыханне і завялася зноў. Відаць, ёй доўгія гады карцела выказацца. «А потым у школе яна пазнаёмілася з гэтым жудасным Поттерам. Яны з'ехалі і ажаніліся. Нарадзіўся ты. І, вядома, я не сумнявалася, што ты будзеш такі ж самы, такі ж дзіўны і
ненармальны. А потым яна узарвалася. І наце вам, у нас на руках апынуўся ты. Гары збялеў. Як толькі да яго вярнуўся голас, ён спытаў: «Узарвалася? Вы ж мне казалі, што яны загінулі ў аварыі». «У аварыі?» Абурэнню Хагрыда не было мяжы. Сіла яго гневу прымусіла і без таго перапуджанае сямейства Дурслі збіцца далей у кут. Паглядзеў бы я, якая аварыя магла б забіць Лілі і Джеймса Поттараў. Самавольства невыносна, скандал. Гарры Поттер не ведае, хто ён такі, ды ў нас любое дзіцятка пра яго распавядзе. «Як гэта? Чаму?» – настойліва пытаў Гары. Гнеў знік з твару Хагрыда, саступіўшы места турботе. «Не чакаў я такога», – сказаў ён збянтэжаным ціхім голасам. «Дамблдар гаварыў, могуць узнікнуць некаторыя цяжкасці, але я і падумаць не мог, што ты ўвогуле нічога не ведаеш. Ох, Гары, Гары, не ведаю, ці той я чалавек, які павінен табе распавесці пра ўсё. Але з іншага боку, нехта ж павінен. Ты не можаш пайсці ў Хогвартс, нічога не ведаючы». Ён кінуў на Дурслі ліхі погляд. «Праўда, я і сам не ўсё ведаю, гісторыя цёмная». Ён сеў і некалькі секунд глядзеў на агонь, а потым загаварыў. «Відаць, пачаць трэба з таго, як завуць... Не, вось жудасць, вы імя такога не чулі, а ў нас усе ведаюць. Каго? Ну, не люблю яго імя вымаўляць. Ніхто не любіць. Чаму? Імклівыя гаргулі, Гары, ўсё яшчэ баяцца, вось чаму. Халера, як жа ўсё гэта цяжка. Разумееш, Гары, быў адзін чараўнік. Ён стаў дрэнным, такім дрэнным, якім ты толькі можаш уявіць. Нават горш, чым горш. І звалі яго... Хагрыд праглынуў, але словы не ішлі з языка. «Можа быць, вы напішаце яго імя?» – прапанаваў Гары. «Не ведаю, як яно пішацца. Ну, добра. Вальдэморт». Хагрыд здрыгануўся. «І не прымушай мяне паўтараць. Ну вось, гэты самы чараўнік гадоў 20 таму пачаў шукаць прыхільнікаў. І знайшоў, бо адны яго баяліся, іншыя прымазваліся да ўлады, таму што яна ў яго была, улада, даволі вялікая. Ой, смутныя былі часы, Гары. Ніхто не ведаў, каму давяраць, ніхто не вырашаўся вадзіць сяброўства з чужынцамі. Жудасныя рэчы здараліся. Патроху ён стаў перамагаць. Вядома, хтосьці спрабаваў супраціўляцца, такіх ён забіваў. Страшнай смерцю. Заставалася адно бяспечнае месца – Хогвартс. Відаць, сам ведаеш, хто баяўся аднаго толькі Дамблдара, а таму і не адважваўся захапіць школу. Не тады, па меншай меры. Вось, твае маці з татам былі самыя лепшыя чараўнікі, якіх я толькі ведаў. Абодва старысты ў свой час у Хогварце. І чаго, самі ведаеце, хто ні разу не паспрабаваў перацягнуць іх на свой бок? Не ведаю. Адчуваў, відаць, не стануць яны вадзіцца з цёмнымі сіламі. Яны былі з Дамблдарам, разумееш? Можа, ён думаў іх пераканаць, можа, хацеў прыбраць іх з дарогі. Вядома, што 10 гадоў таму на Хэллоуін з'явіўся ён у вёску, дзе вы жылі. Ты быў маленькі, гадок усяго. Ён прыйшоў да вас у дом і... Хагрыд раптам выцягнуў з кішэні вельмі брудную насоўку і высмаркаўся так гучна, быццам нехта дунуў горн. «Выбачай», – сказаў ён вінавата. «Гэта так сумна. Ведаў я тваіх бацькоў, лепшых людзей не было, а ён, ну, гэта значыць, сам ведаеш хто, іх забіў. А потым, і гэта сапраўдная загадка, паспрабаваў знішчыць і цябе. Ці то хацеў, каб не засталося сведкаў, а можа, проста так любіў забіваць.
але не змог. Ведаеш, з чаго ў цябе шрам на ілбе? Гэта табе не які-небудзь парэз. Такое застаецца, калі на каго накладаецца моцнае злое закляцце. А закляцце было такое, што і тваіх бацькоў забіла, і ваш дом зруйнавала. А на табе не спрацавала. Таму ты і знакаміты, Гары. Каго ён вырашаў забіць, ніхто не выжыў, ніхто, акрамя цябе, бо ён тады загубіў лепшых чараўнікоў і чараўніц, Маккінанаў, Боўнусаў, Пруітаў, а ты, малеча, выжыў. У галаве ў Гары прамільгнуў нейкі вельмі балючы ўспамін. Калі Хагрыд закончыў сваю гісторыю, хлопчык раптам зноў убачыў асляпляльны пробліск зялёнага святла, прычым значна выразней, чым раней, і ўспомніў яшчэ адну дэталь. Упершыню ў жыцці. Пранізлівы, халодны і жорсткі смех. Хагрыд глядзеў на яго засмучана. «Я цябе на руках вынес з руін», Дамблдор загадаў, «прывёз цябе да гэтых вось». «Неверагодная лухта!» — сказаў дзядзька Вернан. Гары так і падскочыў. Ён амаль забыў пра Дурслі. Да дзядзькі Вернана зноў вярнулася яго звычайная самаўпэўненасць. Ён задзірліва глядзеў на Хагрыда, сціскаючы кулакі. «А зараз слухай сюды, хлапец», — раздражнёна сказаў дзядзька Вернан. «Я згодны. У цябе ёсць сёе-тое дзіўнае ў паводзінах, але добрая лупцоўка хуценька б гэта вылечыла. Што тычыцца тваіх бацькоў, яны былі псіхі. Гэта ўжо дакладна. І я мяркую, у свеце стала лепш бы без іх. Яны атрымалі па заслугах, звязаўшыся з усімі гэтымі чараўнікамі. Я папярэджваў, што так і будзе, што яны рана ці позна трапяць у гісторыю». У гэты момант Хагрыд усхапіўся, выхапіў з паліто пашарпаны ружовы парасон і наставіў яго, як меч, на дзядзьку Вернана. У гэты момант Хагрыд усхапіўся, выхапіў з паліто пашарпаны ружовы парасон і наставіў яго, як меч, на дзядзьку Вернана. «Папярэджваю, Дурслі, я цябе папярэджваю. Яшчэ адно слова». Ацаніўшы небяспеку быць насаджаным на парасон барадатым веліканам, дзядзька Вернан згубіў сваю рашучасць. Ён прыціснуўся да сцяны і змоўк. «Так лепш», — сказаў Хагрыд, цяжка дыхаючы, зноў сеў на канапу, дно якой на гэты раз не прагнулася да падлогі. У Гары тым часам спелі ўсё новыя і новыя пытанні. «А што здарылася з самі ведаеце кім?» «Добрае пытанне, Гары». «Знік. Згінуў. У тую ж ноч, як паспрабаваў цябе забіць. Таму ты стаў яшчэ больш знакамітым. Гэта, разумееш, загадка з загадак. Ён тады набіраў усё больш сілы. Чаму ж яму было знікаць? Нехта гаворыць, памёр. Глупства, я так скажу. У ім ужо і чалавечага не было нічога, каб памерці. Іншыя думаюць, ён усё яшчэ недзе тут, чакае. Але ў гэта я таксама не веру. Людзі, якія былі з ім, адвярнуліся ад яго. Кажуць, былі, маўляў, як бы ў трансе. Не адважыліся б яны прыйсці назад, калі б чакалі, што ён зноў вернецца. Многія думаюць, ён жывы, сядзіць дзесьці, але чароўную сілу страціў. І зараз занадта слабы, каб змагацца. Штосьці ў табе ёсць, Гары, што яго прыкончыла. Той ноччу здарылася такое, чаго ён не чакаў. Праўда, незразумела, што яго вырубіла. Хагрыд паглядзеў на Гары з асаблівай цеплынёй і павагай, але Гары, замест таго, каб адчуць сябе усцешаным і заганарыцца, падумаў, што ўсё, што зараз адбываецца, жудасная памылка. Чараўнік? Ён? Ды як такое можа быць? Усё жыццё яго шматаў Дадлі, запалохвалі дзядзька Вернан і цётка Пятуння. Калі б ён і на самой справе быў чараўніком, чаму яны не ператвараліся ў бародаўчатых жаб кожны раз,
як замыкалі яго ў каморы. Калі аднойчы ён перамог самага магутнага ведзьмара на свеце, чаму тады нейкі Дадлі вечна штурхаў яго, як футбольны мячык? «Хагрид», — прагаварыў ён ціха, — «мне падаецца, вы памыляецеся. Я не думаю, што магу быць чараўніком». На здзіўленне Хагрид толькі хіхікнуў. «Не можаш быць чараўніком, значыць? І што, ніколі нічога не здаралася, напрыклад, калі ты сердаваў або палохаўся?» Гары паглядзеў на агонь. Зараз, калі яго аб гэтым спыталі, сапраўды, усе дзіўныя рэчы, ад якіх шалелі дзядзька і цётка, адбываліся менавіта тады, калі ён, Гары, быў чымсьці засмучаны або злаваўся. Калі за ім ганяліся прыяцелі Дадлі, і ён раптам апынуўся на страсе сталовай, незразумела як. Калі баяўся ісці ў школу з ганебнай стрыжкай і валасы адраслі. А ў самы апошні раз, калі Дадлі стукнуў яго, хіба ён не адпомсціў, сам таго не ўсведамляючы? Хіба ён не напусціў на Дадлі ба-канструктара? Гары ўзняў вочы на Хагрыда і ўбачыў, што той увесь прамянее ад радасці. «Бачыш», — падміргнуў Хагрид, — «Гары Поттер не чараўнік. Ха, пачакай, яшчэ будзеш гонарам Хогвартса». Але дзядзька Вернан не збіраўся здавацца без бою. «Хіба я не казаў, што ён нікуды не пойдзе?» — прашыпеў ён. «Ён пойдзе ў Стоунвол-Хай і яшчэ будзе ўдзячны за гэта. Чытаў я вашыя лісты. І што яму спатрэбіцца ўся гэтая лухта? Кнігі заклінанняў, чароўная палачка і...» «Калі ён захоча пайсці, такі магл, як ты, яго не спыніць», — прарыкаў Хагрид. «Не пусціць сына Лілі і Джеймса Поттера ў Хогвартс. Здурнелі! Ды ён туды залічаны з нараджэння. Ён ідзе ў лепшую на свеце школу вядзьмарства і чараўніцтва. 7 гадоў, і ён сябе не пазнае. Будзе вучыцца з такім ж, як сам, у самага лепшага дырэктара, Альбуса Дамблдара. Я не буду плаціць за тое, каб нейкі крануты стары дурань вучыў яго усякім фокусам», — залямантаваў дзядзька Вернан. Але ён зайшоў занадта далёка. Хагрид схапіў парасон і прыняўся раскручваць яго над галавой. «Ніколі!» — загрукатаў ён. «Не абражай Альбуса Дамблдара у маёй прысутнасці!» З размаху ён апусціў парасон, кончык якога паказаў на Дадлі. Фіялетавая ўспышка, пачуўся гук, быццам выбухнула петарда, рэзкі скрыгат, і праз секунду Дадлі затанцаваў на месцы, прыціснуўшы рукі да тоўстага зада і ўзвыўшы ад болю. Калі ён павярнуўся спінай, Гары ўбачыў парасячы хвосцік, які высунуўся з прарэхі ў штанах. Дзядзька Вернан закрычаў, ён зацягнуў цётку Пятунню і Дадлі ў іншы пакой і, кінуўшы на Хагрыда запалоханы позірк, зачыніў за сабою з трэскам дзверы. Хагрид паглядзеў на парасон і пагладзіў бараду. «Нельга выходзіць з сябе», — прамармытаў ён маркотна. «Ну, ды ўсё адно не спрацавала. Думаў ператварыць яго ў свінню, але, відаць, ён і так ужо амаль свіння, толькі хваста не хапала». Ён з-пад ілба паглядзеў на Гары. «Буду ўдзячны, калі ты нікому не раскажаш пра гэта ў Хогвартсе». Як бы між іншым папрасіў ён. Нельга мне займацца магіяй, разумееш? Мне, правда, дазволілі сёе-тое, каб высачыць цябе, даставіць ліст і ўсё такое. Ну, я таму так і ўхапіўся за гэтую справу». «А чаму вам нельга займацца магіяй?» — спытаў Гары. «Ох, ну, я ж і сам вучыўся ў Хогвартсе, але, па праўдзе сказаць, мяне выгналі на 3-м курсе. Зламалі чароўную палачку папалам. Ось так. Але Дамблдар дазволіў мне застацца лесніком.
Добрый чалавек, Дамблдор. А за што вас выключылі? Позна ўжо. А заўтра спраў многа, загаварыў Хагрыд гучна. У горад трэба, кніжкі там купіць і ўсё такое іншае. Ён зняў сябе тоўстае чорнае паліто і кінуў яго Гары. Накінь, сказаў ён. Не бойся, калі будзе варушыцца. Здаецца, я забыў у адной з кішэнь пару мышэй. Крывы завулак. Наступнай раніцай Гары прачнуўся рана. Хоць ён і разумеў, што ўжо развіднела, але вачэй не расплюшчваў. «Гэта быў сон», – цвёрда сказаў ён сам сабе. «Мне прысніўся велікан па імені Хагрыд, які прыехаў паведаміць, што я іду ў школу чараўнікоў. Зараз я расплюшчу вочы і апынуся дома, у сваёй каморы». Раптам пачуўся гучны стук. Вось і цётка Пятуння грукае ў дзверы, падумаў згорачу Гары, і сэрца яго ўпала. Ён усё яшчэ трымаў вочы заплюшчанымі. Такі добры быў сон. Тук-тук-тук. «Добра», – прамармытаў Гары, – «устаю». Ён сеў, і з яго звалілася цяжкае паліто Хагрыда. Хаціна была залітая святлом. Шторм скончыўся. Хагрыд спаў на зламанай канапе, а ў акно кахцістай лапкай стукала сава з газетай у дзюбе. Гары ўсхапіўся. Яго распірала ад шчасця, як быццам у ім надзьмулі вялізны паветраны шар. Ён падбег да акна і з сілай расчыніў яго. Сава спікіравала ў пакой і кінула газету на Хагрыда. Той і не падумаў прачынацца. Трапечучы крыламі, сава апусцілася на падлогу і накінулася на паліто Хагрыда. «Не рабі гэтага!» Гары паспрабаваў прагнаць саву, але тая толькі пагрозліва пстрыкала дзюбай і працягвала тэрарызаваць паліто. «Хагрыд!» – гучна паклікаў Гары. «Тут сава!» «Заплаці ёй!» – прабурчаў Хагрыд у канапу. «Што?» «Ёй трэба заплаціць за дастаўку. У кішэнях зірні». Здавалася, што паліто Хагрыда цалкам складалася з адных кішэняў, а ў іх звязкі ключоў, нейкія пулькі, маткі вяровак, мятныя цукеркі, пакецікі гарбаты. Нарэшце Гары выцягнуў жменю манет дзіўнага выгляду. «Дай ёй 5 кнатаў», – сонна прабурчаў Хагрыд. «Кнатаў?» «Маленькія, бронзавыя». Гары адлічыў 5 маленькіх бронзавых манет. Сава працягнула лапку, і хлопчык паклаў грошы ў прывязаны да яе маленькі скураны мяшэчак. Пасля гэтага сава вылецела ў адчыненае акно. Хагрыд гучна пазяхнуў, сеў і пацягнуўся. Трэба ісці, Гары. Спраў у нас на сёння шмат. У Лондан трэба купіць розныя прычындалы для школы. Гары круціў у руках чароўныя манеткі. Толькі што яму прыйшла ў галаву адна думка, з-за якой паветраны шарык у сярэдзіне яго быццам пракалолі. «Хагрыд!» адгукнуўся Хагрыд, які ў гэты час нацягваў вялізныя боты. «У мяне няма грошай. Вы ж чулі, што учора казаў дзядзька Вернан. Ён не будзе плаціць за маё навучанне». «Аб гэтым не хвалюйся», – сказаў Хагрыд, устаўшы і пачасаўшы галаву. «Думаеш, бацькі табе нічога не пакінулі?» «Але калі іх дом быў разбураны, што ж яны золата, па-твойму, ў доме трымалі?» «Не. Першы прыпынак – Грынгац, чароўны банк. З'еш сасіску, яны халодныя нішто сабе. Ды і я не адмоўлюся ад торціка. І гэта... Давай на «ты» пяройдзем, мы ж сябры». «А што, у чараўнікоў ёсць банкі?» «Толькі адзін. Грынгац. Ім кіруюць гобліны». «Гобліны?» Гары ўпусціў кавалак сасіскі, які трымаў у руцэ. І скажу я табе, толькі вар'ят можа паспрабаваць гэты банк абрабаваць. З гоблінамі жарты дрэнныя, Гары.
Калі што трэба захаваць, Грынгац – самае надзейнае месца на зямлі. Акрамя, напэўна, Хогвартса. Між іншым, мне ў Грынгац і так трэба было. Дамблдар папрасіў. «Школьныя справы», – прагаварыў Хагрыд. «Ён звычайна даручае мне важныя справы. Цябе вось прывесці, або там розныя штукі з Грынгаца. Давярае, разумееш? Ну, сабраўся? Тады хадзем». Гары ўслед за Хагрыдам выйшаў на вяршыню скалы. Неба было зусім светлае, і мора зіхацела на сонцы. Човен, які наняў дзядзька Вернан, па-ранейшаму стаяў унізе, але ў яго пасля шторму налілося шмат вады. «А як ты сюды трапіў?» – спытаў Гары, азіраючыся ў пошуках іншай лодкі. «Прыляцеў», – адказаў Хагрыд. «Прыляцеў?» «Угу. Але назад паплывем у човне. Зараз, калі ты са мной, чараваць мне больш нельга». Яны размясціліся ў човне, а Гары ўсё глядзеў на Хагрыда, спрабуючы ўявіць, як той лятае. «Але столькі ў вадзе бултыхацца», – пахіснуўшыся нерашуча вымавіў Хагрыд. Ён кінуў погляд на Гары. «Калі б я трошкі паскорыў працэс, ты б не стаў казаць пра гэта ў Хогварце, праўда?» «Вядома, не», – горача запэўніў яго Гары, згараючы ад жадання ўбачыць яшчэ якое-небудзь чараўніцтва. Хагрыд зноў выцягнуў ружовы парасон, двойчы стукнуў ім па борце чоўна, і той хутка паімчаў да берага. «А чаму толькі вар'ят можа паспрабаваць абрабаваць Грынгац?» – спытаў Гары. «Чараўніцтва, заклінанні», – коротка растлумачыў Хагрыд, разгортваючы газету. «Кажуць, там драконы вартуюць сейфы павышанай сакрэтнасці, а потым яшчэ дарогу там не знойдзеш. Грынгац пад зямлёй, пад Лонданам, на сотні міль, разумееш? Глыбока-глыбока пад метро. Нават калі скрадзеш што, дык памрэш пад зямлёй з голаду». Пакуль Хагрыд чытаў газету «Дэйлі Профіт», Гары сядзеў і абдумваў пачутае. Дзядзька Вернан навучыў яго, што людзі не любяць, калі іх турбуюць за гэтым заняткам, але ўтрымацца было вельмі цяжка. У яго ў жыцці ніколі не было столькі пытанняў. «Зноў міністэрства магіі дроў наламала. Ну, як заўсёды», – прабурчаў Хагрыд, перагортваючы старонку. «А што, ёсць такое міністэрства?» – ахнуў Гары, забыўшыся на навуку дзядзькі Вернана. «Ну так», – адказаў Хагрыд, – «зразумела. Дамблдора хацелі паставіць міністрам, ды ён Хогвартс ні завошта не пакіне. Ну і ўзялі старога Карнеліуса Фаджа. Горшай кандыдатуры і не знайсці. Кожны дзень завальвае Дамблдора совамі, просіць парад. А што робіць міністэрства магіі? Іх галоўная справа сачыць, каб маглы не даведаліся пра тое, што ў краіне па-ранейшаму шмат ведзьмаў і чараўнікоў». «А навошта?» «Як навошта, Гары? Калі даведаюцца, тут жа захочуць вырашыць усе свае праблемы магічным спосабам. Не, хай ужо лепш нас пакінуць у спакоі». У гэты момант лодка мякка ткнулася ў прычал. Хагрыд склаў газету, і па каменных прыступках яны выйшлі на вуліцу. Пакуль яны ішлі праз мястэчка на станцыю, прахожыя на ўсе вочы глядзелі на Хагрыда. І Гары не мог іх за гэта асудзіць. Хагрыд не толькі быў у 2 разы вышэйшым за любога звычайнага чалавека, ён яшчэ ўвесь час размахваў рукамі, паказваў на самыя звычайныя рэчы накшталт паркаматаў і гучна выгукваў: «Бачу, Гары, чаго гэтыя маглы толькі не прыдумаюць, а?» «Хагрыд?» – спытаў Гары крыху запыханы, ледзь паспяваючы за Хагрыдам. «У Грынгаце сапраўды ёсць драконы?» «Ну, так кажуць», – адказаў Хагрыд. «Трасца, хацеў бы я мець дракона». «Хацеў бы?» «Усё жыццё хацеў, з маленства. Нам сюды». Яны дайшлі да станцыі. Цягнік да Лондана адпраўляўся праз 5 хвілін. Хагрыд, які не разбіраўся ў маглавых грошах, аддаў Гары купюры і загадаў купіць білет. У цягніку людзі таропіліся на іх яшчэ больш.
Хагрыд заняў 2 сядзенні і выцягнуў вязанне. Вязаў ён нешта падобнае да цыркавога шатра канарэечнага колеру. «У цябе ліст з сабою, Гары?» – спытаў Хагрыд, падлічваючы петлі. Гары выцягнуў з кішэні пергаментны канверт. «Выдатна», – сказаў Хагрыд. «Там спіс усяго, што трэба». Гары разгарнуў другую старонку ліста, якую не заўважаў напярэдадні ўвечары, і прачытаў. «Хогвартс, школа вядзьмарства і чараўніцтва. Форма. Студэнтам першага года навучання неабходна мець. Першае, 3 простыя працоўныя мантыі, чорныя. Другое, 1 паўсядзённы спічасты капялюш, чорны. Трэцяе, 1 пару ахоўных пяльчатак са скуры дракона або аналагічныя па ўласцівасці матэрыялу. Чацвёртае, 1 зімовую мантыю, чорную з срэбранымі зашпількамі. Калі ласка, не забудьце, што на адзенні павінны быць біркі з імем і прозвішчам навучэнца. Спіс неабходных падручнікаў. Кожны студэнт павінен мець наступныя кнігі. Міранда Госхоук, стандартная кніга заклінанняў, першы курс. Батільда Бэкшот, гісторыя магіі. Адальберт Уофлінг, тэорыя магіі. Эмерік Світ, Эмерік Свіч, трансфігурацыя для пачаткоўцаў. Філіда Спора, 1000 магічных зёлак і грыбоў. Арсеніус Джигер, магічныя адвары і зеллі. Ньют Саламандр, фантастычныя істоты і месцы іх рассялення. Квенцін Трымбль, цёмныя мастацтвы, кіраўніцтва па самаабароне. І іншае абсталяванне. Чароўная палачка, 1 штука, кацёл, алавяны, памер 2, 1 штука, набор флаконаў, шкло або крышталь, 1 камплект, тэлескоп, 1 штука, медныя шалі, 1 штука. Студэнты могуць прывезці з сабою саву або кошку або жабу. Да ўвагі бацькоў, студэнтам-першакурснікам не дазваляецца мець уласныя мётлы. «І ўсё гэта можна набыць у Лондоне?» – здзівіўся Гары. «Месца трэба ведаць», – адказаў Хагрыд. Гары яшчэ ніколі не быў у Лондоне. Хагрыд, хоць і ведаў, куды ісці, але не прызвычаяўся трапляць у іх звычайным спосабам. Спачатку ён засеў у турнікеце метро, потым гучна скардзіўся, што сядзенні занадта маленькія, а цягнікі занадта павольныя. «Ну, не ведаю, як маглыя абыходзяцца без магіі», – бурчаў ён, калі яны карабкаліся ўверх па зламаным эскалатары да выхаду на вузкую ажыўленую вуліцу, якая цалкам складалася з крам. Хагрыд быў такі вялізны, што лёгка рассякаў натоўп. Гары трэба было толькі не адставаць. Яны ішлі каля кнігарань і музычных крам, закусачных і кінатэатраў, але не было падобна, што тут можна набыць чароўную палачку. Гэта была самая звычайная вуліца, па якой ішлі самыя звычайныя людзі. Няўжо праўда, што пад імі закапаныя груды чароўнага золата? І дзе гэтыя крамы, у якіх прадаюць зборнікі заклінанняў і мётлы? Можа быць, усё гэта ўвогуле дрэнны жарт, падрыхтаваны дзядзькам і цёткай? Калі б Гары не ведаў, што ў сям'і Дурслі цалкам адсутнічае пачуццё гумару, ён бы западозрыў розыгрыш. І ўсё ж, нягледзячы на тое, што сказанае Хагрыдам было цалкам верагодна, ён не мог яму давяраць. «Дайшлі», – абвясціў Хагрыд, спыняючыся. «Дзіравы кацёл. Знакамітае мястэчка». Гэта быў малюсенькі неахайны паб. Калі б Хагрыд не паказаў, Гары і не заўважыў бы, што ён увогуле тут ёсць. Людзі, якія спяшаліся па вуліцы, не заўважалі яго. Іх погляд перамяшчаўся з вялікай кнігарні на музычны магазін, быццам яны зусім не бачылі дзіравы кацёл. У Гары склалася дзіўнае ўражанне, што толькі яны з Хагрыдам бачаць гэты паб. Але не паспеў ён нічога сказаць, як Хагрыд ужо правёў яго ў памяшканне. Для знакамітага мястэчка там было занадта цёмна і ўбога. У кутку сядзелі некалькі немаладых жанчын, яны пацягвалі шэрры з малюсенькіх шкляначак. Адна з іх паліла доўгую люльку.
Нізенькі мужчына ў цыліндры размаўляў са старым барменам, лысым, як грэцкі арэх. З з'яўленнем новых людзей ціхае гудзенне галасоў спынілася. Па ўсім Хагрыд быў тут заўзятым наведвальнікам. Яму замахалі і заўсміхаліся, а бармен пацягнуўся за шклянкай, спытаўшы: «Як звычайна, Хагрыд?» Не магу, Том, я па справах Хогвартса», — растлумачыў Хагрыд, ляпнуў Гары па плячы, ад чаго ў хлапчука сагнуліся калені. «Бог ты мой!» — усклікнуў бармен, углядаючыся ў твар Гары. «Гэта... ці можа такое быць?» Дзіравы кацёл раптам замёр і сціх. «Захавай маю душу!» — прашаптаў стары. «Гары Поттер! Які гонар!» Ён хуценька абмінуў барную стойку, кінуўся да Гары і са слязамі ў вачах схапіў яго за руку. «З вяртаннем, містер Поттер, з вяртаннем!» Гары не ведаў, што сказаць. Усе глядзелі на яго. Старая пыхкала люлькай, не разумеючы, што адбываецца. Хагрыд зяў. Затым раздаўся шум уставання мноства людзей з крэслаў, і ў наступны момант Гары ўжо паціскаў рукі ўсім наведвальнікам дзіравага катла. Дорыс Крокфорд, містер Поттер, не магу паверыць, што нарэшце вас бачу. Які гонар, містер Поттер, які гонар! Заўсёды марыў паціснуць вам руку. Надзвычаю сцешаны. Я ў захапленні, містер Поттер, проста не магу выказаць словамі. Дінгл мяне клічуць. Дзедалус Дінгл. Я вас ужо бачыў, успомніў Гары, і ў дзедалуса Дінгла ад захаплення зваліўся цыліндр. Вы мне аднойчы пакланіліся ў краме. «Хо-хо, ён памятае!» — ускрыкнуў дзедалус Дінгл, аглядаючы ўсіх. «Чуеце? Ён мяне памятае!» Гары ўсё паціскаў рукі. Дорыс Крокфорд падышла да яго яшчэ раз. Наперад прабраўся бледны малады чалавек, вельмі нервовы, у яго быў цік на адно вока. «Прафесар Квірл», — прадставіў Хагрыд. «Гары, прафесар Квірл, адзін з тваіх настаўнікаў у Хогвартсе». «Поттер!» — заякаючыся, вымавіў прафесар Квірл, ухапіўшы Гары за руку. «Не магу перадаць, як я шчаслівы, што мне давялося з вамі пазнаёміцца». «А што вы выкладаеце, прафесар Квірл?» «Абарону ад цёмных мастацтваў», — мармытаў прафесар Квірл ціха, нібы не хацеў пра гэта згадваць. «Не тое, каб вам гэта было патрэбна. А, Поттер», — ён нервова засмяяўся, «мяркую, вырашылі набыць усё для школы, а мне трэба пашукаць новую кнігу пра вампіраў». Але астатнія не далі прафесару Квірлу цалкам завалодаць увагай Гары. Спатрэбілася яшчэ хвілін 10, каб вызваліцца ад жадаючых пагаварыць. Нарэшце Хагрыд перакрычаў гвалт. «Нам трэба ісці! Шмат спраў! Пайшлі, Гары!» Дорыс Крокфорд у апошні раз паціснула Гары руку, і яны з Хагрыдам наскрозь выйшлі з бара ў невялікі, агароджаны высокімі сценамі двор, дзе стаяў смеццевы бак і расло пустазелле. Хагрыд ухмыльнуўся Гары. «Гаварыў я табе, што ты знакамітасць. Нават прафесар Квірл аж увесь задрыжэў, як убачыў цябе. Ды ён, праўда, амаль заўсёды дрыжыць». «А чаго ён такі нервовы?» «Няшчасны хлапчына. Бліскучы розум быў у парадку, пакуль вучыў па кніжках, а потым з'ехаў на год на практыку. Кажуць, ён сустрэў вампіраў у чорным лесе, і яшчэ была некая цёмная гісторыя з вядзьмаркай. З таго часу такі. Баіцца вучняў, баіцца нават свайго прадмета. Так, дзе мой парасон?» «Вампіры! Вядзьмарка!» У Гары кружылася галава. Хагрыд тым часам лічыў цагліны ў сцяне над смеццевым бакам. «3 уверх, 2 ўбок», — мармытаў ён. «Так, адыдзі, Гары». Ён тройчы пастукаў па сцяне парасонам. Цагліна, да якой ён дакрануўся, задрыжэла. Сцяна стала выгінацца, і ў цэнтры
з'явілася невялікая адтуліна. Яна расла і расла, і праз секунду перад імі утварылася арка, дастаткова вялікая нават для Хагрыда. Арка вяла на брукаваную звілістую вуліцу, якая знікала ўдалечыні. «Сардэчна запрашаю», — сказаў Хагрыд у крывы завулак, і лагодна усміхнуўся здзіўленню Гары. Яны прайшлі скрозь арку. Гары хутка зірнуў праз плячо і ўбачыў, як яна ў той жа момант сціснулася, ператварыўшыся ў звычайную цагляную сцяну. Сонца ярка зіхацела на сценках катлоў, выстаўленых ля бліжэйшай крамы. Катлы, усе памеры, латуневыя, медныя, алавяныя, срэбныя, самапамешвальныя, складаныя, абвяшчала шыльда над імі. «Ага, гэта нам трэба», — прагаварыў Хагрыд, «але перш возьмем грошай». Гары шкадаваў, што ў яго не 10 вачэй. Яны ішлі па вуліцы, і ён ва ўсе бакі круціў галавой, імкнучыся разглядзець усё адразу. Крамы, тавары, выстаўленыя перад імі, людзей, якія рабілі пакупкі. Каля аптэкі ён пачуў, як поўная дама, пакруціўшы галавой, сказала: «Печань дракона па 17 сікляў за унцыю? З глузду з'ехалі!» З цёмнай крамы з шыльдай «Імперыя соў Айлапса» совы рудыя, сіпухі свірнавыя, карычневыя, палярныя, даносілася прыглушанае нізкае вухканне. Некалькі хлопчукоў, прыкладна таго ж узросту, што і Гары, прыціснуліся насамі да вітрыны, у якой былі выстаўлены мётлы. «Глядзіце! Німбус 2000, апошняя мадэль, самая хуткасная», — пачуў ён. Тут былі крамы, якія прадавалі манты, тэлескопы і дзіўныя срэбныя прылады, якіх Гары ніколі раней не бачыў. Вітрыны, забітыя бочкамі з селязёнкай кажаноў і вачыма вугра, хусткімі стосамі кніг заклінанняў, пёрамі, пергаментнымі скруткамі, шклянкамі таямнічых зелляў, глобусамі месяца. «Грынгац», — абвясціў Хагрыд. Яны падышлі да снежнага будынка. Яны падышлі да снежнага будынка, які ўзвышаўся высока над суседнімі крамамі. Побач з паліраванымі бронзавымі дзвярыма у пурпурна-залатой ліўрэі стаяў... «Ага, гэта гоблін», — ціха кіўнуў Хагрыд, калі яны падняліся па белых мармуровых прыступках і накіраваліся да яго. Гоблін быў прыкладна на галаву ніжэйшы за Гары. У яго быў смуглы, разумны твар, востраканцовая бародка і, як заўважыў Гары, вельмі доўгія пальцы і ступні. Калі яны ўваходзілі, гоблін пакланіўся. Наведвальнікі апынуліся перад другімі, унутранымі дзвярыма, на гэты раз сярэбнымі, на якіх былі выгравіраваны наступныя словы. «Уваходзь, незнаёмца, прыняўшы ў разлік, сквапнасць цябе завядзе ў тупік. Толькі крадзеш ты і не зарабляеш, кару нябесную час атрымаеш. Падземны скарб, што тут ляжыць, табе ён не належыць, помні, праходзь, калі сумленны ты, і прэч адсюль, калі ты злодзей». «Я ж кажу, толькі вар'ят сюды сунецца», — пракаментаваў Хагрыд. Двое гоблінаў паклонамі праводзілі іх скрозь сярэбныя дзверы, і наведвальнікі апынуліся ў вялізнай мармуровай зале. За доўгай стойкай на высокіх крэслах сядзелі каля сотні гоблінаў, якія драпалі нешта ў госбухах, узважалі манеты на латуневых шалях, вывучалі каштоўныя камяні праз акуляры. З хола ў розныя бакі вяла незлічоная колькасць дзвярэй, і яшчэ больш гоблінаў праводзіла і сустракала кліентаў. Хагрыд і Гары падышлі да стойкі. «Добры дзень», — сказаў Хагрыд незанятаму гобліну. «Мы тут за грашыма сейфа містера Гары Поттера». «У вас ёсць ключ, сэр?» «Дзесьці быў». Хагрыд пачаў выгружаць усё, што ў кішэнях,
на стойку і тут жа засыпаў грозбух крошкамі сабачага пячэння. Гоблін зморшчыў нос. Гары ў гэты час назіраў за іншымі гоблінамі справа. Ён узважаў кучу рубінаў, якія палалі як вуголле. Вось ён. Хагрид нарэшце знайшоў і пераможна працягнуў маленечкі залаты ключык. Гоблін уважліва агледзеў яго. Здаецца, усё ў парадку. У мяне тут яшчэ ліст ад прафесара Дамблдара, важна вымавіў Хагрид. Наконт самі ведаеце чаго ў сейфе нумар 713. Гоблін уважліва прачытаў ліст. Вельмі добра, кіўнуў ён, вяртаючы ліст Хагрыду. Вас праводзіць уніз у сховішча. Грыбхук! Грыбхук таксама быў гоблінам. Як толькі Хагрид уціснуў назад у кішэні сабачае пячэнне, яны з Гары ўслед за Грыбхукам накіраваліся да адных з дзвярэй, якія вялі з хола. «А што гэта такое? Сам ведаеш, што ў сейфе нумар 713?» – спытаў Гары. «Не магу сказаць», – загадкава адказаў Хагрид. «Страшны сакрэт. Справы Хогвартса. Дамблдар мне давярае. Калі раскажу, паплачуся работай». Грыбхук адчыніў перад імі дзверы. Гары, які чакаў убачыць яшчэ адну мармуровую залу, здзівіўся. На гэты раз яны трапілі ў вузкі каменны калідор, асветлены факеламі. Калідор крута ішоў уніз, а на падлозе былі пракладзены вузкія рэйкі. Грыбхук свіснуў, і да іх па рэйках, грымыхаючы, пад'ехала маленькая павозка. Яны ўлезлі ў яе, праўда, Хагрид з некаторымі цяжкасцямі, і паехалі. Спачатку яны з шумам імчалі праз заблытаны лабірынт падземных калідораў. Гары паспрабаваў запомніць дарогу. Налева, направа, направа, налева, на развілцы прама, направа, налева, але неўзабаве гэта стала немагчыма. Павозка, глушальна, бразгочучы, відаць, сама ведала, куды ехаць, таму што Грыбхук ёй не кіраваў. У Гары забалелі вочы, калі на іх павеяла халодным паветрам, але ён усё роўна не заплюшчваў іх. Адзін раз ён убачыў успышку полымя недзе ў канцы калідора і азірнуўся паглядзець, ці не дракон гэта, але не паспеў. Яны нырнулі яшчэ глыбей, праехалі каля падземнага возера, вакол якога з падлогі і столі раслі сталактиты і сталагміты. «Ніколі не ведаў!» – крыкнуў Гары Хагрыду скрозь грукат павозкі. «Якая розніца паміж сталактитам і сталагмітам?» «У сталагміце ёсць літара «М», – адказаў Хагрид. «І не пытай больш нічога, зараз мне млосна». Ён і сапраўды неяк пазелянеў. Калі павозка нарэшце спынілася ля маленькіх дзвярэй у сцяне, Хагрид вылез і прываліўся да сцяны, каб калені перасталі дрыжэць. Грыбхук адамкнуў дзверы. Адтуль вырваўся зялёны дым. Калі дым рассеяўся, Гары ахнуў. Унутры ляжалі горы залатых манет, калоны срэбных, груды маленькіх бронзавых кнатаў. «Усё тваё», – усміхнуўся Хагрид. «Усё тваё?» Гэта было неверагодна. Дурслі, хутчэй за ўсё, нічога аб гэтым не ведалі, а то б хуценька ўсё адабралі, не паспеў бы ён і вокам міргнуць. Колькі разоў яны скардзіліся, што Гары ім вельмі дорага абыходзіцца, і ўвесь гэты час глыбока пад Лонданам яго чакала кругленькая сума. Хагрид дапамагаў Гары кідаць манеты ў сумку. «Залатыя – гэта галеоны», – тлумачыў ён. «У адным галеоне 17 срэбных сікляў. У адным сіклі 29 кнатаў. Усё даволі проста. Так, гэтага павінна хапіць на пару семестраў, а астатнія хай ляжаць тут, цалей будуць». Ён звярнуўся да Грыбхука.
А зараз, калі ласка, да сейфа нумар 713 і ці нельга павольней. Хуткасць толькі адна, адрэзаў Грыбхук. Яны несліся далей, углыб, набіраючы хуткасць. Паветра станавілася халаднейшае, усё мацней шпурляла павозку на крутых паваротах. З грукатам пранесліся яны каля падземнай цясніцы. Гарры перасунуўся праз борцік, каб паглядзець, што хаваецца ў цёмных глыбінях, але Хагрыд са стогнам уцягнуў яго за камер назад у павозку. Сейф 713 не меў замочнай шчыліны. Адыдзіце, Важна загадаў Грыбхук. Ён злёгку крануў дзверы доўгім пальцам, і яны расталі. Калі так зробіць хто-небудзь акрамя грыганскіх гоблінаў, трапіць у пастку, абвясціў Грыбхук. А як часта вы правяраеце, ці няма каго ўнутры, спытаў Гары. Прыкладна раз на 10 год, адказаў Грыбхук з непрыемнай усмешкай. Гара не сумняваўся, што ў такім сакрэтным сейфе павінна захоўвацца нешта выключнае. Ён увесь выцягнуўся наперад, чакаючы ўбачыць па меншай меры груды дыяментаў. Але памяшканне было пустым, прынамсі на першы погляд. Прыглядзеўшыся, ён заўважыў на падлозе невялікі неахайны скрутак з карычневай паперы. Хагрыд падняў яго і засунуў глыбока ва ўнутраную кішэню паліто. Гары жудасна карціла даведацца, што ж там такое, але ён разумеў, што пытаць не варта. «Ну, давай назад у гэтую пякельную павозку і не гавары са мной па дарозе. Лепш мне трымаць рот закрытым», — сказаў Хагрыд. Яшчэ адна шалёная гонка на павозцы, і яны стаялі перад Грынгатсам, прыжмурыўшыся ад яркага сонечнага святла. Гары не ведаў, куды бегчы спачатку, калі ў яго была сумка, поўная грошай. Яму не трэба было ведаць, які абменны курс галеона ў дачыненні да фунта, каб зразумець, што зараз у яго больш грошай, чым было за ўсё жыццё, і нават больш, чым было калі-небудзь у Дадлі, калі ўжо на тое пайшло. «Трэба форму прыкупіць», — Хагрыд кіўнуў у бок крамы мадам Малкін, манты на ўсе выпадкі жыцця. «Слухай, Гары, ты не супраць, я заскочу прапусціць чарачку ў дзіравы кацёл. Ненавіжу гэтыя павозкі». Ён усё яшчэ быў вельмі бледны. Гары вельмі хваляваўся, калі ўвайшоў да мадам Малкін у адзіноце. Мадам Малкін аказалася каржакаватай, усмешлівай ведьмай у ліловым. «Ідзеш у Хогвартс, любы», — перабіла яна, калі Гары пачаў гаварыць. «Ты тут знойдзеш усё, што трэба, і, дарэчы, у нас тут яшчэ адзін малады чалавек прымярае форму». У глыбіні крамы на ўслончыку стаяў хлопчык з бледным завостраным тварам, а іншая ведьма прышпільвала падол яго доўгай чорнай мантыі. Мадам Малкін паставіла Гары побач з ім на табурэт, надзела на яго праз галаву доўгую мантыю і стала падганяць даўжыню. «Прывітанне», — сказаў хлопчык. «Таксама ў Хогвартс?» «Так», — кіўнуў Гары. «Мой тата ў суседняй краме набывае падручнікі, а маці глядзіць чароўныя палачкі на тым канцы вуліцы», — паведаміў хлопчык. У яго быў сумны манатонны голас. «А потым я пацягну іх глядзець гоначныя мётлы. Не разумею, чаму першакурснікам нельга мець уласныя мётлы. Думаю, што абхітру бацьку, і ён набудзе мне адну, а я ўжо як-небудзь цішком пранясу яе ў школу». Гары міжволі ўспомніў пра Дадлі. «А ў цябе ёсць мятла?» – працягваў хлопчык. «Не», – адказаў Гары. «А ты ў квідыч увогуле гуляеш?» «Не», – зноў адказаў Гары, запытаўшы сябе, што за штука гэты квідыч. «А я гуляю. Тата гаворыць, гэта будзе злачынствам, калі мяне не выбяруць гуляць за мой каледж, і я з ім згодны. Ты ўжо ведаеш, у які каледж ідзеш?» «Не». З кожнай хвілінай Гара адчуваў сябе яшчэ больш дурнем.
Ну, увогуле ніхто дакладна не ведае, але я ўпэўнены, што патраплю ў Слізерин. Уся сям'я там вучылася. Ты толькі ўяві, калі размяркуюць у Хафлпаф, я збягу са школы, а ты? Прамыкаў Гары, шкадуючы, што не можа сказаць нічога больш змястоўнага. Ты толькі паглядзі на гэтага дзядзьку, усклікнуў раптам хлопчык, кінуўшы ў бок вітрыны. Там усміхаўся Хагрид, які трымаў у руках 2 вялікія ражкі марожанага і быццам тлумачыў, чаму не можа ўвайсці. Гэта Хагрид, сказаў Гары, задаволены, што ведае хоць нешта, чаго не ведае непрыемны хлапчук. Ён працуе ў Хогвартсе. Прамовіў хлопчык. Я аб ім чуў, ён нейкі слуга там. Ключнік і ляснік, удакладніў Гары. Хлапчук з кожнай секундай падабаўся яму ўсё менш і менш. Так, сапраўды, я як чуў, ён нейкі дзікун жыве ў хаціне на тэрыторыі школы, часам напіваецца і пачынае чараваць, а заканчваецца ўсё тым, што ён падпальвае ўласны ложак. Я думаю, ён слаўны. Холадна парыраваў Гары. Няўжо, вымавіў хлопчык злёгку кпліва. А чаму ты з ім? Дзе твае бацькі? Памерлі, коротка адказаў Гары. Яму не хацелася абмяркоўваць гэтую тэму з хлопчыкам. Прабач, сказаў той. Яго словы не гучалі так, быццам яму і сапраўды было шкада. Але яны былі з нашых, так? Яны былі чараўнікі, калі ты гэта маеш на ўвазе. Я думаю, тых, хто не з нашых увогуле прымаць нельга, а ты? Яны ж не такія, іх не так выхоўвалі, яны нічога не ведаюць пра нас. Уяўляеш, некаторыя нават не ведаюць, што такое Хогвартс, пакуль не атрымаюць ліст. Мне падаецца, трэба прымаць дзяцей толькі са старажытных чароўных сем'яў. Дарэчы, як твоё прозвішча? Але перш чым Гары паспеў адказаць, мадам Малкін сказала: «Вось і гатова, любы». І Гары, узрадаваны нагодай спыніць гутарку, саскочыў з табурэткі. «Добра, убачымся ў Хогвартсе», продолжил хлопчик. Гары моўчкі еў марожанае, якое прынёс Хагрид, малінава-шакаладнае, з арэшкамі. «Што здарылася?» – спытаў Хагрид. «Нічога», – склусіў Гары. Яны спыніліся купіць пергамент і пёры. Пры выглядзе чарніл, якое змяняла колер у працэсе напісання, Гары крыху павесялеў. Калі яны выйшлі з крамы, ён спытаў: «Хагрид, а што такое квідыч?» «Халера, Гары, я і забыўся, які ты ў нас цёмны. Нават пра квідыч не ведаеш». «Не трэба, я і так себе жудасна адчуваю», – змрочна сказаў Гары і распавёў пра бледнага хлопчыка ў краме мадам Малкін. І яшчэ ён сказаў, што дзяцей з сем'яў маглаў не павінны нават прымаць. «Ты не сям'і маглаў. Ведаў бы ён, хто ты такі, да ён з пялюшак пра цябе чуў, раз у самога сям'я чараўнікоў. Ты ж бачыў, што адбывалася ў дзіравым катле, калі ты там з'явіўся. І ўвогуле, што ён у гэтым разумее? Некаторыя з лепшых, якія мне сустракаліся, часцяком аказваліся прыроднымі магламі. Ды ўзяць хоць тваю маці і параўнаць з сястрою». «Дык што такое квідыч?» «Ну, гэта наш спорт чараўнікоў. Гэта як футбол у маглаў і балельшчыкаў куча. У яго гуляюць у паветры на мётлах, і там 4 мячы. Увогуле, так адразу правілы не растлумачыш». «А што такое Слізерин і Хафлпаф?» «Каледжы ў нас у школе, іх 4, кажуць, у Хафлпафу. Адны дурні, але...» «Б'юся аб заклад. Я апынуся ў Хафлпафу», – сказаў Гары маркотна. «Ну, ўжо лепш у Хафлпафу, чым у Слізерин», – змрочна вымавіў Хагрид. «Усе чараўнікі, якія пайшлі па дрэнным шляху, вучыліся ў Слізерыне. Ды і сам ведаеш, хто таксама». «Ой, прабач, гэта значыць, сам ведаеш, хто таксама вучыўся ў Хогвартсе?» «Даўным-даўно», – адказаў Хагрид. Яны набылі падручнікі ў краме «Флорыш і Блоц», дзе паліцы да самай столі былі застаўленыя кнігамі самых розных памераў.
і вялізнымі, як пліты бруку, абцягнутымі ў скуру, і малюсенькімі, памерам з паштовую марку у шаўковых вокладках і кнігамі, поўнымі загадкавых сімвалаў. Трапляліся нават кнігі з пустымі старонкамі. Нават Дадлі, які ніколі нічога не чытаў, аддаў бы што заўгодна за магчымасць паглядзець на некаторыя з гэтых кніг. Хагрыду ледзь не сілай давялося адцягваць Гары ад даведніка, як наслаць праклён і абараніцца ад яго. Зачаруйце сяброў і затлуміце ворагаў самымі сучаснымі помстамі: выпадзенне валасоў, ватныя ногі, заліпанне языка і многае іншае. Прафесара Віндіктуса Вірыдыяна. Я хацеў даведацца, як наслаць праклён на Дадлі. Ідэя нядрэнная, ды толькі табе нельга чараваць у свеце маглаў, хіба што ў асаблівых абставінах, сказаў Хагрыд. І ўвогуле ты пакуль не можаш наслаць праклён. Табе да гэтага вучыцца і вучыцца. Хагрыд таксама не дазволіў Гары набыць кацёл з чыстага золата, сказана алавяны, але затое яны набылі вельмі сімпатычныя шалі для ўзважвання інгрэдыентаў зелляў і складны медны тэлескоп. Потым яны наведалі аптэку, дзе было настолькі чароўна, каб змірыцца з жахлівым пахам, сумесь тухлых яек з гнілой капустай. На падлозе стаялі бочкі з некай сліззю, на паліцах грувасціліся збаны з зёлкамі, сушаным карэннем і яркімі парашкамі. Са столі звісалі пучкі пёраў, нізкі клыкоў і загнутых кіпцюроў. Пакуль Хагрыд распытваў чалавека за прылаўкам аб базавых кампанентах для падрыхтоўкі зелляў, Гары уважліва разглядаў сярэбраныя рогі аднарога. 21 галеон за штуку і маленечкія, бліскуча чырвоныя вочкі жукоў, 5 кнатаў шуфлік. Пасля аптэкі Хагрыд яшчэ раз праверыў спіс. Так, засталася палачка. Яшчэ падарунак на дзень нараджэння. Гары адчуў, што чырванее. Табе не абавязкова. Я ведаю, што не абавязкова. Паслухай, я набуду табе якую-небудзь жывёліну. Толькі не жабу. Жабы ўжо даўно не ў модзе. Цябе засмяюць. А кошак я сам не цярплю. Я ад іх чыхаю. Я табе саву падару. Усе дзеці хочуць саву, да таго ж карысць ад іх. Яны пошту носяць. Праз 20 хвілін яны ўжо выходзілі з імперыі Соў Айлапса, дзе было цёмна, чуўся шоргат крылаў, і адусюль зіхацелі яркія, як каштоўныя камяні вочкі. Гары нёс вялікую клетку з прыгожай беласнежнай савой, якая моцна спала, засунуўшы галаву пад крыло. Гары без перапынку дзякаваў Хагрыду, заюкаючыся амаль як прафесар Квірл. «Ды нічога», — хрыпла адмахнуўся Хагрыд. «Не думаю, што Дурслі цябе завальвалі падарункамі. Ну ўсё, зараз да Алівандара. Выключнае месца, каб набыць палачку, а табе патрэбна самае лепшае». Чароўная палачка. Вось чаго Гары чакаў з нецярпеннем. Гэтая апошняя крама была цесная і некая занядбалая. Залатыя літары на шыльдзе, якія абвяшчалі алівандары, вытворцы чароўных палачак з 382 года да нашай эры, даўно аблупіліся. На запыленай вітрыне, на выгралай пурпурнай падушцы ляжала адна адзіная палачка. Калі яны пераступілі парог, дзесьці ў глыбіні крамы зазваніў званочак. Унутры крама аказалася малюсенькай і пустой, калі не лічыць
танканогага крэсла, на які Хагрыд тут жа плюхнуўся. У чаканні гаспадара Гары адчуў сябе як у бібліятэцы з вельмі строгімі правіламі. Ён праглынуў 1000 толькі што прыйшоўшых яму на розум пытанняў і стаў моўчкі глядзець на 1000 вузкіх кардонак, акуратна складзеных у стосы аж да столі. Чамусьці па спіне ў яго пабеглі мурашкі. Здавалася, сам пыл і таямнічая цішыня ў гэтым памяшканні звінелі ад магіі. «Добрый дзень», — вымавіў прыемны голас. Гары падскочыў. Хагрыд, пэўна, таксама падскочыў, таму што пачуўся гучны трэск, і ён паспешліва ўстаў з танканогага крэсла. Перад імі стаяў пажылы чалавек, вялікія бляклыя вочы якога свяціліся ў змроку крамы, як 2 поўныя месяцы. «Прывітанне», — няўдала павітаўся Гары. «О, так», — сказаў стары, — «так. Я меркаваў, што неўзабаве ўбачу вас, Гары Поттер. У вас вочы вашай маці. Падумаць толькі, здаецца, толькі ўчора яна сама была тут, купляла сваю першую чароўную палачку. Іва, 10 цаляў з чвэрцю, гнуткая. Добрая палачка, каб чараваць». Містер Алівандр падышоў бліжэй да Гары. «Хоць бы ён міргнуў», — падумаў пра сябе Гары, бо ад серабрыстых вачэй старога яму стала не па сабе. А ваш тата, ў сваю чаргу, аддаў перавагу палачцы з чырвонага дрэва. 11 цаляў, пластычныя, крыху мацнейшыя, чым у тваёй маці, добра падыходзіць для ператварэнняў. Я сказаў, што бацька аддаў перавагу, але насамрэч, вядома ж, палачка сама выбірае». Містер Алівандр падышоў так блізка, што яны з Гары амаль дакрануліся насамі. Гары нават бачыў сваё адлюстраванне ў затуманеных вачах старога. Вось куды. Доўгім белым пальцам містер Алівандр дакрануўся да зігзагападобнага шрама. З засмучэннем вымушаны прызнаць, што гэта я прадаў палачку, якая зрабіла гэта, ціха сказаў ён. 13 з паловай цаляў, так. Ціс. Магутная, вельмі магутная і ў дрэнных руках. Калі б я ведаў, што яна выйдзе ў свет для таго, каб... Ён пакруціў галавой, але нарэшце заўважыў Хагрыда, і Гары уздыхнуў з палёгкай. Рубіус Хагрыд, рады вас бачыць зноў. Дубовая, 16 цаляў, даволі гнуткая, так? Сапраўды так, сэр, пацвердзіў Хагрыд. Добрая была палачка. Але яе, мяркую, зламалі напалам, калі вас выключылі. Містер Алівандр раптам пасур'ёзніў. Зламалі, так, сказаў Хагрыд, пераступаючы з нагі на нагу. Палавінкі, праўда, засталіся ў мяне, радасна дадаў ён. Вы імі, спадзяюся, не карыстаецеся? Рэзка спытаў містер Алівандр. Што вы, сэр? Хутка адказаў Хагрыд. А Гары заўважыў, як Хагрыд моцна сціснуў свой ружовы парасон. Задумліва працягваў містер Алівандр і пранізліва паглядзеў на Хагрыда. Што ж, а зараз вы, містер Поттер, дайце падумаць. Ён выцягнуў з кішэні рулетку са срэбнымі насечкамі. Якой рукой вы чаруеце? Я правша, сказаў Гары. Выцягніце руку. Вось так. Ён вымераў руку Гары ад пляча да пальцаў, затым ад запясця да локця, ад пляча да падлогі, ад калена да падпахі і яшчэ вымераў акружнасць галавы. Падчас гэтых маніпуляцый ён распавядаў. Унутры кожнай чароўнай палачкі знаходзіцца магутная магічная субстанцыя, містер Поттер. Мы выкарыстоўваем поўсць аднарога, пёры з хваста фенікса або сэрцы драконаў. Усе палачкі розныя. Як не можа быць 2 цалкам аднолькавых аднарогаў феніксаў або драконаў.
І зразумела, вы ніколі не дасягнеце добрых вынікаў, калі будзеце карыстацца палачкай іншага чараўніка. Гары раптам зразумеў, што рулетка, якая ў гэты момант вымярала адлегласць паміж ноздрамі, робіць гэта сама па сабе. А містер Алівандр хутка рухаўся паміж паліцамі і здымаў кардонкі. «Досыць!» – кінуў ён, і рулетка ўпала на падлогу. «Такім чынам, містер Поттер, паспрабуйце вось гэту. Бук і сэрца дракона, 9 цаляў, добрае і падатлівае. Вазьміце і ўзмахніце». Гары ўзяў палачку і, адчуваючы сябе дурнем, памахаў, але містер Алівандр амаль адразу ж выхапіў яе з рук. «Клён і пяро фенікса, 7 цаляў, хвосткае, паспрабуйце». Гары паспрабаваў, але не паспеў нават падняць яе, як яна апынулася ў руках містера Алівандра. Не. Вось, чорнае дрэва і поўсць аднарога, 8 з паловай цаляў, пухкае, давайце, спрабуйце. Гары спрабаваў і спрабаваў. Ён не ўяўляў, чаго чакаў містер Алівандр. Гара паспрабаваных палачак на танганогім крэсле расла і расла, але чым больш тавара было знята з паліц, тым шчаслівейшым станавіўся містер Алівандр. «Патрабавальны пакупнік, а? Не турбуйцеся. Дзесьці тут вас чакае вашае, адзінае, і мы знойдзем яе. Цікава. А чаму бы не? Незвычайнае спалучэнне. Вастраліст і пяро фенікса, 11 цаляў, прыемнае і падатлівае». Гары ўзняў палачку і адразу адчуў, як пальцы пацяплелі. Ён падняў палачку над галавой і ўзмахнуў ёй, рассекаючы пыльнае паветра. Сноп чырвоных і залатых іскр вылеціў з яе канца, як феерверк. Іх водбліскі заскакалі па сценах. Хагрыд выдаў радасны вокліч і запляскаў у далоні, а містер Алівандр усклікнуў: «Ай, брава! Вельмі добра, выдатна, так. Цікава, вельмі цікава». Ён паклаў палачку ў кардонку і загарнуў яе ў карычневую паперу, усё яшчэ прыгаворваючы: «Цікава. Прабачце», – сказаў Гары, – «але што цікава?» Містер Алівандр утаропіўся на Гары сваімі бляклымі вачыма. «Я памятаю кожную з прададзеных мною чароўных палачак, містер Поттер. Кожную. І так ужо здарылася, што фенікс, чыё хваставое пяро змешчана ў вашай палачцы, даў яшчэ адно пяро. Пагадзіцеся, гэта і на самай справе цікава, што вас абрала менавіта гэтая палачка, у той час, як яе сястра, яе родная сястра, пакінула вам гэты шрам». Гары сутаргава ўздыхнуў. «Так, 13 з паловай цаляў. Падумайце, забаўна, як здараюцца падобныя рэчы. Палачка сама выбірае сабе чараўніка, памятайце пра гэта. Думаю, нам варта чакаць ад вас вялікіх здзяйсненняў, містер Поттер. Урэшце, той, каго нельга называць, рабіў вялікія справы, жудасныя, але вялікія». Гары здрыгануўся, бо не быў упэўнены, што яму падабаецца містер Алівандр. Ён заплаціў за палачку 7 залатых галеонаў, і гаспадар крамы з паклонам праводзіў пакупнікоў да выхаду. Вечаровае сонца стаяла нізка над гарызонтам, калі Гары з Хагрыдам ішлі назад па крывым завулку, назад скрозь сцяну, назад праз пусты дзіравы кацёл. На зваротным шляху Гары зусім не размаўляў.
Ён нават не заўважаў, як вылуплівалі вочы людзі ў метро, гледзячы на клетку з палярнай савой у яго на каленах і на ўсе тыя дзіўныя пакункі, якімі ён і яго спадарожнік былі абвешаныя. Уверх па эскалатары выхад на Паддінгтон. Толькі калі Хагрид палопаў яго па плячы, Гары усвядоміў, дзе яны знаходзяцца. «Ёсць час пад'есці перад тваім цягніком», — сказаў Хагрид. Ён набыў Гары гамбургер, і яны прыселі на пластыкавыя крэслы. Гары азіраўся па баках. Усё чамусьці выглядала такім нерэальным. «Ты ў парадку, Гары? Чаго прыціх?» — спытаў Хагрид. Гары не ведаў, як растлумачыць свае пачуцці. Гэта быў лепшы ў свеце дзень нараджэння, і ўсё ж ён жаваў гамбургер, марна спрабуючы знайсці словы. «Усе думаюць, што я асаблівы», — вымавіў ён нарэшце. «Усе гэтыя людзі ў дзіравым катле, прафесар Квірэл, містер Алівандер, а я нават нічога не ведаю пра чараўніцтва. Як жа яны могуць чакаць ад мяне вялікіх здзяйсненняў? Я знакамітасць, а сам нават не памятаю, з-за чаго ёй стаў. Я не памятаю, што адбылося, калі прабач, у сэнсе, калі загінулі маі бацькі». Хагрид перахіліўся праз столік. За кашлатай барадой і кусцістымі брывамі можна было ўбачыць вельмі добрыя вочы. «Ды не хвалюйся, Гары. Ты хутка навучышся. У Хогвартсе усе з нуля пачынаюць, і ты будзеш не горш за іншых. Проста будь сабой, хоць і нялёгкая гэтая справа. Я разумею, цябе выдзелілі з астатніх, а гэта заўжды цяжка, але ў Хогвартсе табе будзе добра. Якім не было. Ды і зараз ёсць, між іншым». Хагрид пасадзіў Гары ў цягнік, які павінен быў даставіць яго назад да Дурслі, і працягнуў канверт. «Твой білет у Хогвартс», — растлумачыў ён. «1 верасня, Кінгс-Крос, там усё напісана. Будуць праблемы з Дурслі, дасылай саву, яна ведае, дзе мяне шукаць. Ну, убачымся, Гары». Цягнік адышоў ад станцыі, і Гары сачыў за Хагридам да апошняга моманту, пакуль той быў у полі зроку. Ён прыўстаў і прыціснуў нос да акна, але як толькі міргнуў, Хагрид знік. Вандроўка з платформы 9 3/4. Апошні месяц у доме Дурслі быў не асабліва прыемны. Праўда, Дадлі цяпер так баяўся Гары, што адмаўляўся заставацца з ім у адным пакоі, а цётка Пятунні і дзядзька Вернан перасталі замыкаць яго ў каморы, не прымушалі нічога рабіць і нават не крычалі на яго. Па сутнасці, яны ўвогуле з ім не размаўлялі. Часткова ад страху, а часткова ад злосці яны рабілі выгляд, быццам не заўважалі яго. І хоць у параўнанні з мінулым такое жыццё было куды лепшае, усё ж праз некаторы час гэта стала прыгнятальным. Гары праводзіў большую частку часу ў сябе ў пакоі, у кампаніі савы. Ён вырашыў назваць яе Хедвіг. Гэта імя ён знайшоў у гісторыі магіі. Падручнікі аказаліся вельмі цікавымі. Гары чытаў да позняй ночы ў ложку, а Хедвіг па ўласным жаданні лётала туды-сюды праз адчыненае акно. Добра яшчэ цётка Пятуння перастала пыласосіць пакой, а не тое яна знайшла б дохлых мышэй, якіх прыносіла Хедвіг. Кожны вечар перад сном Гары закрэсліваў яшчэ адзін дзень з тых, што заставаліся да 1 верасня у самаробным каляндарыку, які ён прышпіліў да сцяны. У апошні дзень жніўня Гары вырашыў, што трэба пагаварыць з
дзядзькам і цёткай аб тым, як яму раніцай дабрацца да вакзала Кінгс-Крос. Ён спусціўся ўніз у гасцінную, дзе ўсе глядзелі віктарыну па тэлевізары. Гары пакашляў, каб даць аб сабе ведаць, і ў той жа момант Дадлі з крыкам вылецеў з пакоя. «Дядька Вернан». Дядька Вернан буркнуў нешта, што азначала «Ён слухае». «Заўтра мне трэба быць на вакзале Кінгс-Крос. Я з'язджаю у Хогвартс». Дядька Вернан зноў буркнуў «Вы зможаце адвезці мяне туды?» Гары палічыў, што гэта значыць так. «Дзякуй». Гары пачаў быў падымацца па лесвіцы, як дядька Вернан нарэшце загаварыў. «Дзіўны спосаб дабірацца да чароўнай школы на цягніку. Усе дываны самалёты пабіла моль?» Гары прамаўчаў. «А дзе ўвогуле гэтая школа?» «Не ведаю», — сказаў Гары, упершыню задумаўшыся над гэтым фактам. Ён дастаў з кішэні білет, які яму даў Хагрыд. «Мне проста трэба сесці на цягнік, які адыходзіць у 11 раніцы ад платформы 9,3, прачытаў ён. Дзядзька і цётка утаропіліся на яго. «Якой платформы?» 9,3. «Не мялі лухты!» — раззлаваўся дядька Вернан. «Няма такой платформы 9,3. «На білеце напісана». «Глупства нейкае», — сказаў дядька Вернан. «Яны псіхі! Убачыш, пачакай толькі». «Добра, адвязём мы цябе на Кінгс-Крос. Усё роўна заўтра збіраліся ў Лондан. А то я і не паварушыўся б». «А навошта вам у Лондан?» — спытаў Гары дзеля падтрымання гутаркі. «Вязём Дадлі ў бальніцу», — чыркнуў дядька Вернан. «Трэба ж яму выдаліць гэты пракляты хвост да таго, як ён пойдзе ў Смэлтінгс». Наступнай раніцай Гары прачнуўся о 5 гадзіне і больш не мог заснуць, бо быў вельмі ўсхваляваны. Ён устаў і нацягнуў джинсы, не хацелася ехаць на вакзал у Манты, лепш перапрануцца ў цягніку. Яшчэ раз праглядзеў спіс, упэўніўся, што ўзяў усё неабходнае, праверыў, ці надзейна зачынена ў клетцы Хедвіг, і стаў мераць крокамі пакой, чакаючы, калі ўстануць Дурслі. Праз 2 гадзіны вялізны і цяжкі куфар Гары быў пагружаны ў багажнік машыны дзядзькі Вернана. Цётка Пятуння угаварыла Дадлі сесці побач з Гары, і яны паехалі. На вакзал Кінгс-Крос яны прыбылі о 10:30. Дзядзька Вернан нядбайна паклаў куфар Гары на драбінкі і пакаціў наперад. Гары падумаў, што гэта неяк залішне ласкава з яго боку. Але тут дзядзька Вернан з гадкай ухмылкай на твары рэзка спыніўся перад выхадам на платформы. «Ну што, прыяцель, глядзі. Платформа 9, платформа 10. Твоя платформа павінна быць дзесьці паміж імі, але, здаецца, яе яшчэ не пабудавалі». І ён меў рацыю, вядома. Над адной платформай вісела вялікая пластыкавая шыльда з нумарам 9, над наступнай з нумарам 10, а пасярэдзіне зусім нічога. «Вучыся на выдатна!» — пажадаў дзядзька Вернан з зусім ужо агіднай усмешкай. Ён сышоў, не сказаўшы больш ні слова. Гары азірнуўся і прасачыў, як ад'язджалі Дурслі. Усе трое ад душы рагаталі. У Гары перасохла ў роце. Ой, што ж ім рабіць? На яго ўжо пачыналі глядзець са здзіўленнем з-за Хедвіг. Давядзецца ў каго-небудзь спытаць. Ён спыніў паліцэйскага, які праходзіў паблізу, але не рашыўся назваць платформу 9,3. Паліцэйскі ніколі не чуў пра Хогвартс, і калі Гары не змог растлумачыць, у якой частцы краіны знаходзіцца гэтая школа, пачаў раздражняцца, быццам Гары знарок прыкідваўся дурным.
У адчаі Гары спытаў пра цягнік, які адбывае ў 11:00, але паліцэйскі адказаў, што такога цягніка няма. Урэшце ён пайшоў прэч, мармычучы нешта пра згублены час. Гары з усіх сіл імкнуўся не панікаваць. Вялікі гадзіннік на табло паказваў, што заставалася яшчэ 10 хвілін на тое, каб адшукаць цягнік на Хогвартс, але ён зусім не ведаў, як гэта зрабіць. Ён проста стаяў пасярод платформы з куфрам, які ледзь мог падняць, кішэнямі, поўнымі чароўных грошай і вялікай савой. Пэўна, Хагрыд забыўся сказаць, што трэба зрабіць, накшталт пастукаць па трэцяй цагліне злева, каб трапіць у крывы завулак. Гары разважаў, ці не дастаць чароўную палачку і не пастукаць па стойцы рэвізора паміж платформамі 9 і 10. У гэты момант за яго спінай прайшла група людзей, і ён пачуў некалькі слоў з іх гутаркі. «Усё забіта магламі, вядома?» Гары рэзка павярнуўся. Гэта сказала пухлая жанчына. Яна ішла з 4 вогненна-рудымі хлопчыкамі. Кожны з іх піхаў перад сабою такі ж, як у Гары куфр, і ў іх была сава. Сэрца Гары ліхаманкава білася, калі ён пакаціў свае драбінкі ўслед за імі. Яны спыніліся, і ён спыніўся таксама, досыць блізка, каб чуць іх гутарку. «Ну, якая платформа?» – спытала маці ў хлопчыкаў. 9 3/4, піскнула маленькая, таксама рудавалосая дзяўчынка, якая трымалася за яе руку. «Мама, а можна я таксама паеду?» «Ты яшчэ маленькая, Джинні, так што супакойся. Давай, Персі, ты першы». Хлопчык, на выгляд самы старэйшы, бадзёра накіраваўся да платформ 9 і 10. Гары сачыў, імкнучыся не міргаць, каб нічога не прапусціць, але як толькі хлопчык падышоў да бар'ера, які раздзяляў платформы, проста перад ім аднекуль высыпаў вялізны натоўп турыстаў, а калі ён рассеяўся, хлопчыка ўжо не было. «Фред, ты наступны», – распарадзілася пухлая жанчына. «Я не Фред, я Джордж», – з дакорам сказаў хлопчык. «Паслухайце, мадам, і вы лічыце сябе нашай маці? Хіба вы не бачыце, што я Джордж?» «Выбачай, Джордж, любы». «Ха-ха, я пажартаваў, я Фред», – сказаў хлопчык і пайшоў. Яго брат-блізня крычаў яму ўслед, каб ён паспяшаўся, і, мабыць, Фред так і зрабіў, таму што праз секунду яго ўжо не стала. Але як ён гэта зрабіў? І вось ужо трэці брат хутка накіраваўся да бар'ера. Вось ён амаль дайшоў, і затым у адно імгненне яго таксама не стала. Вось і ўсё. «Выбачайце», – звярнуўся Гары да пухлай жанчыны. «Дабрый дзень», – сардэчна адгукнулася тая. «Першы раз едзеш у Хогвартс?» «Рон таксама пачатковец». Яна паказала на апошняга, малодшага свайго сына. Ён быў высокі, худы, няскладны, увесь у вяснушках, з вялікімі рукамі і нагамі і з доўгім носам. «Так», – сказаў Гары, – «і разумееце, я не ведаю як». «Як трапіць на платформу?» – добразычліва падказала жанчына, і Гары кіўнуў. «Не хвалюйся», – супакоіла яна. «Табе трэба проста ісці на бар'ер паміж платформамі 9 і 10. Не спыняйся і не бойся ўрэзацца, гэта вельмі важна. Лепш за ўсё зрабі гэта з разбегу, калі ты нервуешся. Давай, ідзі зараз перад Роном». «Добра», – пагадзіўся Гары. Ён пакаціў драбінкі наперад, гледзячы на бар'ер. Бар'ер здаваўся вельмі трывалы. Гары пайшоў на яго. Людзі, што спяшаліся на платформы 9 і 10, штурхаліся і перашкаджалі яму хутка рухацца. Гары пайшоў хутчэй. Зараз ён урэжацца. Вось будзе гісторыя. Ён нагнуўся і пакаціў драбінкі бягом. Бар'ер быў усё бліжэй і бліжэй. Ён не зможа спыніцца. Драбінкамі ўжо стала немагчыма кіраваць. Застаўся фут, ён заплюшчыў вочы, падрыхтаваўся да ўдару. Удару не было. Ён
працягваў бегчы, ён расплюшчыў вочы. На платформе, перапоўненай людзьмі, стаяў малінавы паравоз. Шыльда на ім абвяшчала: «Хогвартс экспрэс 11:00». Гарры азірнуўся і на месцы бар'ера ўбачыў каваную жалезную арку са словамі «Платформа 9 3/4». Атрымалася! Над галовамі людзей слаўся дым ад паравоза, а пад нагамі сноўдалі кошкі ўсіх масцей. Совы вухкалі, незадаволена перагаворваючыся адна з адной скрозь шум і скрып натоўпу куфраў. Першыя некалькі вагонаў былі ўжо запоўненыя вучнямі. Адны вывешваліся з вокнаў, каб пагаварыць з сем'ямі, іншыя біліся за лепшыя месцы. Гарры піхаў драбінкі наперад у пошуку вольнага месца. Ён прайшоў паблізу круглатварага хлопчыка, які казаў: «Бабуля, я зноў згубіў жабу». «О, Невіл!» – уздыхнула пажылая жанчына. Вакол хлопчыка з дрэдамі сабраўся невялікі натоўп, які завішчаў, калі са скрынкі высунулася доўгая валасатая лапка. Гарры з цяжкасцю прабіраўся праз натоўп, пакуль нарэшце не знайшоў пустое купэ амаль у самым хвасце цягніка. Спачатку ён занёс туды Хедвіг, а потым стаў прапіхваць куфар. Ён паспрабаваў падняць куфар, каб занесці па прыступках, але у яго ледзь хапіла сіл прыпадняць яго, і Гарры двойчы ўпусціў куфар сабе на нагу, што было вельмі балюча. «Дапамагчы?» Гэта спытаў адзін з рудых блізнятаў, следам за якім ён праходзіў скрозь бар'ер. «Так, калі ласка», – папрасіў Гарры, цяжка дыхаючы. «Эй, Фред, хадзі сюды, дапаможам!» З дапамогай блізнятаў куфар Гарры быў нарэшце засунуты ў кут купэ. «Дзякуй», – сказаў Гарры, прабіраючы з вачэй вільготныя ад поту валасы. «Што гэта?» – раптам спытаў адзін з блізнятаў, паказваючы на зігзагападобны шрам. «Каб не праваліцца!» – усклікнуў іншы. «Ты выпадкова не...» «Гэта ён!» – сказаў першы. «Гэта ж ты?» – спытаў ён у Гарры. «Хто я?» – не зразумеў Гарры. «Гарры Поттер!» – хорам вымавілі блізняты. «А, вы пра гэта», – сказаў Гарры. «Ну так, гэта я». Хлопчыкі вылупіліся на яго, і Гарры адчуў, што чырванее. Але, на шчасце, скрозь адчыненыя дзверы купэ данёсся голас: «Фред, Джордж, вы тут? Идём, мама!» Апошні раз зірнуўшы на Гарры, блізняты саскочылі на платформу. Гарры сеў ля акна, адкуль напалову схаваны, ён мог назіраць за рудавалосым сямействам на платформе і пачуць, аб чым яны гавораць. Іх маці толькі што дастала насоўку. «Рон, у цябе нешта на носе». Малодшы сын паспрабаваў вырвацца, але яна хутка ўхапіла яго і прынялася адціраць бруд з кончыка носа. «Мама, адпусці!» – Рон вывернуўся. «А, у маленькага Роні брудненькі носік!» – праспяваў адзін з блізнятаў. «Змоўкні!» – сказаў Рон. «А дзе Персі?» – спытала маці. «Ды вунь, ён ідзе!» Да іх элегантнай хадой набліжаўся старэйшы хлопчык. Ён ужо апрануўся ў чорную хогвартскую форму, і Гарры прыкмеціў у яго на грудзях зіхатлівы срэбны знак з літарай «С». «Я не магу заставацца тут доўга, мама», – сказаў хлопчык. «Там у пачатку асобны вагон для старастаў». «Ах, дык ты, аказваецца, стараста, Персі!» – здзівіўся адзін з блізнятаў. «Трэба было нам сказаць, а то ж мы не здагадваліся». «Чакай, здаецца, я прыгадваю, ён нешта гаварыў пра гэта», – перабіў другі. «Адзін раз, або два. Хвіліначку, усё лета». «Змоўкніце!» – замахаў рукамі Персі. «А чаму у Персі новая форма?» – не супакойваўся адзін з блізнятаў. «Таму што ён стараста», – з захапленнем сказала маці.
Ну ўсё, любыя, вучыцеся добра, не забудьце даслаць саву, як даедзеце. Яна пацалавала Персі, і той пайшоў назад. Затым яна звярнулася да блізнятаў. А вы сёлета павінны паводзіць сябе прыстойна. Калі я атрымаю яшчэ хаця б адну саву з паведамленнем аб тым, што вы ўзарвалі туалет, або ўзарвалі туалет? Мы не ўзрывалі туалет. Але ж выдатная ідэя, дзякуй, мама. Не смешна. І глядзіце, даглядайце Рона. Не хвалюйся, мы нікому не дадзім крыўдзіць маленькага Роні. Змоўкніце, прабурчаў Рон. Ён быў амаль аднаго росту з блізнятамі, а на носе ў яго ўсё яшчэ пунсавела ў тым месцы, дзе яго церла маці. Мама, ведаеш што? Здагадайся, каго мы толькі што сустрэлі ў цягніку. Гары хутка адхіліўся ад акна, каб яны не прыкмецілі, што ён назірае за імі. Ведаеш, хто гэты чорнавалосы хлопчык, які быў побач з намі на вакзале? Ведаеш, хто гэта? Хто? Гары Поттер! Гары пачуў галасок маленькай дзяўчынкі. Ой, мама, а можна мне пайсці паглядзець на яго, ну калі ласка? Ты ўжо бачыла яго, Джинні. Да таго ж бедны хлопчык, не слон у заапарку, каб на яго таропіцца. Але ж ці гэта сапраўды ён, Фред? Як ты яго пазнаў? Спытаў, і ў яго шрам. Сапраўды, як маланка. Ой, небарака. Не дзіва, што ён адзін. Такі ветлівы. Спытаў, як трапіць на платформу. Гэта не важна. Як ты думаеш, ён памятае, як выглядае сам ведаеш хто? Маці нечакана зрабілася вельмі строгай. Я забараняю табе яго аб гэтым пытаць, Фред. Не смей. Навошта яму пра гэта нагадваць у першы школьны дзень? Ну, добра, не гарачыся. Пачуўся свісток. Спяшайцеся, сказала маці, і ўсе тры хлопчыкі ускочылі на падножку. Потым яны высунуліся з акна, каб яна пацалавала іх на развітанне, а малодшая сястра пачала плакаць. Не плач, Джинні, мы засыпем цябе совамі. Цягнік крануўся. Гары ўбачыў, як маці хлопчыкаў махае рукой, а іх сястрычка, плачучы і смеючыся адначасова, бяжыць за цягніком. Потым цягнік разагнаўся, і яна адстала. Пасля павароту маці з дочкай увогуле зніклі. За вокнамі мільгацелі дамы. Гары быў вельмі ўзбударажаны. Ён не ўяўляў, што яго чакае наперадзе, але што б там ні было, усё ж такі гэта лепш за тое, што ён пакідае. Дзверы купэ слізганулі, і ўвайшоў малодшы з рудых хлопчыкаў. Тут хто-небудзь сядзіць? Спытаў ён, паказваючы на сядзенне насупраць Гары. А то ўсюды занята. Гары паматаў галавой, і хлопчык сеў. Ён зірнуў на Гары і хутка адвёў позірк у бок, раптам зацікавіўшыся пейзажам, быццам і не глядзеў зусім. Гары заўважыў, што чорная пляма ў яго на носе так і не адцерлася. «Эй, Рон!» — гэта ўвайшлі блізняты. «Слухай, мы ідём у сярэдзіну цягніка, там Лі Джордан паказвае гіганцкага тарантула». «Угу», — мурмытнуў Рон. «Гары!» — сказаў адзін з блізнятаў. «Мы не прадставіліся, Фред і Джордж Уизлі, а гэта Рон, наш брат. Ну, убачымся!» «Пакуль!» — развіталіся Гары і Рон. Дзверы слізганулі на месца. «Дык ты насамрэч Гары Поттер?» — выпаліў Рон. Гары кіўнуў. Ну добра, а то я думаў, што гэта чарговыя жартачкі Фрэда і Джорджа», — сказаў Рон. «І ў цябе сапраўды ёсць, ты разумееш». Ён паказаў на лоб Гары. Гары адвёў у бок пасму валасоў, каб было відаць шрам. Рон глядзеў на ўсе вочы. «Дык вось куды сам ведаеш хто!» «Так», — кіўнуў Гары, «але я гэтага не памятаю». «Зусім?» — з
цікавасцю спытаў Рон. Ну, я памятаю яркае зялёнае святло і больш нічога. Ух ты, сказаў Рон. Ён сядзеў і некаторы час глядзеў на Гары, а потым быццам апамятаўся і хутка павярнуўся да акна. А у вас у сям'і ўсе чараўнікі? Спытаў Гары. Рон яму быў цікавы ў той жа ступені, што і ён Рону. Так, здаецца, у маці ёсць нейкі траюрадны брат, бухгалтар, але мы аб ім ніколі не гаворым. Дык ты, пэўна, даўно ўмееш чараваць? Было відавочным, што ў Візлі адна з тых самых сем'яў чараўнікоў, пра якія гаварыў бледны хлапчук у крывым завулку. Кажуць, ты жыў у маглаў, сказаў Рон. Якія яны? Ой, жудасныя. Ну, не ўсе, вядома, але мае дзядзька, цётка і стрыечны брат жудасныя. Лепш у мяне былі б 3 браты-чараўнікі. 5, паправіў Рон і спахмурнеў. Я 6 ў сям'і, хто ідзе ў Хогвартс. Усе думаюць, што мне ёсць да чаго імкнуцца. Біл і Чарлі ўжо скончылі школу. Біл быў старастам, а Чарлі капітанам каманды па квідычы. Зараз Персі стаў старастам каледжа. Фрэд і Джордж шмат дурэюць, але у іх усё роўна добрыя адзнакі, і ўсе думаюць, што яны вельмі вясёлыя. Ад мяне чакаюць, што я буду не горш за іх, але нават калі я буду не горшы, то ніхто гэтаму не здзівіцца, бо яны былі першыя. А яшчэ калі столькі старэйшых братоў, дык ніколі не атрымліваеш нічога новага. У мяне старая форма Біла, старая чараўная палачка Чарлі і стары пацук Персі. Рон палез у кішэню і дастаў тоўстага шэрага пацука, які спаў. Гэта скраберс. І ад яго ніякай карысці, спіць цэлымі суткамі. Тата падарыў Персі саву за тое, што той стаў старастам, а ад 2 соў мы ўжо не маглі сабе Ой, у сэнсе, мне дастаўся скраберс. Вушы у Рона паружавелі. Ён, мабыць, вырашыў, што нагаварыў лішняга, таму адвярнуўся і зноў стаў глядзець у акно. Але Гары зусім не лічыў ганебным, калі бацькі не могуць сабе дазволіць купіць яшчэ адну саву. Урэшце, у яго самога ніколі не было грошай, калі не лічыць апошняга месяца. Ён так і сказаў Рону, і яшчэ распавёў, як яму даводзілася даношваць за Дадлі яго старую вопратку, і як яму ніколі не дарылі нармальных падарункаў на дзень нараджэння. І пакуль Хагрыд мне не расказаў, я і не ведаў нічога ні пра бацькоў, ні пра Валдэморта, ні пра тое, што я чараўнік. Рон ахнуў. Што? Не зразумеў Гары. Ты назваў сам ведаеш каго па імені? Усклікнуў Рон з жахам і захапленнем адначасова. Я думаў ужо хто, а ты? Да я зусім не хацеў паказваць, які я адважны, стаў апраўдвацца Гары. Проста я не ведаў, што гэтага нельга. Разумееш, што я маю на ўвазе? Мне столькі ўсяго трэба даведацца. І ўпершыню агучыў тое, што яго турбавала ўвесь гэты час. Іду ў заклад, што буду самы горшы ў класе. Ды не будзеш! У школе шмат дзяцей сем'яў маглаў, яны хутка ўсяму вучацца. Пакуль яны размаўлялі, цягнік выехаў з Лондана. За акном мільгалі палі с астаткамі кароў і авечак. Яны памаўчалі некаторы час, назіраючы за палеткамі. Каля паловы на першую за дзвярыма пачуўся грукат, і усмешлівая жанчына з ямачкамі на шчоках зазірнула ў купе са словамі: «Ці не хочаце што-небудзь набыць, дзеткі?» Гары, які сёння не снедаў, адразу падскочыў, а ў Рона зноў паружавелі вушы, і ён прамармытаў нешта наконт бутэрбродаў з дома. Гары выйшаў у калідор. Калі ён жыў у Дурслі, у яго ніколі не было грошай на ласункі, а таму зараз
з кішэнямі, набітымі серабром і золатам, ён быў гатовы купіць столькі шакаладак Марс, колькі знойдзецца ў калясцы. Але ў прадаўшчыцы не было шакаладак Марс. У яе былі ледзянцы ўсіх смакаў Берці Боц, узрыўная гумка Друбла, шакаладныя жабкі, гарбузовыя піражкі, пірожныя кацялкі, лакрычныя чароўныя палачкі і шматлікія іншыя дзіўныя штучкі, якіх Гары ніколі ў сваім жыцці не бачыў. Каб нічога не ўпусціць, ён набыў усяго патрохі і заплаціў 11 сярэбраных сіклей і 7 бронзавых канатаў. Гары прынёс усё гэта ў купе і паклаў на пустое сядзенне. Рон здзівіўся. «Такі галодны?» «Паміраю з голаду», прызнаўся Гары і адкусіў вялізны кавалак гарбузовага піражка. Рон дастаў скрутак і разгарнуў яго. У ім ляжала 4 бутэрброды. Ён аддзяліў адзін бутэрброд ад іншых і прабурчаў: «Вечна я забываю, што я не люблю саланіну». «Мяняю», прапанаваў Гары, працягнуўшы піражок. «Давай». «Табе не спадабаецца, яны сухія», — сказаў Рон. «У мамы так мала часу», — дадаў ён паспешліва. «Разумееш, усё-такі 5 дзяцей». «Не саромейся, бяры піражок», — падбадзёрыў яго Гары, якому ніколі раней не даводзілася нічым дзяліцца, ды і не было з кім, па праўдзе сказаць. Гэта было так выдатна — сядзець побач з Ронам і разам есці піражкі і цукеркі. Пра бутэрброды яны так і забыліся. «А гэта што такое?» — спытаў Гары ў Рона, дастаючы пачак шакаладных жабак. «Гэта не сапраўдныя жабы?» Ён адчуваў, што нішто ўжо не можа яго здзівіць. «Не», — адказаў Рон, — «толькі картку не выкідвай, а то ў мяне агрыпа няма». «Чаго?» «Ой, вядома, ты ж не ведаеш, у шакаладных жабках унутры заўсёды карткі, разумееш, якія можна збіраць, на іх знакамітыя чараўнікі і ведьмы. У мяне іх каля 500, а ні агрыпа, ні Пталамей так і не трапілася». Гары разгарнуў шакаладную жабку і ўзяў картку. З карткі глядзеў чалавек у акулярах у форме паўмесяцаў з сярэбранымі валасамі, барадой і вусамі. Пад малюнкам быў подпіс «Альбус Дамблдар». «Значыць, гэта Дамблдар!» — усклікнуў Гары. «Толькі не кажы мне, што ли ніколі не чуў пра Дамблдара», — адгукнуўся Рон. «Можна мне жабку?» «Можа, там агрыпа, дзякуй». Гары перавярнуў сваю картку і прачытаў: «Альбус Дамблдар зараз з'яўляецца дырэктарам школы Хогвартс. Многія прызнаюць яго найвялікшым чарадзеем сучаснасці. Дамблдар праславіўся перамогай над цёмным ведзьмаком Грындевальдам у 1945 годзе, вынаходніцтвам 12 спосабаў выкарыстання крыві дракона, а таксама працай у галіне алхіміі сумесна з Нікаласам Фламелем. Прафесор Дамблдар захапляецца камернай музыкай і гульнёй у боулінг». Гары зноў перавярнуў картку і са здзіўленнем заўважыў, што Дамблдар знік. Ён знік. «Ну, не будзе ж ён тут цэлы дзень сядзець», — сказаў Рон. «Але ён вернецца». «Не, зноў маргана, у мяне такіх цэлых 6 штук. Можа, возьмеш і пачнеш збіраць калекцыю?» Погляд Рона быў прыкаваны да яшчэ кучкі шакаладных жабак, якія толькі і чакалі, каб іх разгарнулі. «Частуйся», — кіўнуў Гары. «Ведаеш, у маглаў людзі не сыходзяць з фатаграфій». «Праўда? Што, ніколі?» — уразіўся Рон. «Дзіўна». Гары глядзеў, як Дамблдар бачком праслізнуў назад у картку і ледзьве прыкметна усміхнуўся. Рону было значна цікавей есці шакаладныя жабкі, чым глядзець на карткі знакамітых чараўнікоў і ведзьмаў, а вось Гары не мог адвесці ад іх вачэй. Неўзабаве ў яго былі ўжо не толькі Дамблдар і Маргана, але і Хэнгіст з Вудкрафта, Альберык Груніян, Цырцэя, Парацельс і Мерлін.
Урэшце ён адклаў бок апошнюю картку з друідэсай клеёднай, якая пачухвала нос, і пацягнуўся да пакунка з ледзянцамі ўсіх смакаў Берці Боц. «З гэтымі будзь паасцярожней», – папярэдзіў Рон. «Усе смакі – гэта сапраўды усе смакі. Разумееш, ёсць звычайныя, шакаладныя, або мятныя, або мармеладныя, але можна натыкнуцца і на шпінат, і на пячонку, і на трыбуху». Джордж завярае, што аднойчы яму трапіўся ледзянец са смакам сопляў. Рон дастаў сабе зялёны, уважліва агледзеў яго з усіх бакоў і асцярожна адкусіў. Брусельская капуста! Есці ледзянцы ўсіх смакаў было вельмі весела. Гары трапіўся смак тоста, какоса, смажаных бабоў, суніц, кары, травы, кавы і сардзін. Пад канец ён так расхрабрыўся, што рашыўся надкусіць дзіўны шэры ледзянец, ад якога катэгарычна адмовіўся Рон. Той быў са смакам перцу. Мясцовасць за акном станавілася ўсё больш дзікай. Акуратныя палі скончыліся, зараз пранасіліся лясы, звілістыя рэкі і цёмна-зялёныя ўзгоркі. У дзверы купэ пастукалі. Увайшоў круглатвары хлопчык, якога Гары бачыў на платформе 9,75. Хлопчык выглядаў так, быццам вось-вось заплача. «Выбачайце», – сказаў ён, – «вы выпадкова не бачылі жабу?» Рон з Гары адмоўна пакруцілі галовамі, а хлопчык захныкаў. «Я яе згубіў, яна ўвесь час уцякае». «Знойдзецца», – запэўніў Гары. «Так», – вымавіў хлопчык няшчасным голасам, – «калі вы яе ўбачыце». І выйшаў з купэ. «Чаго ён так хвалюецца? Не ведаю», – склікнуў Рон. «Калі б у мяне была жаба, я б пастараўся яе згубіць як мага хутчэй. З іншага боку, у мяне ў самога скраберс. Дык хто б што гаварыў?» Пацук пасопваў у Рона на каленях. «Калі б ён памёр, мы б і не заўважылі», – з агідай прамовіў Рон. «Я учора спрабаваў перафарбаваць яго ў жоўты колер, але заклінанне не спрацавала. Вось глядзі, зараз пакажу». Ён парыўся ў сваім куфары і дастаў моцна патрапаную чароўную палачку. Яна была ўся ў драпінах, а на канцы віднелася нешта белае. Поўсць аднарога ўжо амаль вылезла, ўсё адно. Ледзь ён падняў палачку, дзверы купэ зноў адчыніліся. Зноў увайшоў хлопчык, які шукаў жабу, але на гэты раз не адзін, а з дзяўчынкай, апранутай у форму Хогвартса. «Жабу не бачылі? Невіл яе згубіў», – сказала яна. У яе быў начальніцкі голас, густыя каштанавыя валасы і даволі вялікія пярэднія зубы. «Мы ж сказалі, не бачылі», – трохі раздражнёна адгукнуўся Рон, але дзяўчынка ўжо не слухала. Яна глядзела на чароўную палачку ў яго руцэ. Значыць, магіяй займаецеся. Давайце паглядзім». Яна села. Рон быў разгублены. «Добра». Ён прачысціў горла. «Вока пеўня, дзед сівы, жоўтым стань, пацук дурны». Ён узмахнуў палачкай, але нічога не адбылося. Скраберс застаўся шэрым і працягваў спаць. «Ты упэўнены, што гэта сапраўднае заклінанне?» – спытала дзяўчынка. «Нешта яно не падзейнічала, ты не заўважыў? Я спрабавала некалькі простых заклінанняў, і ў мяне ўсё атрымалася. У маёй сям'і ніхто магіяй не займаецца. Гэта была такая нечаканасць, калі прыйшоў ліст, і я была такая шчаслівая, самі разумееце, гэта ж лепшая школа вядзьмарскіх мастацтваў. Мне так сказалі. Я ўжо ўсе падручнікі вывучыла на памяць, спадзяюся, гэта будзе досыць. Мяне завуць Герміёна Грэйнджер, а вас як?» Герміёна гаварыла вельмі хутка. Гары паглядзеў на Рона і з палёгкай зразумеў, што той таксама не вывучыў на памяць усе падручнікі. «Я Рон Уізлі», – прамармытаў Рон. «Гарры Поттер», – сказаў Гары. «Праўда!» – усклікнула Герміёна. «Я, вядома ж, усё пра цябе ведаю. У мяне былі кніжкі для дадатковага чытання. Пра цябе напісана ў гісторыі сучаснай магіі, і ў росквіце і падзенні цёмных сіл, і ў вялікіх магічных падзеях 20-го стагоддзя». «Няўжо?»
Здзівіўся Гары ашаломлена. «О, ды няўжо ты не ведаеш? Я б высветліла ўсё дасканала, калі б гэта тычылася мяне», — сказала Герміёна. «Вы ўжо ведаеце, у якім каледжы будзеце вучыцца? Я тут параспытвала, спадзяюся, мяне залічаць у Грыфіндор. Ён самы лепшы, кажуць, там сам Дамблдор вучыўся, але, мяркую, у Рэйвенклу таксама нічога. У любым выпадку мы зараз пойдзем шукаць жабу Невіла, а вам, абодвум, ведаеце, лепш перапрануцца, па маіх падліках мы хутка прыедзем». Яна сышла, прыхапіўшы з сабою хлопчыка без жабы. «Не ведаю, якім я буду каледжы, абы толькі не там, дзе яна», — прабурчаў Рон. Ён шпурнуў палачку назад у куфар. «Ідыёцкае заклінанне! Мне яго Джордж даў. Галаву даю на адсячэнне, ён ведаў, што гэта не заклінанне, а глупства». «А ў якім каледжы твае браты?» — спытаў Гары. «У Грыфіндоры», — адказаў Рон і зноў спахмурнеў. «Маці з татам таксама там вучыліся. Не ведаю, што яны скажуць, калі мяне залічаць у які-небудзь іншы. Не думаю, што Рэйвенкло горшы, але ўяві, што будзе, калі я траплю ў Слізерин». «Гэта там вучыўся Вал... Ой, сам ведаеш хто?» «Ага», — Рон з няшчасным выглядам плюхнуўся на сядзенне. «Ведаеш, мне падаецца, кончыкі вусоў у Скраберс сталі святлейшыя», — паспрабаваў падбадзёрыць яго Гары. «А чым займаюцца твае старэйшыя браты пасля заканчэння школы?» Гары было цікава, чым увогуле займаюцца чараўнікі, скончыўшы школу. «Чарлі ў Румыніі вывучае драконаў, а Біл у Афрыцы па справах Грынгатса», — сказаў Рон. «Чуў пра Грынгатс? Гэта было ў штодзённым прароку. Маглы яго, пэўна, не выпісваюць. Хтосьці спрабаваў абрабаваць звышсакрэтны сейф». Гары вытарапіўся. «Праўда? І што? Што стала з рабаўнікамі?» «Да нічога. Таму і ўвесь шум, іх не злавілі. Тата кажа, што толькі вельмі моцны цёмны вядзьмак можа абысці ахову Грынгатса, хоць паводле чутак адтуль нічога не выкралі. Гэта вельмі дзіўна. І ведаеш, усе адразу палохаюцца, калі здараецца нешта падобнае. Раптам за гэтым стаіць сам ведаеш хто». Гары спрабаваў пераварыць гэтую навіну. Зараз, з адным згадваннем імя самі ведаеце каго, у яго па спіне мурашкі паўзлі ад страху. Ён меркаваў, што так і павінна быць, бо зараз ён быў часткай чароўнага свету, аднак яму было зручней гаварыць «Валдэморт» і не хвалявацца пра наступствы. «А ты за якую квідачную каманду балееш?» — спытаў Рон. «Я ні адной не ведаю», — прызнаўся Гары. «Што?» — збянтэжыўся Рон. «Ой, чакай, я табе раскажу, гэта ж лепшая гульня на свеце». І ён з захапленнем узяўся тлумачыць пра 4 мячы і пра пазіцыі 7 ігракоў, апісваць ход вядомых матчаў, на якіх ён пабываў з братамі, і пералічваць мадэлі мётлаў, якія б ён набыў, калі б у яго былі грошы. Ён якраз распісваў Гары лепшыя моманты гульні, калі дзверы купэ яшчэ раз адчыніліся, але на гэты раз прыйшоў не Невіл, хлопчык без жабы, і нават не Герміёна Грэйнджер. Увайшлі 3 хлопцаў, і Гары адразу пазнаў таго, хто стаяў пасярэдзіне. Гэта быў бледны хлапчук з крамы мадам Малкін. Ён глядзеў на Гары з куды большай цікавасцю, чым тады ў крывым завулку. «Гэта праўда?» — спытаў ён. «Усе ў цягніку гавораць, што ў гэтым купэ едзе Гары Поттер. Дык гэта ты?» «Так», — Гары акінуў поглядам іншых двух. Абодва яны былі даволі моцныя і мелі непрыемны выгляд. Яны стаялі па баках ад бледнага хлопчыка і нагадвалі цела ахоўнікаў. «Гэта Крэб, а гэта Гойл», — нядбайна прадставіў прыяцеляў бледны хлапчук, заўважыўшы, што Гары разглядае іх. «А мяне завуць Малфай, Драка Малфай». Рон злёгку кашлянуў, няўдала схаваўшы смяшок. Драка Малфай паглядзеў на яго. «Па-твойму, у мяне смешнае імя?» «Не трэба пытаць, хто ты такі. Мой бацька сказаў, што ва ўсіх Уізлі рудыя валасы, вяснушкі і дзяцей больш, чым яны могуць сабе дазволіць». Малфай зноў звярнуўся да Гары.
Ты хутка даведаешся, што некаторыя чароўныя сем'і значна лепшыя за іншых, Поттер. Табе не варта сябраваць не з тымі людзьмі. І тут я мог бы табе дапамагчы. Гэта Крэб, а гэта Гойл. Нядбайна прадставіў прыяцеляў бледны хлапчук, заўважыўшы, што Гары разглядае іх. А мяне завуць Малфай, Драка Малфай. Рон злёгку кашлянуў, няўдала схаваўшы смяшок. Драка Малфай паглядзеў на яго. Па-твойму, у мяне смешнае імя? Не трэба пытаць, хто ты такі. Мой бацька сказаў, што ва ўсіх увізлі рудыя валасы, вяснушкі і дзяцей больш, чым яны могуць сабе дазволіць. Малфай зноў звярнуўся да Гары. Ты хутка даведаешся, што некаторыя чароўныя сем'і значна лепшыя за іншыя. Поттер, табе не варта сябраваць не з тымі людзьмі. І тут я мог бы табе дапамагчы. Ён працягнуў руку, але Гары не паціснуў яе. Думаю, я і сам змагу адрозніць не тых людзей. Дзякуй. Холадна адразаў ён. Драка Малфай не пачырванеў, але ружаватыя плямы ўсё ж з'явіліся на яго бледных шчоках. На тваім месцы я быў бы больш асцярожны, Поттер, працягваў ён. Не будзеш ветлівы, пойдзеш услед за бацькамі. Яны таксама не змаглі адрозніць, што было добра для іх. Будзеш мець зносіны з адкідамі грамадства, як Уізлі або гэты Хагрыд. Сам запэцкайся. Гары і Рон падняліся плячо да пляча. «Што ты сказаў?» – запатрабаваў Рон. Яго твар стаў такога ж колеру, як і валасы. «А, вы збіраецеся біцца з намі?» – здзекліва спытаў Малфай. «Калі вы зараз жа не пойдзеце», – сказаў Гары значна больш адважна, чым насамрэч сябе адчуваў, бо і Крэб, і Гойл былі куды здаравейшыя за іх з Роном. «А мы не хочам сыходзіць, правда, хлопцы? Мы ўжо ўсё з'елі, а ў вас яшчэ засталося». Гойл працягнуў руку да шакаладнай жабкі. Рон ірвануўся наперад, але яшчэ да таго, як ён паспеў схапіць Гойла, той жудасна залямантаваў. У яго на пальцы вісеў пацук Скраберс, глыбока ўпіўшыся маленькімі вострымі зубкамі ў яго костачку. Крэб з Малфаем адхіліліся. Гойл, скуголячы, раскручваў пацука, спрабуючы стрэсці жывёліну з рукі, і калі нарэшце Скраберс адляцеў і стукнуўся аб шыбу, усе трое зніклі. Магчыма, яны спалохаліся, што ў цукерках яшчэ шныраюць пацукі, а магчыма, пачулі крокі, бо праз секунду увайшла Герміёна Грэйнджер. «Што ў вас адбываецца?» – спытала яна, гледзячы на цукеркі, рассыпаныя на падлозе, і на Рона, які падымаў Скраберса за хвост. «Здаецца, ён адключыўся», – сказаў Рон, звяртаючыся да Гары. Потым паглядзеў больш уважліва. Не магу гэта паверыць. Зноў заснуў. Скраберс сапраўды спаў. Ты раней сустракаўся з Малфаем? Гары распавёў пра сустрэчу ў крывым завулку. Я чуў пра яго сям'ю, спахмурнеў Рон. Яны адны з першых вярнуліся на наш бок, калі сам ведаеш, хто знік. Кляліся, што іх зачаравалі. Мой тата не верыць. Ён кажа, што бацьку Малфая не трэба апраўдвацца, каб перайсці да цёмных сіл. Ён звярнуўся да Герміёны. Чым мы можам табе дапамагчы? Лепш паспяшайцеся і апраніце форму. Я толькі што хадзіла ў першы вагон да кандуктара, і ён сказаў, што мы амаль прыехалі. Вы не біліся, не? А то ў вас будуць непрыемнасці яшчэ да таго, як прыедзем у школу. Гэта Скрабер збіўся, а не мы. Рон кінуў на Герміёну злосны погляд. Можа быць, ты выйдзеш, пакуль мы пераапранемся? Добра. Я зайшла сюды толькі таму, што ўсе паводзяць сябе як дзеці, носяцца па калідоры туды-сюды, растлумачыла Герміёна пагардліва. А ў цябе на носе нейкі бруд, ты ведаеш? Рон з нямым абурэннем праводзіў яе вачыма. Гары зірнуў у акно. Змяркалася. На фоне цёмна-пурпурнага неба
чарнелі горы і лясы. Цягнік пачаў запавольваць ход. Гары з Роном знялі курткі і нацягнулі доўгія чорныя манты. Старая вопратка брата была караткаватая Рону, і з-пад яе былі бачныя кеды. Па вагонах рэхам разнеслася аб'ява. Праз 5 хвілін цягнік прыбудзе на платформу Хогвартс. Калі ласка, пакіньце багаж у купэ, яго даставяць у школу асобна. Гары так занерваваўся, што ў яго звяло жывот. Рон таксама збялеў пад вяснушкамі. Яны распіхалі рэшткі цукерак па кішэнях і далучыліся да дзяцей, якія тоўпіліся ў калідоры. Цягнік поўз ціха-ціха і ўрэшце спыніўся. Дзеці прапіхваліся да дзвярэй і далей на малюсенькую цёмную платформу. Ад халоднага начнога паветра Гары задрыжэў. Затым над галовамі студэнтаў захісталася лямпа, і Гары пачуў знаёмы голас: «Першакурснікі! Першакурснікі, сюды! Гары, у цябе ўсё добра?» Вялікая кашлатая галава Хагрыда свяцілася ад шчасця над морам студэнтаў. «Давайте, давайте за мной! Яшчэ ёсць першакурснікі? Глядзіце пад ногі! Першакурснікі, за мной!» Спатыкаючыся і саслізгваючы, дзеці пайшлі за Хагрыдам уніз па ледзь бачнай вузкай крутой сцяжынцы. Паабапал сцяжынкі было вельмі цёмна. Гары падумаў, што там, пэўна, адразу пачынаецца непраходны лес. Дзеці амаль не размаўлялі. Невіл, хлопчык, які ўвесь час губляў сваю жабу, зрэдку шморгаў носам. «Праз секунду вы ўпершыню ўбачыце Хогвартс», — праз плячо абвясціў Хагрыд. «Тут, за паваротам». Пачулася гучнае «О-о-о!». Вузкая сцяжынка раптам вывела іх на бераг вялікага чорнага возера. На супрацьлеглым беразе на вяршыні скалы стаяў вялізны замак са шматлікімі вежамі і вежачкамі, які ззяў вокнамі на фоне абсыпанага зоркамі неба. «Не больш 4 учовень», — распараджаўся Хагрыд, паказваючы на флатылію маленькіх чоўнаў, якія гайдаліся каля берага. Невіл і Герміёна селі ў адзін човен з Гары і Роном. «Усе селі!» — праравеў Хагрыд з асобнага чоўна. «Выдатна! Наперад!» Уся флатылія адначасова кранулася з месца і паплыла па гладкай, як люстэрка, паверхні возера. Дзеці маўчалі і на ўсе вочы глядзелі на замак, што высіўся наперадзе. Яны задзіралі галовы ўсё вышэй па меры таго, як набліжаліся да ўцёса, на якім ён стаяў. «Прыхіліце галовы!» — скамандаваў Хагрыд, калі першы човен дасягнуў уцёса. Усе прыхіліліся, і маленькія чоўны правезлі іх скрозь заслону з плюшчу, за якой хаваўся шырокі ўваход у пячору. Яны праплылі па цёмным тунэлі, які, мабыць, заканчваўся акурат пад замкам. Нарэшце дасягнулі падземнага прычалу, дзе выбраліся на скалісты бераг, усыпаны галькай. «Эй ты! Твоя жаба!» — крыкнуў Хагрыд, правяраючы пустыя чоўны. «Трэвар!» — усклікнуў абсалютна шчаслівы Невіл, працягваючы рукі. Потым усе пайшлі ўверх па пераходзе ў скале за лямпай Хагрыда і нарэшце выйшлі на роўны, пакрыты расой газон перад замкам. Яны ўзышлі па каменных прыступках і згрудзіліся перад высачэзнымі дубовымі дзвярыма. «Усе тут? Эй ты, яшчэ не згубіў жабу?» Хагрыд падняў гіганцкі кулак і тройчы пастукаў у дзверы замка. Капялюш-размеркавальнік. Дзверы з грукатам адчыніліся. На парозе у ізумрудна-зялёнай мантыі стаяла высокая цёмнавалосая ведзьма.
У яе быў вельмі суровы твар, і Гары падумаў, што яе лепш не злаваць. «Першакурснікі, прафесар МакГонагал», – паведаміў Хагрыд. «Дзякуй, Хагрыд, я адвяду іх». Яна шырока расчыніла дзверы. Хол, у якім яны апынуліся, быў настолькі вялікі, што ў ім мог бы вольна размясціцца ўвесь дом Дурслі цалкам. Каменныя сцены, гэтак жа, як і ў Грынгатсе, асвятляліся факеламі. Высокая столь гублялася недзе ўверсе, а перад імі была раскошная мармуровая лесвіца. Дзеці ўслед за прафесарам МакГонагал пайшлі праз хол з каменнай падлогай. З-за дзвярэй справа да Гары даносіўся гул соцень галасоў. Па ўсім там былі астатнія вучні. Але прафесар МакГонагал прывяла першакурснікаў у маленькі пусты пакойчык у баку ад цэнтральнай залы. Дзеці стоўпіліся, прыціснуўшыся адно да аднаго, і нервова азіраліся. «Сардэчна вітаем у Хогвартсе», – сказала прафесар МакГонагал. «Хутка пачнецца святочная вячэра, прысвечаная пачатку навучальнага года, але перш чым вы сядзеце за стол у вялікай зале, вас неабходна размеркаваць па каледжах. Размеркаванне – адна з найважнейшых цырымоній у нашай школе, таму што пакуль вы знаходзіцеся ў яе сценах, ваш каледж – гэта тое ж самае, што вашая сям'я. Вы будете займацца з вучнямі свайго каледжа, спаць у агульнай спальні свайго каледжа і праводзіць вольны час у агульнай гасціннай свайго каледжа. У нашай школе 4 каледжы. Гэта Грыфіндор, Хафлпаф, Рэйвенкло і Слізерин. У кожнага каледжа свая, вельмі цікавая і доблесная гісторыя, і ў кожным свой час вучыліся выбітныя ведьмы і чараўнікі. Пакуль вы вучыцеся ў Хогварце, за любы ваш поспех вашаму каледжу будзе налічвацца вызначаная колькасць балаў, а за любое парушэнне правіл балы будуць аднімацца. Напрыканцы навучальнага года той каледж, які заробіць найбольшую колькасць балаў, будзе ўзнагароджаны кубкам школы. Гэта вялікі гонар. Я спадзяюся, што кожны з вас стане гонарам таго каледжа, куды ён неўзабаве трапіць. Цырымонія размеркавання пачнецца праз некалькі хвілін у прысутнасці астатніх навучэнцаў школы. Прапаную вам не марнаваць час і сабрацца з думкамі, пакуль вы чакаеце. Яе погляд затрымаўся на хвіліну на мантыі Невіла, зашпіленай над левым вухам, і на запэцканым носе Рона. Гары прыняўся нервова прыгладжваць валасы. «Я вярнуся за вами, калі ўсё будзе гатова», – сказала прафесар МакГонагал. «Будьце ласкавыя, не шуміце». Яна выйшла. Гары праглынуў сліну. «А як размяркоўваюць па каледжах?» – спытаў ён у Рона. «Праводзіць якую-небудзь праверку, пэўна. Фрэд гаварыў, гэта вельмі балюча, але я думаю, ён пажартаваў». Сэрца ў Гары ёкнула. Праверку перад усёй школай. Але ён жа яшчэ не ўмее чараваць. Што ж яму рабіць? Ён не чакаў, што іх будуць праверяць адразу, як толькі яны прыедуць. Ён з трывогай паглядзеў наўкол і ўбачыў, што ўсе астатнія таксама напалохаліся. Ніхто амаль не размаўляў, за выключэннем Герміёны Грэйнджер, якая вельмі-вельмі хутка шаптала нешта аб заклінаннях, якія яна вывучала і меркавала, якія ёй спатрэбяцца. Гары вельмі стараўся не слухаць яе. Ён ніколі так яшчэ не нерваваўся, нават тады, калі нёс Дурслі афіцыйнае паведамленне са школы, дзе было сказана, што ён невядомым спосабам перафарбаваў парык настаўніцы ў сіні колер. Гары утаропіўся ў пол. У любую секунду вернецца прафесар МакГонагал і павядзе яго на прысуд. Але тут з
здарылася нешта такое, ад чаго ён падскочыў ледзьве не на метр, а некаторыя вучні за ім закрычалі: «Што гэта?» Гары, як і ўсе астатнія наўкол, проста ахнуў ад жаху. З задняй сцяны выслізнулі каля 20 прывідаў. Жамчужна-белыя, напаўпразрыстыя, яны плылі па пакоі, размаўлялі паміж сабой і не прыкмячалі першакурснікаў. Здавалася, яны аб чымсьці спрачаліся. Адзін тоўстенькі, нізенькі манах гаварыў: «Прабач і забудь, як кажуць, мы павінны даць яму яшчэ адзін шанс». «Дарагі брат, хіба мы не далі Піўзу больш шансаў, чым ён заслугоўваў? Ён кідае цень на ўсіх нас, і потым, ведаеце, ён жа нават не зусім прывід». «А вы усе што тут робіце?» Прывід з гафрыраваным круглым варатніком і ў трыко раптам заўважыў дзяцей. Ніхто не адказаў. «Новыя студэнты!» — усклікнуў тоўсты манах, усміхаючыся ўсім адразу. «На размеркаванні, відаць». Некалькі чалавек моўчкі кіўнулі. «Спадзяюся, вы трапіце ў Хафлпаф», — пажадаў манах. «Я там вучыўся». «Пастроіліся!» — пачуўся рэзкі голас. «Цырымонія размеркавання пачынаецца!» Гэта вярнулася прафесар МакГонагал. Адзін за адным прывіды выплылі з пакоя праз супрацьлеглую сцяну. «Пастроіліся, пастроіліся!» — падганяла прафесар МакГонагал першакурснікаў. «І за мной!» Адчуваючы, як ногі наліваюцца свінцом, Гары ўстаў за хлопчыкам з рудаватымі валасамі, а Рон устаў за Гары, пасля чаго ўсе выйшлі з пакоя і зноў праз хол, праз падвойныя дзверы, увайшлі ў вялікую залу. Гары і ўявіць не мог, што на свеце бываюць такія дзіўныя і велічныя месцы. Зала была асветлена тысячамі і тысячамі свечак, якія плавалі ў паветры над 4 доўгімі сталамі, за якімі сядзелі астатнія навучэнцы школы. Сталы былі сервіраваныя залатымі талеркамі і кубкамі. У дальнім канцы залы стаяў яшчэ адзін доўгі стол, за якім сядзелі настаўнікі. Прафесар МакГонагал правяла дзяцей туды і паставіла іх так, што яны выстраіліся тварамі да вучняў, а настаўніцкі стол апынуўся за іх спінамі. На пачаткоўцаў глядзелі сотні твараў. У мігценні свечак яны здаваліся бледнымі ліхтарамі. Там і сям паміж навучэнцамі цьмяным срэбрам адлівалі прывіды. Гары паглядзеў уверх, галоўным чынам, каб пазбегнуць накіраваных на яго паглядаў. Ён убачыў аксамітна-чорнае неба, усеянае зоркамі. Ён пачуў шэпт Герміёны. «Ён зачараваны так, быццам гэта сапраўднае зорнае неба. Я чытала ў гісторыі Хогвартса». Цяжка было паверыць, што гэта было не неба, а столь, і што вялікая зала не знаходзіцца пад адкрытым небам. Гары хутка паглядзеў зноў уніз і ўбачыў, як прафесар МакГонагал моўчкі ўсталявала перад першакурснікамі табурэтку, а на яе паклала спічасты чароўны капялюш. Капялюш быў увесь у латках, патрэпаны і неверагодна брудны. Цётка Пятуння ніколі не пагадзілася б трымаць такі ў доме. Можа быць, трэба дастаць адтуль труса? У жаху падумаў Гары. Зазначыўшы, што ўсе пільна глядзяць на капялюш, ён таксама стаў уважліва глядзець.
Некалькі секунд у зале стаяла абсалютная цішыня. Затым Капялюш тузануўся. Каля палёў у яго з'явілася дзірка накшталт роту, і Капялюш заспяваў. Можа, выгляд мой вас не ўразіў, ды па знешнасці адной ты не мяркуй. Розум, галоўны гонар мой, пахвальбу маю мне ўжо даруй. Кацялкі, цыліндры, кепкі ў добрым стане паглядзі. Капялюш размеркавальнік, можа ўсіх перамагчы. Я ўсіх вас бачу практычна наскрозь, не схаваць ад мяне нічога. Надзеньце мяне, і я вам скажу, у які каледж вам дарога. Можа, шлях у Грыфіндор, калі страху няма, у сэрцы толькі адвага. Ці мо Хафлпаф ваш лёс, дзе падману няма, дзе сяброўству адкрыта дарога. Калі кемлівы ты, кроч хутчэй у Рэйвенкло, не пакінуць цябе там аднога. Калі хітрасцю ты вырашаеш усё, у Слізерыне такіх вельмі многа. Апрані ж мяне, не бойся, сядь спакойна, супакойся, размяркую я цябе. Рук і ног няма ў мяне, ды затое ёсць мазгі. Выслухаў вердыкт, ідзі. Як толькі Капялюш скончыў спяваць, зала напоўнілася апладысментамі. Капялюш пакланіўся кожнаму з 4 сталоў і знерухомеў. Дык атрымліваецца, нам трэба ўсяго толькі прымерыць капялюш, прашаптаў Рон. Я заб'ю Фрэда, ён усё хлусіў пра паядынак з тролем. Гары слаба усміхнуўся. Вядома, прымерыць капялюш куды лягчэй, чым прамаўляць заклінанні, але ўсё роўна хацелася б, каб гэта адбывалася не на вачах усёй школы. З песні выходзіла, што капялюш прад'яўляе высокія патрабаванні. Гары не адчуваў сябе адважным, што ў яго хуткі розум або што там яшчэ. Нічога гэтага ён у дадзены момант не прыкмячаў. Вось калі б Капялюш узгадаў пра каледж для тых, хто, каму моташна ад страху, дык гэта было б месца якраз для яго. Прафесор МакГонагал выйшла наперад з доўгім пергаментным скруткам у руках. Калі я назову ваше імя, вы наденете капялюш і сядзеце на табурэт, паведаміла яна. Абат Ханна, ружоватварая дзяўчынка з бялявымі хвосцікамі, спатыкнуўшыся, выйшла з шэрагу, надела капялюш, які тут жа з'ехаў ёй на вочы і села. Пасля хвіліннай паўзы «Хафлпаф!» абвясціў капялюш. Вучні справа радаваліся і пляскалі ў далоні, калі Ханна пайшла да іх стала і села там. Гары ўбачыў, як прывід тоўстага манаха весела памахаў ёй рукой. «Боунс, Сьюзен!» «Хафлпаф!» зноў крыкнуў капялюш. Сьюзен паспешліва адышла і села побач з Ханнай. «Бут, Тэры! Рэйвенкло!» Гэтым разам запляскалі за другім сталом злева. Калі Тэры падышоў да іх, некалькі рэйвенклоўцаў усталі, каб паціснуць яму руку. «Брокльхорст, Мэнді!» таксама адправілася ў Рэйвенкло, а Браун Лаванда стала першым новым студэнтам Грыфіндора, і крайні стол злева узарваўся прывітальнымі крыкамі. Гары бачыў, як браты-блізняты Рона свішчуць. «Бульстроуд, Мілісент!» была залічана ў Слізерин. Магчыма, у Гары разгулялася фантазія, але пасля ўсяго, што ён паспеў пачуць пра Слізерин, усе, хто трапіў туды, падаліся яму вельмі непрыемнымі людзьмі. Яму было млосна. Ён успомніў, як у школе на фізкультуры набіралі каманды для розных гульняў. Яго заўсёды выбіралі апошнім, не таму, што ён дрэнна гуляў, а таму, што ніхто не хацеў, каб Дадлі падумаў, быццам Гары ім падабаецца.
Фінч, Флетчлі, Джастін, Хафлпаф. Часам, зазначыў Гары, капялюш выкрыкваў назву каледжа адразу, а часам ён некаторы час разважаў, перш чым вырашыць. Фініган Шаймус, хлопчык з рудаватымі валасамі, які стаяў побач з Гары, прасядзеў на табурэтцы добрую хвіліну, пакуль капялюш не прызначыў яго ў Грыфіндор. Грэйнджер, Герміёна. Герміёна амаль пабегла да табурэткі і вока імгненна насунула капялюш. Грыфіндор! Выгукнуў капялюш. Рон застагнаў. Жахлівая думка нечакана з'явілася ў Гары, бо жахлівыя думкі заўсёды ўзнікаюць, калі вельмі нервуешся. А што, калі яго не размяркуюць? Што, калі ён такі будзе сядзець з капелюшом, які з'ехаў на вочы, пакуль прафесор МакГонагал не сарве яго з галавы і не скажа, што відавочна адбылася памылка, і лепш яму вярнуцца ў цягнік. Калі выклікалі Невіла Лангботтама, хлопчыка, які ўвесь час губляў сваю жабу, ён упаў па дарозе да табурэта. Капялюш доўга вырашаў, куды адправіць Невіла. Нарэшце абвясціў: «Грыфіндор!» Невіл ускочыў з табурэта і пабег усё яшчэ ў капелюшы, і яму давялося пад гучны рогат кінуцца назад, каб перадаць яго Макдугал Морах. Малфай, пачуўшы сваё імя, ганарліва выступіў наперад. Яго жаданне імгненна споўнілася. Капялюш абвясціў: «Слізерин!» ледзь крануўшы яго галаву. Малфай вярнуўся да Крэба і Гойла вельмі задаволены сабою. Заставалася не так ужо шмат народу. Мун, Нот, Паркінсон, потым дзяўчынкі-блізняты Пацел, потым Перкс, Салі Энн, а потым, нарэшце, Потэр, Гары. Як толькі Гары зрабіў крок наперад, у зале зашапталі, як быццам зашипела полымя. Яна сказала: «Потэр? Той самы Гары Потэр?» Апошняе, што ўбачыў Гары перад тым, як капялюш з'ехаў яму на вочы, была поўная зала студэнтаў, якія выцягнулі шыі, каб лепш разгледзець яго. У наступную секунду ён ужо разглядаў чорную падкладку капелюша і чакаў. Сказаў ціхі голас яму ў вуха. «Складана, вельмі складана. Многа мужнасці гэта я бачу, але і кемлівы. Талент, так, бог ты мой, вядома ж, і вялікая прага праявіць сябе. Вось што цікава. Куды ж мне цябе накіраваць?» Гары учапіўся рукамі ў табурэт і думаў: «Толькі не ў Слізерин, толькі не ў Слізерин». «Толькі не ў Слізерин, кажаш?» перапытаў ціхі голас. «Упэўнены? Ты мог бы стаць вялікім, ведаеш, у цябе ўсё для гэтага ёсць, і Слізерин прывядзе цябе адразу да велічы. У гэтым няма ніякіх сумненняў. Не? Што ж, калі ты упэўнены, тады Грыфіндор!» Гары пачуў, што апошняе слова капялюш пракрычаў на ўсю залу. Ён сцягнуў капялюш і на дрыготкіх нагах накіраваўся да стала Грыфіндора. Ён адчуў вялізную палёгку, што яго ўсё ж такі выбралі і не накіравалі ў Слізерин, і нават не заўважыў, што яму пляскалі і крычалі больш, чым усім астатнім. Стараста Персі устаў і энергічна патрос яму руку, у той час як блізняты Уізлі надрываліся: «Потэр з намі! Потэр з намі!» Гары сеў насупраць прывіда ў гафрыраваным круглым варатніку, якога ён бачыў раней. Прывід папляскаў яго па руцэ, і ў Гары раптоўна з'явілася жудаснае адчуванне, быццам ён толькі што сунуў руку ў вядро з ледзяной вадой. Зараз ён добра бачыў галоўны стол.
Бліжэй за ўсіх да яго сядзеў Хагрыд, які злавіў яго погляд і падняў уверх абодва вялікія пальцы. Гары усміхнуўся ў адказ. У цэнтры галоўнага стала, у вялікім залатым крэсле, сядзеў Альбус Дамблдар. Гары адразу ж пазнаў яго па картцы, якая трапілася яму ў цягніку ў шакаладнай жабцы. Сярэбраныя валасы Дамблдара, адзіныя на ўсёй зямлі, ззялі гэтак жа ярка, як прывіды. Гары заўважыў таксама прафесара Квірла, нервовага маладога чалавека з дзіравага катла. У вялікім пурпурным турбане ён выглядаў дзіўна і недарэчна. Засталіся ўсяго 4 неразмеркаваных. Томас Дын, цёмнаскуры хлопчык, які быў яшчэ вышэйшы за Рона, далучыўся да Гары за сталом Грыфіндора. Ліза Тюрпін накіравалася ў Рэйвенкло. Нарэшце надышла чарга Рона. Небарака даўно ўжо быў бледна-зялёнага колеру. Гары пад сталом скрыжаваў пальцы, і праз секунду капялюш закрычаў «Грыфіндор!». Гары гучна пляскаў разам з астатнімі, калі Рон плюхнуўся на крэсла побач з ім. «Выдатна, Рон, проста цудоўна!» напышана вымавіў Персі Уізлі праз стол, у той жа час як Блейз Забіні стаў слізерынцам. Прафесар МакГонагал скруціла спіс і вынесла капялюш-размеркавальнік. Гары паглядзеў на пустую залатую талерку перад ім. Толькі цяпер ён зразумеў, што вельмі галодны. Здавалася, што гарбузовыя піражкі ён еў 100 гадоў таму. Альбус Дамблдар падняўся. Ён глядзеў на навучэнцаў і працягваў ім насустрач рукі, так, як быццам для яго не было ў жыцці большага задавальнення, чым бачыць усіх, хто сабраўся разам у гэтай зале. «Сардэчна вітаем!» — усклікнуў ён. «Віншуем з пачаткам новага навучальнага года ў Хогвартсе. Перш чым пачаць святочную вячэру, я хацеў бы сказаць некалькі слоў. А словы мае будуць такія: лайдак, тлуш, рэшткі, кепікі, дзякуй!» Дамблдар сеў на месца. Усе радасна закрычалі і запляскалі ў далоні. Гары не ведаў, смяяцца яму ці не. «Ён што, злёгку таго?» — няўпэўнена звярнуўся ён да Персі. «Таго?» — легкадумна перапытаў Персі. «Ён геній! Ён лепшы чараўнік у свеце! Але ён дакладна злёгку таго. Пакласці табе бульбы?» Гары так і ахнуў ад здзіўлення. Аказалася, талеркі перад ім былі поўныя страў. Яму яшчэ ні разу не даводзілася бачыць столькі смачных страў разам. Ростбіф, смажаныя кураняты, свіныя і барановыя адбіўныя, сасіскі, бякон, стейк, смажаная бульба, вароная бульба, бульба-фры, ёркшырскі пудынг, гарошак, морква, поліўка, кетчуп і нават мятныя ледзянцы, якія неведама як таксама апынуліся на стале. Дурслі не марылі Гары голадам, але ўсё ж яму не дазвалялі есці столькі, колькі хацелася. Акрамя таго, Дадлі заўсёды адбіраў усё, да чаго Гары праяўляў цікавасць, нават калі самому Дадлі ад гэтага было моташна. Гары напоўніў талерку да краёў, паклаўшы ўсяго патрошку, акрамя мятных ледзянцоў, і стаў есці. Ой, усё было вельмі смачнае. «Выглядае апетытна», — сумна сказаў прывід у гафрыраваным круглым варатніку, назіраючы, як Гары рэжа стейк. «А вам нельга?» «Я не еў ужо каля 400 гадоў», — адказаў прывід. «Вядома, мне гэтага не трэба, але безумоўна не хапае. Здаецца, я не прадставіўся. Сэр Нікалас де Мімсі Порпінгтон, да вашых паслуг, прывід вежы Грыфіндор».
Я ведаю, хто вы! Раптам усклікнуў Рон. Мае браты распавядалі пра вас. Вы амаль безгаловы нік. Мне болей падабаецца, калі мяне называюць сэр Нікалас де Мімсі. Чапурыста пачаў прывід, але яго перабіў Шеймус Фініган. Амаль безгаловы? Як гэта можа быць? Амаль безгаловы! Сэр Нікалас выглядаў выведзеным з сябе. Размова пайшла зусім не так, як ён разлічваў. А вось так! Выпаліў ён раздражнёна. Ён схапіў сябе за левае вуха і тузануў. Галава! Галава яго тут жа саскочыла з шыі і адкінулася на плячо так, быццам была прымацаваная на завесах. Відавочна, хтосьці спрабаваў адсекчы сэру Нікаласу галаву, але не давёў справу да канца. Дзеці самлелі. Задаволены эфектам, амаль безгаловы нік ліха паставіў галаву на месца, пракашляўся і сказаў: «Такім чынам, новыя грыфіндорцы, спадзяюся, вы дапаможаце нам выйграць кубак. Грыфіндор так даўно ўжо не выйгрываў. Слізерынцы атрымліваюць кубак ужо 6 гадоў запар. Крывавы барон, прывід Слізерына, стаў проста невыносны». Гары паглядзеў. За сталом Слізерына сядзеў жудасны прывід з пустым поглядам, кашавым тварам, у мантыі з плямамі серабрыстай крыві. Ён сядзеў побач з Малфаем, які, як з задавальненнем зазначыў Гары, зусім не быў у захапленні ад такога суседства. «А з-за чаго ён увесь у крыві?» — з прагнай цікаўнасцю спытаў Шеймус. «Я не пытаў», — далікатна адказаў амаль безгаловы нік. Калі ўсе наеліся, рэшткі ежы зніклі з талерак, і посуд зноў заззяў чысцінёй. Праз імгненне з'явіўся дэсерт. Шарыкі, марожанага, ўсіх смакаў, якія толькі можна сабе ўявіць. Яблычныя пірагі, хатнія пірагі з патакай, шакаладныя эклеры, пончыкі з варэннем, бісквіт з узбітымі варшкамі, клубніцы, жале, рысавы пудынг. Пакуль Гары набіваў рот хатнім пірагом з патакай, гутарка зайшла аб родных. «А я палова на палову», — абвясціў Шеймус. «Мой бацька магал, маці не казала яму, што яна ведьма, пакуль яны не ажаніліся. Вось яму была неспадзяванка». Усе засмяяліся. «А ты, Невіл?» — пацікавіўся Рон. «Мяне выхоўвала бабуля, яна ведьма», — сказаў Невіл. «Але усе ў сям'і думалі, што я 100% магал. Мой стрыечны дзядуля Альджы усё спрабаваў падлавіць мяне знянацку, каб прымусіць чараваць. Аднойчы ён нават спіхнуў мяне з мыса ў Блэкпуле. Я ледь не патануў, але ўсё было марна, пакуль мне не споўнілася 8. Дзядуля Альджы прыйшоў да нас на вячэру. Ён узяў мяне за шчокаладкі і вывесіў з акна з другога паверха. У гэты час стрыечная бабуля Енік прапанавала яму безе, і ён выпадкова адпусціў мяне. Але я падскочыў і скакаў па садзе і дарозе, як мячык. Яны ўсе былі вельмі задаволеныя, бабуля паплакала ад шчасця. Бачылі б вы іх твары, калі я ўвайшоў да іх у пакой. Зразумееце, яны думалі, што ў мяне не хопіць чароўнай сілы, каб вярнуцца назад. Дзядуля Альджы быў так задаволены, што набыў мне жабу». З іншага боку да Гары, Персі, Уізлі і Герміёна размаўлялі аб вучобе. «Я так спадзяюся, што заняткі пачнуцца адразу ж, нам столькі трэба вывучыць. Мяне больш за ўсё цікавіць трансфігурацыя, ведаеш, ператварыць што-небудзь у нешта іншае. Вядома, лічыцца, што гэта вельмі цяжка. Вы пачнеце з малога, запалкі, у іголкі і да таго падобнае». Гары, самлеўшы ад цяпла, паглядзеў на галоўны стол. Хагрыд піў нешта з кубка. Прафесор МакГонагал размаўляла з прафесорам Дамблдарам. Прафесор Квірл у сваім недарэчным турбане гутарыў з выкладчыкам, у якога былі брудныя чорныя валасы, курчакаваты нос і зямлісты твар. Усё здарылася раптоўна.
Настаўнік з курчакаватым носам па-над турбанам прафесара Квірала зірнуў Гары проста ў вочы, і востры гарачы боль пранізаў шрам на ілбе хлопчыка. Ай! Гары прыціснуў далонь да ілба. Што здарылася? Устрывожыўся Персі. Нічога. Боль прайшоў гэтак жа хутка, як і з'явіўся. Складаней было пазбавіцца ад уражання, якое пакінуў погляд настаўніка. Па ўсім Гары яму моцна не спадабаўся. А што гэта за настаўнік, які размаўляе з прафесарам Квіралам? Спытаў Гары ў Персі. А, дык ты ўжо ведаеш Квірала? Дзіва, што ён так нервуецца. Гэта ж прафесар Снейп. Ён выкладае зеллі, але ўсім вядома, што насамрэч ён марыць аб месцы Квірала. Снейп ведае ўсё пра цёмныя мастацтвы. Гары некаторы час назіраў за Снейпам, але той больш ні разу не зірнуў у яго бок. Нарэшце дэсерты таксама зніклі, і прафесар Дамблдор зноў стаў. Усе змоўклі. Яшчэ некалькі слоў зараз, калі мы ўсе наеліся і напіліся. Перад пачаткам семестра нагадаю вам некаторыя правілы. Першакурснікам варта памятаць, што лес вакол замка з'яўляецца забароненай зонай для ўсіх навучэнцаў без выключэння. Пра гэтае таксама варта ўспомніць некаторым са старэйшых вучняў. Мігатлівыя вочы Дамблдора бліснулі ў бок блізнят Уізлі. Акрамя таго, містер Філч, даглядчык, прасіў у мяне нагадаць, што вам забараняецца чараваць у калідорах у перапынках паміж заняткамі. Набор у каманды па квідычу адбудуцца на другім тыдні семестра. Усіх, хто хоча гуляць за свой каледж, павінны звярнуцца да мадам Худж. І нарэшце абавязаны папярэдзіць вас, што сёлета уваход у правы калідор на 3-м паверсе зачынены для ўсіх, хто не хоча памерці пакутлівай смерцю. Гары засмяяўся, але такіх было немнога. І ён жа не сур'ёзна? Ціха пацікавіўся ён у Персі. Пэўна, сур'ёзна, нахмурыўся Персі, не адводзячы вачэй ад Дамблдора. Дзіўна, звычайна ён тлумачыць, чаму нам нельга кудысьці хадзіць. Напрыклад, у лесе жывуць небяспечныя звяры. Гэта ўсе ведаюць. Ужо нам, стараста, мог бы і сказаць. А зараз, перш чым пайсці спаць, давайте праспяваем наш школьны гімн, усклікнуў Дамблдор. Гары заўважыў, што усмешкі на тварах астатніх выкладчыкаў застылі. Дамблдор злёгку ўзмахнуў чароўнай палачкай, так быццам праганяў муху, якая села на яе кончык, і з палачкі вылецела доўгая залатая стужка. Яна паднялася высока над сталамі і, выгінаючыся бы змяя, склалася ў словы. «Абярыце кожны свой любімы матыў», — сказаў Дамблдор, — «і паехалі». Школа зацягнула. «Хогвартс, Хогвартс, наш любімы Хогвартс, ты ўсіх нас павінен навучыць, маладых і старых, лысых і калматых, усіх, хто горы ведаў, гатовы пакарыць. Калі што забудзем, нагадай, не строга, растлумач, калі не будзем ведаць шлях. Ты ж на гэта здольны, наш любімы Хогвартс, мудрасць і цярпенне ў тваіх сцянах». Усе скончылі спяваць у розны час. Самымі апошнімі скончылі блізняты Уізлі. Яны цягнулі словы ў тэмпе пахавальнага марша. Дамблдор да апошняга гуку дырыжыраваў ім чароўнай палачкай, а калі яны даспявалі, апладзіраваў гучней за ўсіх. «Ах, музыка!» — ціха ўсклікнуў ён, выціраючы насоўкай мокрыя вочы. «Магія мацней за нашы здольнасці. Ну што ж, а зараз спаць! Рыссю!» Першакурснікі, грыфіндорцы ўслед за Персі пайшлі скрозь гамонячы натоўп з вялікай залы уверх па мармуровай лесвіцы.
Ногі ў Гары зноў наліліся свінцом, але на гэты раз таму, што ён моцна наеўся і стаміўся. Яму так хацелася спаць, што ён зусім не здзівіўся. Не таму, што людзі на партрэтах, што віселі ў калідорах, шапталіся і паказвалі пальцамі, калі дзеці праходзілі міма. Не таму, што Персі двойчы правёў іх праз дзверы, схаваныя за рухомымі панелямі і габеленамі. Пазяхаючы, ледзь перасоўваючы ногі, яны ўзбіраліся ўверх па лесвіцах, і Гары разважаў, як доўга яшчэ ісці. Раптам працэсія спынілася. У паветры над імі вісела звязка палак, і як толькі Персі зрабіў крок наперад, яны пачалі падаць на яго. «Піўс!» – прашаптаў Персі першакурснікам. «Палтэргейст!» Персі павысіў голас. «Піўс, пакажыся!» Адказам яму быў гучны, непачцівы гук, падобны на той, з якім паветра вырываецца з паветранага шарыка. «Мне пайсці да крывавага барона?» Пачуўся хлапок, і з'явіўся маленькі чалавек са злымі цёмнымі вочкамі і шырокім ротам. Ён вісеў у паветры, склаўшы па-турэцку ногі, і прыціскаў палкі. Праспяваў ён і ліха заргатаў. «Маленькія першакурснічкі! Вось пацеха!» Нечакана ён драпежна кінуўся на ўсіх. Усе прыгнуліся. «Сыдзі, Піўс, а не тое барон даведаецца пра гэта! Май на ўвазе!» – крыкнуў Персі. Піўс паказаў язык і знік, папярэдне кінуўшы палкі на галаву Невілу. Было чуваць, як палтэргейст аддаляецца ад іх, грукочучы рыцарскімі даспехамі. «Ад Піўза трэба трымацца як мага далей», – перасцярог Персі, аднавіўшы рух. «Толькі крывавы барон можа яго кантраляваць, а ён нават нас, старост, не слухае. Ну вось, мы і прыйшлі». У самым канцы калідора вісеў партрэт вельмі поўнай жанчыны, апранутай у сукенку з ружовага шоўка. «Пароль?» – спытала яна. «Капут драконіс», – адгукнуўся Персі. Партрэт адхіліўся, адкрыўшы круглую адтуліну ў сцяне. Дзеці праціснуліся туды. Невіла давялося падсадзіць, і апынуліся ў агульнай гасціннай Грыфіндора, утульным круглым пакоі, абстаўленым мяккімі крэсламі. Дзяўчынак Персі накіраваў у адны дзверы, дзе была іх спальня, а хлопчыкаў у іншыя. Падняўшыся па вітой лесвіцы, відавочна яны знаходзіліся ў вежы, хлопчыкі нарэшце ўбачылі ложкі. Іх было 5 пад полыгамі з цёмна-чырвонымі аксамітнымі шторамі. Іх куфары таксама былі тут. Яны занадта стаміліся, каб шмат размаўляць, нацягнулі піжамы і ўпалі ў ложкі. «Вячэра была выдатная, так?» – прамармытаў Рон Гары праз драпіроўку. «Сыдзі, Скраберс, жуе прасціны, уяўляеш?» Гары сабраўся спытаць, ці спрабаваў Рон хатні пірог з патакай, але заснуў амаль адразу. Магчыма, Гары трохі пераеў за вячэрай, бо яму прысніўся вельмі дзіўны сон. Ён быў у турбане прафесара Квірала, і гэты турбан размаўляў з ім, пераконваў, што яму трэба неадкладна перавесціся ў Слізерын, таму што гэта яго лёс. Гары сказаў турбану, што не хоча ісці ў Слізерын. Турбан станавіўся ўсё цяжэйшы і цяжэйшы. Гары паспрабаваў сцягнуць яго, але той балюча сціскаўся. Там быў Малфай. Ён смяяўся, гледзячы, як Гары дужаецца з турбаном. Потым Малфай ператварыўся ў настаўніка з курчакаватым носам, Снейпа, чый смех стаў высокім і халодным. Успыхнула асляпляльна-зялёнае святло, і Гары прачнуўся ў халодным поце. Ён перавярнуўся на іншы бок і зноў заснуў. Прачнуўшыся раніцай, Гары зусім не памятаў пра свой сон.
прафесар зелляў. Вунь, глядзі, Дзе? побач з тым высокім рудым хлопцам. У акулярах? Бачылі яго твар, бачылі шрам. Перашэптванне праследавала Гары з таго моманту, як ён выйшаў са спальні наступнай раніцай. Дзеці, якія тоўпіліся перад уваходам у свае класы, станавіліся на дыбачкі, каб убачыць яго, або яшчэ раз хадзілі міма ля месца, дзе стаяў Гары ў калідоры, утаропіўшыся. Гары вельмі хацеў, каб яны гэтага не рабілі, таму што імкнуўся засяродзіцца на тым, каб знайсці дарогу ў свой клас. У Хогвартсе было 142 лесвіцы. Адны шырокія і прасторныя, другія вузкія і хісткія, трэція змянялі свой напрамак па пятніцах, чацвёртыя былі з прыступкай, якая знікала дзесьці пасярэдзіне, якую трэба было не забыць пераскочыць. Яшчэ былі дзверы, якія не адчыняліся, пакуль іх ветліва не папросіш, або не паказычаш у патрэбным месцы, або дзверы, якія насамрэч былі зусім не дзвярыма, а глухімі сценамі, якія вельмі добра прыкідваліся дзвярыма. Акрамя таго, было вельмі складана запомніць, што і дзе знаходзіцца, бо, здавалася, ўсё пастаянна перамяшчалася з месца на месца. Людзі на партрэтах увесь час хадзілі адно да аднаго ў госці, а рыцарскія даспехі, Гары быў абсалютна ў гэтым упэўнены, маглі рухацца. Прывіды таксама заміналі жыць. Гары заўсёды палохаўся, калі адзін з іх раптам выплываў з дзвярэй, якія ён спрабаваў адчыніць. Амаль безгаловы Нік быў вельмі ласкавы з грыфіндорцамі-пачаткоўцамі і заўсёды паказваў дарогу, а вось палтэргейст Піўс пры сустрэчы ускладняў жыццё больш, чым двое зачыненых дзвярэй і лесвіца з сакрэтам разам узятыя, асабліва калі навучэнцы спазняліся на урок. Ён мог скінуць на студэнта сметніцу, выцягнуць дыван з-пад ног, закідаць крэйдай або з крыкам «Папаўся!» схапіць за нос. Горш за Піўза, калі толькі можна ўявіць сабе, быў даглядчык Аргус Філч. Гары з Ронам настроілі яго супраць сябе ў першую ж раніцу. Філч заспеў іх у час спробы адчыніць дзверы, якія, як высветлілася, вялі ў забаронены калідор на 3-м паверсе. Філч не паверыў, што хлопцы заблукалі, вырашыў, што яны знарок хацелі прабрацца туды і пагражаў зачыніць іх у падзямеллі. Але тут, на шчасце, праходзіў прафесар Квірл, які іх і выратаваў. У Філча была кошка місіс Норрис, кашчавае стварэнне колеру пылу з вытарашчанымі вачыма ліхтарамі, такімі ж, як у самога Філча. Кошка самастойна патрулявала калідоры. Калі нехта парушаў правілы, літаральна на міліметр пераступаў забароненую рысу, яна імгненна знікала, а на яе месцы праз 2 секунды з'яўляўся Філч, які цяжка дыхаў. Філч, як ніхто іншы, за выключэннем хіба што блізнят Уізлі, ведаў школьныя сакрэтныя пераходы і мог не горш за прывіда выскачыць з-пад зямлі. Вучні ненавідзелі яго. Іх агульная ружовая мара штурхнуць місіс Норрис. Калі вучню ўдавалася знайсці кабінет, то там яго чакалі заняткі. Гары вельмі хутка зразумеў, што магія – гэта не проста размахванне чароўнай палачкай і вымаўленне смешных слоў. Кожную сераду, апоўначы, дзеці павінны былі, гледзячы ў тэлескоп, вывучаць начное неба, зубрыць назвы зорак і траекторыі руху планет. 3 разы на тыдзень яны накіроўваліся ў цяпліцы за замкам вывучаць гербалогію пад кіраўніцтвам прафесара Спраут, каржакаватай вядзьмаркі, дзе яны даведваліся, як даглядаць за дзіўнымі травамі і грыбамі і для чаго іх выкарыстоўваюць.
Самым сумным урокам была гісторыя магіі, адзіны прадмет, які выкладаў прывід. Прафесор Бінс быў вельмі старым. Аднойчы ён заснуў перад камінам у настаўніцкай, а наступнай раніцай прыйшоў на урок без цела. Бінс гудзеў і гудзеў, а дзеці неахайна запісвалі імёны і даты, блытаючы Эмеріка злога з Ульрыкам дзіўным. Прафесор Флітвік, выкладчык заклінанняў, быў такі малюсенькі, што яму даводзілася стаяць на стосе кніг для таго, каб бачыць з-за кафедры. На першым занятку падчас пераклічкі ён, прачытаўшы прозвішча Гары, узбуджана піскнуў і зваліўся пад стол. Прафесор МакГонагал была зусім іншай. Гары меў рацыю, калі падумаў, што яна не той чалавек, якога варта злаваць. Строгая і разумная, яна задала тон зносін на першым жа занятку, ледь толькі дзеці селі за свае месцы. Трансфігурацыя – адзін з самых складаных і небяспечных раздзелаў магіі, які вы будзеце вывучаць у Хогвартсе, сказала яна. Тыя, хто будзе строіць дурня ў мяне на занятках, пакіне клас і не вернецца. Я вас папярэдзіла. Потым яна ператварыла стол у свінню і наадварот. Дзеці былі ў захапленні і не маглі дачакацца, калі ім будзе дазволена зрабіць штосьці падобнае, але неўзабаве ўсвядомілі, што да ператварэння мэблі ў жывёл ім яшчэ вельмі далёка. Пасля таго, як яны доўга пісалі ў сшытак складаныя формулы, кожны атрымаў запалку, якую трэба было ператварыць у іголку. Да канца урока толькі Герміёна Грэйнджер здолела змяніць выгляд запалкі. Прафесор МакГонагал паказала ўсяму класу, што запалка стала ўся срэбная і вострая на канцы, і нават усміхнулася Герміёне. А усміхалася яна надзвычай рэдка. Усе з нецярпеннем чакалі першага ўроку па абароне ад цёмных мастацтваў, але аказалася, што заняткі ў прафесара Квірала проста некая пародыя. У класе моцна пахла часнаком. Пагаворвалі, што гэта для таго, каб трымаць на адлегласці вампіра, якога прафесар сустрэў у Румыніі і баяўся, што той аднойчы абавязкова вернецца. Турбан, растлумачыў ён вучням, падарыў яму адзін афрыканскі прынц у знак удзячнасці за пазбаўленне ад зомбі, але дзеці не вельмі верылі гэтай гісторыі, бо, па-першае, калі Шеймус Фініган папрасіў распавесці падрабязней пра барацьбу з зомбі, прафесар Квірл паружавеў і загаварыў аб надвор'і. Па-другое, ад турбана ішоў дзіўны пах. Блізняты Уізлі сцвярджалі, што турбан таксама набіты часнаком, каб абараняць прафесара Квірла паўсюль, куды б той не пайшоў. Гары уздыхнуў з палёгкай, калі зразумеў, што не так ужо адстае ад усіх астатніх. Шмат дзяцей было сем'яў маглаў. Яны гэтак жа, як і ён, да атрымання ліста не здагадваліся, што з'яўляюцца чараўнікамі і ведзьмамі. Ім столькі трэба было вывучыць, што нават дзеці з чароўных сем'яў не мелі перавагі. Пятніца у Гары з Ронам атрымалася адметнай. Яны нарэшце змаглі дабрацца на сняданак у вялікую залу, ні разу не заблукалі па дарозе. «Што ў нас сёння?» – спытаў Гары ў Рона, пасыпаўшы аўсянку цукрам. «Першыя дзве пары зелі разам са слізеранцамі», – адказаў Рон. «Снейп – дэкан у Слізеране. Кажуць, ён ва ўсім ім дапамагае і заўжды заступаецца за іх. Пабачым, ці праўда гэта». «Добра было б, каб МакГонагал так ставілася да нас», – сказаў Гары. Прафесар МакГонагал была дэканам каледжа Грыфіндор, але гэта зусім не перашкаджала ёй на апошнім занятку загрузіць іх гіганцкім дамашнім заданнем. Пакуль яны снедалі, прыбыла пошта.
Зараз Гары паспеў прывыкнуць, але першы раз ён спалохаўся, калі ў вялікую залу падчас сняданку уляцела не менш за 100 соў. Яны кружылі над сталамі ў пошуках гаспадароў, а потым кідалі лісты і пасылкі ім на калені. Дагэтуль Хедвіг нічога не прыносіла Гары. Яна часам падлятала ўшчыкнуць яго за вуха і з'есці кавалачак тоста, перш чым адправіцца адпачываць у савятню разам з астатнімі птушкамі. Аднак гэтай раніцай яна прызямлілася паміж вазачкай з джэмам і цукарніцай і кінула ліст Гары на талерку. Гары адразу адкрыў пасланне. У ім вельмі неакуратным почеркам было напісана: «Дарагі Гары, я ведаю, што ў пятніцу ў другой палове дня ты вольны, таму калі хочаш, прыходзь папіць са мной гарбаткі гадзінкі ў 3. Хачу пачуць ад цябе пра першы тыдзень у школе. Дашлі адказ з Хедвіг. Хагрыд». Гары пазычыў у Рона пяро, на адваротным баку ліста напісаў: «Вядома, хачу, убачымся», і прычапіў яго да лапкі Хедвіг. Гарбата з Хагрыдам была вельмі дарэчы, інакш урок зелляў стаў бы для яго горшы за ўсё, што было да гэтага. Яшчэ на ўрачыстай вячэры з нагоды пачатку навучальнага года Гары падалося, што ён не спадабаўся прафесару Снейпу. Напрыканцы першага ўрока зелляў ён зразумеў, што памыліўся. Снейп не проста не ўзлюбіў Гары, ён яго узненавідзеў. Заняткі па зеллях праходзілі ў адным з падзямелляў замка. Там было значна халадней, чым наверсе, і мурашкі бегалі па целе у любым выпадку, нават калі б на паліцах не было расстаўлена шматлікіх слоікаў з аспіртаванымі жывёламі. Снейп, як і Флітвік, пачаў урок з пераклічкі, і, як і Флітвік, зрабіў паўзу на прозвішчы Гары. «А, так», — сказаў ён ціха, — «Гаррі Поттер, наша новая знакамітасць». Драка Малфой і яго сябры Крэп і Гойл хіхікнулі, прыкрыўшы твары далонямі. Снейп скончыў пераклічку і агледзеў клас. У яго былі такія ж чорныя, як і ў Хагрыда, вочы, але ў іх не было ні кроплі дабрыні. Гэта былі пустыя і халодныя вочы, якія нагадвалі аб цёмных тунэлях. «Вы прыйшлі сюды, каб вывучаць вытанчаную навуку і дакладнае мастацтва зелеварэння», – пачаў ён. Ён гаварыў амаль шэптам, але вучні чулі кожнае яго слова. Снейп, як і прафесар МакГонагал, валодаў майстэрствам без асаблівых намаганняў утрымліваць увагу класа. «Паколькі тут амаль не трэба бяздумна размахваць палачкамі, многія з вас могуць засумнявацца, што гэта магія. Я і не чакаю, што вы здолееце па-сапраўднаму ацаніць чароўную прыгажосць катла, які павольна закіпае, выпарэнняў над ім, далікатную моц вадкасцяў, якія прабіраюцца па чалавечых венах і зачароўваюць розум, падманваюць пачуцці. Я магу вас навучыць разліваць па бутэльках славу, варыць поспех, нават спыніць смерць, калі толькі вы не тупагаловыя, як тыя, каго мне звычайна даводзіцца вучыць». Пасля гэтай непрацяглай прамовы наступіла маўчанне. Гары з Ронам абмяняліся здзіўленымі поглядамі. Герміёна Грэйнджер круцілася на стуле, гатовая ў любую секунду пачаць даказваць, што яна не тупагаловая. «Поттер!» – раптам выклікаў Снейп. «Што атрымаецца, калі насыпаць тоўчаны корань златакветкі ў настойку палыну?» «Тоўчаны корань чаго? У настойку чаго?»
Гары зірнуў на Рона, які выглядаў не менш збянтэжана, затое рука Герміёны так і ўзляцела ў паветра. «Я не ведаю, сэр», — адказаў Гары. Вусны Снейпа кпліва скрывіліся. Толькі гэтага не хапала. Сапраўды, адной славы, відаць, недастаткова. На руку Герміёны ён не звяртаў ніякай увагі. «Паспрабуем яшчэ. Поттер, калі б я папрасіў вас прынесці мне безаарны камень, дзе вы сталі б яго шукаць?» Герміёна выцягнула руку яшчэ вышэй, а Гары не меў аніякага ўяўлення пра безаарны камень. Ён імкнуўся не глядзець у бок Малфая, Крэба і Гойла, якія трэсліся ад смеху. «Не ведаю, сэр. Мяркую, да школы вы не зазіралі ў кнігі, так, Поттер?» Гары прымусіў сябе не адводзіць погляд ад гэтых халодных вачэй. Ён зазіраў у кнігі ў Дурслі, але няўжо Снейп лічыць, што ён абавязкова абавязаны памятаць усё, што напісана ў 1000 чароўных зёлак і грыбоў? Снейп па-ранейшаму не звяртаў увагі на руку Герміёны. У чым розніца, Поттер, паміж воўчым коранем і казінай смерцю? Герміёна ўстала, выцягваючы руку, так быццам спрабавала дастаць да столі. «Я не ведаю», — адказаў Гары ціха, «але, па-мойму, Герміёна ведае, чаму б вам не спытаць яе?» Пачуўся смех. Гары сустрэўся вачыма з Шэймусам, той падміргнуў. Аднак Снейп быў незадаволены. «Сядьце!» — крыкнуў ён на Герміёну. «Хачу, каб вы ведалі, Поттер, златакветка з настойкай палыну утвораць снатворнае зелле такой сілы, што яно атрымала назву «глыток жывой смерці». Безаарны камень здабываецца са страўніка казла і можа выратаваць ад большасці атручанняў. Што тычыцца воўчага кораня і казінай смерці, то гэта адна і тая ж расліна, вядомая таксама пад назвай аканіт. Ну, у чым справа? Чаму ніхто не запісвае?» Пачуўся ліхаманкавы пошук пергамента і пёраў. У гэтым шуме Снейп вымавіў: «А за ваш нахабны адказ, Поттер, з Грыфіндора здымаецца 1 бал». Урок працягваўся. Але становішча Грыфіндора не паляпшалася. Снейп раздзяліў клас на пары і загадаў усім змешваць нескладанае зелле для лячэння апёкаў. Ён імкліва расхаджваў па класе ў сваёй доўгай чароўнай мантыі, назіраючы, як дзеці узважваюць сушаную крапіву і давяць змяіныя зубы. Ён крытыкаваў усіх і кожнага, за выключэннем Малфая, які па ўсім падабаўся яму. Снейп якраз заклікаў усіх паглядзець, як ідэальна Малфай патушыў рагатага слімака, калі раптам аднекуль павалілі клубы ядавіта-зялёнага дыму і па ўсім падзямеллі разнеслася гучнае шыпенне. Невіл незразумелым чынам здолеў расплавіць кацёл Шэймуса. Зелле, якое яны ўдваіх гатавалі, вылілася на каменную падлогу, прапальваючы дзіркі ў чарвіках вучняў. У лічаныя секунды ўсе паўскоквалі на крэслы. Невіл, якога абліло зеллем, калі кацёл знішчыўся, стагнаў ад болю, бо на руках і нагах у яго з'яўляліся страшныя чырвоныя апёкі. «Ідыёт!» — раззлаваўся Снейп, прыбіраючыся разлітае зелле ўзмахам чароўнай палачкі. «Мабыць, вы паклалі іголкі дзікабраза да таго, як зняць кацёл з агню!» Невіл румзаў. Апёкі дабраліся да яго носа. «Адвядзіце яго ў бальнічнае крыло!» — рэзка загадаў Снейп Шэймусу. Затым ён павярнуўся да Гары і Рона, якія працавалі побач з Невілам. «Вы
Поттер, чаму не спынілі яго? Думалі, як добра будзеце выглядаць самі на яго фоне. Вы страцілі яшчэ адзін бал Грыфіндору. Гэта было так несправядліва, што Гары адкрыў рот, вырашыўшы адстойваць свае правы, але Рон штурхнуў яго ногой пад сталом. «Не спрачайся з ім», прашаптаў ён, «кажуць, Снейп бывае проста брыдкі». Калі праз гадзіну яны падымаліся па лесвіцы з падзямелля, Гары маркотна абдумваў тое, што здарылася на занятку. З-за яго у першы ж тыдзень Грыфіндор страціў 2 балы. За што Снейп так моцна ненавідзіць яго? «Не хвалюйся», — суцешаў яго Рон. «Фрэда і Джорджа Снейп таксама заўсёды карае і здымае балы. А можа, я пайду з табой да Хагрыда?» Без 5:03 яны выйшлі з замка і скіравалі праз двор на ўзлесак забароненага лесу, дзе стаяла хатка Хагрыда. Побач з дзвярыма ляжалі арбалет і пара калош. Гары пастукаў. Знутры данеслася адчайнае драпанне і гулкі брэх. Потым пачуўся голас Хагрыда: «Назад, Ікол, назад!» У прыадчыненым дзвярным праёме з'явіўся вялікі валасаты твар Хагрыда. «Пачакайце», — сказаў ён. «Назад, Ікол!» Ён упусціў хлопчыкаў, ледзь утрымліваючы за ашыйнік здаравеннага чорнага сабаку. У хатцы быў усяго адзін пакой. Са столі звісалі кумпякі і фазаны, на адкрытым агні кіпеў медны чайнік, а ў кутку стаяў вялізны ложак, пакрыты коўдрай з абрэзкаў. «Будзьце як дома», — запрасіў Хагрыд, адпускаючы Ікола. Сабака тут жа кінуўся на Рона і стаў аблізваць яму вушы. Як і сам Хагрыд, Ікол быў зусім не такі люты, якім падаваўся на першы погляд. «Гэта Рон», — сказаў Гары Хагрыду, які наліваў кіпень у вялікі імбрычак і выкладваў на талерку каменна-чэрствыя кексы. «Чарговы Уізлі, так?» — спытаў Хагрыд, зірнуўшы на вяснушкі Рона. «Паўжыцця правёў, праследуючы тваіх братоў у лесе». Каменныя кексы аказаліся бясформеннымі кавалкамі цеста з разынкамі, аб якія можна было зламаць зубы, але Гары з Ронам зрабілі выгляд, быццам яны у захапленні ад пачастунка і распавядалі Хагрыду аб сваіх першых уроках. Ікол паклаў галаву Гары на калені і абслініў яму мантыю. Рон з Гары былі ў захапленні ад таго, што Хагрыд абазваў Філча старым нягоднікам. «А гэтая яго кошка, місіс Норрыс, вось бы Ікола з ёй пазнаёміць. Ведаеце, калі я прыходжу ў школу, яна паўсюль за мной ходзіць. Не магу ад яе пазбавіцца». І Гары распавёў Хагрыду аб тым, што здарылася на уроку ў Снейпа. Хагрыд падтрымаў Рона і сказаў, што Гары не трэба хвалявацца, бо Снейпу практычна ніхто з вучняў не падабаецца. «Але мне здаецца, ён мяне ненавідзіць». «Глупства», — не паверыў Хагрыд. «З чаго б гэта?» Усё ж Гары падалося, што Хагрыд на гэтых словах адвёў вочы. «А як твой брат Чарлі?» — спытаў Хагрыд у Рона. «Ён мне вельмі падабаўся, добры хлопец, жывёлін любіць». «Цікава, ці незнарок ён змяніў тэму», — падумаў Гары. Пакуль Рон распавядаў Хагрыду, як Чарлі працуе з драконамі, Гары выцягнуў з-пад чахла да імбрычыка кавалак газеты і прачытаў выразку са штодзённага прарока. «Уварванне ў Грынгатс. Апошнія паведамленні».
Працягваецца расследаванне абставін уварвання ў банк Грынгатс 31 ліпеня. Згодна з шырока распаўсюджаным меркаваннем, гэта справа рук невядомых цёмных чараўнікоў або ведзьм. Гобліны, супрацоўнікі банка, сцвярджаюць, што нічога не было выкрадзена. Мэтай рабаўнікоў быў той самы сейф, з якога за некалькі гадзін да здарэння змесціва было забрана. Мы не маем намер даводзіць да звесткі шырокай грамадскасці, што менавіта захоўвалася ў дадзеным сейфе, таму не совайце носа не ў сваё проса, калі вы не хочаце праблем, заявіў сёння днём гоблін па сувязях з грамадскасцю. Гары успомніў. У цягніку Рон казаў, што хтосьці спрабаваў абрабаваць Грынгатс, але не ўдакладняў, калі менавіта гэта здарылася. «Хагрид!» – усклікнуў Гары. «Гэта ўварванне ў Грынгатс здарылася ў мой дзень нараджэння! Можа быць, гэта адбывалася якраз тады, калі мы там былі?» На гэты раз, без сумненняў, Хагрид схаваў вочы. Ён замармытаў і прапанаваў Гары яшчэ каменны кекс. Гары перачытаў артыкул. Змесціва сейфа забралі некалькі гадзін раней. Хагрид забраў сейфа нумар 713 маленькі пакунак. Ці не гэта шукалі злодзеі? Калі Гары з Ронам вярталіся ў замак на вячэру з кішэнямі поўнымі каменных кексаў, ад якіх яны не рашыліся адмовіцца, Гары падумаў, што пакуль яшчэ ніводны урок не выклікаў у яго столькі розных думак, як гэты візіт да Хагрыда. Значыць, Хагрид забраў пакунак своечасова. А дзе ж ён зараз? І ці ведае Хагрид нешта такое пра Снейпа, пра што не хоча гаварыць? Малфая і Крэба яшчэ не было. Хрустальныя трафейныя шафы зіхацелі ў месяцовым святле. Кубкі, шчыты, талеркі і статуі мігцелі ў цемры залатымі і срэбнымі агеньчыкамі. Яны незаўважна рухаліся ўздоўж сцен і не адрывалі вачэй ад дзвярэй у супрацьлеглых баках пакоя. Гары выцягнуў чароўную палачку на той выпадак, калі Малфай выскачыць з цемры і пачне дуэль нечакана. Час амаль спыніўся. «Спазняецца, можа, забыўся», – прашаптаў Рон. Шум у суседнім пакоі прымусіў іх падскочыць. Толькі Гары падняў палачку, як пачуўся нечы голас, і гэта быў голас не Малфая. «Прынюхайцеся, мая дарагая! Яны, напэўна, прытаіліся ў куце». Гэта Філч гаварыў з місіс Норрис. У жаху Гары шалёна замахаў рукамі, жэстамі паказваючы, каб усе ішлі за ім як мага хутчэй. Яны бязгучна несліся да дзвярэй, далей ад голасу Філча. Мантыя Невіла ледзь схавалася за вуглом, як яны пачулі, што Філч увайшоў у трафейную. «Яны дзесьці тут», – пачулася заклапочанае мармытанне. «Напэўна, хаваюцца». «Сюды!» – аднымі вуснамі вымавіў Гары, і аслупянелыя студэнты пачалі красціся па доўгай галерэі, абстаўленай даспехамі. Ззаду выразна чуліся крокі Філча. Нечакана Невіл спалохана піскнуў і кінуўся бегчы, спатыкнуўся, ухапіўся за Рона, і ўдвух яны зваліліся на даспехі. Бразганне падзення было такое гучнае, што магло абудзіць увесь замак. «Бяжым!» – залямантаваў Гары, і ўсе чацвёра рынуліся, не азіраючыся, прэч з галерэі. Яны выскачылі з-за дзвярэй, павярнулі і панесліся па адным калідоры. Гары бег першым, але ён не разумеў, дзе яны знаходзяцца і куды бягуць.
Прарваўшыся скрозь габеленавую заслону, яны апынуліся ў схаваным пераходзе, натыкаючыся адно на аднаго, выйшлі каля кабінета заклінанняў, які, як ім было вядома, знаходзіўся далёка-далёка ад трафейнай. Здаецца, адарваліся. Задыхаючыся, вымявіў Гары, прыхіліўся да халоднай сцяны і выцер пот з ілба. Невіл сагнуўся папалам, дыхаў з прысвістам і неразборліва нешта казаў. «Я вас папярэджвала», — выдыхнула Герміёна, прыціснуўшы руку да грудзей. «Я вас папярэджвала? Трэба як мага хутчэй вяртацца назад у вежу Грыфіндора», — сказаў Рон. «Малфай ашукаў цябе», — звярнулася да Гары Герміёна. «Спадзяюся, ты гэта разумееш. Ён і не збіраўся прыходзіць, затое Філч ведаў, што хтосьці будзе ў трафейнай, мабыць, сам Малфай яму і данёс». У думках Гары быў амаль згодны з Герміёнай, але не збіраўся прызнаваць гэта ўслых. «Хадзем». Аднак усё было не так проста. Яны не паспелі зрабіць і дзесятак крокаў, як дзвярная ручка шчоўкнула, і з класнага пакоя нешта вылецела перад імі. Гэта быў Піўс. Ён заўважыў дзяцей і завішчаў у захапленні. «Цішэй, Піўс, калі ласка, а то нас выганяць!» Піўс захіхікаў. «Бадзяйцеся ноччу, маленькія першакурснічкі! Непаслухмяныя! Вас абавязкова зловяць!» «Не зловяць, Піўс, калі ты нікому не скажаш, калі ласка, Піўс! Але я павінен усё распавесці Філчу, проста абавязаны!» Праведна вымавіў Піўс, але вочы яго зласліва зіхацелі. «Гэта пойдзе вам на карысць, разумееце?» «Сыдзі з дарогі!» — раззлаваўся Рон, стукнуўшы Піўза. І гэта была вялікая памылка. «Навучэнцы швэндаюцца па школе!» — загаласіў Піўз. «Навучэнцы швэндаюцца ў калідоры заклінанняў!» Прыгнуўшыся, каб не зачапіць Піўза, дзеці з усіх ног кінуліся ў іншы канец калідора, дзе ўрэзаліся ў дзверы, якія былі зачыненыя. «Вось і ўсё!» — прастагнаў Рон, калі яны беспаспяхова тузалі дзверы. «Нам канец!» Яны чулі тупат. Гэта Філч спяшаўся на крыкі Піўза. «Эй, пасунься!» — праварчала Герміёна. Яна выхапіла ў Гары палачку, пастукала па замку і прашаптала: «Алахамора!» Замок пстрыкнуў, дзверы адчыніліся. Прыслухоўваючыся, яны праціснуліся ў праём, хутка зачынілі за сабой і прыклалі да дзвярэй вушы. «Куды яны пабеглі, Піўс?» — дапытваў Філч. «Гавары хутчэй!» «Скажы, калі ласка!» «Не дуры, Піўс, гавары, куды яны пайшлі?» «Не скажу нічога, пакуль не скажаш, калі ласка!» — манатонна паўтараў Піўс. «Добра, калі ласка!» «Нічога! Я ж сказаў, не скажу нічога, пакуль не скажаце, калі ласка!» І яны пачулі, як Піўс са свістам панесся прэч, а Філч у гневе шле наўздагон яму праклёны. «Ён думае, што гэтыя дзверы зачыненыя», — прашаптаў Гары. «Значыць, у нас ёсць шанс уратавацца». «Адстань, Невіл!» Увесь гэты час Невіл цірушыў Гары за рукаў халата. «Ну што?» Гары павярнуўся і адразу ж убачыў, што... На імгненне яму падалося ўсё начным кашмарам. Гэта было занадта для таго, што ўжо здарылася сёння. Яны знаходзіліся зусім не ў класным пакоі, як ён меркаваў, а ў калідоры, у забароненым калідоры на 3-м паверсе. І зараз яны ведалі, чаму ён забаронены. У вочы ім глядзеў сабака-монстр. Ён быў такіх памераў, што запаўняў з сабой усю прастору ад падлогі да столі. У яго было 3 галавы,
3 пары шалёных вачэй, 3 насы з ноздрамі, якія раздуваліся, калі адчувалі няпрошаных гасцей, 3 раззяўленыя пашчы, жаўтаватыя іклы, з якіх тоўстымі вяроўкамі звісала сліна. Сабака стаяў даволі спакойна, нерухома ўтаропіўшы 6 вачэй на дзяцей. Тым не менш, Гары зразумеў, што ўсе яны дагэтуль жывыя толькі таму, што сваім нечаканым з'яўленнем заспелі яго знянацку. Аднак сабака хутка прыходзіў у сябе. Не было ніякіх сумненняў адносна таго, што азначала грознападобнае гырканне. Гары схапіўся за дзвярную ручку. Паміж Філчам і смерцю ён абраў першае. Дзеці кінуліся назад. Гары з трэскам зачыніў дзверы, і яны пабеглі, амаль паляцелі па калідоры. Філч, напэўна, вырашыў шукаць іх у іншым месцы, бо яго нідзе не было. Ды яны аб ім і не думалі. Яны хацелі толькі аднаго апынуцца як мага далей ад монстра. Яны беглі, не спыняючыся, пакуль не аказаліся ля партрэта поўнай дамы на 7-м паверсе. А дзе гэта вы былі? Спытала тая, аглядаючы іх халаты і потныя твары. Няважна, парасячае рыльца, выдыхнуў Гары, і партрэт адхіліўся. Дзеці праціснуліся ў агульную гасцінную і пападалі ў крэслы, дрыжучы. Прайшоў некаторы час, перш чым яны загаварылі. Невіл насамрэч выглядаў так, быццам анямеў. Што яны сабе думаюць, калі трымаюць такую пачвару ў школе? Урэшце сказаў Рон. На месцы гэтага сабакі я сеў бы на дыету. Нармальнае дыханне вярнулася да Герміёны разам з дрэнным характарам. Няўжо ніхто з вас нічога не заўважыў, раздражнілася яна. Хіба вы не бачылі, на чым стаіць гэты сабака? На падлозе, выказаў здагадку Гары. Я не глядзеў яму пад ногі, мне і галоў хапіла. Не на падлозе, ён стаяў на люку. Відавочна, што ён нешта ахоўвае. Герміёна ўстала, пільна і раз'юшана паглядзела на іх. Мяркую, вы сабою задаволены. А мы маглі загінуць, або, што яшчэ горш, нас маглі выключыць. Калі вы не супраць, я пайду спаць. Рон глядзеў ёй услед, раззявіўшы рот. Не, мы не супраць, сказаў ён. Можна падумаць, мы яе сілай з сабой цягнулі. Аднак словы Герміёны прымусілі Гары задумацца, калі ён вярнуўся ў ложак. Нешта ахоўвае сабака. Як там казаў Хагрыд, Грынгац — самае надзейнае месца на свеце, калі трэба нешта схаваць. За выключэннем хіба што Хогвартса. Па ўсім Гары знайшоў, дзе знаходзіцца неахайны скрутак. Хэллоуін. Малфой не мог паверыць сваім вачам, калі наступным ранкам убачыў, што Рон з Гары усё яшчэ ў школе, стомленыя, але вясёлыя. Сапраўды, раніцай Гара і Рон падумалі, што сустрэча з трохгаловым сабакам выдатная прыгода, і яны не адмовіліся б ад нечага падобнага. Гары распавёў Рону усе падрабязнасці, што тычыліся загадкавага скрутка, па ўсім перапраўленага з Грынгатса ў Хогвартс, і яны доўга разважалі, што магло патрабаваць такой абароны. Нешта вельмі каштоўнае, або вельмі небяспечнае, сказаў Рон. Або і першае, і другое адначасова, дадаў Гары.
Але паколькі яны дакладна ведалі толькі памер загадкавага прадмета, каля 5 сантыметраў, то не маглі здагадацца, што гэта такое без дадатковай інфармацыі. Герміёна і Невіл не праяўлялі вялікай цікавасці да таго, што знаходзіцца пад люкам у сабакі. Адзінае, чаго хацеў Невіл, ніколі больш не набліжацца да жудаснай жывёліны. Герміёна нават не размаўляла з Гары і Ронам, але паколькі яна была усезнайка і любіла камандаваць, хлопчыкі не надта перажывалі з-за гэтага. Ім вельмі хацелася адпомсціць Малфаю, і, на шчасце, спосаб прыбыў разам з поштай прыкладна праз тыдзень. Калі раніцай совы, як звычайна, запоўнілі вялікую залу, увагу ўсіх прысутных прыцягнуў доўгі тонкі скрутак, які неслі адразу 6 здаравенных соў. Гары, як і ўсім астатнім, было цікава, што ўнутры гэтай пасылкі. Ён здзівіўся, калі совы знізіліся перад ім і выпусцілі яе, скінуўшы яго бякон на падлогу. Не паспелі птушкі адляцець, як яшчэ адна сава кінула на пасылку ліст. Гары спачатку разарваў канверт, і гэта было правільным рашэннем, бо ў лісце было напісана: «Не ўскрывайце пасылку за сталом. У ёй знаходзіцца ваш новы Німбус 2000, але я не хачу, каб усе ведалі, што ў вас ёсць мятла, інакш іншыя таксама захочуць. Олівер Вуд будзе чакаць вас сёння о 7 гадзіне вечара на полі для квідыча, дзе адбудзецца першая трэніроўка. Прафесор МакГонагал». Гары з цяжкасцю стрымліваў свой трыумф, калі працягваў гэты ліст Рону, каб той таксама прачытаў. «Німбус 2000!» з зайздрасцю застагнаў Рон. «Я нават ні разу не трымаў такую мятлу ў руках!» Яны хутка выйшлі з вялікай залы, каб без сведкаў распакаваць мятлу, пакуль не пачаўся першы урок. Але, прайшоўшы палову хола, яны заўважылі, што шлях наверх перакрылі Крэб і Гойл. Малфай выхапіў у Гары пакунак і абмацаў яго. «Гэта мятла», — сказаў ён з зайздрасцю і злосцю і шпурнуў назад Гары. «Гэта табе так проста не пройдзе, Поттер. Першакурснікам строга забаронена мець мятлу». «Зазнач, гэта не які-небудзь хлам», — не стрымаўся Рон. «Гэта Німбус 2000. Што ты казаў у тебе дома? Камета 260?» Рон усміхнуўся Гары. «Выглядаюць яны нічога, але зусім не той клас». «Ды што ты пра гэта ведаеш, Уізлі? У цябе не хопіць грошай нават на палову ручкі ад каметы», — раздражніўся Малфай. «Напэўна, вы з братамі свае мётлы па галінцы збіраеце?» Рон не паспеў адказаць Малфаю, як за спінай таго з'явіўся прафесор Флітвік. «Спадзяюся, вы не сварыцеся, хлопчыкі?» — прапішчаў ён. «Поттеру даслалі мятлу, прафесор», — хутка сказаў Малфай. «Так-так, усё правільна», — промніста усміхнуўся прафесор Флітвік. «Прафесор МакГонагал усё мне распавяла пра адметныя акалічнасці. Поттер, і якая мадэль?» «Німбус 2000, сэр», — адказаў Гары. Ён з цяжкасцю стрымліваў смех ад жаху на твары Малфая. «І падумаць толькі, калі б не Малфай, я б ніколі не атрымаў яе», — дадаў ён. Гары з Роном накіраваліся наверх, душачы рогат. Збянтэжаны Малфай, тым не менш, быў раз'юшаны. «Але ж гэта праўда», — чмыкнуў Гары, калі падняліся па мармуровай лесвіцы. «Калі б ён не сцягнуў Невіла ўспамінатель, мяне не ўзялі б у каманду». «Цяпер ты лічыш, што за парушэнне правіл заўсёды чакае ўзнагарода?» — данёсся ззаду злосны голас Герміёны. Яна тупала ўверх па лесвіцы, непрыхільна гледзячы на скрутак у руках Гары. «Здаецца, ты з намі не размаўляеш», — нагадаў Гары.
І не пачынай, параіў Рон, нам без гэтага так добра. Герміёна дэманстратыўна прайшла міма, высока задраўшы нос. У гэты дзень Гары не мог засяродзіцца на занятках. У думках ён быў у спальні, дзе пад ложкам яго чакала новая мятла, або на полі для квідыча на сваёй першай трэніроўцы. Ён праглынуў вячэру, нават не заўважыўшы, што з'еў, і панёсся разам з Роном наверх, каб нарэшце распакаваць свой німбус 2000. «Ух ты!» — выдыхнуў Рон, калі разгорнутая мятла лягла на покрыва ложка. Нават Гары, які нічога не ведаў пра розныя мётлы, падумаў, што яго мятла непараўнальная. Адпаліраваная і бліскучая, з ручкай з чырвонага дрэва з доўгімі акуратнымі пруткамі і надпісам «Німбус 2000». О 7 гадзіне Гары выйшаў з замка і адправіўся на поле для квідыча. Да гэтага ён яшчэ ні разу не заходзіў на стадыён. Трыбуны былі ўсталяваныя высока, так каб гледачы маглі сачыць за ходам гульні ў паветры. Паабапал поля стаяла па 3 залатыя жэрдкі з кольцамі на канцах. Яны нагадалі Гары маленькія пластмасавыя палачкі, скрозь якія маглаўскія дзеткі выдзьмуваюць мыльныя бурбалкі, толькі гэтыя былі 15-метровай вышыні. Гары вельмі хацеў палятаць. Ён не стаў чакаць Вуда, сеў на мятлу і адштурхнуўся ад зямлі. Што за пачуццё! Ён некалькі разоў праляцеў каля кольцаў, а потым пачаў гойсаць над полем. Німбус 2000 рэагаваў на лёгкія дакрананні і адразу паварочваў туды, куды хацеў Гары. «Эй, Поттер, спускайся!» Гэта прыйшоў Олівер Вуд. Пад пахай ён нёс драўляную скрыню. Гары прызямліўся побач з ім. «Выдатна!» — пахваліў Вуд, і яго вочы заблішчэлі. «Цяпер я разумею, што мела на ўвазе прафесар МакГонагал. Цябе і сапраўды прырода адарыла уменнем лятаць. Сёння я навучу цябе правілам, а потым ты будзеш трэніравацца разам з камандай 3 разы на тыдзень». Ён адкрыў скрыню. Там ляжалі 4 мячы розных памераў. «Значыць так», — пачаў Вуд, — «правілы ў квідычы вельмі простыя, хаця гуляць у яго складана. У 2 камандах па 7 чалавек, 3 з іх нападаючыя». 3 нападаючыя, паўтарыў Гары, а Вуд выцягнуў з кошыка ярка-чырвоны мячык памерам з футбольны. «Гэты мяч называецца квофл», — растлумачыў Вуд. «Нападаючыя кідаюць яго адно аднаму і імкнуцца забіць гол у адно з кольцаў. Гэта прыносіць 10 ачкоў. Пакуль усё ясна?» «Нападаючыя кідаюць квофл у кольцы, каб зарабіць 10 ачкоў», — паўтарыў Гары. «Значыць, гэта нешта накшталт баскетбола на мётлах і 6 кольцамі?» «А што такое баскетбол?» — з цікаўнасцю спытаў Вуд. «Ды так, няважна», — паспешліва сказаў Гары. «Далей. У кожнай камандзе ёсць варатар. Я вось варатар Грыфіндора. Я павінен лятаць вакол сваіх кольцаў і не даваць іншай камандзе забіць туды мяч». 3 нападаючыя, 1 варатар, паўтарыў Гары, які цвёрда вырашыў адразу ж усё запомніць. «І яны гуляюць квофлам. Гэта я зразумеў. А гэтыя для чаго?» І ён паказаў на астатнія 3 мячы. «Зараз пакажу», — сказаў Вуд. «Вазьмі вось гэта». Ён даў Гары маленькую дубінку, падобную да бейсбольнай біты. «Я пакажу, што робяць бладжары. Вось гэтыя 2 мячы называюцца бладжарамі». Ён паказаў на 2 аднолькавыя рэактыўна-чорныя мячы, крыху меншыя за чырвоны квофл. Гары падалося, што яны імкнуцца расцягнуць рэмені, якія іх утрымлівалі ў скрыні. «Адыдзі назад», — папярэдзіў Вуд. Сам ён нахіліўся і вызваліў аднаго з бладжараў.
У тую ж секунду чорны мяч узвіўся ўвысь, а затым нацэліўся ў твар Гары. Гары стукнуў яго бітай, каб пазбегнуць удару ў нос, і мяч зігзагамі ўзняўся ў неба, пранёсся ў хлопцаў над галовамі і кулей паляцеў на Вуда, які кінуўся на яго жыватом і прыціснуў да зямлі сваім целам. «Зразумеў?» – выдыхнуў Вуд і з неймавернымі намаганнямі паклаў бладжер, які супраціўляўся ў скрыню, і надзейна замацаваў яго там. Бладжеры носяцца вакол і спрабуюць збіць удзельнікаў каманды. Таму ў кожнай камандзе ёсць па 2 загоншчыкі. У нас гэта блізняты Уизлі. Іх задача абараніць сваю каманду ад бладжераў і адагнаць іх ад каманды праціўніка. Ну што, зразумела? 3 нападаючыя імкнуцца забіць гол з дапамогай квофла. Варатар ахоўвае кольцы. Загоншчыкі імкнуцца трымаць бладжеры далей ад сваёй каманды, выпаліў Гары. «Выдатна», – пахваліў Вуд. «А бладжеры калі-небудзь каго-небудзь збівалі?» – спытаў Гары, як бы між іншым. «У Хогвартсе ніколі, толькі сківіцы пару разоў ламалі, а так нічога сур'ёзнага». «Значыць так. 7-ы ў камандзе лавец. Гэта ты. І табе не трэба турбавацца ні пра квофл, ні пра бладжеры. Пакуль яны не праломяць мне галаву? Не хвалюйся. Блізняты Уизлі самі як 2 жывыя бладжеры». Вуд засунуў руку ў скрыню і дастаў апошні, 4-й мячык. У параўнанні з квофлам і бладжерамі ён падаваўся маленечкім, памерам з вялікі грэцкі арэх, з чыстага золата, а па баках трапяталі 2 срэбныя крыльцы. «Гэта, — сказаў Вуд, — залаты снідж, самы галоўны мяч. Яго вельмі цяжка злавіць, таму што ён лятае звыш хутка. Яго нялёгка нават разгледзець падчас палёту. Задача лаўца — схапіць яго. Табе давядзецца лавіраваць паміж нападаючымі, загоншчыкамі, бладжерамі і квофлам і імкнуцца злавіць снідж раней за лаўца каманды праціўніка. Таму што як толькі хто-небудзь з лаўцоў зловіць снідж, гэта прыносіць яго камандзе дадатковыя 150 ачкоў, і яна амаль заўсёды выйграе. Таму лаўцоў часта вінавацяць у несумленнай гульні. Матч заканчваецца толькі тады, калі злоўлены снідж, а таму гуляць можна цэлую вечнасць. Здаецца, рэкорд быў 3 месяцы. Гульцоў даводзілася змяняць, каб яны змаглі паспаць. Ну, вось і ўсё. Пытанні ёсць?» Гары пакруціў галавой. Ён ужо разумеў, што трэба рабіць. Заставалася толькі выявіць, як гэта рабіць. «Мы зараз не будзем трэніравацца са снічам», – Вуд акуратна паклаў мяч у скрыню. «Занадта цёмна, можна яго згубіць. Давай паспрабуем вось з гэтымі». Ён выцягнуў з кішэні мяшок са звычайнымі мячамі для гольфа, і праз некалькі хвілін яны з Гары былі ў паветры. Вуд з усёй сілай шпурляў мячыкі ва ўсіх напрамках, а Гары імкнуўся іх злавіць. Ён не прапусціў ніводнага, ад чаго Вуд быў у захапленні. Праз паўгадзіны стала зусім цёмна, і яны не змаглі працягваць. «Сёлета на кубку па квідычы будзе выгравіравана наша імя», – радасна казаў Вуд, калі яны стомлены ішлі па дарозе ў замак. «Не здзіўлюся, калі ты будзеш гуляць лепш, чым Чарлі Уизлі, а ён мог бы гуляць за зборную Англіі, калі б не адправіўся лавіць драконаў». Магчыма, з-за сваёй занятасці, як-ніяк 3 разы на тыдзень трэніроўкі, і гэта апроч выканання звычайных дамашніх заданняў, Гары не заўважыў, як прайшлі 2 месяцы з таго часу, як ён паступіў у Хогвартс. Замак стаў для яго домам больш родным, чым дом на Прайвет-драйв. І заняткі станавіліся ўсё больш цікавымі, асабліва калі яны авалодалі асновамі майстэрства. І вось наступіў Хэллоуін. Прачнуўшыся раніцай, дзеці адчулі пах печаных гарбузоў, які разносіўся па калідорах.
што было яшчэ больш прыемна, у гэты ж дзень на занятках па заклінаннях прафесор Флітвік абвясціў, што, на яго думку, клас гатовы да таго, каб перамяшчаць прадметы ў паветры. Гэтага з вялікай нецярплівасцю чакалі ўсе з таго самага моманту, калі па ўзмаху рукі прафесара жаба Невіла апісала круг па класе. Для заняткаў прафесор Флітвік падзяліў клас на пары. Гары апынуўся ў кампаніі з Шэймусам Фініганам і ўздыхнуў з палёгкай, бо Невіл старанна лавіў яго погляд. Рону, між тым, давялося працаваць з Герміёнай Грэйнджер. Цяжка было сказаць, хто быў больш абураны, Рон або Герміёна. Яна так і не размаўляла з ім з таго дня, як Гары даслалі мятлу. «Не забудьцеся выканаць той зграбны паварот запясця, які мы з вамі практыкавалі», піскнуў прафесор Флітвік са свайго стосу кніг. «Узмахніце са свістам і злёгку хвастаніце, памятаеце? Узмахніце і хвастаніце. Акрамя таго, вельмі важна вымаўляць чароўныя словы правільна. Не забывайце пра ведзьмака Баруфія, які сказаў «с» замест «ф» і апынуўся на падлозе з быком на грудях». Гэта было вельмі складана. Гары з Шэймусам узмахвалі са свістам і злёгку хвасталі, але пяро, якое трэба было падняць у паветра, нерухома ляжала на стале. Шэймус, не вытрымаўшы, тыкнуў у пяро чароўнай палачкай. Тое загарэлася, і Гары давялося тушыць пажар уласным капелюшом. Рон за суседнім сталом таксама не атрымаў поспеху. «Вінаградіум левіёза!» адчайна выкрыкваў ён, размахваючы доўгімі рукамі, як млын. «Ты няправільна вымаўляеш», крытыкавала Герміёна. «Трэба казаць «Вінгардіум левіёса». Гар павінна быць доўгім». «Сама і скажы, калі такая разумная», раздражнёна сказаў Рон. Герміёна падкасала доўгія рукавы манты, ліха ўзмахнула палачкай і сказала «Вінгардіум левіёса». Пяро ўзнялося над сталом і завісла ў паветры ў метры над галовамі дзяцей. «Выдатна!» — узрадаваўся прафесор Флітвік і запляскаў далоні. «Усе паглядзіце на міс Грэйнджер, у яе атрымалася». Настрой Рона не палепшыўся да канца ўрока. «Дзіва, што яе ўсе не выносяць», — сказаў ён Гары, калі яны ўдвух прабіраліся па перапоўненым калідоры. «Гэта не дзяўчынка, а жах нейкі». Хтосьці ўрэзаўся ў Гары, праносячыся міма. Гэта была Герміёна. Выпадкова зірнуўшы ёю твар, Гары са здзіўленнем убачыў, што яна плача. «Напэўна, яна пачула твои словы». «Ну і што?» — з выклікам кінуў Рон, але выгляд у яго, тым не менш, зрабіўся збянтэжаным. Не магла ж яна не заўважыць, што ў яе няма сяброў. Герміёна не з'явілася на наступны урок, ды і ўсю другую палову дня яе не было відаць. Па дарозе ў вялікую залу на святкаваннях Хэллоуіна Рон з Гары пачулі, як Парваці Паціл узбуджана распавядае сваёй сяброўцы Лавандзе, што Герміёна плача ў туалеце і просіць, каб яе не турбавалі. Рон збянтэжыўся яшчэ больш, але праз хвіліну яны ўвайшлі ў вялікую залу, святочнае ўбранне якой прымусіла тут жа забыцца на Герміёну. Тысячы жывых кажаноў трапяталі пад столлю і на сценах, яшчэ тысячы нізкімі чорнымі тучамі віліся над сталамі, адчаго полымя свечак у гарбузах дрыжэла. Святочныя стравы з'явіліся на залатых талерках нечакана, гэтак жа, як было на вячэры ў гонар пачатку навучальнага года. Гары якраз накладаў сабе печанай бульбы, калі ў залу ўварваўся прафесор Квірл з перакошаным ад жаху тварам і турбаном ссунутым на бок.
Усе ўтаропіліся, калі ён падбег да крэсла прафесара Дамблдара, знясілена абаперся на стол і выдыхнуў: «Троль у падзямеллі!» і споўз на падлогу, страціўшы прытомнасць. Усе загудзелі. Каб дабіцца цішыні, спатрэбілася некалькі вялікіх пунцовых феерверкаў, якія выпусціў чароўнай палачкай прафесар Дамблдар. «Старасты!» – скамандаваў ён. «Адвядзіце навучэнцаў вашых каледжаў па спальнях! Хутчэй!» Персі апынуўся ў сваёй стыхіі. «За мной, першакурснікі, трымайцеся разам, слухайце мяне, і ніякі троль нам не страшны! Так, усе за мной, не адставайце! Эй, прапусціце першакурснікаў! Прапусціце, я стараста!» «Як троль прабраўся ў школу?» – спытаў Гары, калі яны ўзбіраліся па лесвіцы. «Адкуль я ведаю? Тролі насамрэч дурныя, прынамсі так лічыцца. Можа, гэта Піўс так пажартаваў?» Побач з імі, у розных напрамках, спяшаючыся, прабягалі групы навучэнцаў. Калі яны прабіраліся скрозь натоўп разгубленых хафлпафцаў, Гары раптам схапіў Рона за руку. «Слухай, я раптам успомніў. Герміёна!» «Што Герміёна?» «Яна не ведае пра троля!» Рон прыкусіў губу. «Хай будзе, што будзе», – вырашыў ён, «але лепш, калі Персі нас не заўважыць». Прыхіліўшыся, яны схаваліся ў натоўпе хафлпафцаў, што ішлі ў процілеглым напрамку, праслізнулі па бязлюдным бакавым калідоры і панесліся да жаночага туалета. Як толькі яны павярнулі за вугал, ззаду пачуліся хуткія крокі. «Персі!» – прашаптаў Рон і штурхнуў Гары за масіўную статую каменнага грыфона. Аднак, асцярожна выглянуўшы адтуль, яны ўбачылі зусім не Персі, а Снейпа. Прафесар перасёк калідор і знік з вачэй. «Што ён тут робіць?» – прашаптаў Гары. «Чаму ён не ў падзямеллі, як усе астатнія настаўнікі?» «Адкуль я ведаю?» Яны як мага цішэй пракраліся па калідоры ўслед за сціхаючымі крокамі Снейпа. «Ён ідзе на 3-й паверх», – сказаў Гары, але Рон падняў руку. «Адчуваеш пах?» Гары прынюхаўся і адчуў гадлівы смурод, сумесь брудных шкарпэтак і даўно нечышчанай грамадскай прыбіральні. Затым яны пачулі нізкі рык і шорганне гіганцкіх ног. Рон паказаў канец калідора. Там, злева, на іх рухалася нешта гіганцкае. Хлопчыкі прыціснуліся да сцяны і назіралі, як яно вымалёўвалася ў месяцовым святле. Гэта было жахлівае відовішча. Амаль 4 метры ростам, з цьмянай гранітна-шэрай скурай, з вялізным, як валун, целам, з маленькай, лысай, як какос, галавой. У яго былі кароткі, тоўстыя, як ствалы, ногі і плоскія мазолістыя ступні. Ад яго зыходзіў неймаверны пах. У руцэ троль нёс вялізную драўляную дубіну, якая валачылася ззаду па зямлі, бо яго рукі былі доўгія-доўгія. Троль спыніўся ў дзвярах пакоя і зазірнуў яго. Ён павеў доўгімі вушамі, напружваючы ў роздумах свой малюсенькі мозг, а потым павольна увайшоў. «Ключ у замку!» – прамармытаў Гары. «Мы можам яго зачыніць!» «Добрая думка!» – нервова пахваліў Рон. З перасохлымі ратамі яны пракраліся да адчыненых дзвярэй і маліліся, каб троль не надумаў раптам выйсці. У доўгі скач Гары апынуўся ля дзвярэй, схапіў ключ, зачыніў дзверы і замкнуў іх. «Ёсць!» Паружавелыя ад сваёй перамогі, яны кінуліся назад па калідоры, але не паспелі дабегчы і да вугла, як пачулі гук, ад якога ледзь не спыніліся сэрцы. Пранізлівы лямант, і ён зыходзіў з толькі што зачыненага пакоя. «Каб яго качкі!» – вылаяўся Рон, бледны, як крывавы барон. «Гэта ж туалет дзяўчат!» – выдыхнуў Гары. «Герміёна!» – усклікнулі яны хорам.
Менш за ўсё ім хацелася рабіць гэта, але іншых варыянтаў не было. Яны кінуліся назад да дзвярэй і ледзь павярнулі ключ у замку дрыготкімі ад страху рукамі. Гары адчыніў дзверы, і хлопчыкі ўбеглі ўнутр. Герміёна Грэйнджер, блізкая да непрытомнасці, уціскалася ў сцяну насупраць. Троль наступаў на яе, збіваючы са сцяны ракавіны. «Трэба адцягнуць яго ўвагу!» – адчайна крыкнуў Гары. Ён схапіў затычку для ўмывальніка і з усёй сілы шпурнуў яе ў сцену. Троль спыніўся ў некалькіх метрах ад Герміёны. Ён нязграбна павярнуўся і стаў аглядвацца наўкол з самым недарэчным выглядам, спрабуючы зразумець, адкуль пачуўся шум. Яго брыдкія маленькія вочы спыніліся на Гары. Троль павагаўся, а потым пайшоў на хлопчыка, уздымаючы сваю дубінку. «Эй, ідыёт! У башцы агарод!» – закрычаў Рон з іншага боку і кінуў у троля металічнай трубой. Труба трапіла тролю ў плячо, але ён, падалося, нават не адчуў удару, затое адрэагаваў на крык і зноў задумаўся. Потым павярнуў агідную морду да Рона і тым самым даў Гары магчымасць зайсці з тылу. «Ну, бяжы ж, бяжы!» – крыкнуў Гары Герміёне, спрабуючы адцягнуць яе да дзвярэй, але Герміёна з адкрытым ад жаху ротам не магла зварухнуцца з месца, быццам прырасла да сцяны. Троль ашалеў ад крыкаў і рэха, якое ад іх узнікла. Ён зноў зароў і кінуўся на Рона, які быў бліжэй да яго і якому не было куды бегчы. І тут Гары зрабіў вельмі смелую і безразважную рэч. Ён разбегся, падскочыў і абхапіў троля ззаду за шыю. Троль не адчуў, што Гары навіс на ім, але троль не мог не заўважыць, што яму ў нос утыркаюць доўгую драўляную палку. Гэта была чароўная палачка, якую Гары так і не выпусціў з рук, калі падскочыў, і яна ўвайшла роўненька тролю ў ноздру. Троль узвыў ад болю, павярнуўся і замалаціў дубінай, а Гары трымаўся за яго на ўсе жылы. У любую секунду троль мог сарваць яго з сябе або агрэць дубінай. Герміёна ад страху спаўзла на падлогу. Рон выцягнуў сваю чароўную палачку і, не разумеючы, што трэба рабіць, выкрыкнуў першае ж заклінанне, якое прыйшло ў галаву: «Вінгардыум левіёса!» Дубіна раптам вырвалася ў троля з рук, паднялася высока ў паветра, павольна перавярнулася і абрынулася з жудасным трэскам на галаву свайго ўладальніка. Троль пахіснуўся і, як падкошаны, зваліўся мордай уніз з такой сілай, што ад удару здрыгануліся сцены. Гары падняўся на ногі. Ён запыхаўся і ўвесь дрыжаў. Рон стаяў нерухома з узнятай палачкай. Ён глядзеў на тое, што зрабіў, шырока расплюшчанымі вачыма. Герміёна загаварыла першай. «Ён памёр?» «Не думаю», — адказаў Гары. «Хутчэй за ўсё у непрытомнасці». Ён нахіліўся і выцягнуў палачку з носа троля. Яна была пакрытая нечым падобным на камякаваты шэры клей. Фу, соплі троля. Ён выцер палачку аб штаны троля. Раптам грукнулі дзверы, і гучныя крокі прымусілі іх азірнуцца. Яны і не ўяўлялі, колькі шуму нарабілі, але, безумоўна, нехта ўнізе пачуў трэск, роў і ўдары троля. Праз імгненне у пакой уварвалася прафесар МакГонагал. За ёй Снейп і Квірэл, які замыкаў калону. Апошні зірнуў на троля, прыдушана хныкнуў і сеў на ўнітаз, схапіўшыся за сэрца. Снейп схіліўся над тролем. Прафесар МакГонагал глядзела на Гары з Роном. Гары яшчэ ніколі не бачыў яе такой злой. Яе вусны збялелі. Надзея выйграць 50 балаў для Грыфіндора знікла ў Гары гэтак жа хутка, як і з'явілася.
«Пра што вы толькі думалі?» — спытала прафесор МакГонагал. У яе голасе было халоднае шаленства. Гары зірнуў на Рона, які ўсё яшчэ трымаў узнятую чароўную палачку. «Гэта шчасце, што ён вас не забіў. Чаму вы не пайшлі ў спальню?» Снейп кінуў на Гары хуткі калючы погляд. Гары утаропіўся ў падлогу. Яму хацелася, каб Рон апусціў палачку. Тут з паўзмроку пачуўся слабы голас. «Прафесор МакГонагал, яны шукалі мяне». «Міс Грэйнджер?» Герміёна нарэшце здолела ўстаць. «Я пайшла шукаць троля, таму што я думала, я сама з ім спраўлюся, разумееце? Я ўсё пра іх чытала». Рон выпусціў з рук палачку. Каб Герміёна Грэйнджер так адкрыта падманвала прафесара? Калі яны не знайшлі б мяне, я загінула б. Гары ўтыкнуў палачку тролю ў нос, а Рон агрэў яго ўласнай дубінай. У іх не было часу паклікаць кагосьці на дапамогу. Калі яны ўвайшлі, троль збіраўся мяне прыкончыць. Гары з Роном імкнуліся рабіць выгляд, што гэтая гісторыя для іх не навіна. Што ж, у такім выпадку прафесор МакГонагал уважліва агледзела ўсіх траіх. «Міс Грэйнджер, неразумная дзяўчынка, як вам прыйшло ў галаву у адзіночку лавіць горнага троля?» Герміёна павесіла галаву. Гары знямеў. Герміёна, якая ніколі не парушала правілы, прыкінулася, што яна іх парушыла, каб выцягнуць іх з непрыемнасцю. Гэта выглядала прыкладна так, быццам бы Снейп пачаў раздаваць цукеркі. «Міс Грэйнджер, за гэта з Грыфіндора будуць знятыя 5 балаў», — сказала прафесор МакГонагал. «Я вамі вельмі расчараваная. Калі вы не параненыя, адпраўляйцеся ў вежу Грыфіндора. Вучні завяршаюць святочную вячэру ў сваіх каледжах». Герміёна выйшла. Прафесор МакГонагал звярнулася да Гары і Рона. «Што ж, я па-ранейшаму лічу, што вам пашчасціла, аднак нямногія першакурснікі рашыліся б супрацьстаяць даросламу горнаму тролю. Кожны з вас зарабіў для свайго каледжа па 5 балаў. Прафесор Дамблдар будзе праінфармаваны. Можаце ісці». Хлопчыкі паспяшаліся з пакоя і не размаўлялі, пакуль не дабраліся да другога паверха. Было так добра нарэшце пазбавіцца ад смуроду троля, не кажучы пра ўсё астатняе. «Мы заслужылі больш, чым 10 балаў», — прабурчаў Рон. «Ты хацеў сказаць 5, бо з Герміёны ж знялі». «А яна малайчына, што пазбавіла нас ад непрыемнасцяў», — прызнаўся Рон. «Але ж мы насамрэч выратавалі яе». «Магчыма, яе і не трэба было ратаваць, калі б мы не замкнулі троля разам з ёй», — нагадаў Гары. Яны падышлі да партрэта поўнай дамы. «Парасячае рыльце», — сказалі яны і ўвайшлі. У гасцінай было шумна і шматлюдна. Усе елі стравы, якія даслалі наверх. І толькі Герміёна адна стаяла ля дзвярэй у чаканні іх. Павісла няёмкая паўза. Пасля, нягледзячы адно на аднаго, яны ўсе сказалі «дзякуй» і паспяшаліся за талеркамі. Але з гэтага моманту Герміёна Грэйнджер стала іх сябрам. У жыцці бываюць выпадкі, якія нельга перажыць разам, не стаўшы сапраўднымі сябрамі. І перамога над амаль 4-метровым тролем адзін з такіх выпадкаў. Квідыч. У пачатку лістапада пахаладала. Горы вакол школы сталі брудна-шэрымі, а паверхня возера колеру вымаражанай сталі. Кожную раніцу зямля пакрывалася шэрамі. З вокнаў верхніх паверхаў
можна было бачыць, як Хагрид, захутаны ў футра з крата, у рукавіцах з меху трусаў і ў бабровых ботах неверагоднага памеру размарожвае мётлы на полі для квідыча. Сезон квідыча пачаўся. У суботу, пасля тыдняў трэніровак, Гары павінен быў гуляць у першым матчы. Грыфіндор супраць Слізерана. Выйгрыш дазволіў бы грыфіндорцам заняць другое месца ў барацьбе за кубак школы. Амаль ніхто не бачыў, як Гары гуляе ў квідыч. Вуд вырашыў, што яго, як сакрэтную зброю, варта захоўваць у сакрэце. Аднак чуткі, што ён новы лавец грыфіндорцаў, прасачыліся. Гары не ведаў, што было горш, ці запэўніванні, што ўсё будзе выдатна, ці абяцанні бегаць унізе з матрацамі. Гары сапраўды пашанцавала, што Герміёна стала яго сябрам. Інакш ён проста не справіўся б з усімі дамашнімі заданнямі, з усімі гэтымі трэніроўкамі, якія Вуд прызначаў у апошнюю хвіліну. Акрамя таго, Герміёна дала яму пачытаць кніжку «Квідыч скрозь стагоддзі», якая, дарэчы, аказалася вельмі пазнавальнай. З яе старонак Гары даведаўся, што ў квідычы існуе 700 спосабаў парушыць правілы гульні, і ўсе 700 былі зарэгістраваныя падчас фіналу сумеснага першынства ў 1473 годзе, што лаўцы звычайна самыя маленькія і самыя хуткія гульцы, і што ўсе самыя сур'ёзныя няшчасныя выпадкі, якія могуць адбыцца падчас гульні, адбываліся менавіта з імі, што падчас гульні ў квідыч рэдка паміраюць, але быў выпадак, калі суддзя падчас матчу знік і быў знойдзены праз некалькі месяцаў у пустыні Сахара. Пасля таго, як Гары і Рон выратавалі Герміёну ад горнага троля, яна стала больш лаяльнай да парушэнняў правіл, ды і размаўляць з ёй стала больш прыемна. Напярэдадні гульні, якая павінна была стаць першай для Гары, яны ўтрох мерзлі ў двары на перапынку, і Герміёна начаравала яркі блакітны агонь, які можна было насіць з сабою ў слоіку з падварэння. Яны стаялі да яго спінамі і грэліся, калі Снейп перасякаў двор. Гары адразу заўважыў, што ён кульгае. Гары, Рон і Герміёна сталі шчыльней, каб схаваць агонь ад вачэй. У іх не было сумненняў, што гэта забаронена. Аднак Снейп заўважыў іх вінаватыя твары і, кульгаючы, наблізіўся да дзяцей. Ён не заўважыў агню, але відавочна шукаў падставу прычапіцца, каб адправіць іх з двара. «Што гэта ў вас там, Поттер?» Гэта быў квідыч скрозь стагоддзі. Ён паказаў кнігу Снейпу. «Бібліятэчныя кнігі не дазваляецца выносіць са школы», — заявіў Снейп. «Аддайце яе мне. Мінус 5 балаў з Грыфіндора». Ён толькі што прыдумаў гэтае правіла, злосна прабурчаў Гары, калі Снейп пакульгаў далей. «Цікава, а што яго з нагой?» «Не ведаю, але спадзяюся, што моцна баліць», — зласліва ўсклікнуў Рон. У гасціннай Грыфіндора вечарам было вельмі шумна. Гары, Рон і Герміёна сядзелі разам ля акна. Герміёна правярала ў хлопчыкаў дамашнія заданні па заклінаннях. Яна ніколі не давала спісваць. «Вы так нічога не вывучыце», але згадзілася прагледзець, таму яны ўсё роўна даведваліся правільныя адказы. Гары было неспакойна. Ён хацеў вярнуць квідыч скрозь стагоддзі, каб пачытаць і прагнаць думкі пра матч. Чаму ён павінен баяцца Снейпа? Ён устаў і сказаў, што збіраецца пайсці папрасіць кнігу ў прафесара. «Лепш я, чым ты», — хорам заявілі Рон з Герміёнай. А Гары падумаў, што Снейп наўрад ці адмовіць, калі папрасіць яго ў прысутнасці іншых настаўнікаў. Ён скіраваў да настаўніцкай і пастукаў. Адказу не было.
Ён зноў пастукаў. Цішыня. Можа, Снейп пакінуў кнігу там? Варта паглядзець. Гары прыадчыніў дзверы, зазірнуў у пакой і стаў сведкам жудаснай сцэны. У настаўніцкай знаходзіліся Снейп і Філч. Снейп падабраў мантыю да кален. Адна нага ў яго была пакалечаная і залітая крывёю. Філч працягваў яму бінт. «Праклятая жывёліна», — сказаў Снейп. «Якім, скажыце, калі ласка, чынам можна сачыць адначасова за 3 галовамі?» Гары хацеў ціхенька зачыніць дзверы, але... «Поттер!» Снейп шалёна скрывіўся і імгненна апусціў мантыю. У Гары перасохла ў роце. «Я толькі хацеў даведацца, ці нельга мне атрымаць назад кніжку. Вон адсюль! Прэч!» Гары знік, пакуль Снейп не здагадаўся адняць яшчэ балы. Ён кулей кінуўся наверх. «Ну як атрымалася?» — спытаў Рон, калі Гары вярнуўся. «Што здарылася?» Шэптам Гары распавёў сябрам, што ўбачыў. «Ведаеце, што гэта значыць?» Практычна бязгучна прашаптаў ён напрыканцы. У Хэллоуін Снейп спрабаваў прайсці міма трохгаловага сабакі. Вось куды ён накіроўваўся, калі мы яго бачылі. Ён хоча выкрасці тое, што ахоўвае пачвара. Іду ў заклад на сваю мятлу. Гэта ён упусціў троля, каб адцягнуць увагу». Герміёна вытарашчыла вочы. «Не, ён бы гэта не зрабіў», — запярэчыла яна. «Сапраўды, Снейп не вельмі слаўны, але ён не стаў бы штосьці выкрадаць, тое, што захоўвае Дамблдар». «Слухай, Герміёна, ты сапраўды лічыш, што ўсе настаўнікі святыя?» — раззлаваўся Рон. «Я згодны з Гары. Я не давяраю Снейпу. Але на што ён палюе? Што ахоўвае сабака?» Гары лёг у ложак, галава ішла кругам ад пытанняў. Невіл гучна хроп, а вось Гары ніяк не мог заснуць. Ён паспрабаваў ачысціць галаву ад думак. Яму абавязкова трэба выспацца перад першым у жыцці матчам па квідычу, які адбудзецца праз некалькі гадзін. Але выраз твару Снейпа, калі той зразумеў, што Гары заўважыў рану на назе, аказалася не так проста забыць. Наступным ранкам было сонечна і холадна. Вялікая зала смачна пахла смажанымі каўбаскамі, а студэнты весела балбаталі ў прадчуванні матча па квідычу. «Табе абавязкова трэба паснедаць». «Нічога не хачу. Хаця б кавалачак тоста», — вабіла Герміёна. «Я не галодны». Гары зусім дрэнна сябе адчуваў. Праз гадзіну яму трэба выйсці на поле. «Гары, табе патрэбныя сілы», — сказаў Шэймус Фініган. «Лаўцоў вечна збіваюць гульцы іншай каманды». «Дзякуй за клопат, Шэймус», — сказаў Гары, назіраючы, як той палівае каўбаску кетчупам. У 11 гадзін, здавалася, ўся школа сабралася на трыбунах. У многіх былі біноклі. Сядзенні былі ўзняты высока над полем, але ўсё з часам было складана сачыць за ходам гульні. Рон з Герміёнай селі ў верхнім радзе разам з Невілам, Шэймусам і Дынам, вестхемскім фанатам. Утайне ад Гары яны з сапсаваных скраберсам прасцін зрабілі вялікі плакат. На ім было напісана «Поттера ў прэзідэнты», а ўнізе Дын намаляваў грыфіндорскага льва. Потым Герміёна трохі пачаравала, і надпіс стаў міргаць рознымі колерамі. Тым часам Гары разам з камандай перапрануліся ў чырвоныя спартыўныя мантыі. Слізерынцы гулялі ў зялёным. Вуд кашлянуў, заклікаючы гульцоў да цішыні. «Шаноўныя спадары», — пачаў ён. «І спадарыні», — перабіла нападаючая Анджеліна Джонсон. «І спадарыні», — пагадзіўся Вуд. «Час прыспеў». «Вялікі час», — сказаў Фрэд Уізлі.
Яго мы ўсе чакалі, сказаў Джордж. Мы ведаем прамову Олівера на памяць, растлумачыў Фрэд Гары. Мы ў каманду летась трапілі. Памаўчыце вы двое, выкрыкнуў Вуд. Сёлета ў нас лепшая каманда, якое не было шмат гадоў. Мы пераможам. Я ў гэтым упэўнены. Ён бліснуў вачыма, нібы кажучы: «Ха, а інакш. Добра. Час. Жадаю поспехаў». Гары пакінуў раздзявалку ўслед за Фрэдам і Джорджам, спадзяючыся, што яго калені не падвядуць, і выйшаў на поле пад гучныя вітальныя крыкі. Суддзёй матча была мадам Худж. Яна стаяла ў цэнтры поля з мятлой у руцэ, чакаючы, пакуль збяруцца абедзве каманды. «Дык вось, я чакаю добрую сумленную гульню», сказала яна, як толькі сабраліся вакол яе. Гары звярнуў увагу, што гэтыя словы яна адрасавала галоўным чынам капітану Слізерана, шасцікурсніку Маркусу Флінту. Гары, мяркуючы па знешнасці Маркуса, падумаў, што ў ім цячэ кроў троля. Краем вока ён заўважыў плакат Поттера ў прэзідэнты, што лунаў над трыбунамі. Яго сэрца падскочыла, і ён адчуў сябе больш адважна. «Па мётлах, калі ласка!» Гары ўскараскаўся на свой німбус 2000. Мадам Худж пранізліва свіснула ў сярэбны свісток. 15 мётлаў узвіліся ўвысь, усё вышэй і вышэй. Гульня пачалася. Квофл тут жа трапляе да Анджаліны Джонсон з каманды Грыфіндора, якая выдатная нападаючая гэтая дзяўчынка, да таго ж прывабная. Джордан! Прабачце, прафесар. Прыяцель блізнят Уізлі, Лі Джордан, каментаваў гэты матч пад пільным наглядам прафесара МакГонагал. Яна праводзіць спрытны манеўр, трапны пас Алісіі Спінет, добрая знаходка Олівера Вуда, мінулы год Алісія правяла ў рэзерве, назад да Джонсон і... Не, Квофл пераходзіць да слізеранцаў. Капітан Слізерана Маркус Флінт атрымлівае Квофл, узвіваецца ўвысь, ляціць, як горны арол, зараз ён заб'е, але не, яго спыняе варатар Грыфіндора Вуд выдатным рухам. Квофл пераходзіць да грыфіндорцаў. Гэта нападаючая каманды Грыфіндор Кэці Белл. Прыгожы манёўр вакол Флінта і зноў верхі. Ой! Гэта, напэўна, вельмі балюча па патыліцы бладжерам. Квофл у слізеранцаў. Гэта Адрыян П'юсі спяшаецца да кольцаў, але шлях яму блакіруе другі бладжер, адбіты Фрэдам або Джорджам Уізлі, не магу сказаць, кім менавіта. У любым выпадку выдатную гульню паказаў загоншчык Грыфіндора. Квофл зноў у Джордан. Перад ёй чыста. Яна ідзе ў атаку, яна літаральна ляціць, ухіляецца ад імклівага бладжера, вось яна ўжо каля кольцаў, давай жа, Анджаліна! Варатар Блэтчылі кідаецца ўніз, прамахваецца і... Грыфіндорцы забіваюць гол! Вітальныя крыкі балельшчыкаў Грыфіндора напоўнілі халоднае паветра разам са стогнамі балельшчыкаў Слізерана. «Эй, наверсе! Варушыцеся! Давайце-ка, пасуньцеся!» «Хагрыд!» Рон і Герміёна пацясніліся, каб велікан змог сесці побач з імі. «Глядзеў з хаціны», — распавёў Хагрыд і паляскаў па вялікім біноклі ў сябе на шыі. «Ды ў кампаніі яно неяк лепш, так? Снідж пакуль не з'яўляўся, не?» «Не-а», — адказаў Рон. «Гары пакуль не было работы». «Не трапляць у непрыемнасці таксама работа», — сказаў Хагрыд, узняўшы бінокль і адшукаўшы ў небе кропку, якой быў Гары. Высока над імі Гары планіраваў па-за гульнёй, жмурачыся ў пошуках Сніча. Гэта было часткай плана. «Трымайся ў баку, пакуль не заўважыш Сніч», — сказаў Вуд. «Не трэба, каб цябе атакавалі раней часу». Калі Анджаліна забіла гол, Гары зрабіў у паветры пару мёртвых петляў, каб выпусціць пар. А потым зноў стаў уважліва сачыць, ці не з'явіўся Сніч. Адзін раз ён заўважыў залаты водбліск, але гэта аказаўся ўсяго толькі сонечны зайчык аднаручнага гадзінніка аднаго з блізнят, а ў другі раз прама на яго, як гарматнае ядро, панёсся бладжер. Гары ўхіліўся і ўслед за бладжерам праімчаў Фрэд Уізлі. «Усё ў парадку, Гары!» — пракрычаў ён, адбіваючы бладжер у бок Маркуса Флінта.
Мяч у Слізерана, лапатаў Джордан. Нападаючы П'юсі, нырнуўшы, ухіліўся адразу ад двух Бладжераў, або двух Візлі і ад нападаючай Бэл, і, паскараючыся... Пачакайце секундачку. Гэта што, Снітч? Шум прабег па стадыёне, калі Адрыян П'юсі выпусціў квофл, таму што зазяваўся, бо хацеў прасачыць за залатой успышкай, якая толькі што мільгатнула ля яго левага вуха. Гары гэта заўважыў. З вялікім хваляваннем ён нырнуў следам за залатой палоскай. Лавец Слізерана, Тэрэнс Хікс, таксама ўбачыў Снітч. Галава да галавы рынуліся яны за мячом. Усе нападаючыя, падавалася, забылі свае справы і завіслі ў паветры, назіраючы за пагоняй. Гары быў хутчэйшы за Хікса. Ён ужо выразна бачыў, як маленькі круглы мячык, які трапеча крыльцамі і рвецца ўверх, дадаў хуткасці. Бам! Абураны роў данёсся з трыбун Грыфіндора. Маркус Флінт наўмысна перагарадзіў дарогу Гары, мятла закруцілася ў паветры, і вось уже Гары адчайна чапляўся за мятлу, каб не зваліцца. «Парушэнне!» — крычалі грыфіндорскія балельшчыкі. Мадам Худж злосна размаўляла з Флінтам, а затым прызначыла Грыфіндору біць штрафны ўдар. Але з-за гэтай мітусні залаты Снітч знік з поля зроку. Унізе, на трыбунах, Дын Томас, надрываючыся, гарлапаніў: «Далой яго з поля! Суддзя! Чырвоную картку!» «Пра што гэта ты, Дын?» — не зразумеў Рон. «Чырвоную картку!» — злаваўся Дын. «У футболе за такое паказваюць чырвоную картку і выдаляюць з поля». «Але гэта ж не футбол, Дын», — нагадаў ім Рон. Хагрыд падтрымаў Дына. «Тады правілы трэба мяняць. Яшчэ трошкі, і Гары празбіўся б». Лі Джордан не змог захаваць нейтральнасць. Такім чынам, пасля відавочнага і агіднага парушэння, «Джордан!» — гыркнула прафесор МакГонагал. «Я хочу сказаць, пасля гэтага адкрытага і нахабнага прыёма, Джордан, я цябе папярэджваю». «Добра, добра». Флінт ледь не забіў лаўца Грыфіндора, што, зразумела, са ўсякім можа здарыцца. Так што Грыфіндор прабівае штрафны, які выконвае Спінет. Варатар Слізерана адводзіць яго без праблем, а мы працягваем сачыць за гульнёй. Мяч пакуль у Грыфіндора. Усё адбылося ў той момант, калі Гары чарговы раз ухіліўся ад Бладжера, які прасвістаў, круцячыся ў небяспечнай блізкасці ад яго галавы. Нечакана мятла Гары як быццам правалілася ў паветраную яму. Некую долю секунды хлопчык быў упэўнены, што зараз зваліцца. Ён учапіўся ў мятлу аберуч і каленамі. Ні разу ў жыцці яму яшчэ не было так страшна. Мятла зноў нырнула, быццам спрабавала скінуць Гары на зямлю, але Німбус 2000 не прымаюць раптоўных рашэнняў, каб скінуць сваіх седакоў. Гары хацеў павярнуць назад да кольцаў Грыфіндора. Яму прыйшло было ў галаву папрасіць Вуда абвясціць тайм-аут, але тут ён адчуў, што мятла цалкам выйшла з-пад кантролю. Ён не мог развярнуцца. Увогуле не мог яе нікуды накіраваць. Яна зігзагамі гойсала ў паветры, час ад часу віляючы, і ён усялякі раз цудам утрымліваўся, каб не зваліцца. Лі ўсё яшчэ каментаваў матч. Мяч у Слізерана, Флінт упускае квофл, ён у Спінет, перадача Бэл, Флінт атрымлівае удар у твар Бладжерам, спадзяюся, што ў яго зламаны нос. Жарт, прафесар. Слізеран забівае гол. О, не! Слізеранцы радаваліся. Здавалася, ніхто не заўважаў, што мятла Гары паводзіць сябе дзіўна. Яна павольна выносіла яго прэч з гульнявога поля, усё вышэй і ўвесь час тузаючыся. Гары зняў плашч і схапіў ліст.
Ён быў напісаны вузкім, незнаёмым почеркам з завітушкамі. «Твой бацька перад смерцю пакінуў гэта мне. Надышоў час вярнуць гэта табе. Выкарыстоўвай яго з розумам. Жадаю вельмі шчаслівых каляд». Подпісу не было. Гары задуменна глядзеў на запіску, а Рон любаваўся плашчом. «Ой, я што заўгодна аддаў бы за такое», — прызнаўся ён. «Што з табой?» «Нічога», — адказаў Гары. Ён адчуваў сябе вельмі дзіўна. Хто даслаў плашч? І ці сапраўды ён належаў калісьці яго бацьку? Але не паспеў ён нічога сказаць, як дзверы ў спальню расчыніліся насцеж, і ў пакой уваліліся Фрэд з Джорджам. Гары хутка схаваў плашч, пакуль яму не хацелася ні з кім дзяліцца. «З калядамі! Глядзі, у Гары таксама везлі світер!» Фрэд і Джордж былі апранутыя ў аднолькавыя сінія світары, на адным з якіх была вялікая жоўтая літара «Ф», а на іншым «Д». «Світер Гары выглядае лепш за нашы», — заявіў Фрэд, узяўшы ў рукі падарунак. «Матуля сапраўды пастаралася. Вось што значыць нероднае дзіця». «А ты свой чаму не апранаеш, Рон?» «Давай, ён мілы і цёплы», — скамандаваў Джордж. «Ненавіжу барвовы», — нерашуча застагнаў Рон, нацягваючы світер. «На тваім няма літары», — разглядаў Джордж малодшага брата. «Мабыць, маці ўпэўнена, што ты ніколі не забываеш сваё імя. Але ж мы не дурні, мы ведаем, што нас завуць Дрэд і Фордж». «Што за шум?» У дзверы прасунулася галава Персі Уізлі з непрыхільным выразам. Ён таксама часткова разгарнуў свае падарункі, бо праз руку у яго быў перакінуты пухнаты світер. Фрэд заўважыў на ім літару і ўсклікнуў: «Эс, значыць, стараста, давай, апранай, Персі. Мы свае ўжо апранулі, і нават Гары». «Я не хачу», — прахрыпеў Персі, пакуль блізняты сілай прапіхвалі яго світер праз галаву, збіўшы акуляры на бок. «Ты таксама сёння не сядзіш са старастамі», — сказаў Джордж. «Каляды — сямейнае свята». І блізняты выпхалі з пакоя Персі, рукі якога не трапілі ў рукавы і былі шчыльна прыціснутыя да цела. За ўсё жыццё у Гары яшчэ не было такога раскошнага каляднага абеду. Сотні тлустых смажаных індычак, горы смажанай і варанай бульбы, талеркі смажанага перцу чылі, супніцы зялёнага гарошку з алеем, караваны сярэбраных соуснікаў з густой духмянай падліўкай і журавіным соусам, а таксама стосы чароўных хлапушак, расстаўленых па ўсім стале праз кожныя некалькі метраў. Гэтыя фантастычна прыгожыя хлапушкі не ішлі ні ў якое параўнанне з кволымі маглаўскімі, якія звычайна набывалі Дурслі з іх маленькімі пластыкавымі цацкамі і тонкімі папяровымі капелюшамі ўнутры. Гары з Фрэдам разламалі чароўную хлапушку, якая не проста бахнула, а ўзарвалася з гарматным грукатам, накрыўшы хлопцаў кубамі блакітнага дыму, а ўнутры апынулася контр-адміральская фуражка і некалькі жывых белых мышэй. За галоўным сталом сядзеў Дамблдар, які змяніў спічасты чароўны капялюш на капялюш з кветкамі. Ён ціха смяяўся з жарта, які яму толькі што прачытаў прафесар Флітвік. За індычкай рушыў услед калядны пудынг, паліты палаючым пуншам. Персі ледзь не зламаў зуб аб сярэбраны сікль, запечаны ў яго кавалак. Гары з цікаўнасцю назіраў за Хагрыдам, які чырванеў усё больш і больш ад кожнай наступнай порцыі віна. Урэшце ён пацалаваў прафесара МакГонагалл у шчаку, а тая, да вялікага здзіўлення Гары, захіхікала і ўспыхнула, а капялюш яе разам з тым з'ехаў на бок. Калі Гары нарэшце ўстаў з-за стала, ён быў нагружаны штучкамі з хлапушак, уключаючы пакунак паветраных шарыкаў, якія свецяцца і ніколі не лопаюцца, набор для самастойнай гадоўлі бародавак і новенькія чароўныя шахматы.
белыя мышы зніклі, і ў Гары з'явілася прыкрае адчуванне, што яны стануць каляднай вячэрай для місіс Норрис. Гары разам з братамі Уізлі правялі другую палову дня ў двары, у лютай снежнай баталіі. Потым, змерзлыя, прамоклыя і задыханыя, яны ўваліліся ў агульную гасцінную Грыфіндора і паселі ў крэслы перад камінам, дзе Гары зламаў свой новы шахматны набор, бо з трэскам прайграў Рону. Ён, праўда, падазраваў, што прайграў бы не так ганебна, калі б Персі гэтак старанна не падказваў яму. За вячэрай, якая складалася з сэндвічаў з індычкай, аладак, бісквітам з узбітымі вяршкамі і каляднага пірага, усе зноў аб'еліся, і іх хіліла ў сон. Яны маглі толькі сядзець і назіраць, як Персі ганяецца за Фрэдам і Джорджам па ўсёй грыфіндорскай вежы, таму што тыя сцягнулі яго значок старасты. Для Гары гэта былі самыя лепшыя каляды ў жыцці, але ўсё ж нешта не давала яму спакою ўвесь дзень, і толькі ў ложку ён успомніў пра плашч-невідзімку і таго, хто яго даслаў. Рон наеўся індычкі з пірагом, і паколькі нішто загадкавае яго не турбавала, заснуў амаль адразу, як павесіў шторы на ложку. А Гары перавесіўся з краю свайго ложка і выцягнуў з-пад яго плашч-невідзімку. Ён належаў яго бацьку. Гары перабіраў матэрыял у руках, і той струменіўся між пальцамі, больш гладкі за шоўк, лягчэйшы за паветра. «Выкарыстоўвай яго з розумам», было напісана ў запісцы. Яго проста неабходна памераць. Ён выслізнуў з ложка і закруціўся ў плашч. Зірнуўшы на ногі, убачыў толькі цені ды месячнае святло. Вельмі дзіўнае адчуванне. «Выкарыстоўвай яго з розумам». Раптам Гары адчуў прыліў незвычайнай бадзёрасці. З гэтым плашчом перад ім адчынены ўвесь Хогвартс. Узрушанасць ахапіла ўсё яго цела, пакуль ён, вагаючыся, стаяў у маўклівай цемры спальні. У гэтым плашчы можна прайсці куды заўгодна, і ніякі Філч ніколі не даведаецца. Рон замармытаў у сне. Абудзіць яго? Нешта ўтрымала Гары. Плашч яго бацькі. Ён адчуў, што гэтым разам упершыню ён павінен выкарыстаць яго адзін. Гары паціху выбраўся са спальні, уніз па лесвіцы, праз гасцінную, праз атуліну за партрэтам. «Хто тут?» – запішчала поўная дама. Гары нічога не адказаў. Ён хутка пашыбаваў па калідоры. Куды ж накіравацца? Ён спыніўся і стаў думаць. Сэрца яго шалёна білася. І тут ён сцяміў. Абмежаваная секцыя бібліятэкі. Ён зможа чытаць, колькі пажадае, колькі спатрэбіцца, каб адшукаць інфармацыю пра Нікаласа Фламеля. І Гары рушыў туды, аберуч прытрымліваючы плашч, каб той не расхіснуўся. У бібліятэцы стаялі непраглядная цемра ці злавесная цішыня. Гары запаліў лямпу, каб не натыкнуцца на паліцы. Здавалася, што лямпа сама плыве ў паветры.
Гары хоць і усведамляў, што гэта яго рука нясе лямпу, але ад гэтага відовішча па спіне паўзлі мурашкі. Абмежаваная секцыя размяшчалася ў дальняй частцы бібліятэкі справа. Акуратна пераступіўшы загародку, якая аддзяляла забароненыя кнігі ад усіх астатніх, Гары прыўзняў лямпу вышэй і стаў чытаць назвы, якія ні пра што яму не гаварылі. Аблупленыя, цьмяныя, залатыя літары ўтваралі словы на мовах, якія Гары не разумеў. У некаторых кнігах назвы адсутнічалі, а на адной вокладцы цямнела пляма, якая жудасна нагадвала кроў. Валасы Гары сталі дуба. Можа, яму толькі падалося, а можа і не, але ён чуў ціхі шэпт са стэлажоў, быццам кнігі ведалі, што тут нехта ёсць, каго быць не павінна. Трэба было з чагосьці пачаць. Асцярожна паставіўшы лямпу на падлогу, Гары абвёў поглядам ніжнюю паліцу ў пошуках цікавай кнігі. Яго ўвагу прыцягнуў вялікі чорны з серабром фаліянт. Гары з намаганнем выцягнуў яго з паліцы, бо кніга была цяжкай, і, паклаўшы на калені, разгарнуў. Пранізлівы лямант, ад якога кроў стыла ў жылах, прарэзаў цішыню. Гэта крычала кніга. Гары хутка закрыў яе, але лямант не змаўкаў. Ён разносіўся ва ўсе бакі на адной высокай, бесперапыннай, аглушальнай ноце. Гары адступіў назад і перакуліў лямпу, якая адразу ж згасла. Хлопчык запанікаваў, да таго ж з калідора пачуліся чыесьці крокі. Гары запіхнуў крыклівую кнігу на месца і панёсся да выхада. Ён абмінуў Філча ў дзвярах. Выцвелыя, дзікія вочы глядзелі скрозь яго. Гары прашмыгнуў пад выцягнутую бок рукой і паімчаў прэч па калідоры. У яго вушах усё яшчэ звінеў лямант патурбаванага фаліянта. Раптам ён спыніўся перад высокімі рыцарскімі латамі. Гары быў так заклапочаны тым, каб аддаліцца ад бібліятэкі, што нават не звяртаў увагі, куды бяжыць. Магчыма, з-за цемры ён не мог зразумець, дзе знаходзіцца. Ён ведаў, што рыцарскія даспехі ёсць побач з кухняй, але, па ідэі, ён павінен быць 5 паверхамі вышэй. Вы прасілі мяне дакладваць непасрэдна вам, прафесар, калі хтосьці будзе блукаць па начах. Дык вось, нехта пракраўся ў бібліятэку, у абмежаваную секцыю. Гары адчуў, як кроў адхлынула ад яго твара. Дзе б ён зараз не знаходзіўся, Філч па ўсім ведаў кароткі шлях, таму што яго ціхі, саладкаваты голас набліжаўся, і да жаху Гары Філчу адказаў Снейп. Абмежаваная секцыя? Што ж, яны не маглі сысці далёка, мы іх абавязкова зловім. Гары застыў на месцы, а Снейп з Філчам выйшлі яму насустрач з-за вугла. Яны, вядома, не маглі бачыць яго, але калідор быў вузкі, так што калі яны падыдуць бліжэй, то абавязкова натыкнуцца на Гары. Мантыя не рабіла яго бесцялесным. Гары адступіў назад так ціха, як толькі мог. Злева ад сябе ён убачыў прыадчыненыя дзверы. Адзіная надзея на выратаванне. Ён праціснуўся ў праём, стрымліваючы дыханне, імкнучыся не зачапіць дзверы, і да сваёй вялікай палёгкі апынуўся ў пакоі незаўважаным. Філч са Снейпем прайшлі міма, а Гары прыхінуўся да сцяны, цяжка дыхаючы, прыслухоўваючыся да крокаў, якія сціхалі. Яго ледзь не злавілі. Прайшло некалькі секунд, перш чым ён звярнуў увагу на пакой, у якім схаваўся. Здавалася, гэта была класная комната, якой доўга ніхто не карыстаўся.
Темные силуэты парт и креслаў былі ссунуты да сцен. Перавернутая сметніца стаяла побач, а ля процілеглай сцяны узвышалася штосьці недарэчнае, штосьці змешчанае сюды з адзінай мэтай — прыбраць, каб не перашкаджала. Гэта было шыкоўнае люстэрка, высокае, да столі, у багатай залатой раме, на падстаўцы ў форме какцістых лап, а ўверсе паўкругам выразаны надпіс: «Еннадаш, Ян Разилев, Ашаф, Арафт, Шаф, Ен, Юавзакап, Я». Я показываю не ваш твар, а ваше велізарнае жаданне. Гары крыху супакоіўся, бо ні Снэйпа, ні Філча не было чуваць, і наблізіўся да люстэрка, каб зірнуць на сябе. Але адлюстраванне чамусьці не з'явілася. Тады Гары ўстаў непасрэдна перад люстэркам. Яму прыйшлося заціснуць рот рукамі, каб не закрычаць. Ён рэзка абярнуўся. Сэрца калацілася значна мацней, чым калі залемантавала кніга. У люстэрку ён убачыў не толькі сябе, але і натоўп народу за сабой. Аднак пакой быў пусты. Часта дыхаючы, Гары зноў павольна павярнуўся да люстэрка. Вось ён, збялелы ад страху. А за спінай знаходзіліся яшчэ чалавек 10. Гары зірнуў праз плячо. Там нікога па-ранейшаму не было. Можа, яны ўсе таксама нябачныя? Ён што, стаіць у пакоі, поўным небачных людзей, а люстэрка адлюстроўвае ўсіх незалежна ад таго, бачныя яны ці не? Гары зноў паглядзеў люстэрка. Жанчына, якая стаяла бліжэй за ўсіх, усміхалася і махала рукой. Гары памацаў паветра ззаду. Калі б яна сапраўды была там, ён бы дакрануўся да яе, бо іх адлюстраванні стаялі вельмі блізка адно ад аднаго. Але рука прайшла скрозь паветра. Жанчына і ўсе астатнія існавалі толькі ў люстэрку. Жанчына была вельмі прывабная. У яе былі цёмна-рудыя валасы, а вочы... У яе вочы такія ж, як у мяне, падумаў Гары, крыху наблізіўшыся да шкла. Ярка-зялёныя, такой жа формы. І тут Гары заўважыў, што яна плача. Жанчына усміхалася і плакала адначасова. Высокі, худы, чорнавалосы мужчына стаяў побач з ёй і абдымаў яе. У яго былі акуляры і вельмі растрапаныя валасы. Яны тарчэлі на патыліцы, як у Гары. Хлопчык падышоў так блізка да люстэрка, што амаль упёрся носам у сваё адлюстраванне. «Мама?» – прашаптаў ён. «Тата?» А яны толькі глядзелі і усміхаліся. Паступова Гары угледзеўся ў твары астатніх людзей у люстэрку і ўбачыў яшчэ некалькі пар зялёных вачэй, як у яго, некалькі насоў, як у яго, а ў аднаго старога гэтак жа тырчэлі каленкі. Гары упершыню ў жыцці глядзеў на сваю сям'ю. Потары усміхаліся і махалі Гары, а ён пільна ўзіраўся ў іх твары, прыціснуўшись далоні да паверхні люстэрка, быццам хацеў прайсці скрозь шкло і дакрануцца да родных. Яго перапаўнялі адначасова і вялікая радасць, і вялікі смутак. Колькі часу Гары прастаяў там, невядома. Адлюстраванне не знікала, а хлопчык глядзеў і глядзеў, пакуль аддалены шум не вярнуў яго да рэальнасці.
Ён не мог тут больш заставацца, яму трэба было паспець дабрацца да спальні. Ён адарваў погляд ад твару маці і прашаптаў: «Я яшчэ прыйду», і паспяшаўся прэч з пакоя. «Мог бы мяне абудзіць», – злосна буркнуў Рон. «Можам пайсці сёння, я збіраюся вярнуцца і хачу паказаць табе люстэрка». «Я хацеў бы ўбачыць тваіх маці і тату», – горача сказаў Рон. «А я хачу ўбачыць тваю сям'ю. Усіх Візлі. Ты зможаш паказаць мне старэйшых братоў і ўсіх астатніх?» «Іх ты і так зможаш убачыць», – махнуў рукой Рон. «Прыязджай улетку ў госці і убачыш. Да таго ж, можа, гэтая люстэрка паказвае толькі тых, хто памёр. Шкада толькі, што не атрымалася нічога высветліць пра Фламеля. З'еш хоць бекон, чаго ты нічога не ясі?» Гары не мог есці. Уначы ён бачыў сваіх бацькоў і сёння зноў іх убачыць. Ён амаль забыў пра Фламеля. Гэта больш яго не турбавала. Якая розніца, што ахоўвае гэты трохгаловы сабака? І нават калі Снейп выкрадзе тое, што ён ахоўвае, якая каму справа? «Што з табой?» – спытаў Рон. «Ты некі дзіўны». Больш за ўсё Гары баяўся, што не зможа зноў адшукаць пакой, у якім стаіць люстэрка. Яны з Ронам ахінуліся плашчом, ісці даводзілася больш павольна, чым учора аднаму. Хлопчыкі спрабавалі аднавіць увесь шлях Гары пасля таго, як ён пакінуў бібліятэку, і блукалі па цёмных калідорах больш за гадзіну. «Мне холадна», – паскардзіўся Рон. «Давай забудзем і вернемся». «Не», – прашипеў Гары. «Я адчуваю, яно недзе тут». У процілеглы бок праслізнуў прывід высокай ведзьмы, і больш ніхто не трапляўся. Як толькі Рон стаў жаліцца, што ў яго замерзлі ногі, Гары заўважыў рыцарскія даспехі. «Гэта тут, так, тут!» Яны адчынілі дзверы. Гары скінуў плашч і падбег да люстэрка. Вось яны, маці і тата. Яны заззялі, як толькі ўбачылі Гары. «Бачыш?» – прашаптаў Гары. «Нічога не бачу». «Ды глядзіш, глядзі, вось яны ўсе!» «Я бачу толькі цябе». «Паглядзі, як след, давай, устань на маё месца». Гары адступіў. Але калі Рон устаў на яго месца перад люстэркам, то ён перастаў бачыць сваю сям'ю. Ён бачыў толькі Рона ў піжаме ў турэцкі агурок. Погляд Рона, аднак, быў прыкаваны да свайго адлюстравання. «Паглядзі на мяне!» – усклікнуў ён. «Ты таксама бачыш сваю сям'ю?» «Не! Я адзін, але я іншы, я старэйшы, і я стараста школы». «Што?» У мяне нашыўка, такая ж, як у Біла, а ў руках кубак каледжа, і яшчэ кубак па квідычы, і яшчэ я капітан каманды». Рон з цяжкасцю адарваўся ад цудоўнага відовішча і захоплена зірнуў на Гары. «Як ты думаеш, гэтая люстэрка прадказвае будучыню?» «Як гэта? У маёй сям'і ўсе памерлі. Дай я яшчэ пагляджу». «Ты учора ўсю ноч глядзеў, дай лепш я пагляджу. Ты ўсяго толькі трымаеш кубак па квідычы. І што ў гэтым цікавага? А я хачу паглядзець на бацькоў. Не піхайся!» Нечаканы шум пачуўся з калідора і спыніў спрэчку. Хлопцы і не заўважылі, наколькі гучна гаварылі. «Хутчэй!» Рон ледзьве паспеў з галавой ахінуць плашчом невідзімкай сябе і Гары, як вочы місіс Норрыс ужо свяціліся ў пакоі. Хлопчыкі стаялі ціха-ціха, думаючы аб адным і тым жа: ці дзейнічае плашч на катоў. Праз некаторы час, які падаўся вечнасцю, місіс Норрыс развярнулася і выйшла. Тут небяспечна заставацца. Яна адправілася па Філча, і даў заклад, што яна нас чула. Пайшлі хутчэй адсюль. І Рон пацягнуў Гары з пакоя.
Наступнай раніцай снег яшчэ не растаў. «Згуляем у шахматы», – прапанаваў Рон. «Не хачу». «Можа, пойдзем у госці да Хагрыда?» «Не хачу, ідзі адзін». «Я ведаю, пра што ты думаеш, Гары. Пра гэтае люстэрка. Не хадзі туды сёння». «Чаму?» «Не ведаю, проста прадчуванне, а потым цябе ўжо некалькі разоў ледзь не злавілі. Снейп, Філч, місіс Норрис, яны паўсюль. Ну і што яны цябе не бачаць? А калі яны натыкнуцца на цябе? А калі ты саб'еш што-небудзь па дарозе?» «Ты як Герміёна. Я сур'ёзна, Гары, не хадзі». Але ў Гары была толькі адна думка – зноў стаць перад люстэркам, і Рон не мог яго спыніць. Трэцім разам ён знайшоў дарогу значна раней і ішоў так хутка, што шумеў больш, чым было разумна, але нікога не сустрэў. Зноў бацькі усміхаліся яму, а адзін з дзядуль шчасліва ківаў галавой. Гары сеў на падлогу перад люстэркам. Нішто не магло перашкодзіць яму правесці гэтую ноч разам з сям'ёй. Нішто на свеце. Акрамя... Ты зноў тут, Гары? У хлопчыка ўсё пахаладзела ўнутры. Ён азірнуўся. На парце, ля сцяны, сядзеў ніхто іншы, як прафесар Альбус Дамблдар. Пэўна, Гары нават не заўважыў, як прайшоў міма яго, у сваім імкненні хутчэй трапіць да люстэрка. Я не заўважу вас, сэр». «Проста дзіўна, якімі блізарукімі робіць нябачнасць», – прамовіў Дамблдар, і Гары з палёгкай адзначыў, што дырэктар усміхаецца. «Такім чынам», – працягваў Дамблдар, саслізнуўшы з парты на падлогу і прысеўшы побач з Гары, «ты, як і сотні іншых да цябе, атрымаў асалоду ад люстэрка Янадаш». «Я не ведаў, што яно так называецца, сэр, але, мяркую, ты зразумеў, што яно робіць». «Яно, паказвае мне маю сям'ю. А твайму сябру Рону яно паказала, што ён стараста школы. А адкуль...» «Мне не патрэбны плашч, каб стаць нябачным», – мякка сказаў Дамблдар. «А зараз ты здагадаўся, што паказвае ўсім нам люстэрка Янадаш?» Гары пакруціў галавой. «Ну што ж, дазволь мне растлумачыць. Самы шчаслівы чалавек на зямлі мог бы выкарыстаць люстэрка Янадаш як звычайнае. Гэта значыць, ён глядзеў бы ў яго і бачыў сябе такім, які ён ёсць. Разумееш?» Гары падумаў, а затым сказаў павольна: «Яно паказвае нам тое, што мы хочам, усё, чаго б не захацелі». «І так, і не», – ціха прамовіў Дамблдар. «Яно паказвае нам не больш і не менш, чым самае гарачае, самае адчайнае жаданне, якое ідзе з самай глыбіні нашага сэрца. Ты ніколі не ведаў сваёй сям'і, убачыў усіх сваякоў ля сябе. Рональд Уізлі заўсёды жыве ў цені сваіх старэйшых братоў, убачыў сябе ў адзіноце, да таго ж з лепшым за ўсіх. Аднак гэтая люстэрка не дае нам ні ведаў, ні праўды. Многія людзі згаслі перад ім, зачараваныя тым, што яны бачылі, або з'ехалі з глузду, не ведаючы, ці праўда тое, што з імі было, ці толькі магчымасць. Заўтра люстэрка будзе перанесена на новае месца, і я прашу цябе, Гары, больш не шукаць яго. Калі ты выпадкова знойдзеш яго пасля, то будзеш ведаць, чаго чакаць. Не варта лунаць у воблаках і забываць жыць, памятай гэта. Ну а зараз, чаму б табе зноў не апрануць гэты цудоўны плашч і не адправіцца ў ложак?» Гары падняўся. «Сэр, прафесар Дамблдар, можна вас спытаць?» «Відавочна, ты ўжо гэта зрабіў», – усміхнуўся Дамблдар. «Аднак ты можаш задаць мне яшчэ адно пытанне. А што вы бачыце ў гэтым люстэрку?» «Я?
Я бачу сябе з парай тоўстых шарсцяных шкарпэтак у руках. Гары утаропіўся. Шкарпэтак ніколі не бывае шмат, растлумачыў Дамблдар. Вось яшчэ адны. Каляды прыйшлі. А мне так і не падарылі ніводнай пары. Людзі чамусьці настойліва працягваюць дарыць мне кніжкі. Толькі калі Гары апынуўся ў сябе ў ложку, ён зразумеў, што Дамблдар, магчыма, не зусім быў з ім шчыры. А потым падумаў, спіхваючы скрабер з падушкі, што пытанне было даволі асабістае. Нікалас Фламель. Дамблдар пераканаў Гары не шукаць больш люстэрка Янадаш, і астатак калядных канікул плашч-невідзімка правёў у складзеным стане на дне куфара. Гары хацеў бы так жа лёгка забыць убачанае ў люстэрку, але не мог. Па начах яму сніліся кашмары. Зноў ён бачыў, як бацькі знікаюць у пробліску зялёнага святла і чуў, як высокі голас заліваецца ад смеху. Дамблдар меў рацыю, ад гэтага люстэрка сапраўды можна з глузду з'ехаць, сказаў Рон, калі Гары распавёў яму пра начныя кашмары. Герміёна, якая вярнулася за дзень да пачатку семестра, глядзела на гэта інакш. Яна разрывалася паміж страхам ад таго, што Гары 3 ночы запар блукаў па школе, чтоб калі б Філч злавіў цябе, і расчараваннем, што ён так і не высветліў, хто такі Нікалас Фламель. Дзеці амаль страцілі надзею знайсці інфармацыю пра Фламеля ў бібліятэчных кніжках, хоць Гары па-ранейшаму быў упэўнены, што дзесьці ўжо сустракаў гэтае імя. З пачаткам семестра яны вярнуліся да хуткага прагляду кніг падчас 10-хвілінных перапынкаў паміж заняткамі. У Гары было нават менш часу, чым у астатніх, таму што ў яго зноў пачаліся трэніроўкі па квідычы. Вуд прымушаў сваю каманду выкладвацца па поўнай. Сапсаваць яго баявы дух не маглі ні дажджы, ні снегапады. Блізняты Уізлі скардзіліся, што Вуд стаў фанатыкам. Гары, наадварот, падтрымліваў капітана каманды, бо калі яны выйграюць наступны матч у Хафлпафа, то абыдуць Слізерын у барацьбе за кубак школы першы раз за апошнія 7 гадоў. Акрамя зразумелага жадання выйграць, Гары заўважыў, што ад стомленасці на трэніроўках кашмараў стала менш. Аднойчы пасля трэніроўкі, падчас якой каманда моцна вымакла і па вушы перапэцкалася, Вуд паведаміў дрэнную навіну. Ён якраз быў раззлаваны на блізнят Уізлі, якія бамбілі адзін аднаго падчас пікіравання і прыкідваліся, што падаюць з мётлаў. «Кіньце строіць дурня!» – закрычаў Вуд. «Менавіта з-за гэтага мы і прайграем матч. Судзіць будзе Снейп, а ён стане прыдзірацца да кожнай дробязі, каб зняць балы з Грыфіндора». Ад гэтай навіны Джордж Уізлі на самай справе зваліўся з мятлы. «Снейп будзе судзіць матч?» – невыразна булькнуў ён, адплёўваючы бруд з рота. «Ды калі ён судзіў матчы па квідычы? Ён не будзе судзіць справядліва, калі ўбачыць, што мы зможам абысці Слізерын». Усе астатнія члены каманды прызямліліся побач з Джорджам і таксама пачалі абурацца. «Я не вінаваты», – адбіваўся Вуд. «Нам трэба гуляць бездакорна, каб Снейп не мог прычапіцца. Вось і ўсё». «Усё гэта, вядома, добра», – падумаў Гары. Але ў яго былі свае прычыны жадаць, каб Снейпа не было побач, калі ён гуляе ў квідыч. Пасля трэніроўкі усе, як заўсёды, затрымаліся ў раздзявалцы, каб пагаварыць, а Гары адразу накіраваўся ў агульную гасцінную Грыфіндора, дзе заспеў Рона і Герміёну за партыю шахматы. Адзінае, у чым Герміёна адставала ад хлопчыкаў, часта прайгравала ў шахматы, а Гары з Ронам знаходзілі гэта надзвычай карысным для яе. «Не гавары мне зараз нічога», – прамармытаў Рон, калі Гары сеў побач. «Мне трэба Ён убачыў выраз твару сябра. Што здарылася?
Ціха, каб ніхто не пачуў, Гарры распавёў сябрам пра раптоўны злавесны намер Снейпа быць заўсёды на матчы па квідычы. «Не ўдзельнічай!» — адразу сказала Герміёна. «Скажы, што захварэў», — сказаў Рон. «Зрабі выгляд, што зламаў нагу», — прапанавала Герміёна. «Зламай нагу па-сапраўднаму», — прапанаваў Рон. «Не магу», — адхіліўся прапановы Гары. «У нас няма запаснога лаўца. Калі я не буду гуляць, Грыфіндор увогуле не выйдзе на поле». Раптам у гасцінную уваліўся Невіл. Як ён здолеў прабрацца ў дзірку за партрэтам, засталося загадкай, бо яго ногі былі скаваныя кайданным праклёнам. Яму, напэўна, давялося, як зайцу, скакаць да самай вежы Грыфіндора. Усе пакаціліся са смеху, акрамя Герміёны, якая кінулася да яго і вымавіла контрзаклінанне. Ногі Невіла адскочылі адна ад адной, і ён устаў дрыжучы. «Што здарылася?» – спытала Герміёна, дапамагаючы Невілу дайсці да крэсла і сесці побач з Гарры і Роном. «Гэта Малфай», – дрыготкім голасам сказаў Невіл. «Я сустрэў яго каля бібліятэкі. Ён сказаў, што яму патрэбны нехта, каб папрактыкавацца». «Ідзі да прафесара МакГонагал», – запатрабавала Герміёна. «Дакладзі на яго». Невіл закруціў галавой. «Не хачу яшчэ больш непрыемнасцяў», – прамямліў ён. «Ты павінен даць яму адпор, Невіл», – умяшаўся Рон. «Малфай прывык хадзіць па галовах, але гэта не падстава класціся перад ім, каб яму было лягчэй». «Не трэба нагадваць мне, што я недастаткова адважны для Грыфіндора. Малфай зрабіў гэта за вас», – здаўлена вымавіў Невіл. Гары парыўся ў кішэні мантыі, дастаў шакаладную жабку, апошнюю са скрынкі, падоранай на каляднай Герміёнай, і працягнуў яе Невілу. У яго быў такі выгляд, быццам ён вось-вось заплача. «Ты варты тузіна такіх, як Малфай», – сказаў Гары. «Капялюш-размеркавальнік прызначыў цябе ў Грыфіндор, праўда? А Малфай дзе? У смярдзючым Слізерыне». Невіл слаба усміхнуўся і разгарнуў шакаладную жабку. «Дзякуй, Гары. Я, напэўна, пайду спаць. Возьмеш картку? Ты ж іх збіраеш». Невіл пайшоў спаць, а Гары паглядзеў на картку з серыі «Вядомыя чараўнікі». «Зноў Дамблдар», – прамармытаў ён. «Ён мне трапіўся самы першы, калі...» Ён ахнуў, утаропіўшыся на зваротны бок карткі, а потым паглядзеў на Рона і Герміёну. «Я знайшоў яго!» – прашаптаў Гары. «Я знайшоў Фламеля! Я ж казаў, што недзе сустракаў гэта імя раней. У цягніку, калі мы ехалі сюды. Слухайце, Дамблдар праславіўся перамогай над цёмным ведзьмаком Грындевальдам у 1945 годзе, вынаходніцтвам 12 спосабаў выкарыстання крыві дракона, а таксама працай у галіне алхіміі сумесна з Нікаласам Фламелем». Герміёна ускочыла. Яна не выглядала такой усхваляванай з таго часу, калі ім выдалі сшыткі з адзнакамі за самую першую дамашнюю работу. «Чакайце тут!» – выгукнула яна і панеслася ў дзявочую спальню. Гары з Роном ледзь паспелі абмяняцца заінтрыгаванымі поглядамі, а Герміёна ўжо імчала назад з вялізнай старой кнігай у руках. «Ніколі не падумала шукаць тут», – узрушана прашаптала яна. «Я ўзяла гэта ў бібліятэцы даўным-даўно для лёгкага чытання перад сном». «Лёгкага?» – засумняваўся Рон. Герміёна цыкнула на яго, каб ён паводзіў сябе ціха, пакуль яна не знойдзе тое, што трэба, і, мармычучы пад нос, пачала хутка гартаць старонкі. Урэшце яна адшукала патрэбнае месца. «Я ведала! Я ведала!» «Калі ўжо можна гаварыць», – прабурчаў Рон. Герміёна не звярнула на яго ніякай увагі. «Нікалас Фламель», – эфектна прачытала яна. «Адзіны вядомы стваральнік філасофскага камня». Яе словы не зрабілі на хлопчыкаў ніякага эфекту. «Чаго?» – хорам спыталі Гары і Рон. «Ды няўжо вы не чыталі? Глядзіце, прачытайце вось тут». Герміёна падсунула кнігу бліжэй, і Гары з Роном прачыталі наступнае. «Старажытныя даследаванні ў галіне алхіміі уяўлялі сабою спробы стварыць філасофскі камень, легендарнае рэчыва дзіўнай чароўнай сілы. Камень здольны ператварыць любы метал у чыстае золата.
таксама з яго дапамогай можна было вырабляць эліксір жыцця, напой, які дарыў неўміручасць таму, хто яго вып'е. На працягу стагоддзяў неаднаразова з'яўляліся паведамленні пра стварэнне філасофскага каменя, аднак адзіны рэальна наяўны камень належыць містару Нікаласу Фламелю, знакамітаму алхіміку і прыхільніку оперы. Містер Фламель, які летась адзначыў свой 665 дзень нараджэння, вядзе ціхае жыццё ў Дэване разам з жонкай Перанелай, якой 658 гадоў. «Разумееце?» — усклікнула Герміёна, калі Гары і Рон скончылі чытаць. «Сабака ахоўвае філасофскі камень Фламеля. Іду ў заклад. Фламель папрасіў Дамблдара схаваць камень. Яны ж сябры. Фламель ведаў, што камень нехта шукае, вось і вырашыў забраць яго з Грынготса». «Камень, які ператварае метал у золата і не дае памерці», — сказаў Гары. «Не дзіўна, што Снейп хоча ім завалодаць. Хто заўгодна захацеў бы». «Тым больш не дзіўна, што мы не знайшлі Фламеля ў новых накірунках чараўніцтва», — уставіў Рон. «Які ж ён сучасны, калі яму 665, правда?» Наступнай раніцай на абароне ад цёмных мастацтваў, перапісваючы з дошкі спосабы лячэння ад укусаў пярэваратняў, Гары з Роном усё яшчэ абмяркоўвалі, што яны рабілі б з філасофскім каменем, калі б ён у іх быў. Пакуль Рон не сказаў, што ён набыў бы каманду па квідычы, Гары не ўспамінаў бы ні пра Снейпа, ні пра матч. «Я буду гуляць», — рашуча паведаміў ён Рону і Герміёне. «Калі я не выйду на поле, слізерынцы падумаюць, што я спалохаўся Снейпа. Я ім пакажу. Калі мы выйграем, з іх твараў нарэшце знікнуць гэтыя агідныя усмешачкі. Вядома, калі толькі не давядзецца пасля матчу адскрабаць цябе ад поля», — сказала Герміёна. Матч набліжаўся, і Гары нерваваўся ўсё больш, што б ён там не казаў сваім сябрам. Астатнія члены каманды таксама не былі вельмі спакойныя. Вядома, думка пра перамогу над Слізерынам у чэмпіянаце школы ўсіх прыводзіла ў захапленне, бо 7 гадоў гэта ні ў каго не атрымлівалася. Але ці атрымаецца ў іх з такім прадузятым суддзёй? Гары не ведаў, ці ён прыдумаў гэта ці не, але ён паўсюль натыкаўся на Снейпа, куды не пайшоў бы. Часам яму было цікава, ці не праследуе яго Снейп, спадзяючыся злавіць, калі Гары будзе адзін. Урокі зелляў ператварыліся ў штоднёвыя пакуты. Да таго ж жорсткі быў з Гары Снейп. Можа быць, здагадаўся, што яны даведаліся пра філасофскі камень? Незразумела, праўда, якім чынам. Аднак часам у Гары з'яўлялася жахлівае адчуванне, што Снейп умее чытаць думкі. Гары ведаў, што калі сябры жадалі яму поспеху перад дзвярамі раздзявалкі на наступны дзень, насамрэч Рон і Герміёна гадалі, ці пабачаць яны жывым яго зноў. І гэта зусім не супакойвала. Гары ледзьве пачуў пару слоў з прамовы, якой Вуд падбадзёрваў каманду, пакуль ён апранаўся ў форму і браў Німбус 2000. Тым часам Рон з Герміёнай знайшлі сабе на трыбуне месца побач з Невілам, які ніяк не мог зразумець, чаго гэта яны такія змрочныя і заклапочаныя, і навошта гэта яны прынеслі з сабою на матч чароўныя палачкі. Гары нічога пра гэта не ведаў, але Рон і Герміёна даўно таемна практыкавалі накладанне кайданнага праклёну. Ідэю падаў Малфай, калі наслаў гэты праклён на Невіла, і былі гатовыя наслаць яго на Снейпа, калі той паспрабуе пакрыўдзіць Гары. «Не забудь, лакамотар Мортіс», — прамармытала Герміёна Рону, пакуль той хаваў чароўную палачку ў рукаў. «Я памятаю», — раздражнёна сказаў Рон. «Не бурчы». У гэты час у раздзявалцы Вуд адвёў Гары ў бок.
Не хачу на цябе ціснуць, Потар, але ніколі яшчэ не было так важна схапіць ніч як мага хутчэй. Трэба скончыць гульню раней, чым Снейп паспее падсудзіць Хафлпафу. «Уся школа сабралася», — сказаў Фред Уизли, сунуўшы галаву ў дзверы. «Нават Дамблдар прыйшоў». Сэрца ў грудях Гары выканала сальта. «Дамблдар?» — перапытаў ён, кінуўшыся да дзвярэй, каб пераканацца. Фред меў рацыю. Яго сярэбраную бараду немагчыма было пераблытаць ні з якой іншай. Гары ледзь не засмяяўся, бо адчуў палёгку. Ён быў у небяспецы. Снейп не зробіць нічога кепскага ў прысутнасці Дамблдара. Магчыма, менавіта таму Снейпа быў злы выраз твару, калі каманды выходзілі на поле. Рон таксама гэта заўважыў. Ніколі не бачыў Снейпа такім недобразычлівым, шапнуў ён Герміёне. «Глядзі, узлятаюць». «Ой!» Хтосьці стукнуў Рона па патыліцы. Гэта быў Малфой. «Ха! Выбачай, Уизли, я цябе не заўважыў». Малфой шырока усміхнуўся Крэбу і Гойлу. «Цікава, як доўга сёння Поттер збіраецца пратрымацца на мятле? Хто хоча пайсці ў заклад? Як наконт цябе, Уизли?» Рон не адказаў. Снейп толькі што даў хафлпафцам права на пенальці за таго, што Джордж Уизли трапіў у яго бладжерам. Герміёна, прыжмурыўшыся, скрыжаваўшы пальцы і трымаючы рукі на каленях, пільна сачыла за Гары, які каршуном кружыў над гульцамі і выглядаў сніч. «Ведаеце, па якім, на мой погляд, прынцыпе адбіраюць гульцоў у каманду Грыффіндора?» Гучна спытаў Малфой праз некалькі хвілін, якраз тады, калі Снейп без прычыны прысудзіў Хафлпафу яшчэ адзін пенальці. «Туды бяруць людзей, якіх шкадуюць. Вось, напрыклад, Поттер, у яго няма бацькоў. Потым Уизли, у іх няма грошай. Табе, Лангботам, таксама прамая дарога ў каманду. У цябе няма мазгоў». Невіл пачырванеў, але тым не менш павярнуўся да Малфая тварам. «Я каштую тузіна такіх, як ты, Малфой», запінаючыся, сказаў ён. Малфой разам з Крэбам і Гойлам пакаціліся са смеху, а Рон, не перастаючы сачыць за гульнёй, падбадзёрыў. «Скажы яму, Невіл, Лангботам, калі мазгі былі б золатам, ты быў бы бяднейшы за Уизли, а гэта пра нешта сведчыць». У Рона і так ужо былі нервы на мяжы з-за Гары. «Я папярэджваю цябе, Малфой, яшчэ адно слова». «Рон!» — раптам ускрыкнула Герміёна. «Гары!» «Што? Дзе?» Гары раптам відовішна нырнуў, адчаго натоўп ахнуў, пачуліся крыкі захаплення. Герміёна ўзнялася, укусіўшы перакрыжаваныя пальцы, і зачаравана глядзела, як Гары куляй нясецца да зямлі. «Уизли, радуйся, Поттер відавочна заўважыў манетку», здзекліва сказаў Малфой. Ён яшчэ не паспеў нічога зразумець, а Рон ужо сеў на яго і прыціснуў да зямлі. Невіл павагаўся, потым пералез праз спінку свайго сядзення, каб дапамагчы. «Давай жа, Гары!» — крычала Герміёна, ускокнуўшы на сядзенне, каб лепш бачыць, як Гары нясецца на Снейпа. Яна нават не заўважыла ні Рона з Малфаем, якія качаліся пад сядзеннямі, ні клубка цел, сплеценага з Невіла, Крэба і Гойла, якія біліся час ад часу скавучы. У гэты момант у паветры Снейп развярнуў сваю мятлу тэрмінова, каб заўважыць нешта малінавае, што прамільгнула ў некалькіх сантыметрах ад яго. Праз секунду Гары выраўняў мятлу, трыумфальна ўзняўшы над галавой руку са злоўленым снічам. Трыбуны ўскочылі. Гэта быў рэкорд. Ніхто не мог прыгадаць, каб сніч злавілі так хутка. «Рон! Рон, ты дзе? Гульня скончана! Гары перамог! Мы перамаглі! Грыффіндор лідзіруе!» вішчала Герміёна, падскокваючы на сядзенні і абдымаючы Парваці Паціл, якая сядзела перад ёй. Апынуўшыся ў 30 сантыметрах ад зямлі, Гары саскочыў з мятлы. Ён не мог паверыць. Ён зрабіў гэта. Гульня скончылася. Яна доўжылася не больш за 5 хвілін. Калі грыфіндорцы адзін за адным саскоквалі з мётлаў на поле, Гары ўбачыў, як побач прызямліўся Снейп з белым тварам і сцяўшы вусны.
А потым ён адчуў руку ў сябе на плячы, падняў галаву і сустрэўся поглядам з Дамблдаром, які усміхаўся. «Выдатна», — пахваліў Дамблдар ціха, так што толькі Гары мог пачуць. «Прыемна бачыць, што ты больш не думаеш пра люстэрка, займаешся справай. Малайчына». Снейп горка сплюнуў на зямлю. Праз некаторы час Гары выйшаў з раздзявалкі, каб аднесці німбус 2000 у мётласховішча. Ён не мог успомніць, калі быў больш шчаслівы. Ён здзейсніў тое, чым можна па-сапраўднаму ганарыцца. Больш ніхто не скажа, што ён вядомы толькі дзякуючы свайму прозвішчу. Ніколі яшчэ вячэрняе паветра не было салодкае. Гары ішоў па мокрай траве, успамінаючы падзеі апошняй гадзіны, якія зліліся ў яго галаве ў адно затуманенае шчасце. Грыфіндорцы бягуць, каб падняць яго на плечы, удалечыні скачуць Рон з Герміёнай. Рон радуецца, нягледзячы на моцны крывацёк з носа. Гары падышоў да мётласховішча. Ён прыхіліўся да драўляных дзвярэй і паглядзеў на Хогвартс, на вокны, якія свяціліся чырвоным у промнях вечаровага сонца. Грыфіндор выйграў. Ён зрабіў гэта. Ён паказаў Снейпу. Дарэчы, пра Снейпа. Фігура ў капюшоне хутка спусцілася па прыступках замка. Было зразумела, як двойчы два, што яна не хацела быць заўважанай, таму як мага хутчэй пакрочыла да забароненага лесу. Радасць ад перамогі знікла з галавы Гары. Ён пазнаў гэтую хаду. Снейп таемна ідзе ў забаронены лес, у той час, як усе астатнія сядзяць за вячэрай. З чаго б гэта? Гары ўскочыў на німбус 2000 і ўзняўся ў паветра. Бясшумна і плаўна ўзляцеўшы над замкам, ён убачыў, як Снейп амаль бягом увайшоў у лес. Гары ляцеў услед за ім. Дрэвы былі такія тоўстыя, што ён не мог бачыць, куды падзеўся Снейп. Тады ён стаў лётаць кругамі, ніжэй, ніжэй, дакранаючыся да вяршынь дрэў, пакуль нарэшце не пачуў галасы. Ён паляцеў на іх. Бясшумна апусціўся на высокі бук, асцярожна палез па галіне, трымаючы ў руках мятлу, і паспрабаваў нешта разгледзець праз лісце. Унізе, на цяністай паляне, стаяў Снейп. Але ён быў не адзін. Квірэл таксама быў там. Гары не бачыў выразу яго твару, але заікаўся ён больш, чым звычайна. Гары прыслухаўся. «Не ведаю, навошта вам спатрэбілася сустракацца са мной менавіта тут, Северус. О, я падумаў, мы зможам захаваць наш сакрэт», — адказаў Снейп ледзяным тонам. «Урэшце, навучэнцы не павінны ведаць пра філасофскі камень». Гары нахіліўся наперад. Квірэл нешта прамычаў. Снейп перабіў яго. «Вы ўжо высветлілі, як прайсці міма звера Хагрыда? Але, Северус, вам не патрэбны такі вораг, як я, Квірэл», — заявіў Снейп, робячы крок наперад да суразмоўцы. «Я не ведаю, што вы...» «Вы цудоўна ведаеце, што я маю на ўвазе». Гучна вухкнула сава, і Гары ледзь не зваліўся з дрэва. Калі ён вярнуў раўнавагу, то якраз пачуў Снейпа. «Вашых фокусаў я чакаю. Але я не...» «Выдатна», — адрэзаў Снейп. «Неўзабаве мы яшчэ пабалбочым, а пакуль вы ўсё абдумаеце і вырашыце, на чыім вы баку». Ён накінуў плашчы на галаву і імкліва пакрочыў з паляны. Амаль зусім сцямнела, але Гары бачыў Квірала, які стаяў нерухома, нібы скамянеў. «Гары!»
Гары, дзе ты быў? Завішчала Герміёна. Мы перамаглі, ты перамог, мы перамаглі, крычаў Рон, пляскаючы Гары па спіне. І я паставіў Малфою фінгал, а Невіл адзін паспрабаваў разабрацца з Крэбам і Гойлам. Ён усё яшчэ ў непрытомнасці, але мадам Помфра кажа, што з ім будзе ўсё ў парадку. А ён гаворыць, што яшчэ пакажа слізерынцам. Усе чакаюць цябе ў гасціннай, у нас вечарына, Фрэд з Джорджам сцягнулі з кухні пірагі і яшчэ шмат чаго. «Гэта неважна зараз», — сказаў Гары, задыхаючыся. «Давайте знойдзем пусты пакой, я вам такое распавяду». Пераканаўшыся, што ў пакоі няма Піўза, Гары шчыльна зачыніў дзверы і расказаў сябрам усё, што ўбачыў і пачуў. «Дык мы не памыліліся наконт філасофскага каменя. Снейп прымушае Квірла дапамагчы яго дастаць. Ён пытаў, ці ведае той, як прайсці міма пушка, а яшчэ нешта гаварыў пра нейкія фокусы. Мяркую, камень ахоўвае не толькі сабака, але і шмат заклінанняў. Магчыма, і Квірл наклаў на яго які-небудзь заклён ад цёмных мастацтваў, якія Снейпу трэба прайсці». «Дык ты хочаш сказаць, што камень у бяспецы толькі пакуль Квірл не здасца Снейпу?» — устрывожылася Герміёна. «Значыць, да наступнага аўторка камень знікне», — заявіў Рон. Норберт, норвежский рыджбек. Квірл, тым не менш, аказаўся больш стойкі, чым яны думалі. Тыдзень праходзіў за тыднем, прафесор бляднеў і худнеў, але не здаваўся. Кожны раз, праходзячы па калідоры трэцяга паверха, Рон, Гары і Герміёна прыкладалі вушы да дзвярэй, каб пераканацца, што пушок па-ранейшаму гыркае ўнутры. Снейп хадзіў па школе ў сваім звычайным благім настроі, і гэта, безумоўна, азначала, што камень пакуль на месцы. Сустракаючы Квірла, Гары падбадзёрваў яго усмешкай, а Рон рабіў заўвагі ўсім, хто кпіў з заікання прафесара. У Герміёны, між тым, былі іншыя клопаты, акрамя філасофскага каменя. Яна пачала складаць вучэбныя расклады, увяла каляровую сістэму кода для ўсіх сваіх пазнак. Гары з Ронам нічога не мелі б супраць гэтага, ды толькі Герміёна бурчала, каб яны рабілі тое самае. «Герміёна, іспыты яшчэ праз 100 гадоў». «Праз 10 тыдняў», — адрэзала Герміёна. «Гэта зусім не 100 гадоў, а для Нікаласа Фламеля увогуле секунда». «Але нам не 600 гадоў», — нагадаў Рон. «У любым выпадку, навошта табе ўсё гэта вучыць? Ты і так усё ведаеш». «Навошта вучыць? Ты з глузду з'ехаў, ты што, не разумееш? Калі не здаць гэтыя іспыты, нас не правядуць на другі курс. Гэта вельмі важна. Я месяц таму павінна была пачаць рыхтавацца. Пра што я толькі думала?» На жаль, думкі Герміёны цалкам падзялялі настаўнікі. Яны так завалілі студэнтаў заданнямі, што велікодныя канікулы, у адрозненне ад калядных, не былі такія вясёлыя. Ды складана было расслабіцца, калі Герміёна побач то паўтарала 12 спосабаў выкарыстання крыві дракона, то адпрацоўвала ўзмахі чароўнай палачкай. Гары і Рон стагналі і пазяхалі, правялі большую частку вольнага часу ў бібліятэцы з Герміёнай, імкнучыся хоць неяк разабрацца з дадатковымі заданнямі. «Ніколі мне ўсяго гэтага не запомніць», — успыхнуў аднойчы днём Рон, кінуў пяро і сквапна ўтаропіўся ў бібліятэчнае акно. Гэта быў першы за некалькі месяцаў па-сапраўднаму вясновы дзень.
Неба было чыстае і блакітнае, як незабудка, а ў паветры адчувалася набліжэнне лета. Гары, які ў гэты час шукаў бадан белы у тысячы чароўных зёлак і грыбоў, не ўздымаў галавы, пакуль Рон не ўсклікнуў: «Хагрид, а што ты робіш у бібліятэцы?» Хагрид, чоргаючы, вылез з-за паліц, схаваўшы нешта за спінай. У сваім кратовым кажуху ён выглядаў вельмі недарэчна. «Глядзеў тут», — хітра сказаў ён, што выклікала яшчэ большую цікавасць. «А вам што тут спатрэбілася?» Ён раптам спытаў падазрона: «Вы не шукаеце Нікаласа Фламеля?» «Да мы ўжо даўно высветлілі, хто ён такі», — значна сказаў Рон. «А яшчэ мы ведаем, што ахоўвае твой сабачка. Гэта філасофскі Хагрид хутка глядзеў навокал, каб упэўніцца, што ніхто не падслухоўвае. «Не крычы пра гэта, здурнеў?» «Дарэчы, мы хацелі задаць табе некалькі пытанняў», — умяшаўся Гары. «Што яшчэ, акрамя пушка, ахоўвае камень?» Зноў шыкнуў Хагрид. «Слухайце сюды, прыходзьце да мяне пазней. Не абяцаю, што ўсё распавяду, толькі не трэба на кожным кроку пра гэта малоць. Навучэнцы не павінны ведаць. Падумаюць яшчэ, што гэта я вам прабалбатаўся». «Тады ўбачымся», — сказаў Гары. Хагрид пашоргаў прэч. «Што гэта ён хаваў за спіннай?» — задуменна спытала Герміёна. «Думаеш што-небудзь пра камень?» «Пайду пагляджу, у якім аддзеле ён капаўся», — сказаў Рон, які стаміўся ад вучобы. Ён вярнуўся праз хвіліну са стосам кніг у руках і пляснуў іх на стол. «Драконы!» — прашаптаў ён. «Хагрид чытаў пра драконаў. Вы толькі паглядзіце, віды драконаў у Великабрытаніі і Ірландыі, ад яйка да д'ябла, даведнік драконавода». «Хагрид заўсёды хацеў мець дракона. Ён мне сам гаварыў у першую сустрэчу», — успомніў Гары. «Але гэта незаконна», — сказаў Рон. «Гадоўля драконаў забаронена. Чароўнай канвенцыі 1709 года ўсе гэта ведаюць. Маглам цяжка не заўважыць чараўнікоў, калі яны будуць трымаць дракона ў двары. Ды і, акрамя таго, драконаў немагчыма прыручыць, гэта небяспечна. Бачылі б вы апёкі, якія засталіся ў Чарлі ад румынскіх дзікіх драконаў». «Але ж у Брытаніі няма дзікіх драконаў?» — з надзеяй спытаў Гары. «Вядома ж ёсць», — адказаў Рон. «Звычайныя, валійскія, зялёныя, гібрыдныя, чорныя. Міністэрства магіі столькі сіл аддае, каб пра іх не ведалі, скажу я вам. Чараўнікам рэгулярна даводзіцца сціраць памяць маглам, якія бачылі драконаў». Што ж такое задумаў Хагрид? Калі яны праз гадзіну пастукалі ў дзверы ключніка, то са здзіўленнем убачылі, што вокны шчыльна завешаныя. Хагрид крыкнуў: «Хто там?», перш чым упусціць іх унутр, а потым хутка зачыніў дзверы. У хаціне было душна і горача. Нягледзячы на цёплае надвор'е, у каміне шугаў агонь. Хагрид заварыў гарбату і прапанаваў зрабіць бутэрброды з гарнастаем, ад якіх яны адмовіліся. «Ну, пра што вы хацелі даведацца?» Таўчы ваду ў ступе не было сэнсу, а таму Гары спытаў: «Ты можаш нам сказаць, што, акрамя пушка, ахоўвае філасофскі камень?» Хагрид нахмурыўся. «Вядома, не магу», — адрэзаў ён. «Па-першае, сам не ведаю, па-другое, вы і так надта многа даведаліся, таму не стаў бы вам казаць нават, калі б мог. Калі камень тут, значыць так трэба. Яго ледь не скралі з Грынгацца, гэта вы ўжо зразумелі?» «Здаюся, я не ўяўляю, як вы даведаліся пра пушка». «Ой, Хагрид, кінь. Не хочаш гаварыць, а сам усё ведаеш. Тут нічога не можа адбыцца без цябе», — лісліва сказала Герміёна. Барада Хагрыда варухнулася, ён заусміхаўся. «Нам толькі цікава, хто забяспечыў ахову, праўда?» — працягвала Герміёна. «Нам цікава, каму Дамблдор давярае настолькі, каб папрасіць пра дапамогу, ну, акрамя цябе, вядома».
На гэтых словах Хагрид выгнуў грудзі. Гара і Рон шырока усміхнуліся Герміёне. Гэта, пэўна, не страшна, калі я вам скажу. Дайце ўспомніць. Ён узяў мяне пушка, потым настаўнікі наклалі закляцці, прафесар Спраут, прафесар Флітвік, прафесар Магонагал, Хагрид згінаў пальцы, прафесар Квірл, і сам Дамблдор таксама. Пачакайце, кагосьці забыў. Так, і прафесар Снейп яшчэ. Снейп? Ага. Слухайте, што вы ніяк не супакоіцеся? Снейп дапамог абараніць камень. Навошта яму яго красці? Гары ведаў, што і Рон, і Герміёна падумалі пра тое самае. Калі Снейп браў удзел у абароне каменя, то яму лёгка высветліць, якім чынам абаранілі яго астатнія настаўнікі. Магчыма, ён ужо ўсё ведае, акрамя заклінання Квірла і спосабу абысці пушка. Толькі ты ведаеш, як прайсці міма пушка, праўду, Хагрид? Усхвалявана спытаў Гары. І ты нікому не скажаш, так? Нават каму-нибудь з настаўнікаў? Ні адной жывой душы. Ведаем толькі я і Дамблдор. Што ж, гэта ўжо нешта, прамармытаў Гары астатнім. Хагрид, а можна адчыніць акно? А то я зараз зваруся. Нельга. Гары, прабач, адмовіў Хагрид. Гары заўважыў, як той кінуў погляд у камін. Гары таксама паглядзеў туды. Хагрид, што гэта? Але ён і так здагадаўся. У самым цэнтры полымя, пад імбрычыкам, ляжала вялікае чорнае яйка. Гэта, прамовіў Хагрид, перабіраючы бараду, гэта... Адкуль ты гэта ўзяў, Хагрид? Рон нахіліўся да агню, каб лепш разгледзець яйка. Яно, напэўна, каштуе вялікіх багаццяў. Выйграў, сказаў Хагрид. Учора ўвечарам пайшоў у вёску прапусціць пару чарачак, і перакінуўся ў карты з незнаёмцам. Мяркую, па праўдзе, ён толькі рады быў збыць гэта з рук. Але што ты з ім будзеш рабіць, калі ён вылупіцца? Спытала Герміёна. Я тут пачытаў крыху. Хагрид выцягнуў з-пад падушкі здаравенны том. У бібліятэцы ўзяў развядзенне драконаў для асалоды і выгоды. Састарэлае крыху, факт, але ёсць тут усё. І што яйка трэба трымаць у агні, таму што маці дыхаюць на іх, разумееце? І што калі вылупіцца, раз на паўгадзіны даваць вядро сумесі брэндзі з крывёй кураня. І вось яшчэ, слухайце, як вызначыць пароду па яйку? У мяне нарвежскі рыджбэк, рэдкі экзэмпляр. Хагрид быў задаволены сабою, але Герміёна не падзяляла яго радасці. Ты жывеш у драўляным доме, нагадала яна. Але Хагрид не слухаў. Ён шчасліва напяваў нешта пад нос, падтрымліваючы агонь. Зараз дзеці хваляваліся яшчэ і за Хагрыда. Што з ім будзе, калі нехта даведаецца, што ён трымае ў сваёй хаціне забароненага дракона? Цікава, якое яно спакойнае жыццё, уздыхнуў Рон пасля таго, як вечар за вечарам яны змагаліся з усімі дадатковымі дамашнімі заданнямі, якія яны атрымлівалі. Герміёна пачала складаць вучэбныя расклады і для Гары і Рона, ад чаго яны вар'яцелі. Аднойчы за сняданкам Хедвіг прынесла Гары запіску ад Хагрыда. У ёй былі два словы: «Ён вылупляецца». Рон прапанаваў прагуляць гербалогію і адразу ісці да Хагрыда, але Герміёна і слухаць пра гэта не хацела. Герміёна, колькі разоў у жыцці ў нас будзе магчымасць паназіраць, як вылупляецца дракон? Нам трэба на урокі, інакш будуць непрыемнасці, прычым гэта дробязі ў параўнанні з тым, што чакае Хагрыда, калі высветліцца, чым ён займаецца. Замаўчы, прашаптаў Гары.
У некалькіх метрах ад іх рэзка спыніўся Малфай і прыслухоўваўся. Што ён паспеў пачуць? Выраз яго твару не спадабаўся Гары. Рон і Герміёна спрачаліся ўсю дарогу да цяпліцы. Урэшце Герміёна пагадзілася збегаць з імі да Хагрыда падчас ранішняга перапынку. Калі з замка пачуўся званок, які азначаў канец урока, яны адразу кінулі свае лапаткі і пабеглі на ўзлесак. Іх сустрэў пачырванелы і ўсхваляваны Хагрыд. Амаль вылупіўся і падштурхнуў іх у хаціну. Яйка ляжала на стале. На шкарлупіне з'явіліся глыбокія расколіны. Унутры нешта варушылася, і адтуль чуліся смешныя шчаўчкі, якія нагадвалі пстрычкі. У чатырох яны прысунулі крэслы бліжэй да стала і, затаіўшы дыханне, сталі назіраць. Раптам пачуўся гучны трэск, пасля чаго шкарлупіна развалілася на часткі. На стол плюхнуўся маленькі дракон. Яго складана было назваць мілым. Гары падумаў, што больш за ўсё ён падобны да чорнага, пакалечанага парасоніка. Кашчавыя крылы падаваліся вялізныя ў параўнанні з худым целам. У яго была доўгая мордачка з шырокімі ноздрамі, рожкі-пянькі і вытарашчаныя аранжавыя вочкі. Дракончык чхнуў. З носа вылецелі іскры. «Ну, ці не прыгажун», – прашаптаў Хагрыд. Ён працягнуў руку і хацеў пагладзіць дракона па галаве. Той цапнуў Хагрыда за пальцы, паказаўшы вострыя іклы. «Дурненькі, ты глядзі, пазнаў сваю мамачку». «Хагрыд, а як хутка растуць нарвежскія рыджбекі?» – спытала Герміёна. Хагрыд адкрыў рот, каб адказаць, але раптам твар яго збялеў. Ён ускочыў і кінуўся да акна. Што здарылася? Хтосьці падглядваў у шчыліну паміж шторамі. Гэта вучань. Усё, пабег назад да школы. Гары кінуўся да дзвярэй і зірнуў на вуліцу. Нават на адлегласці яго немагчыма было не пазнаць. Малфай бачыў дракона. На наступны тыдзень нешта ў схаванай усмешцы на твары Малфая прымушала хвалявацца Гары, Рона і Герміёну. Большую частку вольнага часу яны праводзілі цяпер у цёмнай хаціне Хагрыда, каб угаварыць яго. «Проста адпусці», – пераконваў Гары, – «выпусці на волю». «Не магу», – упіраўся Хагрыд. «Ён жа яшчэ маленькі, ён не выжыве». Яны паглядзелі на дракона. За тыдзень той вырас у 3 разы. З ноздраў яго ішоў дым. Хагрыд быў так з ім заняты, што кінуў абавязкі паляўнічага. Па падлозе валяліся пустыя бутэлькі з-пад брэндзі, прыцярушаныя курыным пер'ем. «Я назваў яго Норберт», – сказаў Хагрыд, не адрываючы ад дракона вільготных вачэй. «Ён мяне ўжо пазнае. Глядзіце, Норберт, дзе мамачка?» З глузду з'ехаў, канстатаваў Рон на вуха Гары. «Хагрыд», – сказаў Гары гучна, – «праз 2 тыдні твой Норберт будзе такі доўгі, як твой дом, а Малфай у любы момант можа пайсці да Дамблдара». Хагрыд прыкусіў губу. Я ведаю. Я не змагу пакінуць яго назаўсёды, але пакуль я не магу яго кінуць». Гары раптам звярнуўся да Рона. «Чарлі», – сказаў ён. «Ты ўжо таксама таго», – сказаў Рон. «Я Рон, памятаеш?» «Ды не, Чарлі, твой брат, які ў Румыніі вывучае драконаў. Мы можам адправіць Норберта да яго. Чарлі паклапоціцца аб ім, а потым выпусціць на волю». «Добрая ідэя», – узрадаваўся Рон. «Як табе, Хагрыд?» Урэшце Хагрыд пагадзіўся, што можна паслаць Чарлі саву і параіцца. Наступны тыдзень цягнуўся вельмі доўга.
У сераду ўвечары Герміёна і Гары адны сядзелі ў гасціннай, астатнія даўно пайшлі спаць. Гадзіннік на сцяне прабіў апоўначы, калі шумам адчыніўся партрэт. З яго, як чорт з табакеркі, выскачыў Рон, сцягваючы плашч-невідзімку. Ён вярнуўся ад Хагрыда, якому дапамагаў карміць Норберта. Дракон зараз харчаваўся дохлымі пацукамі, прычым еў іх цэлымі скрынямі. «Ён мяне ўкусіў», – паскардзіўся Рон, паказваючы руку, перабінтаваную скрываўленай насоўкай. «Не змагу трымаць пяро цэлы дзень». Скажу шчыра, гэты дракон самая жудасная жывёла, якую я бачыў, але Хагрыд ставіцца да яго так, быццам дракон – пушыстая трусяня. Калі ён мяне ўкусіў, Хагрыд лаяўся, што я яго напалохаў. У акно пастукалі. «Гэта Хедвіг!» – усклікнуў Гары, спяшаючыся упусціць саву. Яна прынесла адказ ад Чарлі. 3 галавы схіліліся над лістом. У акно пастукалі. «Гэта Хедвіг!» – усклікнуў Гары, спяшаючыся упусціць саву. Яна прынесла адказ ад Чарлі. 3 галавы схіліліся над лістом. «Дарагі Рон, як маешся? Дзякуй за ліст. Я буду вельмі рады ўзяць нарвежскага Рыджбека, аднак даставіць яго сюды нялёгка. Мне падаецца самы разумны варыянт перадаць дракона з маімі сябрамі, якія збіраліся прыехаць да мяне на наступным тыдні. Праблема ў тым, каб ніхто не бачыў іх з нелегальным драконам. Ці маглі б вы занесці дракона на самую высокую вежу ў суботу апоўначы? Яны будуць чакаць вас там, каб забраць дракона, пакуль яшчэ цёмна. Дашліце адказ як мага хутчэй, з любоўю, Чарлі». Дзеці пераглянуліся. «У нас ёсць плашч-невідзімка», – сказаў Гары. «Будзе не вельмі цяжка. Мне падаецца, ён досыць вялікі, каб пад ім маглі схавацца 2 з нас разам з Норбертам». Сябры пагадзіліся з ім, бо былі ўжо гатовыя на ўсё, каб пазбавіцца ад Норберта і Малфая. Аднак нечакана ўзнікла праблема. Да наступнай раніцы укушаная рука Рона распухла так, што павялічылася ў 2 разы. Рон сумняваўся, ці варта ісці да мадам Помфры. Раптам яна пазнае укус дракона. Аднак да абеду ў яго не засталося выбару. Месца укусу пазелянела. Магчыма, зубы Норберта былі ядавітыя. У канцы дня Гары і Герміёна пабеглі ў бальнічнае крыло наведаць Рона і ўбачылі яго ў ложку ў жудасным стане. «Гэта не толькі з-за рукі», – прашаптаў ён. «Хоць яна так баліць, што, здаецца, зараз адваліцца. Малфай сказаў мадам Помфры, што хоча пазычыць у мяне кнігу, а сам добра пасмяяўся з мяне. Ён пагражаў расказаць, хто мяне укусіў насамрэч. Я сказаў мадам Помфры, што гэта быў сабака, але не думаю, што яна паверыла. Не трэба было з ім біцца на квідычы. Зараз Малфай нам помсціць». Гары і Герміёна паспрабавалі супакоіць Рона. «У суботу апоўначы ўсё скончыцца», – сказала Герміёна, але гэта не суцешыла Рона. Наадварот, ён рэзка сеў у ложку і пакрыўся ўвесь халодным потам. «У суботу апоўначы», – прахрыпеў ён. «Не, толькі не гэта. Я толькі зараз успомніў. Ліст ад Чарлі ляжаў у той самай кнізе, якую ўзяў Малфай. Ён ужо ведае, што мы збіраемся пазбавіцца ад Норберта». Ні Гары, ні Герміёна не паспелі адказаць. У гэты момант увайшла мадам Помфры і загадала пакінуць хворага. Рону быў неабходны адпачынак. «Позна што-небудзь змяняць», – сказаў Гары Герміёне. «У нас няма часу, каб даслаць Чарлі яшчэ адну саву, і ўвогуле гэта можа быць наш адзіны шанс пазбавіцца ад Норберта. Рызыкнём. У нас ёсць плашч-невідзімка. Малфай не ведае пра гэта». Калі яны прыйшлі да Хагрыда з апошнімі навінамі, і Кол сядзеў ля хаты з перавязаным хвастом. Хагрыд размаўляў з імі праз акно. «Не магу вас упусціць», – выдыхнуў ён.
У Норберта пераходны ўзрост, але я спраўлюся. Калі Хагрыд пачуў пра ліст ад Чарлі, на яго вачах навярнуліся слёзы. Хаця, магчыма, прычына іх была ў тым, што Норберт якраз укусіў яго за нагу. Ух! Нічога, проста бот пракусіў. Гуляе, ён яшчэ маленькі, разумееце. Малеча біла хвастом па сценах хаты, ад чаго дрыжэлі вокны. Гары і Герміёна вярталіся ў замак з адзінай думкай — дачакацца суботы. Калі б яны не хваляваліся з-за таго, што ім трэба зрабіць, яны, магчыма, паспачувалі б Хагрыду ў момант расставання з Норбертам. Ноч была цёмная і пахмурная. Дзеці крыху спазніліся, бо давялося чакаць, пакуль Піўс знікне з вестыбюля, дзе гуляў у тэніс са сцяной. Хагрыд запакаваў Норберта ў вялікую скрыню. «Я там паклаў і пацукоў, і брэндзі, яму хопіць на дарогу», — прыдушана сказаў Хагрыд. «І мішку яго таксама паклаў. Раптам яму стане адзінока». У скрыні нешта затрышчала. Напэўна, мішку адарвалі галаву. «Да пабачэння, Норберт», — усхліпнуў Хагрыд, пакуль Гары з дапамогай Герміёны накрываў пасылку плашчом-невідзімкай. «Мамачка цябе ніколі не забудзе». Як у іх атрымалася данесці скрыню да замка, яны і самі не разумелі. Да поўначы заставалася нешмат часу, а яны ўсё цягнулі Норберта ўверх па мармуровай лесвіцы ў вестыбюлі і далей па цёмных калідорах. Уверх па яшчэ адной лесвіцы і яшчэ адной. Нават кароткі шлях, які паказаў Гары, не вельмі ім дапамог. «Амаль дайшлі», — выдыхнуў Гары, калі яны падышлі да калідора пад самай высокай вежай замка. Нешта мільганула наперадзе, і яны ледзь не выпусцілі скрыню. Забыўшыся, што яны нябачныя, дзеці кінуліся ў змрок і імкнуліся разгледзець два цёмныя сілуэты, адзін з якіх вырываўся з рук другога ў 3 метрах ад іх. Успыхнула лямпа. Прафесор МакГонагал у халаце ў шатландскую клетку і з сетачкай на валасах трымала за вуха Малфая. «Пакаранне!» — закрычала яна. «Мінус 20 балаў са Слізерына! Блукаць тут, сярод ночы! Ды як ты наважыўся? Вы не разумееце, прафесор, сюды павінен прыйсці Гарры Поттер, у яго дракон! Якая несусветная хлусня! Як ты можаш? Хадзем, я павінна дакласці пра цябе прафесору Снейпу, Малфай!» Пасля гэтага здарэння вітыя ўсходы на вяршыню вежы падаліся Гары і Герміёне найлягчэйшай дарогай у свеце. Але плашч-невідзімку яны знялі толькі тады, калі выйшлі на халоднае начное паветра, узрадаваныя, што зноў могуць вольна дыхаць. Ад шчасця Герміёна нават затанцавала. «Малфая пакаралі, я зараз заспяваю». «Не трэба», — параіў Гары. Ціха смеючыся, з Малфая яны чакалі, а Норберт нібы ашалеў у скрыні. Прыкладна праз 10 хвілін з цемры бесшумна выплылі 4 мятлы. Сябры Чарлі аказаліся вясёлай кампаніяй. Яны паказалі Гары і Герміёне рэмені паміж мётламі для транспарціроўкі Норберта. Дружнымі намаганнямі прымацавалі скрыню з драконам, потым Гары і Герміёне паціснулі рукі і са словамі падзякі развіталіся. Нарэшце Норберт узняўся ўверх і паляцеў. Гары і Герміёна ціха спусціліся па вітых сходах, адчуваючы лёгкасць у руках і ў сэрцах. Ніякіх больш драконаў. Малфай пакараны. Што можа сапсаваць іх настрой? Адказ на гэтае пытанне чакаў іх унізе лесвіцы. Як толькі яны выйшлі ў калідор, іх сустрэла фізіяномія Філча. «Так, так, так», — прашаптаў ён. «Вось вы і папаліся». Яны забылі плашч-невідзімку на вежы.
Забаронены лес. Сітуацыя не стала быць горшай. Філч адвёў парушальнікаў у кабінет прафесара МакГонагал на першым паверсе, дзе яны селі і сталі моўчкі чакаць. Герміёна дрыжэла. Прычыны, апраўданні, неверагодныя гісторыі, якія б не тлумачылі іх начное бадзянне, круціліся ў галаве Гары, але кожная новая версія была горшая за папярэднюю. Ён не бачыў, як яны пазбегнуць непрыемнасцей на гэты раз. Іх загналі ў кут. Як жа яны маглі быць такія дурныя і забылі плашч-невідзімку? Нішто не магло апраўдаць іх знаходжанне ні ў ложках, блуканне па школе сярод ночы, не кажучы ўжо пра высачэзную астранамічную вежу, на якой знаходзіцца можна было толькі падчас заняткаў. А калі дадаць яшчэ Норберта і плашч-невідзімку, дык ужо можна збіраць рэчы. Калі Гары думаў, што нічога горш і прыдумаць нельга, ён памыліўся. Хутка з'явілася прафесар МакГонагал і прывяла з сабою Невіла. «Гары!» — усклікнуў Невіл, як толькі ён убачыў іх абодвух. «Я хацеў цябе знайсці і папярэдзіць. Я чуў, што Малфай хваліўся, як зловіць цябе. Ён сказаў, што ў цябе Гары адчайна затрос галавой, каб Невіл замаўчаў, але прафесар МакГонагал гэта заўважыла. Яна навісла над усімі 3 дзецьмі. Выгляд у яе быў такі, што яна ледзь не дыхала агнём, як Норберту і не снілася. «Я ніколі не паверыла б, што нехта з вас адважыцца на падобны ўчынак. Містер Філч сказаў, што вы былі на астранамічнай вежы. Зараз гадзіна ночы. Я патрабую тлумачэнняў». Упершыню Герміёна не магла адказаць на пытанне настаўніка. Яна засяроджана разглядала свае пантофлі, нерухомая, як статуя. «Думаю, я і сама ведаю, што адбылося», — сказала прафесар МакГонагал. «Для гэтага не трэба быць геніем. Вы скармілі Драка Малфою лухту пра дракона, каб ён пакінуў спальню ўначы і трапіў у непрыемнасці. Я ўжо злавіла яго. Мяркую, вам смешна, што і Лангботам таксама пачуў гісторыю і паверыў яе». Гары злавіў погляд Невіла і паспрабаваў знакамі паказаць яму, што гэта няпраўда, бо той аслупянеў і выглядаў пакрыўджаным. Бедны Невіл. Хто-хто, а Гары ведаў, чаго яму каштавала знайсці іх у цемры, каб папярэдзіць. «Неверагодна!» — працягвала прафесар МакГонагал. «4 студэнтаў не ў ложках, і гэта ўсё за адну ноч? Ніколі пра такое не чула. А вы, міс Грэйнджер? Я думала, у вас больш розуму. Што тычыцца вас, містер Поттер, дык я меркавала, што Грыфіндор значыць для вас больш. Вы ўсе 3 атрымаеце пакаранне. Так-так, і вы таксама, містер Лангботтам. Нішто не дае вам права бадзяцца ноччу па школе, асабліва ў гэтыя дні. Гэта вельмі небяспечна. Акрамя таго, я здымаю з Грыфіндора 50 балаў». «50?» — выдыхнуў Гары. «Яны страцяць лідыруючае становішча, якое занялі дзякуючы таму, што ён перамог у матчы па квідычы. 50 з кожнага», — вымавіла прафесар МакГонагал, цяжка выдыхаючы паветра праз доўгі востры нос. «Прафесар, калі ласка, вы не можаце!» «Не вучыце мяне, што я магу, а чаго не магу, Поттер. Вяртайцеся ў ложкі. Вы ўсе. Ніколі раней мне не даводзілася так чырванець за грыфіндорцаў». Яны страцілі 150 балаў. Грыфіндор апынуўся на апошнім месцы. За адну ноч яны знішчылі ўсе шансы свайго каледжа на атрыманне кубка Хогвартса. У Гары ўнутры ўсё апусцілася. Як яны гэта кампенсуюць? Гары не спаў усю ноч. Ён чуў, як Невіл доўга-доўга рыдаў у падушку і не ведаў, чым яго суцешыць.
Ён ведаў, што Невіл, як і ён, з жахам чакаў заўтрашняга дня. Што будзе, калі астатнія грыфіндорцы даведаюцца, што яны нарабілі? Спачатку грыфіндорцы, якія праходзілі наступным ранкам міма гіганцкіх пясочных гадзіннікаў, якія паказвалі колькасць балаў, набраных каледжамі, думалі, што адбылася некая памылка. Куды маглі за ноч падзецца 150 балаў? Потым распаўсюдзілася навіна. Гарры Поттер, знакаміты Гарры Поттер, герой 2 матчаў па квідычы, ён і яшчэ 2 дурных першакурснікаў згубілі балы каледжа. Любімы ўсёй школай Гарры раптам стаў аб'ектам агульнай нянавісці. Нават рэйвенклоўцы і хафлпафцы раззлаваліся на яго, бо так усім хацелася, каб Слізерын страціў кубак школы. Куды б не ішоў Гарры, усе тыкалі на яго пальцам і нават не паніжалі галасы, калі абзывалі. Слізерынцы, наадварот, віталі яго апладысментамі, свісталі і крычалі: «Дзякуй, Поттер, мы табе гэтага не забудзем!» Толькі Рон падтрымліваў сябра. Праз пару тыдняў яны ўсё забудуць. Каледж столькі раз губляў балы з-за Фрэда з Джорджам, а іх усё роўна ўсе любяць. Але ж іх не штрафавалі адразу на 150 балаў, сумна адказаў Гарры. Не, прызнаў Рон. Кампенсаваць страты было позна, але Гарры пакляўся сам сабе не ўтыкаць нос не ў свае справы. Хопіць красціся і шпіёніць. Яму было так сорамна, што ён пайшоў да Вуда і папрасіў выключыць яго з каманды. «Выключыць?» – прагрымеў Вуд. «Якая ад гэтага карысць? Як мы набярэм хоць нейкія балы, калі яшчэ і ў квідыч перастанем выйграваць?» Але і квідыч перастаў прыносіць задавальненне. Ніхто ў камандзе з Гарры не размаўляў падчас трэніровак, а калі гаварылі пра яго, то называлі выключна «лавец». Герміёна і Невіл таксама пакутавалі. Ім дасталося не так, як Гарры, бо яны не былі такія вядомыя, але таксама з імі ніхто не размаўляў. Герміёна стала малаактыўная на занятках, сядзела, апусціўшы галаву, і моўчкі працавала. Гарры амаль радаваўся таму, што набліжаліся іспыты. Падрыхтоўка да іх дапамагала забыць пра напасці. Яны з Ронам і Герміёнай мелі зносіны толькі паміж сабой, займаліся да ночы, імкнуліся запомніць інгрэдыенты ў складаных зёлках, вучылі на памяць заклінанні, завучвалі даты чароўных адкрыццяў і паўстанняў гоблінаў. Недзе за тыдзень да пачатку іспытаў клятва Гарры не ўмешвацца ні ў свае справы падверглася выпрабаванню. Неяк вечарам ён вяртаўся з бібліятэкі і раптам пачуў некае хныканне ў кабінеце далей па калідоры. Падышоўшы бліжэй, ён пачуў голас Сквірала: «Не, толькі не гэта, калі ласка!» Як быццам нехта пагражаў яму, Гарры ступіў бліжэй. «Добра, добра!» – пачуў ён усхліпванне Квірала. Праз секунду Квірл вылецеў з класа, папраўляючы турбан, і знік. Ён быў збялелы, выглядаў так, быццам вось-вось расплачацца. Гарры здалося, што прафесар нават не заўважыў яго. Прафесар хутка знік з поля зроку. Хлопчык пачакаў, пакуль сціхнуць крокі, і зірнуў у клас. Там нікога не было, але дзверы ў іншым канцы пакоя былі прыадчыненыя. На паўдарозе да іх Гарры ўспомніў, што паабяцаў сабе не ўтыкаць нос. У любым выпадку ён паставіў бы тузін філасофскіх камянёў на тое, што гэта Снейп толькі што выйшаў з класа, і з таго, што Гарры толькі што пачуў, Снейп свайго дабіўся. Квірл здаўся урэшце. Гарры вярнуўся ў бібліятэку, дзе Герміёна правярала Рона па астраноміі, і распавёў сябрам, што пачуў.
Значыць, Снейп усё-такі выцягнуў з яго, усклікнуў Рон. Калі Квірл сказаў яму, як зняць заклінанне супраць цёмных сіл, то... Але ж яшчэ застаецца Пушок, нагадала Герміёна. Можа, Снейп і без Хагрыда даведаўся, як абысці сабаку, сказаў Рон, абвёўшы позіркам тысячы кніг вакол іх. Іду ў заклад. Тут ёсць кніжка, у якой напісана, як абысці гіганцкага трохгаловага сабаку. Што нам рабіць, Герміёна? У вачах Рона успыхнулі гарэзлівыя агеньчыкі ў прадчуванні новых прыгод, але Герміёна адказала раней, чым Гары паспеў вымавіць хоць слова. Ісці да Дамблдара. Нам трэба было зрабіць гэта даўным-даўно. Калі мы зноў паспрабуем самастойна нешта зрабіць, нас выключаць з Хогвартса. Але у нас няма доказаў, сказаў Гары. Квірл вельмі напалоханы, каб пацвердзіць нашыя словы. А Снейпу толькі трэба сказаць, што не ведае, якім чынам троль прабраўся ў школу на Хэллоуін, і што ён і блізка не падыходзіў да 3-го паверха. Каму вы думаеце паверыць? Яму або нам? Для Дамблдара не сакрэт, што мы яго ненавідзім. Ён яшчэ падумае, што мы хочам, каб яго звольнілі. Філч не дапаможа нам. Ён прыязна ставіцца да Снейпа. І ўвогуле, для яго чым больш вучняў выключаць, тым лепш. І не забывайце, што па ідэі мы нічога не ведаем ні пра камень, ні пра Пушка. Трэба многа патлумачыць. Гэтыя словы упэўнілі Герміёну, але не Рона. Калі мы трохі высветлім становішча? Не, рашуча сказаў Гары. Мы ўжо давысвятляліся. Ён прысунуў бліжэй да сябе карту Юпітера і пачаў завучваць назвы яго месяцаў. Наступнай раніцай за сняданкам Гары, Герміёна і Невіл атрымалі запіскі з аднолькавым зместам. Вашае пакаранне адбудзецца сёння ў 11 гадзін вечара. Містер Філч будзе чакаць вас у холе. Прафесор МакГонагал. За хваляванне пра згубленыя балы Гары і забыўся, што іх чакае пакаранне. Ён чакаў, што зараз Герміёна пачне скардзіцца, маўляў, цэлая ноч для заняткаў прападзе дарэмна, але яна не вымавіла ні слова. Як і Гары, яна лічыла пакаранне справядлівым. У 11 вечара яны развіталіся з Роном у гасціннай Грыфіндора і, прыхапіўшы Невіла, спусціліся ў хол. Філч быў ужо там, як і Малфой. Гары зусім забыў, што Малфой таксама атрымаў пакаранне. «Ідзіце за мной», — сказаў Філч, запаліў лямпу і вывеў дзяцей з замка. «Іду ў заклад, што зараз вы двойчы падумаеце, перш чым зноў парушыць школьныя правілы, га?» Ён злосна скасаварыў вочы. «Так, цяжкая праца і боль — вось лепшыя настаўнікі, на маю думку. Шкада, што адмянілі ранейшую сістэму пакаранняў. Падвесіць бы вас за запясці да столі на пару дзянькоў. У мяне і ланцугі захаваліся, я іх трымаю ў парадку, змазваю маслам, раптам зноў спатрэбіцца. Добра, хадзем. І не спрабуйце ўцячы, будзе толькі горш». Яны пайшлі праз цёмны двор. Невіл шморгаў носам. Гары думаў, якое ж пакаранне іх чакае. Пэўна, нешта сапраўды страшнае, інакш Філч не быў бы такі задаволены. Месяц свяціў ярка, але з-за аблокаў, што набягалі на яго, час ад часу маленькая працэсія знікала ў цемры. Наперадзе Гары бачыў святло з вокнаў хаціны Хагрыда. Потым яны пачулі аддалены крык. «Гэта ты, Філч? Давай хутчэй, трэба пачынаць!» Сэрца Гары падскочыла ад радасці. Калі яны будуць працаваць з Хагрыдам, усё не так дрэнна. Гэта думка, мабыць, адбілася ў яго на твары, бо Філч працадзіў. «Ты, мабыць, думаеш, што вы будзеце добра бавіць час з гэтым няўклюдам? Падумай яшчэ раз, хлопец. Вы пойдзеце ў лес, і я вельмі памылюся, калі вы ўсе вернецеся цэлымі і здаровымі». Тут Невіл ціха застагнаў, а Малфой спыніўся як укопаны. «У лес?» — перапытаў ён не так упэўнены, як заўсёды. «Нам туды ўначы нельга, там усякія гэтыя пярэвратні».
Невіл учапіўся ў рукаў мантыі Гары і выдаў прыдушаны хрып. «А гэта ўжо вашыя праблемы», — адказаў Філч, і яго голас трэснуў ад радасці. Трэба было думаць пра пярэваратняў, перш чым трапляць у непрыемнасці. Насустрач ім з цемры шырокімі крокамі выйшаў Хагрыд. Па пятах за ім бег і Кол. Хагрыд нёс у руках вялікі арбалет, а праз плячо яго вісеў калчан са стрэламі. «Ну, нарэшце», — сказаў ён. «Чакаю ўжо, мабыць, з паўгадзіны. Гара, Герміёна, вы ў парадку?» «Не трэба ім спачуваць, Хагрыд», — ледзяным тонам зазначыў Філч. «Яны тут для пакарання, а не для сяброўскай гутаркі». «Таму вы і спазніліся?» — нахмурыўся Хагрыд. «Мараль чытаў. Не твой гэта клопат. Зарабіў сваю справу. Далей я сам іх павяду». «Вярнуся на світанні», — адказаў Філч. «Затым, што ад іх застанецца». Зларадна дадаў ён, павярнуўся і пайшоў назад у замак. Яго лямпа таксама паскакала прэч у цемру. Малфай звярнуўся да Хагрыда. «Я не пайду ў лес», — заявіў ён, а Гары з задавальненнем пачуў у голасе невялікую паніку. «Пойдзеш, калі хочаш застацца ў Хогварце», — жорстка адказаў Хагрыд. «Умей адказваць за свае ўчынкі». «Хадзіць у лес? Справа персанала, а не вучняў. Я думаў, нас прымусіць што-небудзь перапісваць. Ды калі б мой бацька ведаў, ён бы...» «Ведаеш, такі ў нас тут парадак у Хогварце», — гыркнуў Хагрыд. «Скажыце на літасць перапісваць. Якая ад гэтага карысць? Прыйдзецца зрабіць што-небудзь карыснае. Або прэч адсюль. Калі твайму бацьку больш даспадобы, каб цябе выключылі, дык ідзі назад і збірай рэчы. Усвядоміў? Давай». Малфай не зварухнуўся. Ён гневна паглядзеў Хагрыду ў твар, але вельмі хутка апусціў вочы. «Ну вось», — сказаў Хагрыд, — «зараз слухайце. Тое, што мы сёння будзем рабіць, вельмі небяспечна. Я не хачу, каб вы рызыкавалі жыццямі. Падыдзіце сюды». Ён падвёў іх да самага ўскрайку лесу і, узняўшы лямпу вышэй, асвяціў вузкую крывую сцяжынку, якая знікала ў цемры. Лёгкі ветрык паварушыў іх валасы, калі яны зірнулі ў лес. «Глядзіце», — сказаў Хагрыд, — «бачыце, на зямлі? Свеціцца. Срэбная такая. Гэта кроў аднарога. Ён недзе тут і сур'ёзна паранены. Другі раз за тыдзень. У мінулую сераду знайшоў аднаго мёртвага. Зараз нам трэба пастарацца адшукаць небараку. Можа, атрымаецца выратаваць». «А калі яно знойдзе нас першым?» — спытаў Малфай, не ў сілах скаваць страх. «Тут у лесе няма нічога такога, што магло б нашкодзіць вам, калі будзеце трымацца мяне або і Кола», — супакоіў Хагрыд. «І не сыходзьце са сцяжынкі. Так, дзелімся на дзве групы і ідзём па следзе ў розныя бакі. Тут кроў паўсюль. Ён недзе недалёка, круціцца з учарашняга дня, па меншай меры». «Я пайду з Колам», — хутка заявіў Малфай, гледзячы на доўгія зубы сабакі. «Добра», — пагадзіўся Хагрыд, — «толькі папярэджваю, ён баязлівец. Значыць, Гары і Герміёна ідуць са мной, а Драка і Невіл з Колам. Той, хто знойдзе аднарога, пускае зялёныя іскры. Дамовіліся? Дастаньце палачкі і патрэніруйцеся». «О, вось так, малайчынкі. А калі некаму спатрэбіцца дапамога, хай пускае чырвоныя, мы яго адшукаем. Будьце асцярожныя. Пайшлі». Лес быў чорны і маўклівы. Сцежка вяла іх углыб, а потым раздваілася. Гары, Герміёна і Хагрыд пайшлі налева, а Малфай, Невіл і Кол направа. Ішлі яны моўчкі, гледзячы пад ногі. Тут і там, у месяцовым святле, якое прабівалася скрозь галіны дрэў, зіхацелі серабрыста-блакітныя плямы крыві аднарога на апалым лісці. Гары заўважыў, што Хагрыд занепакоіўся. А можа, пярэварцень забіць аднарогаў? «Ён не такі хуткі», — адказаў Хагрыд. «Аднарога злавіць складана, у іх магутная чароўная сіла. Я ніколі раней не бачыў параненага аднарога». Яны мінулі заімшэлы пень. Гары пачуў, як недзе цячэ вада, пэўна, непадалёк ёсць ручай.
На звілістай сцежцы перыядычна трапляліся плямы крыві аднарога. «Ты як, Герміёна?» – прашаптаў Хагрид. «Не хвалюйся. Ён не мог зайсці далёка, бо цяжка паранены. А значыць, мы зможам яго...» «Хавайцеся за дрэва!» Хагрид схапіў Гары і Герміёну і паставіў іх пад магутны дуб далей ад сцежкі. Ён выцягнуў стралу, уставіў яе ў арбалет і ўзняў зброю, у любую секунду гатовы стрэліць. Усе трое прыслухаліся. Шамацела сухое лісце, і нешта валачылася па ім, падобнае да доўгай мантыі. Хагрид скасавурыў вочы, узіраючыся ў цемру, але праз некалькі секунд гук сціх. «Так і ведаў», – прамармытаў Хагрид. «Ёсць тут нешта, чаго быць тут не павінна». Хагрид сядзеў у крэсле перад домам. Яго штаны і рукавы былі падкасаныя, ён лузаў гарох у вялізную міску. «Прывітанне», – усміхнуўся ён. «Іспыты здалі? Можа, гарбаты?» «Так, калі ласка», – папрасіў Рон, але Гары перабіў яго. «Не, мы спяшаемся. Хагрид, мне трэба ў цябе нешта спытаць. Памятаеш ту ноч, калі ты выйграў Норберта ў карты? Як выглядаў той незнаёмец?» «А я пачым ведаю», – кінуў Хагрид. Ён плашча не здымаў. Хагрид убачыў 3 ашаломленыя твары і прыўзняў бровы. «А што тут такога? У галаве вепрука заўсёды хапае дзіўнага народу. Гэта ж пап у вёсцы. Можа, ён нелегальны гандляр драконамі? Твару я не бачыў, ён не зняў капюшон». Гары апусціўся на зямлю побач з міскай з гарохам. «Пра што ты з ім гаварыў, Хагрид? Ты згадваў Хогвартс?» «Можа, і згадваў», – Хагрид нахмурыўся, успамінаючы. «Ага. Ён спытаў, чым я займаюся, ну, я сказаў, што ключнік. Ён спытаў, якіх жывёл мне даводзілася даглядаць. Ну, я назваў, потым распавёў, як заўсёды хацеў дракона, а потым, ну, недобра памятаю, бо ён усё купляў мне пітво. Так, ага. А потым ён сказаў, што ў яго ёсць яйка дракона і прапанаваў згуляць на яго ў карты. Але ён хацеў упэўніцца, што я змагу з драконам справіцца. Не хацеў, каб яно трапіла да абы каго. Ну, тады я і сказаў, што пасля пушка мне ніякі дракон не страшны». «А ён зацікавіўся пушком?» – спытаў Гары, імкнучыся, каб голас гучаў спакойна. «Ну, так, колькі трохгаловых сабак ты бачыў каля Хогвартса? Ну, я і сказаў, пушок проста ластаўка, калі ведаеш, як яго супакоіць. Сыграў яму, і ён тут жа засынае». Хагрид раптам спалохаўся. «Я не павінен быў вам гэта гаварыць», – выпаліў ён. «Забудьце ўсё, вы куды?» Гары, Рон і Герміёна загаварылі толькі, калі спыніліся ў холе, які ў параўнанні з сонечным дваром падаўся ім змрочны і халодны. «Трэба ісці да Дамблдара», – вырашыў Гары. Хагрид распавёў незнаёмцу, як прайсці міма пушка, а незнаёмцам у плашчы быў альбо Снейп, альбо Волдеморт. Напэўна, гэта было лёгка, улічваючы тое, што ён напаіў Хагріда. Спадзяюся, Дамблдар нам паверыць. Фірэнцый можа пацвердзіць, калі Бэйн яго не спыніць. Дзе кабінет Дамблдара? Яны агледзеліся, нібы чакалі ўбачыць указальнік у патрэбным напрамку. Ім ніколі не гаварылі, дзе жыве Дамблдар, і яны ніколі не чулі, каб некага адпраўлялі да дырэктара. «Нам толькі трэба...» – пачаў Гары, але ў холе раптам прагрымеў голас. «Што вы тут робіце?» Гэта была прафесар МакГонагал, якая несла вялізны стос кніг. «Мы хочам убачыць прафесара Дамблдара», – сказала Герміёна даволі адважна, як здалося Гары і Рону. «Прафесара Дамблдара?» – падазрона перапытала прафесар МакГонагал. «Навошта?» Гары нервова праглынуў. Што ж адказаць? «Гэта сакрэт», – сказаў ён, але адразу пашкадаваў, бо ноздры прафесара МакГонагал гневна раздуліся.
Прафесор Дамблдор адбыў 10 хвілін таму, холодна сказала яна. Ён атрымаў тэрміновую саву з міністэрства магіі, і ён неадкладна вылецеў у Лондан. Адбыў? Усклікнуў Гары ў роспачы. Зараз! Прафесор Дамблдор вялікі чараўнік, Поттер, і ў яго шмат тэрміновых спраў. Але гэта важна. Тое, што вы хочаце сказаць, Поттер, важней за міністэрства магіі? Паслухайце, пачаў Гары, адкінуўшы перасцярогі. Прафесор, гэта тычыцца філасофскага каменя. Невядома, чаго прафесор МакГонагал чакала, але гэта дакладна было не тое. Кнігі выпалі ў яе з рук, і яна нават не стала падымаць іх. Адкуль вы ведаеце? Хутка і нескладана вымавіла яна. Прафесор, здаецца, я ведаю, што нехта хоча выкрасці камень. Мне неабходна пагаварыць з прафесорам Дамблдорам. У яе пільным поглядзе выразна чыталіся ўзрушэнне і недавер. Прафесор Дамблдор вернецца заўтра, сказала яна нарэшце. Я не ведаю, як вы даведаліся пра камень, але можаце быць упэўненыя, ніхто не можа яго скрасці. Ён занадта добра ахоўваецца. Але прафесор Поттер, я ведаю, што кажу, адрэзала яна, нахілілася і сабрала кнігі. Прапаную вам вярнуцца на двор і пагрэцца на сонейку. Але дзеці не паслухаліся. Гэта адбудзецца сёння, загаварыў Гары, як толькі упэўніўся, што прафесор МакГонагал яго не чуе. Снейп сёння ўначы выкарыстае люк. Ён ужо ведае ўсё, што трэба, да таго ж сёння Дамблдор яму не перашкодзіць. Гэта ён даслаў запіску, я ўпэўнены, іду ў заклад, што ў міністэрстве магіі вельмі здзівяцца, калі ўбачаць Дамблдора. Але што мы можам? Герміёна ахнула, Гары і Рон абярнуліся. За імі стаяў Снейп. «Добрый дзень», — сказаў ён спакойна. Дзеці ўтаропіліся на яго. «Вам не варта знаходзіцца ў памяшканні ў такі цудоўны дзень». Дзіўная, крывая усмешка з'явілася ў яго на твары. «Мы хацелі», — пачаў Гары, не ведаючы, што сказаць далей. «Будьце асцярожныя», — папярэдзіў Снейп. «Калі вы будзеце тут ацірацца, то людзі могуць падумаць, што вы нешта задумалі. А Грыфіндор не можа сабе дазволіць згубіць яшчэ балы. Ці не так?» Гары ўспыхнуў. Яны павярнуліся да выхаду, але Снейп затрымаў іх яшчэ. «Асцярожна, Поттер, яшчэ адно начное бадзянне, і я асабіста прасачу за тым, каб вас выключылі. Усяго добрага». І Снейп пакрочыў у настаўніцкую. Апынуўшыся на каменных прыступках, Гары звярнуўся да астатніх. «Так, што нам трэба рабіць?» — настойліва зашаптаў ён. «Адзін з нас павінен сачыць за Снейпам, пачакаць каля настаўніцкай, і калі ён выйдзе, пайсці за ім. Герміёна, у цябе гэта атрымаецца лепш». «Чаму ў мяне? Гэта ж відавочна», — растлумачыў Рон. «Ты можаш рабіць выгляд, што чакаеш прафесора Флітвіка». Ён загаварыў пісклявым голасам. «Ах, прафесор Флітвік, я так хвалююся, мне здаецца, я адказала няправільна на пытанне 146. «Змоўкні», — раззлавалася Герміёна, але пагадзілася пайсці сачыць за Снейпам. «А мы будзем дзяжурыць ля калідора на 3-м паверсе», — сказаў Гары Рону. «Хадзем». Але гэта частка плана не спрацавала. Ледзь яны падышлі да дзвярэй, якія аддзялялі Пушка ад астатняй школы, як з'явілася прафесор МакГонагал, і на гэты раз яна выйшла з сябе. «Мяркую, вы думаеце, што мінуць вас цяжэй, чым мноства заклінанняў?» — узвілася яна. «Хопіць займацца глупствамі! Калі я толькі даведаюся, што нехта з вас зноў апынуўся побач, я зніму яшчэ 50 балаў з Грыфіндора. Так, Уізлі, з майго ўласнага каледжа!» Хлопчыкі папляліся ў агульную гасцінную. Гары толькі паспеў сказаць: «Прынамсі, Герміёна будзе ведаць, дзе Снейп», як адхіліўся партрэт поўнай дамы, і ўвайшла Герміёна. «Гары, прабач», — загаласіла яна.
Снейп выйшаў і спытаў, што я тут раблю, а я сказала, чакаю Флітвіка. Тады ён паклікаў Флітвіка, і я толькі што ад яго вырвалася і не ведаю, куды пайшоў Снейп. Ну што ж, вось і ўсё, разгубіўся Гары. Сябры моўчкі глядзелі на яго. Ён быў бледны, вочы ліхаманкава блішчэлі. Я пайду і паспрабую выкрасці камень першы. Ты з глузду з'ехаў, усклікнуў Рон. «Ні ў якім разе», — сказала Герміёна. «Пасля таго, што сказалі Снейп і МакГонагал, цябе выключаць». «Ну і што?» — закрычаў Гары. «Вы што, не разумееце? Калі Снейп здабудзе камень, Валдэморт вернецца. Вы што, не чулі пра тыя часы, калі ён спрабаваў захапіць уладу? Не будзе ніякага Хогвартса, адкуль будуць выключаць. Ён яго зраўняе з зямлёй або ператворыць у школу чорных мастацтваў. Страчаныя балы больш не маюць значэння, ці не разумееце вы? Ці вы лічыце, што калі Грыфіндор атрымае кубак, ён пашкадуе вас або вашых родных? Калі мяне зловяць раней, чым я здабуду камень, значыць, адпраўлюся назад да Дурслі і буду чакаць, пакуль мяне там знойдзе Валдэморт. Значыць, памру раней, чым мог, толькі і ўсяго. Бо я ніколі не перайду на бок сіл зла. Сёння ўначы я пайду праз люк, і нішто, што вы скажаце, не спыніць мяне. Валдэморт забіў маіх бацькоў, памятаеце?» Яго вочы блішчэлі. «Ты маеш рацыю, Гары», — ціха сказала Герміёна. «Вазьму плашч-невідзімку», — вырашыў Гары. «Добра, што мне яго вярнулі». «А ці зможам мы пад ім утрох схавацца?» — спытаў Рон. «Утрох? А ты што думаў, мы цябе аднаго адпусцім?» «Безумоўна, не», — ажывілась Герміёна. «Як ты збіраешся здабыць камень без нас? Я пайду, прагляжу мае кнігі, там можа сустрэцца што-небудзь карыснае. Але калі нас зловяць, вас таксама выключаць». «Мяне, можа, і не», — змрочна вымавіла Герміёна. «Флітвік сказаў па сакрэце, што я па яго прадмеце атрымала 112%. Яны не выкінуць мяне так проста». Пасля вячэры сябры сядзелі як на іголках у крэслах агульнай гасцінай. Ніхто іх не турбаваў. Грыфіндорцам не было чаго сказаць Гары. Сёння ён упершыню з-за гэтага не расстроіўся. Герміёна бегла гартала канспекты, спадзяючыся выпадкова сустрэць чараўніцтва, якое ім неўзабаве давядзецца пераадолець. Рон і Гары амаль не размаўлялі, абдумвалі тое, што іх чакала наперадзе. Паступова пакой пусцеў. Грыфіндорцы разыходзіліся спаць. «Нясі плашч-невідзімку», — прамармытаў Рон пасля таго, як апошнім, пацягваючыся і пазяхаючы, выйшаў Лі Джордан. Гары ўзбег па лесвіцы ў няасветленую спальню. Ён дастаў плашч, і тут яму на вочы трапіла флейта, падораная Хагрыдам на каляды. Гары паклаў і яе ў кішэню, каб усыпіць пушка. Яму не хацелася сёння спяваць. І паспяшаўся назад у гасцінную. «Давайце апранем плашч і паглядзім, ці схавае ён нас усіх утраіх. А то калі Філч убачыць, што па калідоры сама па сабе ідзе нага...» «Што вы тут робіце?» — спытаў голас з кута. З-за крэсла з'явіўся Невіл з заціснутым у руцэ трэварам, свабодалюбівай жабай. «Нічога, Невіл, нічога», — сказаў Гары, ліхаманкава хаваючы плашч за спіну. Невіл уважліва паглядзеў на іх вінаватыя твары. «Вы зноў збіраецеся бадзяцца ноччу?» — усклікнуў ён. «Не-не-не-не-не», — запаўніла яго Герміёна. «Нічога падобнага. А чаму ты не ідзеш спаць, Невіл?» Гары хутка зірнуў на высокі падлогавы гадзіннік ля дзвярэй. Яны не маглі сабе дазволіць губляць час. Можа быць, ужо ў гэтую самую хвіліну Снейп іграе для пушка, каб той заснуў. «Вам нельга выходзіць», — сказаў Невіл. «Вас зноў словяць, і ў Грыфіндора будзе яшчэ больш праблем». «Ты не разумееш», — сказаў Гары. «Гэта важна».
Невил, аднак, быў поўны рашучасці пайсці на адчайныя меры. «Я вас не выпушчу», — заявіў ён і загарадзіў сабой дзірку з партрэтам. «Я буду біцца». «Невил», — узарваўся Рон, — «адыдзі ад партрэта і не будь ідыётам». «Не называй мяне ідыётам!» — крикнул Невил. «Я лічу, што вы парушылі ўжо досыць правіл, і ты сам сказаў, што я павінен змагацца». «Так, але толькі не з намі!» — раздражнёна сказаў Рон. «Невил, ты не ведаеш, што робіш». Ён зрабіў крок да Невіла, і той выпусціў Трэвара, які паскакаў прэч. «Ну, давай, стукні мяне!» Невил узняў кулакі. «Я гатовы!» Гары звярнуўся да Герміёны. «Зрабі што-небудзь!» — у адчаі папрасіў ён. Герміёна ступіла наперад. «Невил», — сказала яна, — «мне вельмі, вельмі шкада». Яна ўзняла чароўную палачку. «Петрифікус таталус!» — ускрикнула Герміёна, паказваючы на Невіла. Рукі Невіла прыклеіліся да бакоў. Ногі прыгнуліся адна да адной. Усё яго цела стала нерухомае. Ён пахіснуўся на месцы і затым, як дошка, зваліўся на падлогу тварам уніз. Герміёна падбегла і перавярнула яго. Сківіцы Невіла былі сціснутыя. Ён не мог размаўляць, толькі вочы круціліся, гледзячы на сяброў у жаху. «Што ты з ім зрабіла?» — прашаптаў Гары. «Поўная паралізацыя цела», — няшчасным голасам вымавіла Герміёна. «Ох, Невіл, мне так шкада». «Мы павінны ісці, Невіл, тлумачыць няма калі», — сказаў Гары. «Ты зразумееш пазней, Невіл», — сказаў Рон, пераступіўшы яго. Пакінуць нерухомага Невіла на падлозе падалося не вельмі добрым знакам. У іх нервовым стане кожны цень здаваўся філчам, кожнае далёкае дыханне ветра піўзам, які нясецца на іх. Дайшоўшы да першай лесвіцы, яны заўважылі місіс Норрыс, якая кралася наверх. «Мо пнуць яе толькі разок», — шапнуў Рон на вуха Гары, але той пакруціў галавой. Калі яны асцярожна абмінулі місіс Норрыс, яна павярнула да іх свае вочы-ліхтары, але нічога не зрабіла. Больш ім ніхто не сустрэўся, пакуль яны не дайшлі да лесвіцы на 3-й паверх. Над прыступкамі ў сярэдзіне пралёта у паветры боўтаўся Піўс. Ён выцягваў дывановую дарожку, каб людзі спатыкаліся. «Хто тут?» — раптам спытаў Піўс, калі дзеці параўняліся з ім. Ён звузіў зласлівыя чорныя вочкі. «Хоць і не бачу, а ведаю, што ты тут. Ты вампірчык? Або прывід? Або вучань?» Ён узняўся вышэй і паплыў, скасавурыўшы вочы ў бок. «Паклічу лепш я Філча, а тое распоўзалася тут усякае нябачнае». Гары прыйшла ў галаву нечаканая ідэя. «Піўс!» — хрыпла сказаў ён. «Крывавы барон мае падставы быць нябачным». Ад жаху Піўс ледзь не зваліўся на падлогу, але своечасова схамянуўся і завіс у паўметры над лесвіцай. «Прашу прабачэння, вашая крывавасць, містер барон, сэр», — стаў падлабуньвацца полтергейст. Не пазнаў, не бачыў, вядома, не бачу, бо вы ж нябачныя, прабачце старому Піўзу, яго дурны жарт, сэр». «У мяне тут справа, Піўс», — прахрыпеў Гары. «Трымайся далей ад гэтага месца сёння ўначы». «Зразумела, сэр, вядома, сэр», — паабяцаў Піўс, узняўшыся ў паветра. «Спадзяюся, ваша справа пройдзе удала, барон. Не буду вас турбаваць». І ён даў драпака. «Геніяльна, Гары», — шапнуў Рон. Праз некалькі секунд яны стаялі перад уваходам у калідор на 3-м паверсе. Дзверы былі прыадчыненыя. «Што ж, так яно і ёсць», — ціха сказаў Гары. «Снейп ужо прайшоў пушка». Падавалася, толькі ўбачыўшы адчыненыя дзверы, яны ўпершыню задумаліся над тым, што іх чакае. Пад плашчом Гары звярнуўся да астатніх. «Калі вы хочаце вярнуцца, я не буду асуджаць вас», — сказаў ён. «Можаце ўзяць плашч.
Мне ён зараз не патрэбны. Не дуры, сказаў Рон. Мы идем с тобой, сказала Герміёна. Гары адчыніў дзверы. Як толькі яны рыпнулі, да дзяцей данесліся нізкія раскаты гыркання. Усе тры сабачыя насы шалёна прынюхаліся да іх, хоць сабака і не бачыў іх. «Што гэта ў яго каля лап?» – прашаптала Герміёна. «Падобна да арфы», – адказаў Рон. «Пэўна, Снейп пакінуў яе тут». «Сабака, мабыць, прачынаецца, як толькі перастаеш іграць», – сказаў Гары. «Ну што, пачнем?» Ён паднёс флейту Хагрыда да вуснаў і падзьмуў. Гэтыя гукі цяжка было назваць мелодыяй, але з першай жа ноты вочы жывёліны сталі заплюшчвацца. Гары дзьмуў без перастанку. Паступова гырканне сцішылася, лапы сабакі захісталіся, ён упаў на калені і нарэшце плюхнуўся на зямлю. «Не спыняйся», – папярэдзіў Рон, калі яны асцярожна выслізнулі з-пад плашча і на дыбачках падкраліся да дзвярэй у падлозе. Па меры набліжэння да трох гіганцкіх галоў яны ўсё мацней адчувалі гарачае і зусім непрыемнае сабачае дыханне. «Я думаю, мы зможам адчыніць люк», – сказаў Рон, зірнуўшы над галавой сабакі. «Хочаш пайсці першай, Герміёна?» «Не, не хачу». «Добра». Рон сціснуў зубы і асцярожна пераступіў праз сабачыя лапы. Затым нахіліўся і пацягнуў за кальцо, умайстраванае ў дзверы. Яны падскочылі і адчыніліся. «Што там?» – усхвалявана спытала Герміёна. «Нічога, усё чорнае, ніякай лесвіцы. Давядзецца скакаць». Гары, які старанна іграў на флейце, памахаў Рону, каб прыцягнуць яго ўвагу, і паказаў на сябе. «Ты хочаш пайсці першым? Упэўнены?» – спытаў Рон. «Я не ведаю, якая там глыбіня. Перадай флейту Герміёне, каб сабака не пачынаўся». Гары аддаў флейту. Падчас секунднай паўзы сабака загыркаў і заварушыўся, але як толькі Герміёна пачала іграць, зноў глыбока заснуў. Гары перабраўся праз сабаку і зазірнуў тунэль пад люкам. Ніякіх прыкмет дна. Трымаючыся за край, Гары пачаў асцярожна апускацца ўніз, пакуль не павіс на кончыках пальцаў. Тады ён паглядзеў на Рона і сказаў: «Калі са мной нешта здарыцца, не спускайцеся ўслед. Ідзіце прама ў савятню і адпраўце Хедвіг да Дамблдара, добра?» «Добра», – паабяцаў Рон. «Тады убачымся праз хвіліну. Я спадзяюся». І Гары адпусціў рукі. Холоднае, вільготнае паветра абдзьмувала яго, калі ён падаў усё ніжэй, ніжэй, ніжэй. І нарэшце плюх! З глухім шумам ён прызямліўся на нешта мяккае. Ён сеў і памацаў вакол. Вочы яго яшчэ не прывыклі да цемры. Падаецца, ён сядзеў на нейкай расліне. «Парадак!» – крыкнуў ён уверх. Люк адсюль здаваўся памерам з паштовую марку. «Тут мякка! Скачыце!» Рон так і зрабіў. Ён прызямліўся, расцягнуўшыся побач з Гары. «Што гэта за штука?» – былі яго першыя словы. «Не ведаю, некая расліна, напэўна, каб было мякчэй». Удалечыні змоўкла музыка. Пачуўся гучны брэх, але Герміёна ўжо скокнула. Яна прызямлілася з іншага боку ад Гары. «Мы, напэўна, на глыбіні некалькіх кіламетраў пад школай», – сказала яна. «Як удала, што тут гэта расліна», – адгукнуўся Рон. «Удала?» –
завяшчала Герміёна. «Да вы паглядзіце на сябе!» Яна ўскочыла і пачала прарывацца да сцяны. Ёй прыйшлося нялёгка, таму што ў тое самае імгненне, як яна прызямлілася, вусікі расліны, як змеі, пачалі абвіваць яе ногі. Што ж тычыцца Гары і Рона, дык яны і не заўважылі, як іх ногі ўжо былі моцна звязаныя. Герміёне ўдалося вызваліцца раней, чым расліна паспела як след учапіцца за яе. І зараз яна з жахам глядзела, як хлопчыкі ваююць з ліянамі, аддзіраючы іх ад сябе. Але чым больш яны расцягвалі, тым мацней і хутчэй расліна аплятала іх. «Не варушыцеся», — загадала Герміёна. «Я ведаю, што гэта такое. Гэта капкан д'ябла». «Якое шчасце, што мы цяпер ведаем, як гэта называецца. Гэта нам вельмі дапамагло», — прабурчаў Рон і адхіліўся назад, каб расліна не абвілася вакол шыі. «Ціха, я спрабую ўспомніць, як яго забіць», — прыкрыкнула Герміёна. «Тады спяшайся, я не магу дыхаць», — задыхаючыся ўсклікнуў Гары, аддзіраючы вусікі ад грудзей. «Капкан д'ябла, што ж казала прафесар Спраут. Ён любіць цемру і вільгаць». «Дык запалі агонь!» — прахрыпеў Гары. «Так, вядома, але тут няма дроў», — усклікнула Герміёна, заламіўшы рукі. «Ты з глузду з'ехала!» — лямантаваў Рон. «Ведьма ты, ці не?» «О, так!» — узрадавалася Герміёна. Секанула палачкай, памахала ёю, пашаптала нешта, і з палачкі вылецела тое самае блакітнае полымя, якім падпальвала Снейпа. Праз некалькі секунд хлопчыкі адчулі, што вусікі аслабілі хватку і папаўзлі далей ад цяпла і святла. Капкан д'ябла, выгінаючыся, паступова адпускаў іх, і яны змаглі вызваліцца. «Ой, як добра, што ты была уважлівая на гербалогіі, Герміёна!» Гары ўстаў побач з ёй для сцяны і сцёр пот з лба. «Ага», — сказаў Рон, — «і як добра, што Гары згубіў галаву ў цяжкую хвіліну». «Няма дроў, скажыце, калі ласка, сюды!» Гары паказаў на каменны тунэль, які, уласна, быў адзінай дарогай наперад. «Сюды!» — Гары паказаў на каменны тунэль, які, уласна, быў адзінай дарогай наперад. Акрамя сваіх крокаў, яны чулі толькі, як на падлогу сцякалі з вільготных сцен і ціха падалі кроплі вады. Тунэль вёў уніз, і Гары ўзгадаў Грынгац. Сэрца яго непрыемна стукнула, калі ён успомніў, што чароўны банк быццам бы ахоўваюць драконы. Калі ім сустрэнецца дракон, дарослы дракон, ім і Норберта было дастаткова. «Чуеш?» — шапнуў Рон. Гары прыслухаўся. Спераду і зверху быццам даносіўся шоргат і звон. «Думаеш, гэта прывід?» «Не ведаю, больш падобна да шоргату крылаў. Там святлей, я бачу, нешта рухаецца». Яны выйшлі з тунэля і ўбачылі ярка асветленую залу з высокім скляпеннем. У ёй было поўна маленькіх бліскучых птушачак, якія пырхалі і выпісвалі піруэты. У процілеглым баку залы былі цяжкія дубовыя дзверы. «Як думаеш, яны нападуць, калі мы пройдзем праз залу?» — спытаў Рон. «Магчыма», — адказаў Гары. «На выгляд яны бяспечныя, але, думаю, калі накінуцца ўсе разам... Што ж, выбару ўсё роўна няма. Я пабег». Глыбока ўдыхнуўшы і закрыўшы твар рукамі, Гары стралой паляцеў праз залу. Ён чакаў, што ў яго вось-вось усадзяцца вострыя клювы, а лапы парвуць на шматкі, але нічога не адбылося. Ён дабраўся да дзвярэй, яго не кранулі. Пацягнуў за ручку, але дзверы былі зачыненыя. Яго спадарожнікі рушылі ўслед за ім. Яны з сілай цягнулі і пхалі дзверы, але тыя не рухаліся з месца, нават калі Герміёна паспрабавала алахамору. «І што цяпер?» — спытаў Рон. «Гэтыя птушкі, яны не могуць быць тут для аздаблення», — задумалася Герміёна.
Яны стаялі і глядзелі, як птушкі, пабліскваючы, лунаюць у іх над галовамі. Пабліскваючы. «Гэта не птушкі!» – раптам усклікнуў Гары. «Гэта ключы, ключы з крыламі, зірніце пільна!» Такім чынам, гэта значыць, ён агледзеў вакол, пакуль яго сябры жмурыліся, задраўшы галовы на стаю ключоў. «Ёсць! Глядзіце, мётлы! Мы павінны злавіць ключ ад гэтых дзвярэй. Але ключоў сотні!» Рон агледзеў замок. «Нам патрэбны вялікі, старамодны ключ, хутчэй за ўсё срэбны, такі як ручка». Кожны схапіў па мятле, узняўся ў паветра і ўзляцеў у самы цэнтр стаі. Яны хапалі проста і знянацку, але зачараваныя ключы кідаліся прэч і ныралі так хутка, што злавіць іх было амаль немагчыма. І ўсё ж Гары нездарма быў самы малады лавец за апошняе стагоддзе. Ён спрытна заўважаў тое, чаго іншыя не бачылі. Праз хвіліну, пасля таго, як ён зліўся з вірам рознакаляровых пёраў, ён угледзеў масіўны срэбны ключ з памятым крылом, як быццам нядаўна яго ўжо злавілі і запіхнулі ў замочную шчыліну. «Вось ён!» – закрычаў Гары. «Вось той, вялікі! Там, не, вунь там, з ярка-блакітнымі крыламі! Пёры змятыя на бок!» Рон панёсся ў напрамку, які паказаў Гары, урэзаўся ў столь і ледзь не зваліўся з мятлы. «Акружайце яго!» – крыкнуў Гары, не зводзячы вачэй з ключа з пашкоджаным крылом. «Рон, заходзь зверху! Герміёна, заставайся ўнізе і не пускай яго, а я паспрабую злавіць! Ну, давайте!» Рон нырнуў, Герміёна ракетаю знялася ўверх, ключ ухіліўся ад абодвух, і Гары імкліва рынуўся за ім. Ключ на высокай хуткасці паляцеў да сцяны, Гары нахіліўся наперад і са страшным хрустам прыціснуў здабычу да каменнай сцяны адной рукой. Радасныя крыкі Рона і Герміёны рэхам адбіліся ад высокіх сцен залы. Яны хутка прызямліліся, і Гары пабег да дзвярэй з ключом, які адчайна вырываўся з рук. Ён сілай уставіў ключ у замок і павярнуў. Спрацавала. У той момант, калі замок пстрыкнуў і адчыніўся, ключ пырхнуў з патрапаным выглядам, бо лавілі яго ўжо двойчы. «Гатовыя?» – спытаў Гары, паклаўшы далонь на ручку дзвярэй. Сябры кіўнулі. Гары адчыніў дзверы. У наступнай зале было так цёмна, што спачатку дзеці нічога не ўбачылі. Але калі яны ступілі ўнутр, пакой нечакана запоўніўся святлом, і перад імі адкрылася незвычайнае відовішча. Яны стаялі на краі вялізнай шахматнай дошкі, ззаду чорных фігур з чорнага каменя, якія былі значна вышэйшыя за іх. Насупраць, на іншым краі дошкі, узвышаліся белыя фігуры. Гары, Рон і Герміёна злёгку здрыгануліся. У белых фігур адсутнічалі твары. «І што мы павінны рабіць?» – прашаптаў Гары. «Гэта ж відавочна», – сказаў Рон. «Мы павінны перайсці дошку, гуляючы ў шахматы». За белымі фігурамі былі бачныя наступныя дзверы. «Як?» – нервова спытала Герміёна. «Мне падаецца», – сказаў Рон, – «мы павінны стаць фігурамі». Ён падышоў да чорнага каня і дакрануўся да яго. Конь адразу ж ажыў і пачаў біць капытом. Рыцар, які сядзеў на кані, схіліў пакрытую шлемам галаву і паглядзеў на Рона. «Каб перайсці на той бок, мы павінны далучыцца да вас?» Чорны рыцар кіўнуў. Рон павярнуўся да сяброў. «Дайце падумаць», – прагаварыў ён. «Мабыць, нам трэба заняць 3 месцы чорных фігур». Пакуль Рон думаў, Гары з Герміёнай стаялі моўчкі. Нарэшце Рон сказаў: «Вы толькі не крыўдуйце, але вы абодва дрэнна гуляеце ў шахматы». «Мы не крыўдуем», – хутка сказаў Гары. «Ты, галоўнае, кажы, што рабіць». «Гары, ты зоймеш месца слана, а ты, Герміёна, станеш на месца той ладдзі. А ты?» «А я буду канём», – вырашыў Рон.
Здавалася, шахматныя фігуры уважліва слухалі, таму што з гэтымі словамі конь, ладдзя і слон развярнуліся спінамі да белых і пайшлі прэч з дошкі, пакінуўшы 3 пустыя клеткі, якія занялі Гары, Рон і Герміёна. Пачынаюць заўсёды белыя, Рон угледзеўся ў стройныя рады саперніка. Сапраўды, глядзіце, белая пешка перайшла на 2 клеткі бліжэй. Рон пачаў кіраваць чорнымі фігурамі. Яны моўчкі перамяшчаліся туды, куды ён загадваў. У Гары дрыжэлі калені. Што, калі яны прайграюць? Гары, перайдзі на 4 клеткі направа па дыяганалі. Калі збілі іх другога коня, у сяброў быў шок. Белая каралева скінула рыцара на зямлю і адвалакла яго прэч з дошкі, дзе ён і застаўся ляжаць тварам уніз. «Мне давялося», – апраўдваўся Рон, дрыжучы. «Зараз ты, Герміёна, можаш вольна браць таго слана. Давай!» Кожны раз, калі яны гублялі сваіх, белыя не праяўлялі літасці. Неўзабаве уздоўж сцяны вырасла груда чорных фігур. Двойчы Рон ледзь не прапусціў момант, калі Гары і Герміёна аказваліся ў небяспецы. Сам ён насіўся па дошцы і ўзяў амаль столькі ж белых фігур, колькі тыя ўзялі чорных. «Яшчэ крыху», – прамармытаў ён раптам. «Дайце падумаць, дайце падумаць». Белая каралева павярнула да яго свой пусты твар. «Так», – сказаў Рон ціха, – «гэта адзіны спосаб. Я павінен падставіць сябе». «Не!» – закрычалі Гара і Герміёна. «Гэта ж шахматы!» – рэзка абарваў Рон. «Трэба нечым ахвяраваць. Калі я пайду на клетку наперад, каралева мяне з'есць. Але ты, Гары, паставіш мат каралю. Але ты хочаш спыніць Снейпа або не? Рон, слухай, калі ты не паспяшаешся, ён дастане камень». Альтэрнатывы не было. «Гатовыя?» – паклікаў Рон, бледны, але рашучы. «Я пайшоў. І не марудьце, калі выйграеце». Ён ступіў наперад, і белая каралева накінулася на яго. Яна моцна стукнула Рона па галаве сваёй каменнай рукой, і ён зваліўся на падлогу. Герміёна закрычала, але не сышла са сваёй клеткі. Белая каралева адцягнула Рона ў бок. Ён, падаецца, быў у непрытомнасці. Дрыжачы, Гары перайшоў на 3 клеткі налева. Белы кароль сцягнуў з сябе карону і кінуў яе да ног Гары. Чорныя выйгралі. Шахматныя фігуры расступіліся і пакланіліся, вызваліўшы дарогу да дзвярэй. Кінуўшы апошні адчайны погляд на Рона, Гары і Герміёна прайшлі ў дзверы і апынуліся ў наступным калідоры. «А што, калі ён?» «З ім усё будзе ў парадку», – сказаў Гары, імкнучыся пераканаць самога сябе. «Як ты думаеш, што далей?» «Мы ўжо прайшлі спраут, гэта быў капкан д'ябла, Флітвік, напэўна, зачараваў ключы, МакГонагал ажывіла шахматныя фігуры, застаюцца заклінанні Квірала і Снейп». Яны падышлі да наступных дзвярэй. «Ну што?» – прашаптаў Гары. «Пайшлі». Гары штурхнуў дзверы. Ноздры напоўніў агідны пах, які прымусіў іх абодвух закрыць насы мантыямі. Іх вочы заслязіліся, але яны разгледзелі перад сабою распасцёртага на падлозе троля. Ён быў нават буйнейшы за таго, з якім ім давялося дужацца. Троль ужо астыў. На галаве ў яго была крывавая рана. «Якое шчасце, што нам не трэба з ім змагацца», – прашаптаў Гары, пераступаючы праз масіўныя ногі. «Хадзем, дыхаць немагчыма». Ён адчыніў наступныя дзверы, прычым яны ледзьве асмеліліся зірнуць, што далей, але нічога страшнага не было, бо толькі стол з 7 бутэлечкамі рознай формы, якія стаялі радком, быў там. «Работа Снейпа», – сказаў Гары. «Што трэба рабіць?» Яны пераступілі праз парог, і тут жа за спінамі ўспыхнула полымя. Гэта было незвычайнае полымя, а пурпурнае. У тую ж секунду дзверы наперадзе ахапілі языкі чорнага полымя. Дзеці апынуліся ў пастцы. «Глядзі!» Герміёна схапіла скрутак паперы, які ляжаў побач з бутэлечкамі. Гары зазірнуў ёй за плячо і прачытаў:
Перад вамі небяспека, яе вы абралі раней. Дзве з нас дапамогуць, шукайце хутчэй. Адна з 7 правядзе вас наперад, другая падкажа дарогу назад. З 2 з нас крапіўны сок, атрута ў астатніх 3. Не хочаш памерці? Асцерагайся. 4 падказкі дапамогуць табе. Дзе б не была атрута, ад соку яна будзе злева. У 2 крайніх розны смак яны не вядуць наперад. У самай вялікай і ў самай малой не смерць унутры. Адное і тое злева і справа, у другой паглядзі. 4 падказкі. Выбар зрабі. Жыццё дарагое, ты смерць падмані. Герміёна шумна ўздыхнула, і Гары са здзіўленнем убачыў, што яна ўсміхаецца. Самае апошняе, што ён мог чакаць у гэтай сітуацыі. «Геніяльна!» – з захапленнем сказала Герміёна. «Гэта не магія, гэта логіка. Многія вялікія чараўнікі яе не мелі. Яны маглі б застацца тут назаўсёды». «Як і мы, хіба не?» «Вядома не», – сказала Герміёна. «Усё, што нам патрэбна тут, у скрутку. 7 бутэлечак, у 3 яд, у 2 сок. Адна з іх правядзе нас праз чорны агонь, і яшчэ адна дазволіць прайсці назад, скрозь пурпурнае полымя. Але як пазнаць, якую піць? Дай мне хвілінку падумаць». Герміёна некалькі разоў прачытала верш. Пахадзіла туды-сюды ўздоўж бутэлечак, мармучачы пад нос і тыкаючы пальцам. Нарэшце яна пляснула ў далоні. «Ёсць!» – абвясціла яна. «Самая маленькая бутэлечка правядзе нас скрозь чорнае полымя да каменя». Гары паглядзеў на маленькую бутэлечку. «Тут толькі на аднаго?» – сказаў ён. «Паглядзі, не больш за 1 глыток». Яны пераглянуліся. «А якая дапаможа вярнуцца скрозь пурпурнае полымя?» Герміёна паказала на крайнюю справа круглую бутэлечку. «Вось ты з яе і глыні», – сказаў Гары. «Сапраўды, вярніся і прывядзі да прытомнасці Рона. Хапайце мётлы ў тым пакоі, дзе ключы, яны вынесуць вас да дзвярэй у падлозе і міма пушка. Ідзіце прама ў савятню, адпраўце Хедвіг да Дамблдара, ён нам патрэбны. Я пастараюся затрымаць Снейпа на некаторы час, але, зразумела, я яму не сапернік. Але, Гары, што калі з ім сам ведаеш хто?» «Што ж, аднойчы мне пашанцавала», – сказаў Гары, паказаўшы на шрам. «Можа, яшчэ раз пашанцуе». Вусны Герміёны задрыжэлі, і яна раптам кінулася да Гары і абвіла яго шыю рукамі. «Герміёна! Гары, ведаеш, ты вялікі чараўнік!» «Не такі добры, як ты», – вельмі збянтэжана прамарытаў Гары, калі Герміёна яго адпусціла. «Я?» – усклікнула Герміёна. «А што? Што я? Кніжкі! Плюс кемлівасць, а ёсць значна больш важныя рэчы. Сяброўства і адвага. О, Гары, будь асцярожны». «Найперш ты», – сказаў Гары. «Ты абсалютна ўпэўнена, што правільна зразумела загадку». «Абсалютна», – адказала Герміёна. Яна зрабіла вялікі глыток з круглай бутэлечкі і здрыганулася. «Не атрута?» – заклапочана спытаў Гары. «Не, але гэта як лёд. Ну, ідзі хутчэй, пакуль яно дзейнічае». «Удачы і беражы сябе, ідзі». Герміёна павярнулася і ўвайшла прама ў пурпурны агонь. Гары глыбока ўдыхнуў і ўзяў у рукі самую маленькую бутэлечку. Ён павярнуўся тварам да чорных языкоў полымя. «Я іду», – вымавіў ён і залпам асушыў бутэлечку. І на самай справе яму здалося, што цела ператварылася ў лёд. Гары паставіў бутэлечку на месца і пайшоў наперад. Ён абхапіў сябе рукамі, убачыў, як чорныя языкі полымя ліжуць яго цела, але не адчуў гэтага. У нейкае імгненне ён нічога не бачыў, акрамя агню, а затым апынуўся за ім у апошняй зале. Там ужо нехта знаходзіўся, але гэта быў не Снейп.
і нават не Волдеморт. Чалавек з двума тварамі. Гэта быў Квірл. Вы? Уразіўся Гары. Квірл усміхнуўся, і твар у яго зусім не крывіўся. Я, адказаў ён спакойна. Я ўсё думаў, ці сустрэнемся мы тут, Поттер. Але я думаў, Снейп. Северус, засмяяўся Квірл. Гэта быў не яго звычайны нервовы дрыготкі дыскант, наадварот, рэзкі і халодны. Так, Северус падыходзіць на гэтую ролю, ці не праўда? Так удала, што ён усё кружыў вакол мяне, як кажан-пераростак. У параўнанні з ім хто б стаў падазраваць няшчаснага заіку прафесара Квірла? Гары ўсё не мог уцяміць. Гэта не можа быць праўдай. Але Снейп спрабаваў забіць мяне. Не, гэта я спрабаваў забіць цябе. На тым матчы па квідычы ваша сяброўка міс Грэйнджер так спяшалася падпаліць Снейпа, што выпадкова збіла мяне з ног і перашкодзіла майму зрокаваму кантакту з табой. Яшчэ некалькі секунд, і я скінуў бы цябе з мятлы. Я справіўся б і раней, калі б Снейп не мрамытаў мне свае контрзаклінанні, каб выратаваць цябе. Снейп хацеў мяне выратаваць? Вядома, холадна пацвердзіў Квірл. Як ты думаеш, навошта яму спатрэбілася судзіць наступны матч? Ён хацеў прасачыць, каб я не зрабіў другую спробу. Смешна, на самай справе. Мог бы не хвалявацца. У прысутнасці Дамблдара я не мог нічога зрабіць. Астатнія настаўнікі палічылі, што Снейп хоча перашкодзіць Грыфіндору перамагчы. Гэта вельмі пашкодзіла яго рэпутацыі, а галоўнае, ён дарма патраціў час. Бо я ўсё роўна заб'ю цябе сёння. Квірл пстрыкнуў пальцамі, ніадкуль з'явіліся вяроўкі, і яны моцна скруцілі Гары. Вы вельмі цікаўныя, такіх нельга пакідаць у жывых. Насіцца па школе ў Хэллоуін. Напэўна, вы бачылі мяне, калі я хадзіў глядзець, якім чынам ахоўваецца камень. Гэта вы ўпусцілі троля? Зразумела. У мяне дар у дачыненні да троляў. Ты, пэўна, бачыў, што я зрабіў з адным у тым пакоі па дарозе сюды? На жаль, пакуль усе ганяліся за тролем, Снейп, ён уже тады падазраваў мяне, адправіўся адразу на 3-й паверх, каб перашкодзіць мне. Мала таго, што троль не забіў цябе, дык яшчэ і гэты трохгаловы сабака не здолеў адкусіць Снейпу нагу, як мае быць. А зараз ціха чакайце, Поттер. Мне трэба даследаваць гэтае цікавае люстэрка. Толькі зараз Гары зразумеў, што стаяла за спінаю Квірла. Гэта было люстэрка Яннадаш. З дапамогай гэтага люстэрка можна знайсці камень, прамармытаў Квірл, пастукаўшы раму. Чаго яшчэ чакаць ад Дамблдара? Але ён у Лондане, а калі вернецца, я буду ўжо далёка. Усё, што змог прыдумаць Гары, было прымусіць Квірла размаўляць, каб адцягнуць яго ўвагу ад люстэрка. Але я бачу вас са Снейпам у лесе, выпаліў ён. Так, ляніва пагадзіўся Квірл і схаваўся за люстэркам, каб агледзець яго ззаду. Ён раскусіў мяне да таго часу і ўсё хацеў высветліць,
наколькі далёка я зайшоў. Ён увесь час мяне падазраваў. Спрабаваў мяне напалохаць, як быццам гэта ў яго сілах. Калі на маім баку сам лорд Валдеморт. Квірл выйшаў за люстэрка і прагна ўтаропіўся ў яго. Я бачу камень. Я ўручаю яго майму гаспадару. Але дзе ж ён? Гары змагаўся з вяроўкамі, але яны не паддаваліся. Яму неабходна перашкодзіць Квірлу засяродзіцца на люстэрку. А мне заўсёды здавалася, што Снейп мяне ненавідзіць. Сапраўды, пацвердзіў Квірл, яшчэ як ненавідзіць. Ён жа вучыўся ў Хогварце разам з тваім бацькам. Хіба ты не ведаў? Яны не пераносілі адно аднаго. Але ён ніколі не хацеў тваёй смерці. Я чуў, як вы рыдалі некалькі дзён таму. Я думаў, Снейп пагражаў вам. Упершыню за ўвесь час страх скрывіў твар Квірла. Часам, сказаў ён, мне цяжка выконваць распараджэнні майго гаспадара. Ён вялікі чараўнік, а я слабы. Вы маеце на ўвазе, што ён быў у класе разам з вамі? Ахнуў Гары. Ён заўсёды са мной, куды б я не пайшоў, ціха адказаў Квірл. Я сустрэў яго, калі падарожнічаў па свеце. Я быў тады дурны юнак з вельмі недарэчнымі меркаваннямі пра дабро і зло. Лорд Валдеморт паказаў мне, як я памыляўся. Няма ні дабра, ні зла, ёсць толькі магутнасць, і ёсць тыя, хто надта слабыя, каб шукаць яе. З таго часу я верна служу яму, хоць шмат разоў падводзіў яго. За гэта ён бываў са мной строгі. Квірл раптам здрыгануўся. Мой гаспадар не з тых, хто лёгка даруе памылкі. Калі ў мяне не атрымалася скрасці камень з Грынготца, ён быў вельмі незадаволены. Ён пакараў мяне і вырашыў пільна сачыць за мной. Голас Квірла станавіўся ўсё цішэй і ўрэшце зусім сціх. Гары успомніў свой паход у крывы завулак. Як ён не здагадаўся! Ён жа бачыў Квірла ў той самы дзень і нават вітаўся з ім за руку ў дзіравым катле. Квірл ледзь чутна выялаўся. Не разумею. Камень у самім люстэрку? Разбіць яго, ці што? Мозг Гары ліхаманкава працаваў. Чаго я хачу зараз больш за ўсё на свеце, думаў ён, дык гэта знайсці камень раней за Квірла. Таму, калі я пагляджу ў люстэрка, то ўбачу, як яго знаходжу. Гэта значыць, убачу, дзе ён схаваны. Але як паглядзець у яго так, каб Квірл не здагадаўся, што я задумаў? Нешта залатое ўспыхнула над ім. Сніч! Ён паспрабаваў схапіць мяч, але рукі былі вельмі цяжкія. Ён міргнуў. Гэта быў зусім не сніч. Гэта былі акуляры. Дзіўна. Ён зноў міргнуў. Усмешлівы твар Альбуса Дамблдора уплыў у поле зроку. «Добрый дзень, Гары», — сказаў Дамблдор. Гары утаропіўся на яго і раптам успомніў. «Сэр, камень, гэта Квірл, камень у яго, хутчэй, сэр». «Супакойцеся, дарагі хлопчык, вы крыху адсталі ад жыцця», — ласкава сказаў Дамблдор. «Камень не ў Квірла». «А ў каго, сэр, я...» «Гары, супакойцеся, калі ласка, а то мадам Помфры выкіне мяне адсюль». Гары праглынуў сліну і агледзеўся. Ён зразумеў, што знаходзіцца ў бальнічным крыле. Ён ляжыць у ложку,
з белымі прасцінамі, а побач на століку ляжыць гара прысмакаў. Падобна, што нехта вынес палову магазіна ласункаў. Пачастункі ад тваіх сяброў і прыхільнікаў, засвяціўся Дамблдар. Тое, што адбылося паміж табой і прафесарам Квірлам у падзямеллі, поўны сакрэт, таму натуральна, што ведае ўся школа. Наколькі мне вядома, твае сябры, містер Фред і містер Джордж Уізлі, адказныя за пасылку, у якой было сядзенне ад унітаза. Не сумняваюся, яны хацелі вас пацешыць. Мадам Помфры, аднак, палічыла, што гэта негігіенічна і канфіскавала яго. Колькі я ўжо тут? 3 дні. Містер Рональд Уізлі і міс Грэйнджер будуць вельмі радыя даведацца, што вы ачунялі. Яны вельмі хваляваліся. Але, сэр, камень... Бачу, вашу увагу проста не цягнуць. Добра, камень. Прафесар Квірл не змог забраць камень у вас. Я вярнуўся своечасова, каб прадухіліць гэта. Хаця павінен сказаць, вы і самі нядрэнна спраўляліся. Вы былі там? Вы атрымалі саву ад Герміёны? Верагодна, мы размінуліся ў паветры. Ледзь дабраўшыся да Лондона, я зразумеў, што месца, дзе я сапраўды павінен быць, гэта тое, якое я толькі што пакінуў. Я прыбыў акурат у час, каб адцягнуць ад вас Квірла. Дык гэта былі вы. Я баяўся, што спазніўся. Вы амаль спазніліся. Я больш не мог яго затрымліваць. Не камень, хлопча. Вы. Прыкладзеныя намаганні ледзь не забілі вас. На адзін жудасны момант я падумаў, што так і адбылося. Што тычыцца каменя, дык ён знішчаны. Знішчаны, бездапаможна перапытаў Гары. А як жа ваш сябар, Нікалас Фламель? Ах, дык вы ведаеце пра Нікаласа, задаволена адзначыў Дамблдар. Вы працуеце як мае быць, ці не так? Ну, мы з Нікаласам крыху пагаварылі і вырашылі, што так будзе лепш. Але гэта значыць, што ён і яго жонка памруць? Хіба не так? У іх хопіць эліксіру, каб прывесці ў парадак справы, а пасля... Так, яны памруць. Дамблдар усміхнуўся, заўважыўшы здзіўленне на твары Гары. Я ўпэўнены, што для такога маладога чалавека, як вы, гэта здаецца неверагодным, але для Нікаласа і Пірэнеллы гэта як пайсці спаць пасля вельмі доўгага дня. Урэшце, для высокаарганізаванага розуму смерць — гэта новая цудоўная прыгода. Разумееце, камень на самай справе не такая ўжо каштоўная рэч. Мець столькі грошай і столькі гадоў жыцця, колькі захочаш. Дзве гэтыя рэчы выбрала б большая колькасць людзей. Бяда ў тым, што людзі майстры выбіраць найгоршае. Гары ляжаў, не знаходзячы слоў для адказу. Дамблдар крыху памурлыкаў сабе пад нос і усміхнуўся, паглядзеўшы на столь. «Сэр», — звярнуўся да яго Гары, — «я тут падумаў, нават калі каменя больш няма, вал... Я хацеў сказаць, вы ведаеце, хто... Завіце яго Волдеморт, Гары. Заўсёды называйце рэчы сваімі імёнамі. Страх перад імем узмацняе страх перад самой рэччу». «Так, сэр, дык Волдеморт будзе шукаць іншыя спосабы вярнуцца, праўда? У сэнсе, ён жа не знік?» «Не, Гары, не знік. Ён усё яшчэ недзе там. Магчыма, шукае сабе якое-небудзь новае цела, каб пасяліцца ў ім. Ён зусім жывы, а таму яго нельга забіць. Ён пакінуў Квірла паміраць, бо не ведае жалю ні да паслядоўнікаў, ні да ворагаў. Тым не менш, Гары,
вам здаецца, што вы толькі адклалі на нейкі тэрмін яго вяртання да магутнасці. У наступны раз нехта іншы таксама будзе гатовы змагацца у, на першы погляд, пройгрышнай бітве. І тады, калі вяртанне затрымаецца зноў і зноў, чаму не, ён можа ніколі не вярнуць былую магутнасць. Гары кіўнуў, галава тут жа забалела, і ён больш ёй не трос. Затым ён сказаў: «Сэр, ёсць яшчэ нешта, што я хацеў бы ведаць, калі можна. Я хачу ведаць праўду пра... праўду». Дамблдор уздыхнуў. Гэта прыгожая і адначасова жудасная рэч, таму да яе варта ставіцца вельмі асцярожна. Аднак я адкажу на вашыя пытанні, калі ў мяне не будзе добрых падстаў не рабіць гэта, таму прашу, прабач мне. Безумоўна, ілгаць я не буду. Добра. Валдэморт сказаў, што ён забіў маю маці толькі таму, што яна спрабавала спыніць яго, каб ён мяне не забіў. Але навошта ён хацеў забіць мяне з самага пачатку? Гэтым разам Дамблдор уздыхнуў яшчэ глыбей. На жаль. На першае ж пытанне я не магу адказаць. Не сёння, не зараз. Калі-небудзь вы абавязкова даведаецеся, а пакуль пакіньце гэтыя думкі, Гары. Калі вы пасталееце. Я ведаю, што надакучыла чуць гэта, калі вы будзеце гатовыя, вы пра ўсё даведаецеся. Гары зразумеў, што спрачацца не мае сэнсу. А чаму Квірл не мог да мяне дакрануцца? Ваша маці загінула, ратуючы вас. Калі ёсць на свеце нешта, чаго Валдэморт не разумее, дык гэта любоў. Ён не ўсведамляе, што любоў такой сілы, якую мела да вас маці, пакідае свой след. Не шрам, яго нельга ўбачыць. Калі нехта любіць вас так моцна, ён нават пасля смерці абараняе сваёй любоўю вечна. Яна ў вашай скуры. І таму Квірл, поўны нянавісці, сквапнасці, злосці, падзяліўшыся душой з Валдэмортам, не мог дакрануцца да вас. Для яго гэта была пакута дакрануцца да такога добрага. Дамблдор раптам вельмі зацікавіўся птушкай на падаконніку. Гэта дало Гары магчымасць прасцінай выцерці слёзы. Калі да яго вярнуўся голас, ён спытаў: «А плашч-невідзімка, вы ведаеце, хто даслаў яго мне?» «Ах, плашч. Так здарылася, што ваш бацька пакінуў яго мне. Я вырашыў, што ён можа вам спадабацца». Дамблдор падміргнуў. «Карысная рэч. У свой час ваш бацька, апрануўшы яго, пераважна прабіраўся на кухню і цягаў ежу, калі тут вучыўся. І вось яшчэ што. Квірл сказаў, што Снейп... Прафесар Снейп, Гары. Так, Квірл сказаў, што ён ненавідзіць мяне таму, што ненавідзеў майго бацьку. Гэта праўда? Скажам, яны і сапраўды не выносілі адно аднаго. Прыкладна, як вы і містер Малфой. А потым ваш бацька зрабіў учынак, за які Снейп не мог яму прабачыць. Што? Ён выратаваў Снейпу жыццё. Што? Так, пацвердзіў Дамблдор летуценна. Забаўна, як працуе мозг у людзей. Прафесар Снейп не можа вынесці, што застаўся вінаваты вашаму бацьку. Я не сумняваюся, ён так абараняў цябе на працягу ўсяго гэтага навучальнага года, бо лічыў, што такім чынам можа вярнуць пазыку вашаму бацьку. А потым ён зможа спакойна ненавідзець памяць пра вашага бацьку. Гары паспрабаваў зразумець гэта, але кроў застукала ў галаве, і ён спыніўся. І, сэр,
ёсць яшчэ адна рэч. Толькі адна. Як я дастаў камень з люстэрка? Я рады, што вы спыталі мяне. Гэта была адна з маіх самых выдатных ідэй. І, паміж намі кажучы, гэта яшчэ мякка сказана. Разумееце, толькі той, хто хацеў знайсці камень, знайсці, а не выкарыстаць, мог атрымаць яго. У адваротным выпадку ён бачыў бы, як здабывае золата або п'е эліксір жыцця. Часам я сам сябе здзіўляю. Але хопіць пытанняў, лепш звярні ўвагу на гэтыя цукеркі. Ледзянцы ўсіх смакаў Берці Боц. У юнацтве мне не пашчасціла. Трапіўся ледзянец са смакам ірвоты, пасля чаго яны мне перасталі падабацца. Але мяркую, будзе лепш, калі я з'ем гэты, колеру ірыскі, праўда? Ён усміхнуўся і закінуў у рот залаціста-карычневы ледзянец. Затым ён папярхнуўся і сказаў: «На жаль, вушная сера». Мадам Помфры была вельмі прыемная, але надзвычай строгая жанчына. «Яшчэ 5 хвілін», – маліў Гары. «Ні ў якім разе. Вы ж упусцілі прафесара Дамблдора». «Сапраўды, бо ён дырэктар, зусім іншая справа. Вам трэба адпачываць». «Я і адпачываю. Глядзіце, ляжу і ўсё такое. Ну, мадам Помфры». «Ну, добра», – здалася яна, «але толькі 5 хвілін». І яна упусціла Рона і Герміёну. «Гары!» Герміёна гатовая была кінуцца на яго з абдымкамі, але Гары быў рады, што яна стрымалася, бо галава яшчэ вельмі балела. «О, Гары, мы былі ўпэўненыя, што...» Дамблдор так хваляваўся. «Уся школа толькі пра гэта і гаворыць», – сказаў Рон. «А што здарылася насамрэч?» Гэта якраз быў адзін з тых рэдкіх выпадкаў, калі праўдзівая гісторыя была больш дзіўная і загадкавая, чым дзікія чуткі. Гары распавёў сябрам пра ўсё: пра Квірла, пра люстэрка, пра камень, пра Валдэморта. Рон і Герміёна аказаліся выдатныя слухачы, яны ахалі ў правільных месцах, а калі Гары распавёў ім, што хавалася пад турбаном Квірла, Герміёна гучна ўскрыкнула. «Значыць, каменя больш няма?» – спытаў Рон урэшце. «І Фламель памрэ?» Я таксама гэта спытаў у Дамблдора, але ён сказаў, як там, для высокаарганізаванага розуму смерць – гэта цудоўная новая прыгода. Я заўсёды казаў, што Дамблдор троху таго. Уразіўся Рон ад таго, што яго герой такі вар'ят. «А што здарылася з вамі?» – спытаў Гары. «Ну, я вярнулася назад, нармальна», – сказала Герміёна. «Прывяла Рона ў прытомнасць. Гэта заняло пэўны час, і мы панесліся ў савятню, каб звязацца з Дамблдорам. Але тут сустрэліся з ім у холе. Ён ужо ўсё ведаў, бо толькі спытаў: Гары пайшоў за ім, так? І кінуўся на 3-й паверх». «Як ты лічыш, ён хацеў, каб ты гэта зрабіў?» – спытаў Рон. «Даслаў плашч-невідзімку твайго бацькі?» «Ну», – узарвалася Герміёна, «калі ён ведаў, у сэнсе, гэта жах, бо цябе маглі забіць». «Зусім не», – задуменна сказаў Гары. «Ён дзіўны чалавек, Дамблдор. Я думаю, у нейкім сэнсе ён хацеў даць мне шанс. Я думаю, ён ведае амаль усё, што тут адбываецца, разумееце? Я мяркую, ён не горш за нас ведаў, што мы хацелі зрабіць, і замест таго, каб спыніць, ён даў нам дастаткова ведаў, каб дапамагчы. Не думаю, што ён выпадкова дазволіў мне даведацца, як працуе люстэрка. Быццам ён лічыў, што я маю права сустрэцца з Валдэмортам тварам да твару, калі змагу...» «Ага, Дамблдор зусім таго», – сказаў Рон з гонарам. «Слухай, трэба, каб ты дазаўтра паправіўся і трапіў на свята ў гонар канца навучальнага года. Усе балы ўжо заробленыя. Слізерин выйграў, вядома.
Ты прапусціў апошні матч па квідычы, і Рэйвенкло нас размазаў без цябе. Але стравы будуць смачныя. У гэты момант замітусілася мадам Помфры. У вас было амаль 15 хвілін, а зараз прэч, строга сказала яна. Пасля добрага начнога сну Гары адчуваў сябе амаль у норме. «Я хочу пайсці на свята», — сказаў ён мадам Помфры, якая папраўляла на століку шматлікія скрынкі з цукеркамі. «Я магу, правда?» «Прафесор Дамблдор лічыць, што вам можна дазволіць», — суха адказала яна, быццам паводле яе меркавання, прафесор Дамблдор не разумее, наколькі небяспечныя могуць быць святы. «І у вас яшчэ адзін наведвальнік». «О, добра», — сказаў Гары. «Хто гэта?» У гэты момант у дзверы бачком праціснуўся Хагрыд. Як заўсёды ў памяшканні ён выглядаў большы, чым належыць. Ён сеў побач з Гары, зірнуў на яго і зарыдаў. «Гэта я вінаваты ва ўсім», — усхліпываў Хагрыд, закрыўшы твар рукамі. «Я распавёў гэтаму злому нягодніку, як прайсці міма пушка. Гэта адзінае, чаго ён не ведаў. А я сказаў яму: ты мог загінуць з-за яйка дракона. Больш ніколі не буду піць. Мяне трэба выгнаць, каб я жыў у маглаў». «Хагрыд!» — усклікнуў Гары, шакіраваны тым, як той скалынаецца ад гора і раскаяння, а вялізныя слёзы сцякаюць у бараду. «Хагрыд! Ён усё роўна даведаўся б! Гэта ж Волдеморт! Ён даведаўся б, нават калі б ты нічога не сказаў бы!» «Ты мог загінуць!» — усхліпываў Хагрыд. «І не гавары імя!» «Волдеморт!» — крыкнуў Гары так, што Хагрыд ад шоку перастаў плакаць. «Я яго бачыў, і я заву яго па імені. Калі ласка, узбадзёрся, Хагрыд, мы выратавалі камень, яго больш няма, ён не зможа выкарыстаць яго. З'ясі шакаладную жабку, у мяне іх шмат». Хагрыд выцер нос далонню і сказаў: «Дарэчы, успомніў, у мяне для цябе падарунак». «Не сэндвіч з гарнастаем, праўда?» — устрывожыўся Гары, і Хагрыд слаба засмяяўся. «Не, Дамблдор даў мне учора выхадны, каб я яго дарабіў. Вядома, ён павінен быў звольніць мяне у любым выпадку. Вось». Здавалася, гэта кніга ў прыгожай скураной вокладцы. Гары з цікавасцю разгарнуў яе. Там было поўна чароўных фатаграфій. З кожнай старонкі усміхаліся і махалі рукамі яго маці і бацька. «Даслаў соў да ўсіх школьных прыяцеляў тваіх бацькоў, прасіў фотаздымкі. У цябе ж ніводнага няма. Ну што, падабаецца?» Хлопчык не мог гаварыць, але Хагрыд усё зразумеў. Гары спусціўся на свята ў гонар заканчэння навучальнага года апошні. Яго затрымала спрэчка з мадам Помфры, якая настойвала на апошнім аглядзе, і таму вялікая зала была поўная. Яе аформілі ў колеры Слізерына, зялёны і срэбны, у знак таго, што каледж 7-мы год запар выйграў кубак школы. За галоўным сталом вісеў на сцяне вялізны сцяг з выявай змяі Слізерына. Калі Гары ўвайшоў, раптам усе змоўклі, а потым адначасова гучна загаманілі. Ён праслізнуў на месца паміж Ронам і Герміёнай за сталом Грыфіндора і паспрабаваў не звяртаць увагі на тое, што ўсе ўсталі, каб паглядзець на яго. На шчасце, праз момант з'явіўся Дамблдор. Балбатня сціхла. «Вось яшчэ адзін год прайшоў», — радасна пачаў Дамблдор. «Я павінен патурбаваць вас банальнымі глупствамі старога перад тым, як мы ўсадзім зубы ў вельмі смачныя стравы. Які быў год! Спадзяюся, вашыя галовы за гэты час сталі паўнейшыя, чым былі.
У вас наперадзе цэлае лета, каб яны зноў сталі цудоўныя і пустыя, да таго, як пачнецца Новы год. Наколькі я разумею, трэба ўручыць школьны кубак. Балы размеркаваліся наступным чынам. На 4-м месцы Гриффіндор 312 балаў, на 3-м Хафлпаф 352, Рейвенкло набраў 426 і Слізерин 472 балы. Са слізеринскага стала пачуўся шквал апладысментаў і вітальных крыкаў. Гары ўбачыў, як Драка Малфой стукае срэбным кубкам па стале. Гэта было брыдкае відовішча. Так, выдатна, Слізерин, пахваліў Дамблдор. Аднак нам неабходна прыняць да ўвагі апошнія падзеі. Зала замерла. Усмешкі на тварах слізерынцаў крыху згаслі. У апошнюю хвіліну у мяне з'явіліся некалькі балаў, якія трэба налічыць. Дайце падумаць. Так. Першаму містеру Рональду Візлі. Рон пачырванеў і стаў падобны да вельмі апаленай рыдыскі. За лепшы шахматны турнір, якога не бачыў Хогвартс, я налічваю Грыффіндору 50 балаў. Ад радасных крыкаў грыфіндорцаў, здавалася, задрыжэлі зоркі. Чуваць было, як Персі паведамляе астатнім старстам: «Гэта мой брат, малодшы брат, выйграў гіганцкія шахматы МакГонагал». Нарэшце зноў усё сціхла. Другой міс Герміёне Грэйнджер. За выкарыстанне халоднай логікі перад тварам агню я налічваю Грыффіндору 50 балаў. Герміёна схавала твар у далонях. Гары падазраваў, што яна расплакалася. Грыфіндорцы злева і справа за сталом былі не ў сабе. У іх стала больш на 100 балаў. Трэцяму містеру Гаррі Поттеру, сказаў Дамблдор. Настала мёртвая цішыня. За чыстую мужнасць і выдатную адвагу я ўзнагароджваю Грыффіндор 60 баламі. Шум быў аглушальны. Тыя, хто мог лічыць, крычалі да хрыпаты, што ў Грыффіндора зараз 472 балы, роўна столькі ж, колькі ў Слізерина. Яны зраўнялі лік. Калі б Дамблдор толькі даў Гары яшчэ 1 бал, Дамблдор узняў руку. Зала паступова сціхла. «Адвага бывае рознай», сказаў Дамблдор з усмешкай. «Трэба быць вельмі смелым, каб змагацца з ворагамі, але столькі ж смеласці патрабуецца, каб змагацца з сябрамі». Такім чынам я ўзнагароджваю 10 баламі містера Невіла Лангботтама. Калі б нехта ў гэты момант знаходзіўся б ля вялікай залы, ён мог бы падумаць, што там адбыўся нейкі выбух. Настолькі гучна лікаваў Грыффіндор. Гары, Рон і Герміёна ўсталі і віталі Невіла радаснымі крыкамі, а той, збялелы ад шоку, знік у натоўпе студэнтаў, якія кінуліся яго абдымаць. Ён яшчэ ні разу не прынёс Грыффіндору ніводнага бала. Гары ўсё яшчэ апладзіраваў, калі заўважыў Малфая. Ён штурхнуў Рона і паказаў на слізерынца, які не мог выглядаць больш ашаломлена і спалохана, нават калі б на яго наклалі звязвальны праклён. Гэта значыць, Дамблдор перакрыкнуў шквал апладысментаў, бо і Хафлпаф, і Рейвенкло радаваліся краху Слізерина, што нам трэба крыху змяніць афармленне. Ён пляснуў далоні. У імгненне зялёныя драпіроўкі змяніліся пурпурнымі, срэбнае стала залатым, вялізная змяя Слізерина знікла, а яе месца заняў нястрыманы леў Грыффіндора. Снейп з ненатуральнай, вымучанай усмешкай паціснуў руку прафесару МакГонагал. Ён злавіў погляд Гары, і хлопчык зразумеў:
пачуцці Снейпа да яго не змяніліся ні на кроплю. Гэта Гары не хвалявала. Здавалася, жыццё ў школе нармалізуецца ў наступным навучальным годзе, або будзе такое ж нармальнае, як і раней. Гэта быў лепшы вечар у жыцці Гары, лепшы за перамогу ў квідычы, каляды і перамогу над горным тролем. Ён ніколі не забудзе сённяшні вечар. Гары амаль забыў пра тое, што яшчэ не прыйшлі вынікі іспытаў. Да вялікага здзіўлення і Гары, і Рона яны здалі ўсё з добрымі адзнакамі. У Герміёны, зразумела, былі лепшыя адзнакі сярод першакурснікаў. Нават Невіл з цяжкасцю здаў экзамены. Добрая адзнака па гербалогіі кампенсавала дрэнную па зеллях. Усе спадзяваліся, што Гойла, які быў настолькі ж дурны, наколькі подлы, выключыць са школы, але ён таксама прайшоў. Шкада, але, як сказаў Рон, шчасце ніколі не бывае поўнае. І нечакана шафы апусцелі, куфары стаялі спакаваныя, жабу Невіла знайшлі ў куце туалета, дзе яна хавалася. Усім вучням выдалі папярэджанні не ўжываць магію падчас канікул. Кожны раз спадзяюся, што яны забудуць іх раздаць, уздыхнуў Фрэд Уизлі. Хагрид адвёў іх да флатыліі чаўноў, якія пераправілі іх праз возера. Яны селі ў Хогвартс-экспрэс, размаўлялі і смяяліся, елі ледзянцы ўсіх смакаў Берці Ботс, краявіды за вокнамі станавіліся зелянейшыя і чысцейшыя. Праязджалі міма маглаўскіх гарадоў, здымалі чароўныя манты і апраналі курткі і паліто. І нарэшце прыбылі на платформу 9:3 на станцыі Кінгс-Крос. Прайшло даволі шмат часу, пакуль усе студэнты выйшлі з платформы. Маршчыністы стары ахоўнік, які прачнуўся ля турнікета, прапускаў студэнтаў праз выхад па двое і трое, каб яны не прыцягнулі ўвагі, вываліўшыся з трывалай сцяны усе разам і не патрывожылі маглаў. «Вы абодва павінны прыехаць да мяне летам», — сказаў Рон. «Я дашлю вам саву». «Дзякуй», — сказаў Гары. «Мне неабходна нечага чакаць з нецярплівасцю». Людзі штурхалі іх, пакуль яны рухаліся да варот у маглаўскі свет. Некаторыя з іх гукалі: «Всього добрага, Гары! Убачымся, Поттер!» «Усё яшчэ папулярны», — усміхнуўся Рон. «Толькі не там, куды я накіроўваюся. Можаш мне паверыць», — сказаў Гары. Ён, Рон і Герміёна прайшлі скрозь вароты разам. «Вось ён, мама! Вось, глядзі!» Гэта была Джинні Уизлі, малодшая сястра Рона, але яна паказвала не на Рона. «Гарры Поттер!» – пішчала яна. «Глядзі, мама, я бачу!» «Ціха, Джинні, і паказваць пальцам брыдка!» Місіс Уизлі усміхалася ім. «Напружаны быў год?» – спытала яна. «Ой, вельмі», – адказаў Гары. «Дзякую за сметанковую памадку і світер, місіс Уизлі». «Няма за што, даражэнькі». «Ты гатовы?» Гэта быў дзядзька Вернан. Усё яшчэ чырвонатвары, усё яшчэ вусаты, усё яшчэ абураны нахабствам Гары, які цягнуў саву ў клетцы па станцыі, поўнай звычайных людзей. За дзядзькам стаялі цётка Пятуння і Дадлі, у жаху ад аднаго толькі віду Гары. «Вы, напэўна, сваякі Гары!» – усклікнула міссіс Уизлі. «Можна і так сказаць», – адгукнуўся дзядзька Вернан. «Паспяшайся, хлопец, у нас няма часу». І пайшоў. Гары затрымаўся, каб развітацца з Роном і Герміёнай. «Убачымся летам. Спадзяюся, ты добра правядзеш канікулы». Герміёна няўпэўнена паглядзела ўслед дзядзьку Вернану, уражаная тым, што нехта можа быць такі непрыязны. «О, так», – адказаў Гары, і яны здзівіліся, калі яго вусны расцягнуліся ва ўсмешцы. «Яны не ведаюць, што нам нельга чараваць дома. Гэтым летам мы з Дадлі добра пацешымся».